Раздзел 21. Бачыце, спачатку лопаюцца вочы, потым праз вачніцы, праз рот, праз вушы пачынае выкіпаць кроў, галава адкідваецца назад, швы чэрапа разыходзяцца і запальваюцца мазгі, бачыце зеленаватае полымя. Нягледзячы ў вузкую адтуліну печы, перад якой пасадзіў купалу, падрабязна распавядаў пра тое, што ў печы адбывалася дырэктар крэматорыя, які, знаёмячыся, назваўся палкоўнікам Несцярэнкам, а спагада прасіла, за спінай стоячы: «Не глядзі, Янка, не глядзі», і далонькай спрабавала засланіць яму вочы. Такім зеленаватым полымем толькі мазгі гараць, усё астатняе звычайна, як дровы, голасам экскурсавода казаў палкоўнік Несцярэнка, і купала адводзіў руку спагады, не мог адарвацца ад жахлівага відовішча, якое магнетычна прыцягвала. Верхняя частка тулава прыпадымаецца, скрыжаваныя рукі раскідваюцца. Во, вы ажно адхіснуліся, сапраўды, здаецца, нібы жывы згарае у гіене вогненнай. Нас палохаюць, што па смерці ў ёй гарэць будзем, а мы пры жыцці ў ёй гарым. Прагарае грудная клетка, пачынае гарэць сэрца. Шкілет дагарае, але захоўвае форму, пакуль не дагараць вантробы. Лёгкія, страўнік, ныркі, печань. Чамусьці печань апошняя спапяляецца, прычым і ў цвярэзнікаў, і ў п'янтосаў, хоць у апошніх мусіла б раней згараць, праспіртаваная. Вы як, дарэчы, да гэтага? Можам у маім кабінеце вас памянуць. На прапанову палкоўніка купала ніяк не адрэагаваў, маўчаў. Сядзеў і глядзеў на прах, на попел, на тое, што засталося ад жыцця. «Што ж, пасядзіце», — сказаў палкоўнік. «Гэта ўражвае, я вас разумею». Купала ўспомнілася, як у сеніцы, куды пераехалі ягоныя бацькі, калі яму гадоў 7 было, захварэў іхні сабака. 2 дні праскавытаў бедны, і як Янка з маці не даглядалі яго, чым і як не лекавалі, спруцянеў. А ў суседа якраз гусі задралі лапы ад нейкай заразы, і ён павёз іх пад вечар за вёску, каб спаліць. Кінулі на воз і спруцянелага сабаку. Выкапалі яміну, наклалі дроў, і калі ўзнялося полымя, сабака ўскочыў і пабег. На ім гарэла поўсць, з яго кавалкамі злятала спаленая скура, а вогненны сабака бег, бег і бег, пакуль не ўпаў клубам агню на сваім падворку. «Ты глянь», — выдыхнула маці, — «мёртвы, спалены, а вярнуўся». Пазней Янку і малому, і даросламу неаднойчы снілася, што і гусі ўскрылілі, і ляцелі вогненныя, рассыпаючы іскры ў вечаровых нябёсах. «Мусіць, я не памру, пакуль не вярнуся на свой падворак», — падумаў купала, гледзячы ў печ, дзе, астываючы, сівеў ягоны попел, які ўскідваўся раз-пораз, нібы намагаўся ўзляцець і ападаў бяссільна, рассыпаючы іскры ў вечаровых нябёсах. Падняўшыся, ён адчуў, што хістка стаіць на нагах. Вогненнае відовішча моцна ўразіла яго.
Трэба неяк на свой падворак вяртацца, сказаў ён дырэктару, які не зразумеў. Што? Позна, позна, позна. Ціха заплакала спагада, якая, з'явіўшыся на пахаванне, ужо не пакідала купалу. І гэта праз мяне, бо я позна прыйшла да цябе, бедны мой, бедны, бедны. Чуеце? Спытаў дырэктар. Так бывае. Попел, калі астывае, плача. А вось тут попел ужо астылы. Павёў ён позіркам па сценах, у якіх былі ўмураваныя шыльдачкі. Бальшавік-чекіст таварищ, член ВКПБ, стойкий большевик, один из старейших деятелей большевистской партии. Прозвішчы стойкіх бальшавікоў нічога купалу не казалі, апроч аднаго — Усевалад Мяркулаў. «Зарэзервавана», — сказаў дырэктар на здзіўлены позірк купалы. «Яго расстраляюць, і ў гэтым крэматорыі спаляць у снежні 1953 разам з Берыем». «А Берыя дзе?» — спыніўся купала каля шыльдачкі, на якой надпісу не было, але дырэктар крутнуў галавой. «Не, таварыш Берыя не рэзерваваў, не верыць. Зрэшты, як усе, пакуль мазгі не загарацца». Крэматорый на Данской, куды прывезлі купалу з саюза пісьменнікаў, месціўся ў былым храме святых Серафіма Сароўскага і Ганны Кашынскай, збудаваным на колішніх гародах Данскога манастыра. Храм быў двухпавярховы. Верхні паверх, царкву Серафіма Сароўскага, перарабілі ў рытуальную залу, а ў сутарэннях храма у царкве Ганны Кашынскай паставілі на месцы алтара прывезеную з Нямецчыны крэмацыйную печ сістэмы Шрэдара. Выйшла тое, што трэба. «У нас раз і з пекла ў рай», — жартаваў дырэктар, прапаноўваючы купалу паглядзець, як ён будзе згараць. «Зручна і хутка. Для мужчын вашай камплекцыі час у дарозе займае 1 гадзіну і 10 хвілін. Жанчыны згараюць хутчэй, хоць жывуць даўжэй. Вашы усе жывыя?» «Так, ягоныя ўсе жывыя. І Уладзя, і Паўліна, і жанчына з імем Спагада, і дама з Кацельніцкай з імем Святой». Вось што яго найбольш здзівіла. Ён меў столькі фантазій, але ўявіць не мог, што ў самым канцы шляху, там, дзе супадаюць жыццё і смерць, супадуць імёны святой і грэшніцы. Што ён згарыць, што яго спаляць у храме яе імя. На іх апошняе спатканне яна прыйшла нервовая. З парогу кінула «Хачу выпіць». І калі выпілі, спытала: «Ты ведаеш святую Ганну, якую пры цару Аляксею Михайловичу кананізавалі?» Ён адказаў, што каталік, таму праваслаўных святых не ўсіх ведае, але гэтую так, бо яна адзіная святая, якая падпала пад анафему за тое, што 2 пальцамі хрысцілася, а пасля зноў была прызнаная святой. «Дык вось і я святая была, а цяпер пад анафему падпала», — сутаргава абняла яго Ганна. «І святой мяне зноў наўрад ці прызнаюць. Хоць 2 пальцамі перахрышчуся, хоць 3». Ён сказаў іранічна, падумаўшы пасля, што дарма так сказаў: «Можа, цар зміласцівіцца». І яна паднялася: «Толькі не гэты. Пайду я. Нельга мне тут». Ён трымаў яе. Яна рукі заломвала. «Ты разумееш, што гэта канец». Дайшло да істэрыкі. «Господі, якога д'ябла, на якое ліха ты прыпёрся? Клікалі цябе?» І калі ён сказаў, што клікалі, істэрыку з яе як рукой зняло. Села, закурыла і спытала: «Хто?»
Яны пазнаёміліся 3 гады таму, калі яму ўручалі ордэн. Быў банкет, і на банкеце яна падышла да яго. Уся бліскучая, пад руку са старшынёй прэзідыума Вярхоўнага Савета Калініным. «Віншую». Ён падумаў, што за краля такая, якая пад руку з усесаюзным старастам, а яна, выпіўшы шампанскага, спытала: «Праводзіце мяне да хаты?» «Гэтая актрыска шалёная», — шапнуў яму, калі выходзілі, Асеяў, ягоны добры знаёмец, паэт, вершы якога ён любіў і перакладаў. На яе спектаклі Сталін ходзіць, так што глядзіце. Што глядзець? Быў люты, было па-лютаўску зімна, і нават пытацца не трэба было, ці можна зайсці, каб сагрэцца. Ты згарыш у маіх палымяных абдымках. Ён спытаў: «Такія у малым тэатры прамаўляюць тэксты?» І яна сказала, што ў вялікім таксама. Раніцай папрасіла: «Напішы для мяне п'есу». Вось так, ён падумаў. Акцёры на сваіх месцах. Усё як заўсёды. Што ў Мінску, што ў Пецярбургу, што ў Вільні, што ў Маскве. Спытаў: «Каго б ты сыграць хацела?» І яна не сказала, як іншыя найчасцей казалі: «Ну, не ведаю», і на пальцах невядома што паказвалі, а ўскочыла ў ложку: «Каханку Бога!» І ўпала на яго, да крыві цалуючы, проста ўгрызаючыся ў вусны. «Ці каханку д'ябла!» Ён здзівіўся: «Табе ўсё адно?» «Або тваю каханку», — сказала яна, калі праводзіла, «але напісаную так, каб усё гарэла. Я гатовая дзеля кахання жывой згарэць». Малы тэатр. Вось глядзіце, гэта паўднёвы морг. Наладзіў яму экскурсію па крэматорыі дырэктар. «Тут секцыйны пакой, але нам сюды не трэба. Вас сказалі не рэзаць». Чаму? Зрэшты, няважна чаму. Добра, што не рэзаць сказалі. Ён помніў нежывое адчуванне нажа, калі ўзразаў жывот. За дзвярыма морга чуўся голас, нібы знаёмы. Адтуль голас чуваць. «Хіба?» — прыклаў вуха да дзвярэй дырэктар. «Сапраўды. Патолага-анатамаў сёння няма, значыць, былыя гаспадары завіталі. Колькі ім не кажы, што тут не храм, а крэматорый, усё адно прыходзяць». І ён дастаў ключы. Што ж, экскурсія дык экскурсія. Збоку ад печы, у зусім голым з адной паўкруглай сцяной пакоі, за доўгім, застеленым цыратай сталом сядзелі манах і манахіня. На стале ляжала кніга, з якой манахіня, не зважаючы на нечаканых гасцей, уголас чытала: «Перад канцом свету Расія зліецца ў адно мора вялікае з усімі землямі і плямёнамі славянскімі, і будзе грознае і непераможнае царства ўсерасійскае, усеславянскае Гога і Магога, перад якім схіляцца будуць усе народы. І ўсё гэта праўда будзе, як двойчы 2 4, і непазбежна, як Бог святы, што з даўніны прадракаў яго і ягонае грознае валадарства над зямлёю. Усё, як Бог мне адкрыў», — перахрысціўся манах. «Толькі неяк блытана пад канец напісана. Можна падумаць, нібы Гасподзь прадракаў не царства ўсеславянскае, а сябе самога. Хто гэтак напісаў?» «Вы, вялебны», — пасунула кнігу бліжэй да яго манахіня. «Вось і партрэт ваш на вокладцы, у мантыі і петрахілі і поручах, са срэбнай барадой, і падпісана «Святы Серафім Сароўскі». Ці не падобны?
Раптам хітравата зірнула яна на Купалу. Ды вы прысядьце, Іван Дамінікавіч, лепш відаць будзе. Скуль яна імя маё ведае? Дырэктар крэматорыя сказаў. З цікавасцю глядзеў Купала на манахіню, якая не толькі голасам, але і тварам падобная была да Ганны. І размаўляла па-беларуску, як і манах. Ці ўсё ж гэтак яму толькі чуецца? Можа, у Бога ўсе чуюць па-свойму, каб зразумела было. Чаму тады ў жывым свеце інакш? Жывы свет не ў Бога? Купала сеў. Прычым тут падобны ці непадобны, узнерваваўся святы Серафім. Я за ўсё жыццё не напісаў ні слова. Як гэта вы ні слова не напісалі, вялебны, пляснула ў далонькі, і наўмысна для гасцей, як здалося Купалу, здзівілася манахіня. А кніга чыя? Кніга мая. Манахіня зноў зрабіла выгляд, нібы дзіву далася. Бачыце, кніга ягоная. Ні слова не напісаў, а кніга ягоная. І верхні храм ягоны. А мая царква ніжняя. У яе словах была двухсэнсоўнасць. Манах па стале стукнуў. Так Бог уладкаваў. А што да кнігі? Дык Гасподзь прамаўляць мяне паклікаў, а не пісаць. Я казаў, за мной запісвалі. Не ўсе разумелі, боскай мовы не разумелі. Павярнуўся ён да Купалы. Некаторыя перакручвалі мае словы, як ім хацелася, а нехта пасля яшчэ і свае дадаваў. Хіба я ў тым вінаваты? Ён спытаў, хіба я ў тым вінаваты, не чакаючы адказу. У голасе ягоным не чулася ніякай віны, і Купала раптам падумаў, што мог не пісаць. Упершыню ў жыцці гэтак падумаў. Ні паэм не пісаць, ні п'ес, ні вершаў, ні па-польску, ні па-руску, ні па-беларуску. Ні пасля рэвалюцыі, ні да яе ніколі і нічога не пісаць, ні слова. І што тады? Ні ў чым не вінаваты быў бы, бязгрэшны, святы? Не, сумнавата усміхнулася манахіня. Бязгрэшных не бывае. Калі б я святая была, Бог не даў бы ворагам маім забіць майго мужа і дзяцей, значыць, у нечым вінаватая. Святы Серафім зірнуў на яе незадаволена. Не трэба было мужу твайму з Масквой ваяваць, княгіня, ды яшчэ Літву ў дапамогу клікаць. І сам бы жыў, і дзеці. На твар княгіні нібы аблачынка набегла. Можа быць, сказала яна, але памяць была б іншай. І, павярнуўшы руку Купалы даланёю ўверх, паклала сваю нечакана гарачую, нібы ў печы распаленую даланю на ягоную. Як там цяпер, Літвіны? Яна павяла даланёй па далоні знізу ўверх, зверху ўніз, і ён успомніў гэты рух. Можа быць, гэтыя святыя падрабляцца ўмеюць, пад каго захочуць. Хоць навошта святой падрабляцца пад грэшніцу. Гэтак Ганна гладзіла яму руку, калі яны развітваліся пасля сустрэчы. Той першай, 3 гады таму. Мы б маглі не спаткацца ў гэтым жыцці, казала яна, і ўсё было б тое самае. Толькі я не гладзіла б тваю руку, і памяць пра жыццё была б іншай. Так, яна не гладзіла б ягоную руку, і памяць пра жыццё была б іншай, толькі і ўсяго. Мы даўно не літвіны, беларусы, асцярожна пачаў вызваляць ён руку з-пад гарачай рукі княгіні, і раптам адчуў апёк. Зірнуў, на далоні ляжаў залаты медальён, на якім, нібы кропля крыві, чырванеў маленькі рубін. Праўда? Нібы не паверыла княгіня. Не літвіны? Шкада, вам пасавала. Зрэшты, як чалавек імя змяніць можа, гэтак і народ.
Вось я нарадзілася Ганнай, потым пострыг прыняла і стала Соф'яй. Цяпер у схіме я зноў Ганна. І што? Якой была, такая ёсць. Нідзе і ні ў чым не помню сябе іншай. Я таксама іншым сябе не помню, празвінеў ключамі Несцярэнка, і Купала пачуў тое, на што раней увагі не звяртаў. Палкоўнік таксама прамаўляў па-беларуску. Таму яшчэ раз нагадваю вам, што тут даўно не храм Серафіма Сароўскага і Ганны Кашынскай, а крэматорый імя таварыша Сталіна. Рэжымны аб'ект. Хочаце мошчы свае спаліць, калі ласка, а так няма чаго тут па начах швэндацца, бо я магу, хоць вы святыя, пакруціў дырэктар ключы на пальцы, прыдумваючы, мусі быць, што ён можа зрабіць са святымі, якія начамі па крэматорыях швэндаюцца, але нічога не прыдумаў. Зараз часу няма, нас чакаюць. Святы Серафім загарнуў сваю кнігу, паклаў на яе руку, зірнуў на дырэктара крэматорыя пранізліва. Вас чакае пекла. Вунь там, у данскім манастыры, кіўнуў ён за спіну, канаў патрыярх Ціхан. Вернікі хавалі яго ў сутарэннях, каб вы яго не забілі. Ён памёр уночы, выдыхнуўшы: «Ноч будзе цёмная, доўгая, доўгая». І нікому з тых, хто гэтую ноч цёмную, доўгую ноч наслаў, Бог не даруе, не даруе, не даруе, не даруе. Палкоўнік Несцярэнка ў пранізлівыя вочы святога Серафіма глядзеў спакойна. Можа быць, калі ён ёсць, але мяркуючы па тым, чаго я тут у Божым храме наглядзеўся, наўрад ці. Да таго ж часам мне здаецца, што я ў пекле і нарадзіўся, у гіене вогненнай. Больш і не жыў нідзе, так што, рушыў ён да дзвярэй, так што, Іван Дамінікавіч, чакаюць нас. Медальён ад Ганны хуценька падсунулася да Купалы княгіня. Развітацца з вамі цар яе не пускае. Гэтак злуе, што звесці са свету можа, уратуй яе, Божа. Купала сціснуў руку ў кулак, запякло яшчэ мацней. Яна сказала, што гатовая за вас, не, гатовая з вамі жывою ў агні згарэць. Ён не стаў удакладняць, з ім ці за яго. Манах зірнуў на княгіню незадаволена. Відаць было, што яны не ў простых адносінах. Святая Ганна Кашынская і святы Серафім Сароўскі. Зрэшты, як кожны мужчына і кожная жанчына. Хоць грэшнікі, хоць святыя, калі такія бываюць. А чаму царства ўсеславянскае, якое вы прарочыце, будзе ўсерасійскае? Падняўшыся і пацалаваўшы руку святой Ганне, спытаў Купала святога Серафіма, які проста не зразумеў, пра што ў яго спыталіся, а якое яшчэ. І дырэктар крэматорыя, палкоўнік Несцярэнка, расчыняючы дзверы, паглядзеў няўцямна. Праўда, што? Вось у гэтым яны згодныя. Поп з палкоўнікам. Відаць, падумаў Купала, выходзячы, і ў Бога не ўсё, як у Бога. Раздзел 22. Віктар патэлефанаваў Ганне на выхадзе з палаца з'ездаў.
Ніхто не адказаў ні ў яе дома, ні на лецішчы. Маўчаў тэлефон і ў ягоным нумары гатэля. Пайсці ў гатэль і аднаму напіцца? Ці з буфетчыцай? У яго была ў гатэлі знаёмая буфетчыца. Ішоў па марознай вуліцы расхрыстаны, яму было горача. Наўрад ці ад 3 кілішкаў каньяку. Ну добра. Няхай Грачына ад пачатку выступу ў прэзідыуме не было. Прыйшоў толькі пад канец. З гэтым як бы ўсё нармальна. Не было, не бачыў. Прыйшоў, убачыў. Але ж бачыў і дырэктара крамы, ці дырэктара цырка. На месцы Грачына. Гэта таксама нармальна. Ён шыбаваў наўскасяк па манежнай плошчы да вуліцы Горкага, на тым баку якой быў гастраном. Нават з буфетчыцай у буфеце напівацца яму не хацелася. Хацелася аднаму. Перайшоў вуліцу на чырвонае святло, засвістаў міліцыянт. Віктар тыцнуў яму пад свісток пасведчанне дэлегата, міліцыянт казырнуў. Угледзеўся. Гэта вы на з'ездзе выступалі. І тут пачулася. Вітя, я толькі што бачыла. Гэта геніяльна, Вітя, супер. Ты даўно ў Маскве? Чаму не званіў? Мне кажуць, Мар'ер у Маскве, а я кажу, не можа быць, пазваніў бы. Ты куды ідзеш? Давай да мяне. Ты ж ведаеш, я тут побач, каго-небудзь з нашых паклічам, адзначым. Ой, як Леонід Ільіч расцалаваў цябе, ой, як расчуліўся. Гэта геніяльна, Вітя, супер. Люся Бурсіна, аднакурсніца ягоная палітінстытуце, павісла на шыі, кінуўшы пад ногі гаспадарчую сумку, і вішчала ў вушы, цмокаючы ў адну шчаку, у другую, цмокала і вішчала. У яе была шырокая задніца і вузенькі галасок. Таленту не было ніякага, але яна і без яго не сумавала, прабаўляючыся ў піянерскай праўдзе вершыкамі пра піянерскія горны, барабаны, гальштукі, піянерскія кастры. Лахудра. Вось яна, слава, сярод міліцыянтаў і лахудраў. Ён ледзьве адчапіўся ад Бурсіной, якая стала сунуць яму свае кнігі. На, пачытай. Мне важна, вельмі важна тваё меркаванне. І убачыўшы, што ён не чытаць яе вершы, не казаць нешта пра іх не мае асаблівага жадання, дастала з сумкі бутэльку. Табе, Вітя, толькі для цябе. Замежная. Ад майго знаёмага астролага. Ад каго знаёмага? Астролага. У мяне знаёмы астролаг ёсць. Пра мінулае ўсё ведае і будучыню прадказвае. Калі хочаш, і табе. Хоць што табе прадказваць? Ты сам сабе сёння ўсё прадказаў. Геніяльна, Вітя, геніяльна. Узяўшы ў Бурсіной, бо не адчаплялася бутэльку астролага, ён купіў у гастраноме яшчэ пляшку гарэлкі, маскоўскай. Ніякай закускі не браў. Напіваўся ён, што зрэдку здаралася, не закусваючы. Чысты алкаголь. У нумары гатэля чакала Ганна. Чамусьці, нібы яна ў жалобе, уся ў чорным. Прыклала палец да вуснаў, паказала на тэлефон. Ён зразумеў. Жучок. Праслухоўка. Выйшлі на вуліцу, на якой было ўжо цёмна, марозна. Самы той час і тое надвор'е, каб напіцца. Абедзве пляшкі ён узяў з сабой. Ягоная капота, што ў Балгарыі купіў, была з такімі кішэнямі, на любую кампанію пітва ўлазіла. Адкаркаваў бутэльку, якую Бурсіна дала, глынуў. Не гарэлка, але нешта моцнае. Дай мне, папрасіла Ганна. Спадзяюся, гэта не кальвадос з рагожскага рынку. Выпіла. Па смаку нагадвае... Што? Тую атруту, якой частаваў нас дырэктар антыкварнай крамы. Толькі мацнейшая. Дзе ты яе ўзяў? І, не чакаючы адказу, сказала, стаўшы твар у твар на краснай плошчы каля зынелага маўзалея. Давай з'едзем адсюль, Віця. Нічога добрага тут ніколі не будзе. Толькі атрута. Ён забраў у яе бутэльку, зрабіў яшчэ глыток. Так, нагадвае напой вензеля,
толькі мацнейшы. Куды з'едзем? І як? Асабліва ты, дачка члена палітбюро. Мой бацька неяк перажыве, а што з тваім будзе? А майму ёсць, што перажываць і без гэтага. Калі мяне ў Крэмль не пусцілі, я з грачынскім ахоўнікам, ён кеміць у такіх справах, да хаты з'ездзіла і на лецішча. Потым да цябе ў гатэль. Паўсюль жучкі праслухоўкі. Ахоўнік сказаў не здымаць, бо без толку, паставяць новыя. Проста не трэба гаварыць дома пра такое, што гэбістам не трэба чуць. І яшчэ ахоўнік здзівіўся. Сказаў, што Цыкоўскім ад часоў Сталіна жучкоў не ставяць. Увогуле за імі не сочаць, таму дзіўна, што Грачына зажучылі. І калі спусціліся да Аляксандраўскага саду, дзе цепліўся на марозе вечны агонь, Ганна прысела, каб пагрэць рукі, і спытала. Ты нічога мне сказаць не хочаш? Ён хацеў ёй сказаць усё. Дзеля гэтага тэлефанаваў ва ўсе месцы, дзе яна магла быць, шукаў. Але як сказаць? І гледзячы на яе, ад холада сцятую, скурчаную каля агню, на якім грэла рукі, зразумеў, што ніяк. Тым больш цяпер, калі яна думае, што страчвае, ці ўжо нават страціла абаронцу бацьку і спадзяецца, мусіць спадзявацца. Жанчыны не могуць не спадзявацца на гэта, што абаронцам стане ён. І калі гэты абаронца пачне распавядаць, як ён надзімаў шчокі, якія смелыя намеры меў, ідучы на з'езд, да якога быў прыстроены яе бацькам, і як здзьмуўся, пшыкнуў, калі ўбачыў, што бацькі яе на з'ездзе няма, як спалохаўся тым жа страхам, якім зараз напалоханая яна. Дык што яна падумае пра яго? Што ён падставіць хацеў яе бацьку і, мусі быць, падставіў. Вось што яна пра яго падумае. І не паверыць, што нутро яму выкручвае сорам, што ён прызнаецца ёй у гэтым, бо яна адзіная, каму ён у гэтым можа прызнацца. Пазней, можа быць, паверыць, а цяпер не. І не сказаў ён тое, што хацеў. Ні Ганне, ні свету. Глынуў. Господі, чаму мы ўсе? Так лягчэй было думаць, чаму мы ўсе, а не чаму я. Заўсёды кажам не тое, што хочам. Нібы ў тым, што ён зрабіў, ці не. У тым, што не зрабіў, на што яго не хапіла, Бог вінаваты. Да мяне сёння адзін таварыш падыходзіў. Сухім голасам, хоць і глынуў, прамовіў ён і ўбачыў, як Ганна напружылася. Пасля выступу. Хто? Прадставіўся Рутневічам Олегам Дмітрыевічам, палкоўнікам КГБ. Ведаеш такога? Не, я не ўсіх палкоўнікаў ведаю. І што ён хацеў? Угадай. Завербаваць. Чаму завербаваць? Бо што яму яшчэ хацець? Чаго падыходзіць? Сапраўды. Так, завербаваць. І ты не згадзіўся, сказаў, што... Яна паднялася, і агонь падняўся за яе далонямі, за ёй. Але тут жа апаў. Зрэшты, не важна, што ты прыдумаў, каб адмовіцца. Важна, што адмовіўся. Ён злавіў сябе на тым, што яму прыемна было гэта пачуць. Прыемна было падумаць, што яна пра яго так думае. Чаму ты так думаеш? А як яшчэ мне думаць? Калі б ты згадзіўся, ты б не сказаў, што цябе вербавалі. Маўчаў бы, як рыба аб лёд. Калі б згадзіўся, маўчаў бы. Сказала так, быццам наскрозь яго бачыла. І гэта яго разанула. Моцна. Яна, пэўна, заўважыла, як яму забалела, і спытала. Ці не? Які ў нашых адносінах узровень праўды? Які ўзровень? Крытычны. Бацька яму казаў, малому, усё, што няпраўда, мана. Сказаць бы ёй зараз. Не пра тое, што хацеў. Пра тое ўжо не. Сказаць бы, ведаеш, чаму ты ўся сцялася, скурчылася. Не таму, што холадна. І не таму, што табе страшна за бацьку.
Ты баішся, што забяруць кватэру на малай Броннай, у якой зменіцца, а можа, застанецца той самы нумар тэлефона, па якім будуць званіць, але ўжо не цябе запрашаць у 300-ю секцыю. І ўжо ніколі я, дачка Грачына, не пусцяць у Крэмль. Як вам такі ўзровень праўды, Ганна Васильевна? Ці Ганна Іосифаўна, Ганна Лаўрэнціўна, Ганна Іванаўна? Як вас там? Але так ён не скажа. І ўсё ж, дапусцім, сказаў бы, а калі яно не так? Калі яна любіць бацьку і начхаць ёй на Крэмль, на 300-ю секцыю, скуль ён ведае? Не скуль. Але думае, што так, і кажа, што думае, бо гэта ён думае, праўда. Такі праўдадумец. А якую праўдадумцы думаюць праўду? Не пра сябе, пра іншых. Што ім дарагія бацькі, а не кватэры? Не. Яны думаюць, што ім дарагія кватэры, а не бацькі. І тыя, пра каго яны так думаюць, гэтаксама думаюць пра іх. Чаму ён ніколі не размаўляў з Ганнай пра тое, што ёй даражэй? Бацька ці 300-я секцыя? Як яна пачуваецца дачкой ЦК КПСС? Пра што толькі не гаварылі, абы пра што? А пра гэта не. Дык якую ён можа ведаць пра яе праўду, ці яна пра яго? Нешта ведае пра яго, сына свайго Віктара, хіба ягоны бацька. Ты больш за мяне любіш дзеда, які зрабіў цябе вернікам, казаў той, калі Віктар шчапіўся з ім праз веру, праз Бога, існаванне якога, прайшоўшы праз вайну, бацька проста не дапускаў. Дзед зляпіў з цябе чалавека, які не можа ні слова сказаць, ні кроку ступіць, не падумаўшы пра Господа. Павер мне, ты будзеш мець праз гэта праблемы, бо ў табе няма веры ў сябе. А без веры ў сябе, вера ў Бога – слабасць чалавечая, а не сіла. Бог любіць моцных. Так, ён шкадуе слабых, але любіць моцных, бо на іх трымаецца вера ў яго. Моцныя змушаюць слабых верыць, бо ім гэта выгадна. Бо тады і на гербе імперыі, і на спражцы дзягі, якой падпярэзваецца жаўнер, пасланы імператорам ваяваць, забіваць, можна напісаць «Gott mit uns» – «З намі Бог». А калі жаўнер загіне, пахаваць яго з Богам. У тым, што бацька казаў, таксама не было ўсёй праўды, толькі частка пра Віктара. І не было праўды пра Бога. Бо выходзіла, што вера ў Бога трымаецца на тых, хто ў яго не верыць, на такіх моцных, як бацька ці як Грачын. Калі я выступаў, твайго бацькі ў прэзідыуме не было. Ён быў. Пад канец з'явіўся. Ад пачатку быў. Я глядзела па тэлевізары ў тваім нумары. Глядзела яна. Дык і ён глядзеў. І не па тэлевізары. Магчыма, згадзіўся ён, каб не распавядаць, каго бачыў на месцы Грачына. Бо тады трэба распавядаць і пра ўсё астатняе. Так яно адно за адно і пацягне. Магчыма, я не заўважыў. Як не заўважыў? Ты ж, павярнуўшыся да прэзідыума, стаяў. Да Брэжнева. І нікога апроч Брэжнева не бачыў? Тут можна было б сказаць «бачыў» дырэктара цырка. Але Віктар гэтага не сказаў. Бацьку твайго ўбачыў, калі выходзіў. Ён абняў, павіншаваў. Не відаць было па ім, што ёсць нейкая праблема. А Рутневіч намякнуў, калі ўжо запрашэнне даваў, што праблема ёсць. Ганна кінула на яго хуткі позірк. Такі, нібы ён не сказаў пра праблему, а стварыў яе. Якая праблема? І якое запрашэнне? На 2 асобы палез Віктар у кішэнь, дзе прыціснутае пляшкай гарэлкі ляжала запрашэнне. На заўтрашні банкет па завяршэнні з'езда. А праблема Ганна перапыніла. А палкоўнік гэты не сказаў, чаму запрашэнні ад ЦК раздае ЧК? Калі ўсё маё жыццё гэтым займаўся Смерцюкоў.
Для яе жыццё з запрашэннямі ад Смерцюкова усё яе жыццё. Палкоўнік гэты сказаў, што сёння дэлегат з Новасібірска, блізкі сябар твайго бацькі, рваўся да трыбуны, каб прапанаваць Брэжневу падаць у адстаўку. Каб параіць яму тое, што, калі верыць смерці, Брэжнеў сам хацеў зрабіць. Нагадаў ён Ганне, пачутае ёй ад Смерцюкова, а тая забрала ў яго запрашэнне, парвала, кінула ў вечны агонь і спытала. Тое самае, што ты хацеў прапанаваць? Гэтага ён зусім не чакаў. Не таго, што запрашэнне парве, а што так спытае. Ведаць пра выступ яна не магла. Наўздагад спытала. Ён паводзіў сябе, выглядаў так, што можна было ўгадаць? Ці таму ўгадала, што ён толькі пра тое і думаў, і неяк яно перадалося? Віктар неаднойчы заўважаў, што людзі кантактуюць не толькі з выклым. Адзін бачыць, што іншы робіць і чуе, што іншы кажа, але і незвычайным, таямнічым нейкім спосабам, пра які мы нават не здагадваемся, што ён ёсць, і здзіўляемся, калі ў сабе яго знаходзім. І калі тое, што нехта заспявае сам у сабе нейкую песню, а той, хто побач, тут жа пачынае спяваць яе ў голас, зразумець яшчэ можна, дык тое, як падуманае табой адразу становіцца тэмай размовы людзей, у кампаніі якіх ты пра гэта падумаў, прычым не толькі тых, хто цябе ведае і можа ўгадаць, пра што ты думаеш, але і людзей незнаёмых, выпадковых спадарожнікаў у цягніку, немагчыма зразумець. Мы зусім мала пра сябе ведаем. Амаль нічога. Пра космас ведаем болей, чым пра сябе. Дык як мы можам ведаць пра сябе праўду? Якім веданнем і якую? Ці тое, што сёння ты змаладушнічаў, пабаяўся заспяваць у голас тую песню, якую ў сабе спяваў, і ёсць уся праўда? І калі Ганна менавіта яе дамагаецца, і калі ўжо дамагаецца нязвыклымі спосабамі, а тым таямнічым, пра які мы не здагадваемся, што ён ёсць, калі так, калі такім спосабам, калі такая сувязь паміж намі, замітусілася ў ягоных мазгах, і ён, ужо наважыўшыся сказаць усё, як было, няхай сорам, няхай нават яны разыдуцца, што заўгодна няхай спытаў, нібы не ён, а нехта іншы, хтосьці за яго спытаў, ці гукарэжысёр Дэблікаў фанаграму ўключыў. З чаго ты ўзяла, што нешта я прапанаваць хацеў? Гэта быў кашмар. Ён абвальваў сябе ў сабе самім, як шахцёр-самагубца, які забраўся ў шахту і абвальвае на сябе пароду. Ён гінуў, а Ганна, незважаючы на гэта, зусім не таямнічым, а самым звычайным спосабам паведамляла яму, што бачыла ў тэлевізары, як ён раптам узнерваваўся перад самым выступам, замітусіўся на сцэне і падумала, што замітусілася нешта ў ягонай галаве. А што магло замітусіцца? Не вершык жа, падумала я. Не 8 радкоў, якія на магнітафон запісаныя. Вось і падумала, што ты вырашыў. Яна змоўкла, убачыўшы, як ён, закінуўшы галаву, п'е. Нават не п'е, а проста залівае ў сябе з бутэлькі напой астролага. І пырскі ляцяць, бліскаючы іскрамі, зіхатліва пыхаючы, рознакалярова, як феерверк, згараючы ў вечны агонь, на які ён раптам сеў, пустую пляшку адкінуўшы, у крамлёўскую сцяну шпурнуўшы. Што вырашыў? Выявіць смеласць? А яна схапіла яго за капоту, якая знізу задымілася, рванула за плечы так, што капота па шве затрашчала. Падняла! Адкуль столькі сілы ў ёй узялося? Ты што, шалеў? Бяжым! І яны пабеглі. Добра, што паставы якраз адышоў, можа быць, у прыбіральню, ці куды там адыходзяць паставыя, якія пастаўленыя каля вечнага агню, каб ніхто не ўздумаў задніцай на яго сесці, затушыць, ці закуску на ім засмажыць. Добра, што ён закуску не купіў. Віктар самым простым спосабам, азадкам уцяміў, пра што крычыць яму Ганна, за якой бег ён азіраючыся. Толькі б не дагналі,
бо за імі ўжо свісталі, тупалі. І што будзе, калі затрымаюць, арыштуюць, таксама можна было здагадацца нават азадкам, без ніякіх таемных спосабаў. Ён думаў, што Ганна паверне да манежу, каб нырнуць за ім у які-небудзь двор, а яна пабегла туды, адкуль яны прыйшлі, на Красную плошчу. На плошчы таксама стаялі паставыя. Адзін засвістаў, і Ганна кінулася наўпрост да ўваходу ў маўзалей, дзе два салдацікі ганаровай варты гэтак разгубіліся, што хоць для экскурсій быў ужо не час, прапусцілі яе. І Віктар за ёй паспеў праскочыць, а тыя, хто іх даганяў, нерашуча спыніліся. Раздел 23. Каля лесвіцы на другі паверх, да якой дырэктар краматорыя правёў купалу, іх чакала спагада. Гайдалася на вянку паміж лесвіцай і пад'ёмнікам, на якім нядаўна спускаўся купала ў труне. «Цяпер узнясецеся», — усміхнуўся дырэктар. «Можна і па лесвіцы, але лепш, думаю, на пад'ёмніку. Эфект больше. Вас Горкі збіраецца вітаць. Будзе ўрачыста». «Хто вітаць збіраецца?» «Максім Горкі. Яго ж таксама ў гэтым краматорыі спалілі. Маяковскі тут, Чкалаў, Кіраў. Слаўная кампанія. Дапамажыце труну вашу з пад'ёмніка ссунуць. Вось так. А што рабіць з вянком? Шкада такі паліць». «І не трэба», — сказала спагада. «Мы на ім да хаты паляцім». «А, — працягнуў дырэктар, глянуўшы на спагаду. Жанчына, значыць, як ва ўсіх». Купала здзівіўся, бо звык, што жывыя спагаду не заўважаюць, а Несцярэнка, нібы дзеля таго, каб паказаць, што заўважыў, падаў спагадзе руку, каб дапамагчы стаць на пад'ёмнік, але яна не прыняла ягонага жэсту. «Дзякуй, я на вянку». І спытала з'едліва: «А вы? Горкі вас таксама вітаць будзе?» І гэтае з характарам, падумаў купала, а па твары дырэктара нешта падобнае на канвульсію прабегла. «Не, я па лесвіцы. 22 прыступкі. 15 першы пралёт, 7 другі, усяго 22. Вось я і прайграў», і паглядзеў на купалу. «У нас абодвух перабор». «Што?» — не зразумела спагада. Дырэктар уздыхнуў. «Нічога. Я не паэт, а палкоўнік, які зрэдку ў карты гуляе. Мяне Горкі вітаць не збіраецца. Тым больш, што ўсе лічаць, што мяне расстралялі правільна». Ён сабраўся уключыць пад'ёмнік, купала спыніў яго. «Дык вы не жывы? Ажыўлены?» «Як і вы», — абыякава сказаў дырэктар. І, убачыўшы, што купалу стала ніякавата, дадаў: «У гэтай краіне даўно ўжо не разабрацца, хто жывы, хто мёртвы». «Так», — згадзіўся купала, — «даўно не разабрацца. А што значыць правільна расстралялі?» «Ну, некага расстралялі няправільна, а мяне правільна. На тутэйшым сходзе гэтак пастанавілі, бо сам я многіх пастраляў. З Лубянкі іх прывозілі, і я тут, а пасля мяне, год таму, у 41-м. Не за расстрэлы, не, проста ўспомнілі, што я былы палкоўнік. Былы, але белы. Быў эмігрантам.
У Францыі выпадкова прыстроіўся да пахавальнай канторы, у крэматорый. Гадоў праз 5 ведаў пра крэмацыю ўсё. Жыў добра, толькі сумна. І раптам мяне чэкісты праз аднаго знаёмца знаходзяць, прапануюць вярнуцца. Маўляў, Маскве патрэбны крэматорый, а няма адмыслоўцаў. Праца цікавая. Вось я і спакусіўся. Націснуў ён кнопку пад'ёмніка і паглядзеў на спагаду, якая падымалася на вянку. Ва ўсіх свае жанчыны, ва ўсіх свае спакусы. Яно так, кіўнуў Купала. Але не ва ўсіх жанчыны, якія лятаюць. І пацікавіўся. Вы беларус? Чаму? Па-беларуску размаўляеце. Я не зразумеў таго, што пачуў палкоўнік. Па-беларуску? Па якому беларуску? Пад'ёмнік плаўна рухаўся ўверх, і, падняўшыся, Купала апынуўся ў рытуальнай зале, дзе паўдня таму з ім развітваліся тыя, хто ў кабінеце старшыні Саюза савецкіх пісьменнікаў вырашаў, ды так і не вырашыў, жывы ён паэт ці мёртвы. Але на памінкі з крэматорыя ў рэстаран дома літаратара паехалі ўсе. Цяпер рытуальная зала выглядала хутчэй актавай. У ёй праходзіў сход. На дыване, пасцеленым у апсідзе ўсходняй сцяны, дзе ў хрысціянскіх храмах алтар, роўненька над печчу крэматорыя мясціўся невялікі з 3 чалавек прэзідыум, справа ад якога ўзвышалася вузкая, падобная да труны трыбуна, а ў нефе, раздзеленым калонамі, што падпіралі арачны звод, цясніліся хто седзячы, хто стоячы, бо ўсім не хапала месцаў нябожчыкі. Купала адразу зразумеў, што гэта нябожчыкі, бо першым, каго ўбачыў, быў пралетарскі пісьменнік Горкі, які радасна падняўся яму насустрач. А вось нарэшце наш дарагі госць, і павёў Купалу да прэзідыума. Прапаную адкласці абмеркаванне наступнага пытання, каб прывітаць як ганаровага госця нашага крэматорыя, народнага паэта Беларусі, чарговую ахвяру. Не даказана! Ускочыў у прэзідыуме сухенькі дзядок у глуха зашпіленай гімнасцёрцы пад перазанай шырокай дзягай з меднай зоркай. Не даказана, што ахвяра. Што нябожчык факт, а што ахвяра не. Да і тое, што нябожчык не факт, крыкнуў нехта з залы. Калі ён з першай лабараторыі. Таварышы, таварышы! Празваніў званочкам вайсковец у цэнтры прэзідыума, пэўна, старшыня сходу. Давайце не парушаць парадак. І вы, таварыш Горкі, не парушайце. Пастанавілі заслухаць і абмеркаваць пытанне пра крэматорый. Значыць, заслухаем і абмяркуем, а пасля ўжо пытанне таварыша Купалы. І вайсковец павярнуўся да круглатварай, смуглявай жанчыны ў сіняй блузцы і чырвонай касынцы, якая разам з ім і дзядком сядзела ў прэзідыуме. Калі ласка, таварыш Коган. Горкі, якога Купала звык бачыць выключна ў прэзідыумах, а тут ён чамусьці сядзеў разам з усімі, азірнуўся па баках, чакаючы, што вайскоўцу нехта запярэчыць. Давайце госця ўважым. Але ніхто не запярэчыў. Прысядьце пакуль, Іван Дамінікавіч, ніякавата прапанаваў Горкі, уціснуўшы Купалу паміж Маякоўскім і Куйбышавым, аднаго з якіх Сталін назваў найлепшым паэтам савецкай эпохі, а іменем другога назваў горад, у які Берыя саслаў Мяркулава. Яшчэ ў мінулым годзе, 11 лістапада, была прынятая пастанова нумар 114 выканкама Массавета аб працы моргаў горада Масквы, дзе гэтая праца прызнаная цалкам нездавальняючай. Замахала кулачком з трыбуны таварыш Коган, і Куйбышаў з гонарам, як здалося Купалу, шапнуў яму на вуха. Моя другая жонка, грамадзянская, як вайна. І я хачу спытаць, набірала звону ў голасе другая жонка Куйбышава,
Куды глядзіць загадчыца гарадскога аддзела аховы здароўя таварыш Левант, якую массавет абавязаў на працягу 5 дзён палепшыць працу моргаў. Больш за 5 месяцаў прамінула. Куды яна глядзіць? Таварыш Коган, сціснуўшы кулачок, паглядзела на Куйбышева, на Купалу, якому не надта спадабалася, як яна паглядзела, а сухенькі дзядок у гімнасцёрцы ўскочыў. «Ёсць, таварыш Левант!» І нехта з залы сказаў: «Сёння яе расстралялі, заўтра прывязуць». «Нарэшце!» — паправіла касынку, што на бровы з'ехала таварыш Коган. «Столькі часу расстраляць не маглі. А начальніка трэста пахавальных паслугаў таварыша Шорына прывезлі?» Нябожчыкі закруцілі галовамі, каб паглядзець на начальніка трэста пахавальных паслугаў, бо ў кожнага, мусі быць, былі да яго свае прэтэнзіі, але ў зале ніхто не падняўся. «Няма яго!» — шчакаўшы паўхвіліны, стукнула кулачком па трыбуне таварыш Коган. «Усе ёсць, а яго няма. Яму з дырэктарам крэматорыя таварышам Несцярэнкам даручана абсталяваць памяшканне для прыёмкі трупаў да 100 чалавек, запусціць другую і трэцюю печы, перавесці крэматорый на 3-зменку, а яго няма. Дык спадзяюся, хоць хто-небудзь з тых, хто за гэта адказны, прысутнічае. Таварыш Несцярэнка тут?» «Несцярэнка расстраляны!» — крыкнулі з залы. «Лебедзеў цяпер дырэктар!» Таварыш Коган ніколькі не збянтэжылася. «Ну і што расстраляны? Я таксама расстраляная. Але гэта не здымае з мяне адказнасці за справу, якую даручыла мне партыя. І з таварыша Несцярэнкі не здымае. Павялічваецца інтэнсіўнасць расстрэлаў, і партыя даручыла яму павялічыць прадуктыўнасць крэматорыя. Калі ён не здольны выканаць адказнае даручэнне, яго трэба гнаць з партыі. Прапаную выключыць. Хто за?» Адна за адной пачалі падымацца рукі. І Куйбышаў, які ўсё ж быў старшынёй камісіі савецкага кантролю, а не проста намеснікам старшыні массавета, як ягоная другая жонка, якая пачала тут камандаваць, раптам, можа быць, праз рэўнасць, запярэчыў: «Чакайце, яго ўжо выключылі з партыі перад расстрэлам. Каб другім разам выключыць, трэба нанава прыняць». І ў самым канцы залі, каля выхаду, дзе тоўпіліся тыя, каму не хапала месцаў, і дзе на лесвіцы, што вяла на першы паверх, стаяў палкоўнік Несцярэнка, чарнявы з сівізной нябожчык у кіцелі пракурора падтрымаў Куйбышева. «Правільна, другім разам у партыю прыняць і другім разам расстраляць». «Як гэта?» — спытаў Купала Маяковскага, і той сказаў ціха: «Вам трэба было застрэліцца, Іван Дамінікавіч. Тых, хто сам застрэліўся, яны не расстрэльваюць. І тых, хто павесіўся, не вешаюць, і тых, хто зарэзаўся, не рэжуць». Весела дадаў Куйбышаў, і Купала падумаў, што нейкі ён завясёлы для нябожчыка. Горкі згодна паківаў. Купалу здалося, што ён згодны з тым, што Куйбышаў для нябожчыка выглядае занадта вясёлым, але аказалася, што Горкі згодны з тым, што сказаў Маяковскі, побач з якім Аляксей Максімавіч прысеў, крыўдліва зірнуўшы на прэзідыум. «І ніхто б тады не вінаваціў вас у здрадзе паэзіі», усё яшчэ нервуючыся праз нахабства старшыні прэзідыума, які асадзіў яго як школьніка, пачаў і тут жа засумняваўся ў тым, што правільна падтрымаў Маяковскага, Горкі. «Хоць наўрад ці. Вось Уладзімір Уладзімірович застрэліўся, а толку? Усё адно вінаваціць. Маўляў, бальшавікам прадаўся. Большасць за тое, каб прыняць і выключыць», кінула лічыць паднятыя рукі і не стала пытаць, хто супраць, таварыш Коган. «Пытанне вырашанае». З крэсла ўперадзе Купалы ўзвіўся, як загарэўся, імпазантны мужчына. «Добра, выключылі. Але як выключэнне з партыі таварыша Несцярэнкі вырашае праблему?
Як яно падымае прадуктыўнасць крэматорыя? Павярнуўся ён да залы, і Купала пазнаў любімца партыі Кірава, якога таварыш Коган, відаць, усё ж не надта любіла, бо замахала кулачком. Я б на вашым месцы такіх пытанняў не задавала, Сергей Миронович, бо мы можам спытаць, як вы падымалі прадуктыўнасць насельніцтва Ленінградскай вобласці, дзе вы былі першым сакратаром абкама партыі, вашы адносіны з Мільдай Драўля? І можам пацікавіцца, за што вас застрэліў муж гэтай дамы? Прычым тут Мільда? Як загарэўся, гэтак патух Кіраў, а Маяковскі ціха спытаў Купалу. Яго праз Мільду, а вас праз каго? Купала не адказаў. Не таму, што не паважаў Маяковскага, а проста не ведаў, праз каго яго. І гэтак мы жылі, сціскаў і расціскаў ён кулак, у якім апякаў скуру рубінавы агеньчык. Як я гэтага не заўважаў? Хоць чаму не? Заўважаў, але неяк так незаўважна. Каб не заўважылі, што заўважаю. Цяпер галасуем за другую частку прапановы таварыша. Як ваша прозвішча? Паспрабавала дазнацца ў нябожчыка ў кіцелі пракурора ягонае прозвішча таварыш Коган, але той не назваўся, і яна махнула рукой. Галасуем за прапанову таварыша нябожчыка ў кіцелі пракурора. Хто за тое, каб яшчэ раз расстраляць таварыша Несцярэнку? Уважліва паглядзела яна ў залу, дзе толькі нябожчык у кіцелі пракурора прагаласаваў за, і тады дзядок у гімнасцёрцы перагаварыў пра нешта з вайскоўцам, старшынёй прэзідыума, які адразу ж празваніў званочкам. Таварышы, таварышы, пытанні расстрэлаў сходамі не вырашаюцца. Гэта прэрагатыва тройкі. А ў тройку, як мы пастанавілі, уваходзіць прэзідыум. Я, таварыш Коган і таварыш Кашкадамаў. Вось мы зараз прылюдна і прагаласуем. Хто за тое, каб яшчэ раз расстраляць дырэктара крэматорыя за невыкананне пастановы Массавета? Падняў ён руку разам з дзядком Кашкадамавым, і яны ўдвух чакалі, калі падыме руку таварыш Коган, а тая ўсё не падымала, глядзела ў залу, дзе ніхто з нябожчыкаў не хацеў ніякіх расстрэлаў, бо ўсе ўжо былі расстраляныя, і таварыш Коган напружана пра нешта думала, а потым спытала гэтак разважліва. А як расстрэл таварыша Несцярэнкі вырашае праблему? Як гэта падымае прадуктыўнасць крэматорыя? І падняла руку, калі дзядок і вайсковец рукі апусцілі. Я супраць. Ай ды Коган! Пляснуў сябе па каленях Куйбышаў. Дарма я кінуў яе ў Самары. Дзядок з вайскоўцам пераглянуліся разгублена. Танную папулярнасць сабе зарабляеце. Яўгенія Саламонаўна, пачаў вайсковец, а дзядок нібы раптам душна яму стала, каўнерык гімнасцёркі рвануў. Вы болей не ў тройцы і не ў прэзідыуме. Ды таварыш Коган не стала іх слухаць. А што да прапановы таварыша Горкага, не сышла яна з трыбуны, хоць дзядок з прозвішчам Кашкадамаў, раззлаваўшыся, цягнуў яе за блузку. Што да прапановы вітаць таварыша Купалу як ганаровага госця нашага крэматорыя, дык я за. Бо чаму не? Таварыш Купала, паэт? У мяне муж быў паэтам, пакуль не кінуў мяне ў Самары. Вайсковец не вытрываў. Пры чым тут ваш муж? Пры чым Самара? Пытанне трэба разгледзець, зачытаць характарыстыку. У вас характарыстыка, таварыш Купала, ёсць? У мяне ёсць, падняўся Горкі. У мяне, таварыш Тухачэўскі, ёсць характарыстыка на нашага ганаровага госця. Дастаў ён паперу з кішэні мешкаватага пінжака. Магу зачытаць. Купалу няёмка стала. Як гэта ён не пазнаў у вайскоўцы аднаго з першых чырвоных маршалаў.
Маршал павярнуўся да Кашкадамова. «Паслухаем?» Кашкадамаў, не здолеўшы адцягнуць ад трыбуны другую жонку Куйбышева, вырашыў праблему іначай. Адцягнуў ад яе трыбуну, якую тут жа заняў. «Не трэба, таварыш Горкі. Сядьце з вашай характарыстыкай. Ведаем мы вашы характарыстыкі. Ёсць у Беларусі два паэты – Колас і Купала. Вельмі цікавыя хлопцы. Ну і што?» Горкі сеў. «У нас тут усе цікавыя. Нецікавых тут няма. Яны там засталіся», – паказаў пальцам спачатку ў адзін бок, пасля падумаўшы у другі Кашкадамаў. «Я, да вашага ведама, першае таварыства аматараў крэмацыі стварыў. Першым старшынёй ягоным быў. Мяне тут адным з першых расстралялі і спалілі. Вось гэта характарыстыка. Ці вось гэта?» Дастаў старшыня таварыства аматараў крэмацыі паперчыну з кішэні гімнасцёркі. «Мне толькі што адтуль», – падняў ён палец уверх, – «перадалі. І што тут напісана? Можна быць у жыцці падонкам і пісаць знакамітыя кнігі. Пісьменніку можна выбачыць здраду калегаў і таварышаў, можна выбачыць здраду ідэалаў, але нельга выбачыць здрады літаратуры. А Янка Купала здрадзіў літаратуры. Вось што тут напісана», – страсянуў паперчынай Кашкадамаў старшыня таварыства аматараў крэмацыі. «І напісана адмыслоўцам. Я не хачу сказаць, што таварыш Горкі не адмысловец, але таварыш Горкі адмысловец старарэжымны, а гэтая характарыстыка сучасным адмыслоўцам складзеная, нават звыш сучасным, чалавекам з нашай светлай будучыні, дзеля якой нас расстралялі. І гэта гонар, таварыш Горкі», – склаў паперчыну Кашкадамаў, «быць расстраляным па волі таварыша Сталіна дзеля нашай светлай будучыні, па партыйнай лініі. А то з'яўляюцца тут некаторыя, скончыць жыццё праз усялякія амуры і ў ахвяры лезуць. Ды яшчэ ёсць таварышы», – азірнуўся Кашкадамаў на другую жонку Куйбышева, якая як стаяла, гэтак і засталася стаяць на тым месцы, дзе ў яе трыбуну забралі. «Якія ганаровыя сябры нашага крэматорыя прыняць іх прапаноўваюць. Гэта ўжо ведаеце», – развёў ён рукамі, паказваючы, што такія прапановы ў галаве ягонай не месцяцца, і, сышоўшы з трыбуны, важна сеў у прэзідыум побач з Тухачэўскім. Таварыш Коган адразу заняла пакінутую непрыяцелем пазіцыю. «Таварышы, паслухала я таварыша Кашкадамова, і вось што хачу сказаць, таварышы. Таварыш Кашкадамаў, гэта…» З залы засвісталі. «Досыць пра Кашкадамова! Увогуле досыць! Вы ўсё сказалі! Таварышу Горкаму слова!» «Таварышу Горкаму, дык таварышу Горкаму!» Надзіва лёгка сышла гэтым разам з трыбуны грамадзянская вайна, другая жонка Куйбышева, і Горкі, які, пакуль прамаўляў Кашкадамаў, сядзеў унураны, цяпер з цяжкасцю, як здалося Купалу, падняўся. Да трыбуны не пайшоў, стаў каля Маякоўскага. Маякоўскі стрэліў сабе ў сэрца. Я таксама страляў сабе ў сэрца. Купала спрабаваў зарэзацца. Як вы думаеце, чаму?» «Праз амуры!» – падскочыў Кашкадамаў. «Ведаем мы!» Горкі не стаў спрачацца. «Няхай праз амуры. А вось вы, таварыш Кашкадамаў, спрабавалі зарэзацца? Думалі стрэліць сабе ў сэрца? Ну, хоць пра што-небудзь, калі яно невыносна баліць». «Што ён нам тут?» – павярнуўся Кашкадамаў да Тухачэўскага. «Літаратуру разводзіць». І, убачыўшы, што Тухачэўскі гатовы слухаць Горкага, крыкнуў: «Здаровае ў мяне сэрца! Не балела і не баліць! Калі расстрэльвалі,
У патыліцу стрэлілі! У галаву! Нехта крыкнуў: «Яно і відаць!» І ў зале засмяяліся. Кашкадамаў хацеў нешта адказаць, але Горкі так зірнуў на яго, што ён сеў, а смех у зале абарваўся. Слухаў я некалі таварыша Кашкадамова на сходзе таварыства аматараў крэмацыі. Цяпер вось на сходзе нябожчыкаў. Горкі гаварыў так, нібы не хацеў гаварыць, бо ўсё адно без толку, але трэба. Памаўчаў і памкнуўся да залы. Ведаеце, чаму я ў крэматорыі спаліўся? Не таму, што ў таварыстве аматараў крэмацыі мяне загітавалі. Я сам сябе загітаваў. Я падумаў, што ў агні перайначыцца тое, з чаго мы створаныя. Склад рэчываў зменіцца. Але, як бачыце, не. Мы і ў попеле тыя самыя. Нас хоць праз агонь, хоць праз зямлю ці ваду, праз землятрус, патоп, вайну, хоць праз што, усё тое самае. Кашкадамаў, ва ўсім Кашкадамаў. Дзядок зноў ускочыў. Я папрасіў бы выбіраць словы. Што значыць Кашкадамаў ва ўсім Кашкадамаў? А тое і значыць, што значыць, безнадзейна сказаў Горкі, і тут нябожчык у кіцелі пракурора падняў руку. А можна мне сказаць? Па партыйнай лініі, па даручэнні таварыша Сталіна. Раздзел 24. У маўзалеі побач з саркафагам, у якім ляжаў Ленін, стаяў стол, за якім сядзелі дзядок з бабуляй, камендант Крамля, ён жа начальнік 9-га ўпраўлення КГБ СССР генерал-лейтенант Шырокаў ва ўсёй форме з ордэнам Леніна, і сам Ленін, якому сядзець за сталом побач з генералам насупраць дзядка з бабуляй ніяк не замінала тое, што ў саркафагу, у труне з празрыстымі бакавінамі, ён ляжаў забальзамаваны. «Калі ласка, сядайце», – запрасіў Ленін, і задыханыя Віктар з Ганнай прыселі на зэдлікі ў тарцах труны. Ён у нагах, яна ў галаве. «Правільна селі», – кіўнуў Шырокаў. Генерала Шырокава, які не раз прыходзіў у палац з'ездаў на рэпетыцыі, апошні месяц увогуле не вылазіў з Крамля, Віктар ведаў. А дзядок з бабуляй, мусі быць, хадакі? «Дык якая ў вас праблема, таварышы?» – спытаў хадакоў Ленін, і па тым, як спытаў, відаць было, што нечага ён не можа ўцяміць. «Чым я магу дапамагчы?» «Мы святыя. Святая Ганна Кашынская і святы Серафім Сароўскі», – сказаў дзядок. І на тварах жыхара маўзалея і каменданта Крамля няўцямнасць змянілася на заклапочанасць. Так, гэта праблема, і трэба яе вырашаць. Ленін падсунуў да сябе дзве паперкі, што ляжалі бліжэй да каменданта Крамля. «У вашых пропусках гэта у свеце мы Машнін і Цвярская, а ў схіме Ганна і Серафім. Я з 1754 года, яна...» Святы Серафім наморшчыў лоб, забыўшыся, пэўна, у якім веку святая Ганна. Паглядзеў на Леніна, той узяў адзін пропуск, другі. «Тут не напісана. З якога вы, Ганна Дмітрыеўна, года?»
Ганна Дмітрыўна пакасілася на Ўладзіміра Ільіча. Маўляў, выхаваныя людзі не пытаюць пра ўзрост жанчын. Яна зусім старая. Не стаў разводзіць цырымоніі святы Серафім. Старэйшая за мяне гадоў на 500. А някепска выглядае, бо, як я ўжо сказаў, святая. У нас з ёй нават царква свая да рэвалюцыі была, у якой таварыш Сталін крэматорый зрабіў. Уяўляеце, у царкве крэматорый, раскінуў рукі да Леніна святы Серафім. На што правадыр сусветнага пралетарыяту неяк так паківаў, што не зразумець было, як ён сабе гэта ўяўляе. І тады шорхатным, за стагоддзі высушаным голасам загаварыла, павярнуўшыся да каменданта Крамля, нібы менавіта яму распавесці хацела пра ўсё, што было далей, святая Ганна Кашынская. Мы ў тым крэматорыі і жывём. Бо дзе нам яшчэ жыць? Ціха жывём, таемна. Ніхто, апроч каменданта крэматорыя таварыша палкоўніка Несцярэнкі, пра тое не ведае. І аднойчы ён прыходзіць да нас і кажа, што ў крэматорыі будзе суд, што будуць масавыя расстрэлы нябожчыкаў, і нас расстраляюць разам з імі як сяброў Саюза вызвалення Беларусі, контррэвалюцыянераў і польскіх шпегаў. Адказваем яму, што ні да таго Саюза, ні да Беларусі, ні тым больш да яе вызвалення мы ні сном, ні духам, а ён: вы з кіраўніком таго Саюза сустракаліся. З кім? З Купалам. Дык вы ж самі, кажам, яго да нас прывялі. Хто ж ведаў, што ён контррэвалюцыянер і польскі шпег? А таварыш палкоўнік Несцярэнка нам. Вось і дакажыце суду, што не ведалі. Дакажыце таварышу Сталіну, што вы не контррэвалюцыянеры і не шпегі. Як даказаць? Дакументамі. Якімі? Напрыклад, такімі, якія засведчаць, што вы найстарэйшыя члены партыі. Найстарэйшых членаў партыі, можа быць, не расстраляюць. Я спытала, хто нам такія дакументы можа даць, і ён сказаў, што толькі Ленін. Дык мы і прыйшлі да вас. Цікава. Прыжмураным левым вокам, пра якое адны казалі, што яно сляпое, а іншыя, што бачыць усё наскрозь, зірнуў Ленін на каменданта Крамля. Праваслаўныя святыя хочуць стаць членамі бальшавіцкай партыі. Гэта вельмі цікава, сімвалічна. Гэта важна, таварыш Шырокаў, бо можа стаць канцом рэлігіі з яе біблейскімі казкамі. І раптам, тыцнуўшы пальцам у бутэльку з віном, што на стале стаяла, спытаў: а опіум навошта прынеслі? Хабар? Таварышу Леніну правадыру сусветнага пралетарыяту хабар? Святая Ганна разгубілася. Не знайшла, што адказаць, а святы Серафім прамармытаў: гэта не опіум, кагор, царкоўнае віно, кроў Хрыста. Вось, падскочыў Ленін. Вы бывалі ў царкве, таварыш Шырокаў? Я ведаю, што бывалі. Памаліцца на ўсялякі выпадак, бо раптам на тым свеце ёсць той свет. Вы бачылі, як у царкве ядуць цела Хрыста, п'юць ягоную кроў? Канібалы. А пасля прыходзяць да нас і кажуць, што святыя. І каб мы іх, святых канібалаў, прынялі ў бальшавіцкую партыю. Вам не здаецца, што гэта нонсенс? Так, здаецца, што гэта... што... пачаў камендант Крамля, які, відаць, упершыню пачуў незнаёмае слова і не змог зразумець, што яму здаецца ці не здаецца. А Леніну нецікава было, зразумеў яго генерал ці не зразумеў. Здаецца, што нонсенс, перапыніў ён каменданта. А вось, таварыш Шырокаў, і не, бо партыя таксама паядае мяса і п'е кроў. І гэта натуральна, бо без крыві нічога не бывае. Вось што было б, калі б не пралілася кроў Хрыста? Адказ адзін. Нічога. А пралілася? І, калі ласка, хрысціянства. І што яно найперш пачало рабіць? Куды рушыла?
у крыжовыя паходы, есці мяса і піць кроў. Ленін сеў, задуменна глянуў на самога сябе ў саркафагу. Хрысціяне кажуць, што яно, хрысціянства, вучыць чалавецтва любові. А як яно можа навучыць любові, калі яно ўсё ў крыві? Ці кроў і ёсць любоў? Так, таварышы святыя. І таму ў гэтай манашкі, кіўнуў ён у бок Ганны, якая сядзела ўся ў чорным, як манашка каля труны ў ягонай мёртвай галаве, крывавы каменьчык на медальёне любові. Святая Ганна Кашынская здзіўлена паглядзела на Ганну Трубяцкую і папрасіла: «Пакажы, калі ласка». Расшпіліўшы ланцужок на шыі, Ганна зняла медальён. Віктар не бачыў яго з той ночы, у якую сталі яны блізкімі ў качагарцы. Ды і зараз медальёна не відаць было пад апраткай. Як Ленін яго угледзеў? Ён і праўда сваім прыжмураным вокам бачыць усё наскрозь? Не, не ўсё і не наскрозь. Вось жа палічыў Ганну манашкай. Ці ў яе лёс такі? Ганна падняла вечка і з медальёна, з каляровага партрэта на эмалі, глянуў купала. «Я так і падумала», – паківала Ганна святая. «Так і падумала. Надта ж вы падобныя. Маці твая часта бывала на магіле тваёй прабабкі. Заходзіла ў нашу царкву. Распавядала, што яна літвінка, што род яе паходзіць ад унука вялікага князя Гедыміна. А я бачыла таго ўнука, калі ў Літве была. Мой муж, цвярскі князь Міхаіл Яраслававіч, ваяваў з маскоўскім князем Юрыем Данілавічам і ездзіў у Літву прасіць дапамогі. Мяне ўзяў з сабой, каб свет паглядзела. Вось тады я першародзіча вашага і ўбачыла. І адразу закахалася ў яго, а ён у мяне. І калі вялікі князь запрасіў майго мужа на паляванне, мы...» Святая Ганна усміхнулася. «Не, нічога такога між намі не сталася, бо гэта грэх. Ён жанаты, я замужам. Але каб нас ні ў чым не западозрылі, мы селі на коней і кінуліся даганяць паляўнічых. А там мясціна такая, лясы густыя, ды пагоркі крутыя, і не ведаю, як у лясах між тых пагоркаў мы згубіліся. Я заблукала. У які бок не рушу, усё не туды. Думала, не знайду дарогі, не выберуся. І раптам бачу хаціну. Дзіўную такую, пустую. Нічога ў ёй, толькі дзве лесвіцы, адна з якіх уніз, а другая ўверх вядзе. Гэткая высокая, што канца ёй не відаць. І канца той, якая ўніз, не відаць таксама. У хаце ні столі, ні падлогі, невядома, як і на чым лесвіцы трымаюцца. Проста вісяць паміж небам і зямлёй. Я прысела на парог, да вушака прыхінулася і, стаміўшыся, прыснула. І тут нехта будзіць мяне, нечы голас пытае: «Цябе ўверх павесці ці ўніз?» Я адказваю: «Правядзі мяне да дарогі», а ён: «Гэта і ёсць дарога». У сне я не ўцяміла, пра што ён, а калі прачнулася, зразумела. Няма ў чалавека дарогі ані ў якія бакі. Толькі ўніз ці ўверх. Ці ўверх да святла, да Бога, ці ўніз да д'ябла ў цемру. Так, Серафім? Мусі быць, гэтая тэма была ў іх дыскусійнай, бо святы Серафім буркнуў: «Яно так і не так, бывае ўсяляк». А святая Ганна сказала, як пастанавіла: «Толькі так». І далей казала: «У тым сне я высока паднялася, ажно да аблокаў. Лесвіца хістаецца, з кожнай прыступкай стаяць на ёй усё цяжэй. Адчуваю, што вось-вось сарвуся, не ўтрымаюся. І раптам хтосьці мне зверху, дзе няма нікога апроч Бога, руку падае. Хто гэта, я не бачу, ён у воблаку, а ў руцэ ягонай нешта, як зорка блізкае. Я ўзяла тую зорку, яна прыпякла мне скуру, таму я прачнулася і ўбачыла, што ў руцэ маёй не зорка.
залаты медальён з такім чырвоным, нібы распаленым рубінам. Гэты самы, які зараз у тваёй руцэ, Ганна. У яго доўгая гісторыя была да таго, як трапіў ён да тваёй маці. А яна праз мяне перадала яго свайму каханаму. А пасля медальён да яе вярнуўся. Вось якімі кругамі ходзіць любоў. І ў вас ён быў, зірнула святая Ганна на Леніна. Я ведаю, ведаю. Толькі шчасця не прынёс, бо для шчасця вашага быў ён украдзены. Ленін пад яе позіркам спахмурнеў, а святая Ганна памаўчала і дагаварыла. Там у вавуках, а мясціна, дзе хаціна стаяла, блізка ад крэва была і вавукамі называлася, мне адкрылася тое, з чым я далей жыла. З любоўю, у якой няма граху, бо граху у любові не можа быць. Ён можа быць у чым заўгодна, але не ў ёй. І мне адкрылася маё прадвызначэнне – узыходзіць да любові і любові служыць. А калі я выйшла з той хаціны, у якой былі лесвіцы ў неба і пад зямлю, да мяне падбеглі два ваўкі, белы і чорны, і правялі да дарогі. Я пайшла па ёй і, каб служэнне чыстым было, прыняла пострыг. Спачатку пад імем Соф'я, а пасля, у схіме, зноў стала Ганнай. Прайшоўшы круг жыцця, вярнулася да сябе. І яна, яшчэ раз усміхнуўшыся, перахрысціла Ганну. І ты вернешся. Дзіўна. Яна распавядала гісторыю, якую Віктар ведаў. Яму не помнілася адкуль, але ў памяці ягонай была хаціна ў вавуках з 2 лесвіцамі і жанчына з іменем Ганна ў той хаціне. Больш за тое, ён сам быў там, падымаўся па лесвіцы ўверх, якая гэтак хісталася, што на ёй было не ўстаяць. І вось тут, у памяці, быў прагал. Ці ўстаяў ён, ці зрынуўся, чым усё скончылася, Віктар не помніў. Не падаўся ж ён у манахі. Гэта ваша біяграфія для ўступлення ў партыю? З'едліва, бо святая Ганна звінаваціла яго ў тым, што ён прысвоіў скрадзеную ў яе рэч, спытаў Ленін. Без біяграфіі вы лепш выглядалі. Спадзяюся, нервова прастукаў ён пальцамі па бутэльцы з кагорам, таварыш Машнін раскажа нам біяграфію, а не меладраму. Святы Серафім паківаўся над сталом, узяў з-пад рук Леніна бутэльку, адкаркаваў, разліў кагор па шклянках. Давайте выпьем. Выпілі. У Леніна рукі ўздрыгвалі, шклянка ледзь не ўпала, калі ён, выпіўшы, на стол яе ставіў. Я, калі малы быў, гадоў 7, выцер святы Серафім рубінавыя, як каменьчык на медальёне, вусны. Са званіцы зрынуўся. З самага верху. І хоць бы што. Рос я цікаўным хлапчуком. Таму спытаў: Господі, чаму ты не даў мне забіцца? І пачуў: каб ты з маленства ведаў, што Бог ёсць, і каб любіў Бога. Святы Серафім перахрысціўся. Дык вось ёсць людзі, якія не паглыбляюцца ў веданне Бога, а толькі любяць яго. І я таксама яго толькі любіў. Калі на камені жыў. Як жыў на камені? Спытаў камендант Крамля, на якога, у адрозненне ад Леніна, аповеды святых не наганялі суму. Хата на камені стаяла? Ніякай хаты. Проста камень. І я на ім. Так Бог жыць сказаў, каб я яго ўведаў. І было ў мяне толькі тое, што на сабе меў. Болей анічога мне і не трэба было. Але аднойчы падыходзіць да каменя Ганна. Не гэтая, махнуў святы Серафім у бок святой Ганны. Дачка званара, якая нарадзілася ў той дзень, калі я са званіцы зваліўся. Кажа: Бог не даў табе забіцца, каб ты мог са мной злучыцца. Нібы яна гэта ведае. І падае руку. Пайшлі на званарню. А мне голас: калі пакінеш камень,
Цябе, як камень, пакіне Бог. Я, Ганне, будь са мной тут. Дык яна: не, толькі на званарні, каб кахаліся мы з табой высока, каб пад самымі званамі. І прыспешвае, няўстерп ёй, калоціцца ўся, хутчэй, хутчэй, хутчэй. Мне таксама няўстерп, але як камень пакінуць, Бога аслухацца? І я ўзваліў камень на плечы, панёс на званіцу. Яго і тузін такіх, як я, не паднялі б, калі б не каханне. А тут я адзін. Во якую сілу каханне дае. Іду я, прыступкі пад нагамі трашчаць, праз адну ламаюцца, лесвіцы канца няма, званы недзе ў нябёсах гойдаюцца. І нарэшце я пад імі. І мы з Ганнай на камені, і нам мякчэй, чым на пярыне. Кахаць — гэта камень жыцця твайго ў неба ўзносіць. Не кожнаму яго падняць. Не помню, колькі мы на званіцы прабылі, але ж не пражывеш увесь век пад аблокамі. На зямлю трэба вяртацца. З тым, з чым на неба прыйшоў. А прыйшоў я з каменем. Паспрабаваў яго падняць? Не магу. Ці сам ён цяжэйшы стаў, ці сіл маіх маладых не стала. Ганна кажа: ён цябе мацней за мяне трымае. Нібы ён табе бацька, а ты яму сын. Але ж твайму сыну не з каменя, з мяне нарадзіцца. І стары званар, бацька яе, знізу крычыць: кінь камень у зямлю, і камень народзіць камень. Тут Ганна, адкуль толькі сілы ўзяла, камень падхапіла, са званіцы скінула, і ён прабіў зямлю да самага яе чэрава. Але нічога не нарадзіў. А дачка званара нарадзіла хлопчыка, якога маім іменем, Прохарам, я ў свеце Прохарам быў, назвала. І які ў 7 гадоў са званіцы зваліўся і забіўся. Памаўчаўшы, святы Серафім, самаўзрушаны сваімі ўспамінамі, аднаму сабе наліў віна, выпіў. Такая біяграфія. Усе з хвіліну памаўчалі. Да маёй падобная, нечакана сказаў генерал КГБ Шырокаў, таксама сам сабе наліўшы. Нонсенс, але падобная. Толькі ў мяне камень іншы. І выпіўшы, паглядзеў на Леніна. Маўзалейны. Ленін падхапіўся, засунуў левую руку ў кішэнь камізэлькі, а правай замахаў, як з трыбуны выступаючы. Так, нонсенс. Усё, што вы кажаце, нонсенс. Які камень я мусіў з гары скінуць? Той, з якім на гару ўзышоў? Камень пралетарскай рэвалюцыі. І кім бы я быў? Што б я меў пад гарой? Элізабет Д'Арбанвіль? Францужанку, з якой прылёг на камені? Каб усе пыталіся: а хто гэта ляжыць за Элізабет? Так, я кахаў яе. Гэтак, як больш нікога, па-сапраўднаму. Таму і называў яе ў каханні сапраўдным іменем, а не Інесай Арманд. І бываў я з ёй высока, і на лесвіцы ў небе, і на званіцы пад званамі. Зведаў, што гэта такое. Але заўсёды, калі спускаўся ўніз, здавалася, што званы звоняць па мне. Яна падаравала мне гэты медальён перад ад'ездам на Каўказ. Сказала банальна: на памяць. Я сам выправіў яе падлячыцца. Хто мог ведаць, што выпраўляю ў смерць, у халеру? А пасля вінаваціўся, бо перад тым мільгалі думкі вызваліцца ад яе. Яна мне і патрэбная, як ніхто была, і як ніхто замінала. Таму першае, што я адчуў, была палёгка. Потым ужо віна. І цяжар такі, хоць Фані Каплан ажыві, каб застрэліла. Дарэчы, Элізабет падобная была да Фані. Магла застрэліць. Калі ўжо я сам захварэў, жонка мая знайшла медальён. Давай дапытваць, адкуль ён у цябе, чаму? Нібы не ведала. Усё яна ведала і маўчала, бо разумела, калі стане раўнаваць, калі сямейныя сцэны пачнуцца, развітаемся. А развітвацца яна не хацела.
Ды і я не хацеў. Надзя файнай жонкай была. Так мы ўтраіх і жылі. Элізабет хоць бы што прывыкла, а Надзя пакутавала. Не францужанка, але трывала. І толькі калі Элізабет не стала, раптам адкрыта ўзраўнавала. Я не вытрываў. Ты што гэта такое? Рэўнасць да мёртвай, а яна давай плакаць. Ты не ведаеш, бо не можаш ведаць. Не кахаў, бо не можаш кахаць, таму і раўнаваць не можаш. Проста захлёбвалася слязьмі. Я не ўяўляў, што ў яе столькі слёз. За ўсё жыццё слязінкі з яе не выціснулася. І мне шкада стала. Яе шкада, сябе шкада. Нашага маладога, працяганага па ссылках, па эміграцыях жыцця. Так шкада, хоць самому плач. Тады і сказаў ёй. Падмануў яе, разумеючы, што гэтага падману яна ад мяне і чакае. Нібы знайшоў медальён у таемным схове гаспадыні дома, у купчыхі Марозавай, якая з рэвалюцыянеркай Арманд, францужанкай Элізабет Дэрбанвіль сябравала, і тая ці падаравала, ці прадала купчысе медальён. Надзя не паверыла, але зрабіла выгляд, быццам верыць. І я падумаў, якое падманлівае і якое эгаістычнае гэтае пачуццё. Каханне. З усімі жарсцямі вакол яго. Як яно зацямняе розум, адцягвае ад вялікіх ідэй, і яшчэ раз пераканаўся ў гэтым, калі разам са Сталіным у маўзалеі ляжаў. Жонка ягоная нібыта застрэлілася, але ўсе казалі, што ён забіў яе. Дык я толькі і чуў днём і ўночы. Владзімир Ільіч, я Надзю не забіваў. Што мне да таго? Забіваў, не забіваў. Троцкага забіў? Не праблема. А жонку? Праблема. Якая праблема, калі ў мяне свая Надзя? Вось жа трэба было так, каб і ў мяне, і ў яго. Я нават стаў думаць, што, можа быць, я сваю забіў. Не куляй, а тым жыццём, якое яна пражыла са мной, хоць магла з некім іншым пражыць іншае, незабітае. А Сталін сваё не забіваў, не забіваў. Урэшце я не стрываў, напісаў запіску ў ЦК, каб вынеслі яго адсюль. Яго вынеслі, але ўсё падалі так, нібы зрабілі гэта праз палітыку. Маўляў, не месца яму побач з Леніным, бо не сапраўдны ён ленінец. Якраз сапраўдны, калі б не жонка. А ён яшчэ і да маёй, калі я памёр, прычапіўся. Мы замест вас, Надзея Канстанцінаўна, можам Леніну новую ўдаву знайсці. Хто ты такі, каб мне новую ўдаву шукаць? Хоць старая, праўду сказаць, залішне сабе дазваляла. Я выконваю волю Ільіча. Калі б маю волю выконвала, не скандаліла б праз Элізабет. Пачаўшы распавядаць сваю гісторыю кахання палымяна як з трыбуны, Ленін пад канец сцішэў. Відаць было, як глыбока ўдаўся ён ва ўспаміны, і як соладка мучылі яны яго. А партрэта Элізабет, калі медальён вам дастаўся, ў ім не было? Спытаў ён Ганну. І калі тая паківала, што не, падышоў, працягнуў руку, у якую Ганна паклала медальён, і Ленін сціснуў кулачок. Яшчэ прыпякае. Віктару здалося, што і яму прыпякло. Той свет, як і гэты, быў поўны ўспамінамі. Зрэшты, пры траіх жывых і траіх нябожчыках не разабраць было, які гэта свет. Ды Віктар і не спрабаваў у тым разбірацца. Слухаючы гісторыі кахання мёртвых, ён узрушана зразумеў, чаму і чым яны жывыя. Глядзеў на святую, глядзеў на грэшную Ганну і бачыў, як яна, грэшная, але падобная да манашкі, узвышаецца ў святой. Дык гэта, устрапянуўся, успомніўшы, дзеля чаго прыйшоў святы Серафім. Дакумент які-небудзь, каб не расстралялі. Ленін пастаяў, пра нешта яшчэ ўспамінаючы,
Прыжмурана паглядзеў на Шырокава. Што вы думаеце, як сакратар парт-арганізацыі Маўзалея? Хрысціяне ж таксама пачыналі як рэвалюцыянеры. Імі жывымі звяроў кармілі, а яны былі верныя ідэі. Няхай ідэі цемрашальскай, але верныя. Дык вось я думаю, што ў ідэі галоўная вера ў яе, як і ў каханні. Верыш? Яно ёсць. Не верыш? Няма. Так? Вярнуў ён медальён Ганне. У што верыш, то і святое. І ні ад кога не чакаючы, бо сам усё ведаў ніякага адказу, правадыр сусветнага пралетарыяту загадаў генералу Шырокаву. Выдайце святым партбілеты. Я падпішу. І будзем мець найстарэйшую у Еўропе партыю. Замахаў ён зноў, як з трыбуны кулачком. Заткнем за пояс немцаў з ангельцамі, да і французаў, у якіх з каханнем лепш выходзіць, чым з рэвалюцыяй. І яму, кіўнуў Ленін у бок Віктара, таксама выдайце, а то дэлегат партыйнага з'езда і не ў партыі. Камендант Крамля, начальнік 9-го ўпраўлення КГБ СССР, сакратар парт-арганізацыі Маўзалея генерал-лейтенант Шырокаў дастаў з кішэні мундзіра 3 чырвоныя кніжачкі. Патасаваў іх, як карты, і адну зноў схаваў у кішэнь. Не, сказаў ён. І Віктар падумаў, што гэта першы савецкі генерал, які ў нечым не згадзіўся з таварышам Леніным. Няхай спачатку паэму напіша пра... Ён не паспеў сказаць пра што. Таварыш Ленін, дазвольце звярнуцца да таварыша генерала. Раптам паўстаў над саркафагам, казырнуўшы, чырванатвары з шэранню на шапцы міліцыянт. Мусі быць паставы каля вечнага агню. І Ганна, якая правільна ў ногі Леніну села, не стала чакаць, калі іх арыштуюць. Кінулася ў правыя бакавыя дзверы, у якія звычайна выходзілі экскурсанты. І Віктар кінуўся за ёй. Яны выскачылі на Красную плошчу і на яліне, якая была не блакітнай, як усе крамлёўскія яліны, а звычайна зялёнай, лясной, убачылі ўказальнік на вавукі, каля якога, невядома скуль узяўшыся, нібы за ялінай хаваўся, рэзка затармазіў масквічок. Нехта крыкнуў ім з машыны: «Сядайце!» І калі яны селі, убачылі за стырном Віктара Маргера, рускага паэта, які на масквічку гэтым забіўся і які ўсю ноч, везучы іх да вавукаў, не сказаў апроч «сядайце» ні слова. І яны таксама нічога яму не казалі, проста не ведалі, што казаць. А калі даехалі раніцай, ён спыніўся каля хаціны, у якой, здавалася, ніхто не жыў. Высадзіў іх, развярнуўся і рушыў назад, а яны доўга стаялі і глядзелі яму ўслед, нібы чакаючы, што ён вернецца і растлумачыць, што адбываецца. Але ніхто да іх не вярнуўся і нічога не растлумачыў. А калі нарэшце зайшлі яны ў хату, дзе не было нічога апроч 2 лесвіц, адна з якіх вяла ў склеп, другая на дах, і абедзве, ні на чым не трымаючыся, віселі, здавалася, ў паветры, а на прыступках іх, раскіданыя, нібы ветрам у хату занесеныя, ляжалі спісаныя аркушы паперы з паэмай, пра якую Віктар не помніў, калі і дзе яе напісаў. І, сеўшы на парог, схапіўшыся рукамі за галаву, прасіў адчайна: «Скажы мне, што гэта я. Скажы мне, што гэта не ён. Скажы мне, што гэта ты, Ганя!» Я ў Крэва ехаў, да сябе самога. Была мне звыклай крэўская дарога, было спакойна, ціха на душы. І раптам хатку я каля шашы ўбачыў недалёка ад вавукаў, дзе не было раней яе. Пастукаў. Спыталі: «Ганя, мы яго чакалі?» «Не», – адказала Ганя, – «не яго». «Ты ўжо сама не ведаеш, каго чакаеш», – за дзвярыма прабурчалі і запрасілі: «Вы заходзьце ў хатку. На Ганю не зважайце, бо вар'ятка». Я на парог ступіў. Вялі з парога 2 лесвіцы. Уніз
і ўверх вялі, а больш у хатцы не было нічога. Так, не зважайце, быццам з-пад зямлі сказала Ганя. Бо стралой параню я сэрца ваша, а душу згублю, калі вы закахаецеся ў Ганю. Не пакахайце, я не вас люблю. Таго, каго ты любіш, ці забілі, або яшчэ не нарадзіўся той, сказаў старэчы голас, і ў пустой хаціне пад вавукамі завылі, нібы зімой галодныя ваўкі, вятры, завеі, сцюжы, скразнякі. І так узвыў галодны голас Гані, як з голаду ваўчыца вые ў ранні ва ўсе нябёсы і зямныя далі. Нікога ў цэлым свеце не кахалі так, як сябе кахаю я сама, каханнем тым, што не мінае марна, і як высока, як самаахвярна мяне кахае той, каго няма. Я ж вам казаў, вар'ятка, мовіў голас. І раптам я адчуў ваўчыны голад і ў горле боль такі, што ледзь стрываў, каб не завыць. Дык я яго спаткаў, сказаў скрозь боль. Каго? Спытала Ганя. Таго, каго няма. Стары спытаў, каго? А Ганя закрычала, ты яго не мог спаткаць, бо не спазнаў кахання. Не зведаў вышыні, якая ў ім, якая з небам, як адно ў адным, дзе так высока, што не розніць вока пачатак і канец, дзе зліты даль і блізь, і дзе ідзеш не блізка ці далёка, а толькі знізу ўверх, і толькі зверху ўніз. Заўсёды і паўсюль пачуўся голас зноў. Ёсць даль для чарвякоў і высь для каршуноў. І ці кахаеш ты, ці ненавідзіш, калі ідзеш да небасхілу, прыйдзеш, урэшце рэшт туды, адкуль пайшоў. Такі твой шлях зямны. Ты можаш выбраць зорны, ці белы коршун ты, ці коршун чорны, ці чорны коршун ты, ці коршун белы. Заваражбіла Ганя і ўзляцела. Ступі на лесвіцу. Скажы мне, на якую, любую выбірай. І я ступіў на тую, што ўверх вяла. О, як яе хістала, як быццам ні на чым яна стаяла, на тым, чаго няма. Так свет увесь стаіць, сказаў стары, нібыта ні на чым. І ўсе мы ў ім, як ні на чым стаім. Ступіў, дык падымайся, падала руку мне Ганя. Лесвіца вяла вышэй, вышэй, канца ёй не было. Вунь там, наверсе, дзе ў святле святло, ён адпусціў руку маю. Сарваўся, сказала Ганя. Там ты з ім спаткаўся, калі наўпраўду ты спаткаўся з ім. Чаму ён адпусціў? Ён пабаяўся вышэй падняцца? Не, не пабаяўся. Там не ўстаяць было ўжо нам дваім. Ніхто яшчэ ўдваіх на месцы тым не выстаяў. Адзін або адна. І вырвала сваю руку з маёй рукі яна. Ён быў найлепшы з тых, хто быў табой. Яна крычала з лесвіцы пустой, з якой уніз услед за мной злятала. Я ведала, я ад пачатку знала, што гэтым скончыцца. Адкуль ты знаць магла? Бо ў ім жыла, пасля ў табе жыла, і ўбачыла, што ты не станеш ім, і што не жыць вам аднаму ў адным. І ты забіў яго ў сабе. Яна ўвесь час, сказаў стары, дзяўбе адно і тое. Не перадзяўбаць. Народжаныя мы, каб забіваць сябе ў сабе раней, чым прыйдзе смерць. Але нашто праз гэта вар'яцець? Найпростае жыццё ў сваёй аснове. На выбар толькі два шляхі ў жыцці. Уверх, каб падымацца да любові, і ўніз, каб да нянавісці ісці.
Я ўжо спускаўся ўніз, глыбока пада мной цямнела дно, і дно было зямлёй. І Ганя ёй была, і з дна, з яго цямна, цяжарнай падымалася яна. І як зямля, жывот яе круглеў, якім яна казала нараспеў, я думала, каханне нас міне. Ды не мінула. Вось яно, ва мне. Мы ў вышыні яго шукалі недарма. Цяпер яно там ёсць, хоць нас з табой няма. Я вар'яцеў. Не, так не можа быць. Народжаныя мы, каб нарадзіць сябе ў сабе раней, чым прыйдзе смерць. Але нашто праз гэта вар'яцець? Пачуўся ў Гані голас. Слова ў слове. Найпростае жыццё ў сваёй аснове. На выбар толькі два шляхі ў жыцці. Уверх, каб падымацца да любові, і ўніз, каб да нянавісці. Спрэс тое самае. Зямля і неба спрэс. Але ў тых самых словах іншы сэнс. Так праступаў, нібы расток. Калі ён праступае з таямніц зямлі, ці як дзіця з'яўляецца з улоння. Даволі, Ганя, досыць на сягоння. Зямля сказала голасам спрадвечным. Амаль усё, што ў сіле чалавечай, адчуць і вытрываць, адчуў ён і стрываў. Не ўсё яшчэ. Яшчэ ён не сказаў, чаго ён не сказаў. Ці так мяне жадаў, ці так кахаў мяне, як я яго кахала. Я выйшаў з хаты. Сцюжа замятала. Дарогі не праехаць, не прайсці. На выбар толькі два шляхі ў жыцці у скронях білася. Кружылася завея. І я кружыў, не помніў, хто я, дзе я. З пагоркаў падаў, па лагчынах бег, кідаўся зверху ўніз і знізу ўверх, адчаю поўны, поўны жалю, скрухі, як снегам поўныя завеі, завірухі. І ў тых завеях, сцюжах, завірухах услед мне вылі ўсе ваўкі ў вавуках. Раздел 25. У ритуальной зале крематория, где собрались мертвые, настала мертвая тишиня. «Прошу, прошу, прошу!» Подняўшыся, дробна заківаў галавой Тухачэўскі, і чарнявы з сівізной нябожчык у кітелі пракурора няспешна прайшоў да трыбуны. Пастаяў і пачаў нетаропка голасам, падобным да сталінскага. «Памятаеце, што вы напісалі ў 20-м годзе, таварыш Тухачэўскі?» Спытаў ён, не гледзячы на Тухачэўскага, і той увабраў галаву ў плечы. «Не памятаеце? Шкада, бо правільна напісалі. Як бальшавік!» Узняў кулак над трыбунай нябожчык у кітелі пракурора, і чырвоны маршал прыпадняў галаву. «Вы напісалі, што цераз труп Белай Польшчы ляжыць шлях да сусветнага пажару, што на штыках мы панясем шчасце працоўнаму чалавецтву на захад, на Мінск, на Вільню, на Варшаву. Вось што вы пісалі ў 20-м годзе. А што ў гэты час пісаў рабочы паэт Дзям'ян Бедны? І змяніл паэт народу?
Заплясал панам в угоду. Да, в угоду. Янки посвист соловьиный превратился в шип змеиный. Да, в змеиный. А чаму так пісаў рабочы паэт Дзям'ян бедны? Бо сялянскі паэт Янка Купала вітаў у Мінску крэўнага ворага нашай рабоча-сялянскай дзяржавы Пілсудскага. Запрашаў шалёнага сабаку польскага імперыялізму і каланіялізму на ўладарства ў савецкую Беларусь. На ўладара ждзе Беларусь даўно, і ждзе цябе ўладарства Божы дар, вялікае, магутнае яно. Пад беларускі сцяг прыйдзі ўладар. І чалавека, які напісаў такое, нам прапануюць прыняць у ганаровыя сябры крэматорыя імя таварыша Сталіна. Зрабіўшы эфектную паузу, зірнуў нябожчык у кіцелі пракурора на Горкага, на Коган, на прэзідыум, паглядзеў у цішыню залы. «Расстралять!» — істэрычна крыкнуў нехта каля лесвіцы, і зала падхапіла. «Расстралять! Горкага расстралять! Коган расстралять! Куйбышева, Тухачэўскага, прэзідыум! Расстралять усіх!» І ніхто не пачуў у ляманце разгублены голас Горкага. Ён жа народны паэт, лаўрэат сталінскай прэміі, а нябожчык у кіцелі пракурора голас Горкага пачуў. Так, падняўшы руку, вярнуў цішыню ў залу пракурор. Ён народны паэт, нацыянальны кадр, але паглядзіце, як мясцовы нацыяналізм зліваецца з карычневай чумой. Калмыкі, чачэнцы, інгушы, балкарцы, крымскія татары пайшлі ў паслугачы да фашыстаў. А пасля яны яшчэ крыўдаваць будуць, што мы іх дэпартавалі. У Кіеве украінскія нацыяналісты сустрэлі немцаў хлебам-соллю. А пасля яшчэ яны прэтэнзіі прад'яўляць будуць, што мы ў іх Крым забралі. Наш Крым! У Мінску фашысты назвалі вуліцу іменем... Запаволіўся нябожчык у кіцелі пракурора. Іменем каго б вы думалі, фашысты ў Мінску вуліцу назвалі? Таварыш Коган. Таварыш Коган падхапілася, счырванелая і раптоўна збялела. Купала здзівіўся, што нябожчыкі гэтак чырванець і бялець могуць, але голасу колішняя грамадзянская жонка Куйбышева не страціла. «Я прызнаю сваю памылку, таварышы. У той час, калі партыя, калі таварыш Сталін заклікае да барацьбы з мясцовым нацыяналізмам, які зліваецца з фашызмам, калі наш народ патрабуе бязлітаснага суда над здраднікамі, мы павінны не шкадаваць не толькі іх, але і нашых бацькоў, братоў і сясцёр, саміх сябе не шкадаваць. І я лічу, што расстраляць за гэта мала. Кара для паслугачоў фашыстаў мусіць быць такая, каб яны ўсё жыццё і ўсю смерць пра гэта помнілі. І я прапаную, прыпынілася таварыш Коган, не прыдумаўшы, відаць, што прапанаваць замест расстрэлу. Прапаную? Хто ў каго Крым забраў? З неразуменнем у голасе спытаў, пакуль таварыш Коган абдумвала сваю прапанову, нехта ў канцы залы. А тут ускочыў Кашкадамаў, пырснуў слінямі. «Раскрыжаваць! Мы аднаго такога, калі яшчэ я старшынёй таварыства ваяўнічых бязбожнікаў быў, раскрыжавалі, дык навек!» Па зале прабег шумок. Ці як марская хваля пракацілася, ці як праляцелі птушкі. «Што навек? Каго навек?» — спытаў ад лесвіцы палкоўнік Несцярэнка, а таварыш Коган, убачыўшы, што нябожчык у кіцелі пракурора зірнуў на Кашкадамава ухвальна, крыкнула коротка, як адным ударам цвік увагнала. «На крыж!»
і чырвоны рубінчык на медальёне, які сціскаў у руцэ Купала, гэтак апёк далонь, нібы ў яе распалены цвік увагналі. «Ай ды Коган!» Зноў пляснуў сябе па каленях Куйбышаў, але гэтым разам не сказаў, што дарма яе ў Самары кінуў. Мусібыць, вырашыў, што кінуў не дарма. «А гэта па-бальшавіцку будзе?» — асцярожна спытаў Тухачэўскі, які зусім не выглядаў на чырвонага маршала, што 20 год таму збіраўся распаліць сусветны пажар, жалезнай рукой загнаць чалавецтва да шчасця, а пазіраў на нябожчыка ў кіцелі пракурора лісліва, знізу ўверх, гатовы зняць і паслаць яму пад ногі свае маршальскія галіфэ. «Расстраляць, гэта я разумею, гэта па-бальшавіцку, а раскрыжаваць?» Чаго ён, чаго Куйбышаў, чаго Коган, чаго і каго ўсе яны, намагаўся зразумець Купала, баяцца. Яны ж мёртвыя. Хто і што з імі можа зрабіць? Хіба Бог? А Бога ім чаго баяцца, калі атэісты? Дык каго? Чаго? Яны ідыёты, а не атэісты, шапнуў яму на вуха Маяковскі. Я праз тое і застрэліўся, што яны ідыёты. «Правільна гэта будзе», — цвёрда сказаў Кашкадамаў. «Нашы ворагі ўзнялі яго на абраз, а мы яго на крыж. Правільна, таварыш Ляплеўскі? Во, намеснік Вышынскага, нейкі непадобны», — шапнуў Купалу Куйбышаў, а Кашкадамаў не сядаў, чакаў. І зала чакала, што скажа таварыш Ляплеўскі, намеснік пракурора СССР, які дасюль па-беларуску прамаўляў, а цяпер спытаў па-руску, ці Купала пачуў па-руску. Ён ніяк не мог улавіць, з чаго і як такія перакіды здараюцца. «А почему у вас, товарищ Купала, нет ни одного масштабного произведения о товарище Ленине? Вот у товарища Маяковского есть, а у вас нет. По какой причине?» «По той, что не написал», — нечакана для самога сябе весела адказаў Купала, і Куйбышаў трэці раз пляснуў сябе па каленях. Перад прэзідыумам узвілася, проста ластаўкай узляцела і таксама па-руску зашчабятала таварыш Коган. «Это не ответ, и нечему тут товарищ Куйбышев аплодировать. Советский поэт не может, не имеет права не написать масштабное произведение о товарище Ленине, потому что...» Пакуль яна шчабятала, тлумачачы колішняму мужу і сакратару ленінградскага абкама партыі, чаму савецкі паэт не можа не напісаць пра Леніна, Купала ўспомніў, як 2 гады таму, калі ў Маскве была дэкада беларускага мастацтва, і яны з Ганнай сустрэліся ў другі раз, у яго таксама пыталіся, чаму ён не напісаў паэму пра правадыра. І як Ганна даймала з п'есай для яе, у якой яна магла б сыграць каханку д'ябла ці каханку Бога. І як жанчына, якая яе чула, спытала ўражаная: «Табе ўсё адно?» Было гэта ў музеі Леніна ў Горках, куды яны заехалі, калі Ганна запрасіла Купалу да сябе на лецішча. Там нас ніхто не знойдзе.
Раздел 26. На дзяржаўнай дачы Грачына гарэла святло. У падворку стаялі машыны. 5. Адна ўрадавая, ЗІЛ-117, 2 міліцэйскія і 2 невядома якія, у якіх сядзелі незнаёмыя людзі. Што тут робіцца? Занепакоілася Ганна. Гэта не бацькавы машыны. І ахова не ягоная. Падбегла яна да дзвярэй, каля якіх стаялі 2 таварышы ў цывільным. Што тут такое? Адзін з таварышаў, у дублёнцы лысаваты, падобны да маладога Хрушчова, ступіў ёй насустрач, нібы не пусціць у дом хацеў. Другі у паліто і пыжыкавай шапцы яго спыніў. «Нічога такога, Ганна Васильевна. У вашага бацькі госць. Зараз мы спытаем, ці можна вам». Які госць? Як гэта ці можна мне? Гэта не Крэмль, гэта наш дом. Я тут жыву. Пра Крэмль таварыш у паліто, пэўна, не зразумеў. Пацепнуў плячыма. Маўляў, пры чым тут Крэмль? Але перапытваць не стаў. Кінуў лысаватаму ў дублёнцы, які на такім марозе красаваўся без шапкі. «Ідзі скажы, што дачка з...» Ён паглядзеў на Віктара і не сказаў з кім. Відаць было, што ён ведае, хто перад ім, але не ведае, як таго, хто перад ім назваць. І Віктар падумаў, так і буду. З. «Зараз спытаем, ці можна», – паўтарыў таварыш у пыжыкавай шапцы такім голасам, якім звычайна прабачаюцца. Бо яму, мусі быць, стала няёмка перад Віктарам. А Ганна крыкнула. Ды пайшлі вы! І ламанулася за лысаватым у дзверы. Тата, ты дома, тата? Чаму мяне да цябе не пускаюць? Па тым, як яна ламанулася, як закрычала, ніяк нельга было падумаць, што ўзнервавалася яна праз тое, што ў яе забяруць кватэру на Малой Броннай. Яна вырашыла, што забіраюць бацьку. А гэта ж было. Было. Перадалася яе нервовасць Віктару. І зусім нядаўна. Вось так прыязджалі і забіралі, толькі не на ўрадавых машынах, хаця, калі паслухаць палкоўніка Рутневіча, дык гэбэшныя машыны і ёсць урадавыя. Але ўсё ж не такія урадавыя, як пры Сталіну. Не такія. Ці гэткія самыя, толькі выглядаюць інакш. «Што за крык?» – пачуўся з расчыненых дзвярэй трохі п'янаваты голас Грачына. «Ганя! Ты дзе была, Ганя? І хто гэта з табой? Віктар? Давай яго сюды, ён малайчына. Я думаў, што проста бульбаш, а ён не проста. Во і Леонід Ільіч яго хваліў». Госцем Грачына быў Брэжнеў, які сядзеў з гаспадаром на кухні. На дачы была гасціная, сталовая, а яны сядзелі на кухні. І на кухонным стале стаяла гарэлка, ляжалі на газеце «Правда» пакроены хлеб, парэзаная цыбуля і селядзец. «Чытаем», – пасунуў Брэжнеў шклянку па газеце. «Бачыце? Даклад таварыша Брэжнева пра чарговыя задачы партыі ў знешняй і ўнутранай палітыцы. Не паспеў выступіць, а ўжо надрукаваць паспелі. Вось гэта ўмеюць. А ўсё астатняе...» І, зірнуўшы на амаль пустую пляшку, ён павярнуўся да Грачына. «Збегаць трэба, Вася, госць прыйшоў». Віктар дастаў з капоты і паставіў на стол маскоўскую. «Ну, малайчына», – шчыра ўзрадаваўся Брэжнеў. «Вось я, Вася, што заўважаў? Калі чалавек малайчына, дык малайчына ва ўсім і паўсюль. А не тое, што недзе малайчына, а на з'ездзе...» Брэжнеў не дагаварыў. Не сказаў, хто той чалавек, які недзе малайчына, а на з'ездзе не. Ён не назваў імя, але ў Віктара мурашы прабеглі па шыі. Халодненькімі ножкамі. Грачын прынёс са сталовай яшчэ адну шклянку. Сеў і спытаў Ганну, якая, убачыўшы Брэжнева, застыла як укапаная. «Ты ж, Ганя, гарэлку не будзеш піць? Вазьмі келіх і віно ў буфеце. Яшчэ там печыва ёсць, не селядзец жа табе з газеты есці».
Брэжневу тое, што Грачын сказаў Ганне, не спадабалася. А чаму не? Чаму мы з табой можам селядзец з газеты есці, а яна не? Вось ты можаш? Спытаў ён Віктара, і калі той, не разумеючы, як гэта так, адзін першы чалавек у краіне, другі таксама не апошні, а п'юць і закусваюць на газеце, як муляры пасля змены ў бытоўцы. Кіўнуў, маўляў, так, магу. Брэжнеў наліў яму рэшткі недапітай гарэлкі. Я ж казаў, што малайчына. З гранёнай шклянкі п'е і селядцом з газеты закусвае. А чаму? Бо не сын генеральнага сакратара, як моя дачка. Дык не была б яна дачкой генеральнага, каб я заявіў пра адстаўку. Прыстукнуў ён кулаком па стале. І селядзец бы з газеты ела. Ганна нарэшце выкапалася з падлогі, паздароўкалася. Добрый вечар, Леонид Ильич. І той падняўся. Ідзі, Ганечка, я цябе пацалую. Даўно не бачыў. Прыгажуня ты якая, уся ў маці. Касманаўт твой з космасу прывітанне мне перадаваў. З ім, Галя сказала, у цябе ўсё? Цяпер за паэта выходзіш? Правільна, што не за мянта, як Галя. Грачын адкаркаваў маскоўскую, наліў сабе, Брэжневу. Давай, Лёня, скончым сённяшні дзень. Надта цяжкі ён, каб доўжыць. І Брэжнеў, разоў 5 цмокнуўшы і нарэшце адпусціўшы з абдымкаў Ганну, узяў шклянку. А як, Вася, скончым? Як і пачалі? Як і не было нічога. Ведаеш, паглядзеў ён на Ганну, якая вусны абцірала, і Брэжнеў зрабіў выгляд, нібы не заўважыў, як яна вусны абцірае. Што мне твой бацька сказаў? Лепшае, што можа быць, гэта тое, што было. Філосаф. Грачын чокнуўся з ім. Ды кінь, абгаварылі мы ўсё з табой. Двойчы. Усё, што чалавек робіць да смерці, ён робіць правільна. Пасля смерці ўжо не. Будзь. Брэжнеў не спяшаў выпіваць. І наўрад ці таму, што быў захмялелы болей за Грачына. Відаць было, што нешта прыгнятала яго, і ён не ведаў, што з гэтым рабіць. Таму спрабаваў піць пад селядзец і філасофію. А Берыя казаў, што пасля смерці. Грачын выпіў адзін. Спытаў, папярхнуўшыся. Што пасля смерці? Чалавек правільна ўсё робіць. Неяк мы размаўлялі пра чалавечую дасканаласць. На якой ступені яна спыняецца? Я сказаў, каб не прагаварыцца, ён у любой размове пасткі ставіў. Бывае так, што і не спыняецца, як у таварыша Сталіна, які для мяне ўзор дасканаласці. Дык Берыя тады. А ведаеш, які чалавек найдасканалы, абсалютна дасканалы? Я не прыдумаў, каго, апроч Сталіна, можна пры Берыі найдасканалым назваць. А ён сказаў: мёртвы. Мёртвы чалавек – абсалютная дасканаласць. Потым, калі мы яго арыштоўвалі, і я вёў яго з Крамля, ён спыніўся ў дзвярах. Імкнешся да найдасканаласці, Лёня? Дык вершы пісаў бы. Так і не выпіўшы, Брэжнеў сеў. Дарэчы, Вася, ты вершы ў маладосці пісаў? Мусіць, не. Нейкі ты для вершаў сухаваты, а я пісаў. Толькі ніхто пра тое не ведаў і не ведае. Чаму ніхто? Падумаўшы, што калі ён не хоча, як у кабінеце Суслава, прастаяць усю размову нямком, дык самы час падаць голас, знайшоў, што сказаць Віктар. Вы ж друкаваліся. Я чытаў, нават пераклаў. Брэжнеў не зразумеў. Што пераклаў? Верш ваш адзін. Куды? Па-беларуску пераклаў. На беларускую мову. А на што? Навошта мяне на беларускую мову?
Гэта Сталін з Берыем любілі ў такія гульні гуляць, у нацыянальныя, бо грузіны, а я не люблю. Па нацыянальнасці я савецкі, як Ружевіч напісаў. Гэта ён пра сябе, але і пра мяне. Вось так вершы пісаць трэба, каб пра ўсіх і каб правільна. А ты неяк не ў той бок. Васіль Дзям'янович, калі распавядаў, з кім Ганя цяпер, сказаў, што ты нават ад кнігі рускай адмовіўся. Таму і кажу, што не ў той бок. Рухаюцца ўсе, калі нечага дасягнуць хочуць, ад меншага да большага. У гэтым логіка. А ты ад большага да меншага. У гэтым логікі няма. Паэт, ды хоць не паэт, хто заўгодна, мастак, сакратар ЦК, гэта не толькі тое, што ён мае. Талент, здольнасць кіраваць, але і тое, што і каго ён прадстаўляе. Вось я, калі вершы пісаў, быў землямерам. Дык што, усю зямлю прадстаўляў? Ды я нават вёскі той не прадстаўляў, у якой мераў зямлю. Між іншым, у вас, пад Оршай. Пасля ў Дняпроўску, дзе быў інжынерам, я ўжо прадстаўляў завод. У Днепрадзяржынску, калі працаваў у гарвыканкаме, горад. У Запарожжы, куды прызначылі сакратаром абкама, вобласць. Потым, стаўшы сакратаром ЦК, прадстаўляў рэспублікі. Спачатку ў Кішынёве, меншую, потым у Алма-Ате, большую. А цяпер СССР. І табе я, бо Васіль Дзям'янович папрасіў, прапаную прадстаўляць СССР. А ты куды? Назад, у Беларусь, пад Оршу. Інструктарам у ЦК камсамола не пайшоў, землямерам у вёску пойдзеш. З медалём за вызваленне Балгарыі ад ярма Асманскай імперыі. Дзе, дарэчы, медаль? Чаму не носіш? Мяне ўзнагародзілі, я нашу, бо паважаю ўзнагароду, паважаю Балгарыю. І Асманскую імперыю? Не стрывала, каб не спытаць Ганна. І Брэжнеў, увешаны ўзнагародамі, як калядная яліна цацкамі, ці не зразумеў, ці не захацеў зразумець гумару, прамаўчаў. А Грачын зірнуў і на Ганну, і на Віктара касавата. Вам усё жарцікі. Ён, Леонід Ільіч, намеснікам загадчыка аддзела не пайшоў. А яна? Кім? Перапыніў Брэжнеў. Вось гэта, Вася, ты дарма. Растуць ад меншага, а не ад сярэдзіны. Бо калі не будзеш ведаць, што і як там, на меншым, на большым не ўтрымаешся. І нечакана ўзяў шклянку, адпіў палову. Мне ўжо штаны баляць. Так насядзеўся на гэтым большым. Грачын падсунуўся да яго разам з крэслам, прыабняў. У землямеры хочаш, Лёня? Не дадзена табе ў землямеры. Не пусцім. Так вырашыла палітбюро і вырашыла правільна. А я, цябе паслухаўшы, няправільна вырашыў. І давай мы на гэтым нарэшце сыдземся, перш чым сёння разыдземся. Брэжнеў зняў з пляча руку Грачына, нахіліўся да стала. Паклаў селядзец на хлеб, на селядзец цыбулю, смачна закусіў. Ну ты, Васіль Дзям'янович, і накруціў. Я ж казаў, філосаф. Сыдземся, разыдземся, правільна, няправільна. А няхай моладзь скажа, правільна ці не. Распавядзі нашай маладой змене, пра што мы з табой філасофствавалі, каб не падумалі, што проста пілі. Грачын паглядзеў на Ганну, на Віктара. Чаго вы як слупы? Сядайце. І калі яны селі, доўга глядзеў на Брэжнева, потым паспрабаваў наліць сабе. Давай лепей я проста вып'ю. Але Брэжнеў перахапіў ягоную руку. Давай лепей распавядзі. Ты гэтага надта хочаш? Надта, не надта. Распавядзі. І няхай скажуць. Хоць і я магу ім сказаць, каб ведалі. Як вы думаеце, якая самая храновая штуковіна ў свеце?
прымаць, а потым адмяняць рашэнне, вось якая. І не таму, што рашэнне храновае, яно якраз не храновае, правільнае рашэнне, а таму, што ты... Добра, падняў рукі, зрабіўшы выгляд, нібы здаецца Грачын. Хоць заўважна было, што ён зусім не супраць, нават для нечага яму трэба, каб Ганна і Віктар гэта пачулі. Хочаш? Дык хочаш. Надта, дык надта. Падышоў ён да дзвярэй, зазірнуў за іх, зачыніў. Вярнуўся да стала, сеў насупраць Брэжнева. Цябе цягне пагаварыць пра гэта пры іх, пры сведках? Не баішся, што яны засведчаць не тое, што ты хочаш, каб засведчылі? Як мы пра Сталіна, якога прадалі. Сур'ёзная ў іх тут размова была. Нездарма гэбісты панаехалі. Брэжнеў адарваў шматок газеты, выцер рукі. Сталіна няма, і я не прадаваў яго. Берыя прадаў. Няма Берыі. Хрушчоў прадаў. Няма Хрушчова. Тады чаго мне баяцца? Каго? Генеральнага сакратара Цэнтральнага камітэта камуністычнай партыі Савецкага Саюза таварыша Леаніда Ільіча Брэжнева? Дык я і ёсць генеральны сакратар Цэнтральнага камітэта камуністычнай партыі Савецкага Саюза таварыш Леанід Ільіч Брэжнеў. Мне баяцца сябе самога? Кінуў ён у сметніцу скамечаны шматок. Я не для таго ў генеральныя сакратары праз усё жыццё, як з сякерай праз лес прабіваўся, каб самога сябе баяцца, Вася. Прагаварыў ён гэта з такім жалезам у голасе, што Віктар падумаў. Шмат каго ён скамечыў і ў сметніцу кінуў. А Грачын нават адсунуўся ад яго, інстынктыўна адсунуўся, не думаючы, бліжэй да Віктара, нібы менавіта яму захацеў усё распавесці. Так дык так. Перад з'ездам Леанід Ільіч папрасіў палітбюро адобрыць ягоную адстаўку. Палітбюро не адобрыла. Аднагалосна. Падняў Грачын, як пры галасаванні, руку. Маўляў, я таксама не адобрыў. Пасяджэнне скончылася, Леанід Ільіч папрасіў мяне застацца. Даўно сказаў, па-сяброўску мы не размаўлялі. Паехалі да яго на дачу, не даязджаючы, спыніліся, зайшлі ў лес. Там ён вярнуўся да таго, што было на палітбюро. Сказаў, што іншага не чакаў, але ўсё адно хоча сысці. І просіць мяне, як даўняга сябра, дапамагчы. Выступіць на з'ездзе. Прапанаваць яму гэта зрабіць. Даць магчымасць заявіць пра адстаўку. Маўляў, узрост, хваробы, а ён прапануе на сваё месца мяне. Грачын памаўчаў. Брэжнеў слухаў яго, як упершыню чуе. Я спытаў, як ён такое ўяўляе. На палітбюро я галасую супраць адстаўкі, а на з'ездзе выступаю за яе. Хто ж за мяне, хамелеона, прагаласуе? Што ўвогуле ад мяне пасля гэтага застанецца? Ён згадзіўся, што, бадай, так. І калі ўжо я падумаў, што размова скончаная, раптам спытаў. Ці няма ў мяне каго-небудзь на прыкмеце, хто б мог такое зрабіць? Можа, ёсць такі чалавек, прынцыповы, з амбіцыямі, які лічыць, што ў партыі наспелі перамены і рвецца ў бой? Гэтакі герой, якому аднаму можа кідацца ў бойку страшнавата, але калі хаўруснікам ягоным выявіцца нехта з палітбюро, хто пагаворыць з ім? Параіць гэта зрабіць, дык і не так страшна. А перад тым я ў Новасібірску быў. Там мой даўні сябар сакратаром абкама, Леанід Ільіч яго добра ведае. Дык вось ён, мой сябар даўні, мне якраз пра гэта усю ноч пра тое. Мы ў яго дома былі, што ў дзяржаве наспелі перамены, што так, як жывем, болей мы жыць не можам, і калі партыя не выступіць з праграмай перамен, яна страціць сваю кіраўнічую ролю, уладу страціць. Не сёння, дык заўтра. І персанальна вінаваты ў гэтым будзе Леанід Ільіч, бо хто яшчэ?
Гэта ён давёў партыю да застою. Не прапануе, не можа прапанаваць, бо не адчувае, як змяніўся час выйсця. І таму мусіць сысці. А я мушу. Гэта мой партыйны абавязак сказаць яму, каб сышоў. Тады я, каб скончыць размову, прапанаваў яму самому ўсё сказаць. Гэта ж сказаў і твой партыйны абавязак. І ён згадзіўся. Запрасіце мяне на палітбюро, паўтару тое, што сказаў тут. Ну, тут я і сказаў яму, што палітбюро супраць. Пасяджэння, на якім галасавалі, яшчэ не было, але я ведаў, якім яно будзе. І меркаваў, што, дазнаўшыся пра гэта, мой сябар звяне. А то гэтак распусціўся, не спыніць, а ён... У такім разе я выступлю на з'ездзе. Вось пра яго я і сказаў Леаніду Ільічу. А Леанід Ільіч сказаў: давай яго і скарыстаем. Сустрэнься з ім, паабяцай падтрымаць, намякні. Закашляўся, падсунуўся да стала, наліў гарэлкі Грачын. Намякні, што ты не адзін. Няхай выступае, і хоць я сумняваўся, выпіў ён паўшклянкі. Але папярэдне дамовіліся. А перастаў я сумнявацца, калі ў першы ж дзень з'езда па настроях убачыў, што такіх, як мой сябар, хапае, але ім і хочацца, і колецца. Перагаварыў з сябрам. Так, маўляў, і так. Падумаў я і вырашыў, што ў Новасібірску ты ўсё слушна казаў. І не толькі я так вырашыў. Са мной згодны Андропаў, яшчэ таварышы. Так што давай, мы цябе падтрымаем. Канкрэтна ты яму толькі Андропава назваў? Спытаў Брэжнеў. І калі Грачын адказаў так, падумаў, што дастаткова, Брэжнеў паківаў. Кажы далей. Вызначыліся з днём і часам, працягваў Грачын. За 2 дні да закрыцця з'езда перад прывітаннем моладзі. Бо калі пасля антыпартыйнага выступу пачнецца вэрхал, дык камсамольскае прывітанне самае лёгкае, што можна ці перанесці, ці ўвогуле адмяніць. З раніцы сёння ўсё заставалася, як дамовіліся. А ў абед Суслаў кажа: давайце збярэмся вузкім колам. Сабраліся Леанід Ільіч, Суслаў, Андропаў. У дзверы асцярожна пастукалі. Сабраліся Леанід Ільіч, Суслаў, Андропаў, я. Паўтарыў Грачын, якому відавочна хацелася, каб тое, пра што ён кажа, Ганна з Віктарам пачулі менавіта зараз, пры Брэжневе. І калі яшчэ раз ужо мацней пастукалі, ён ускочыў раздражнёны. Ну хто там? Што? Дзверы расчыніліся. У парозе стаяў падобны да Хрушчова лысы ў дублёнцы. Выбачайце, Васіль Дзям'янович, у вас тэлефон у кабінеце разрываўся. Я зняў трубку. Таварыш Андропаў з таварышам Леанідам Ільічом Брэжневым пагаварыць хоча. Брэжнеў, слухаючы Грачына, сядзеў, ківаючы галавой. Маўляў, усё так. І гэтаксама, ківаючы галавой, падняўся, прайшоў да дзвярэй, у якіх, перастаўшы ківаць, спытаў лысага: а скуль ён ведае, што я тут? Я не казаў яму. Дык скуль ён ведае? І калі лысы адскочыў: не магу знаць, Брэжнеў скончыў: а я магу. Ты даклаў яму, засранец. Яны пайшлі. Ганна выйшла следам за імі. Вярнулася з віном і келіхам. Віктар адкаркаваў, наліў. Яна выпіла, села на калені Грачына. Тата, я так спалохалася, тата. Так спалохалася. Я так цябе люблю. Як я люблю цябе, каб ты толькі ведаў. Яна ціха, пакуль чакалі Брэжнева, сядзела ў бацькі на каленях. Віктару здалося, што ў Грачына выступіла сляза. У куточку аднаго вока, але выступіла. Трэба ехаць, бо ён закапае яго. Вярнуўся ўжо ў паліто Брэжнеў і падышоў да Грачына. Сябрам тваім на Лубянцы, Юрый Владимирович, сам-насам.
І той нібыта шмат цікавага распавядае яму. Змова супраць мяне, аказваецца. Сказаў, што і ты можаш паслухаць, бо не ўсё ведаеш. Грачын сядзеў, не адпускаючы Ганну. Магу ці мушу? Што ты можаш, п'яны? Паслухаць Андропава п'яны магу. Цвярозы паслухаеш, паспееш. Ён цяпер на гэтага каня надоўга сядзе. Мала яму, што замах прыдумаў, яшчэ і змову. Дзіўна, але пасля размовы з Андропавым п'яным Брэжнеў не выглядаў. Зусім, нібы і не піў. А ўвогуле ён чакае, калі памру. Падышоў да стала і пастаяў, нібы раздумваючы, дапіць яму тое, што ў шклянцы засталося, ці не, Брэжнеў. Калі, як Берыя казаў, стану абсалютна дасканалым. Дык, можа, я ўжо такі і ёсць? Помніш, 5 гадоў таму ў мяне была клінічная смерць. Ажыўлялі. Дык, быць можа, не ажывілі. Я так сябе пачуваю, нібы не, нібы мёртвы. Як думаеш, такое можа быць? Калі яшчэ вып'еш, можа быць і такое, павёў яго ад стала Грачын. Перагулялі мы з табой, Лёня, і не толькі сёння. Брэжнеў вызваліў сваю руку з-пад рукі Грачына. Спыніўся пасярод кухні, паглядзеў на стол з аб'едкамі на газеце «Правда», на спусцелыя бутэлькі. Перажыў я, Вася, сваё. Стаміўся. Вось ты мне пра смерць філасофію разводзіў. Не смерці трэба баяцца. Трэба баяцца жыцця пасля смерці. Уяві сабе. Жыць, жыць і жыць. І быць, быць і быць генеральным сакратаром ЦК КПСС. Гэта і будзе, калі яно ёсць пекла. Найстрашнейшая кара Гасподняя. Пайшлі праводзіць. Гэта не я, гэта ты філасофію разводзіш, казаў па дарозе Грачын. Генеральны сакратар і кара Гасподняя. Дзякуй Богу, што не на палітбюро. Падобны да Хрушчова, лысы ў дублёнцы кінуўся да машыны. І Віктар спытаў, калі ўжо Брэжнеў мёртвы, проста вырвалася гэта з яго, бо не забываліся галюцынацыі ў кватэры Кручы. Леонід Ильіч, а вы з таварышам Хрушчовым калі-небудзь на Кацельніцкай? Брэжнеў спыніўся каля машыны. Ага, а то я ўсё ўспамінаў, што гэта я хачу ўспомніць. Не з Хрушчовым, а з ім, кіўнуў ён на лысага. Як прыставілі яго да мяне, так ён ад мяне ні на крок. І да Галі са мной. Яна пазваніла, Круча зноў мяне заліў. Ну, думаю, расстраляю. 3 раз рамонт рабіць. А прыехаў, бачу, каго расстрэльваць? Круча ніякі, ты сам застрэліцца гатовы. І гэта з такімі дзеўкамі, усклікнуў ён, згадаўшы, мусі быць, Сюзану з Люцыяй. І тут жа, глянуўшы на Ганну, стаў выкручвацца. Як твая Ганна? Як Галя моя. Можа, мне ўсё ж з табой? Спытаў хутчэй для таго, каб выручыць яго ў размове пра жанчын, чым для таго, каб з ім паехаць, Грачын. Паціснуўшы яму руку, Брэжнеў сеў у свой эксклюзіўны ЗІЛ. Андропаў таксама вершы пісаў, так што пагаворым з ім, як паэт з паэтам. А ты не ўпісваешся. І кавалькада машын, засігналіўшы, заміргаўшы ў ноч, рванула з дачы.
Раздел 27. На лецішча паехалі на машыне, на якой нейкі маўклівы чалавек падвозіў да горак, непадалёк ад якіх мясцілася лецішча знаёмую Ганны, старэйшую і за Ганну, і за Купалу, але ўсё яшчэ даволі прыгожую і ганарлівую ў сваёй восеньскай, нават ужо зімовай прыгажосці жанчыну, якая назвалася, падаючы для пацалунку руку ў пальчатцы, Зінаіда Рыгораўна Марозава-Рэйнба Трэзвая. Тая самая, у якой шлейф сукенкі быў даўжэйшы, чым у імператрыцы Аляксандры Фёдараўны. Не зразумеўшы, пра што яму сказалі, Купала паглядзеў на Ганну, тая засмяялася. Пазней усё зразумееш. Знаёмая Ганны аказалася ўдавой некалькіх мужоў, у тым ліку фабрыканта Савы Марозава, які даваў Леніну грошы, а Ленін мой дом у горках забраў і камунарам аддаў, якія дом разрабавалі, а пасля ён сам там жыў і памёр. Цяпер у маім доме музей ягоны робяць, і мяне паклікалі, каб сказала, што камунары скралі. Стрыечная сястра яе абняла Зінаіда Рыгораўна Ганну, і Купала заўважыў, што яны падобныя, абедзве з гэтакай цёмнай цыганшчынай у вачах. У музеі за лектарку, дык папрасіла прыехаць, і я згадзілася, каб апошні раз зірнуць, бо наўрад ці яшчэ калі-небудзь паклічуць. Стрыечная сястра Ганны, Лізавета, запрасіла ў флігель, дзе жыла, гарбатай пачаставаць, на што колішняя гаспадыня ганарліва ўскрыўдавала: «Вы мяне ў флігелі прымаць будзеце», і пайшла да параднага ўваходу, ахоўнік каля якога глянуў на яе і адступіў. І яны пілі гарбату ў гасцёўні, дзе колішняя гаспадыня распавядала, са сподка гарбату сёрбаючы: «Смаката! Даўно так не піла. А вы што думалі? Я купчыха. Купіла сабе блакітную кроў, за Рэйнбата пайшоўшы. А ён, генерал мой, пракраўся злодзей. На ўсю Маскву сорам. Я і выгнала яго. А людзі, якія тут бывалі: Шаляпін, Собінаў, Качалаў. Між іншым, ведаеце, Качалаў з беларусаў. З пародай», глянуўшы на Ганну, сама падліла яна гарбаты Купалу. «А пра вас мне Горкі казаў. Толькі я не люблю Горкага. Ён Саву майго з рэвалюцыянерамі звёў і з Андрэевай. Сам з гэтай сучкай звёўся, дык і Саву звёў. Сава праз яе, праз усіх іх розум страціў, гэтакія грошы аддаць. А я аднойчы паказала Горкаму, так выйшла, сваю спальню, дык ён напісаў, што моя спальня падобная да крамы посуду». Дапіла яна, можа, 10 сподак. «Хадземце глянем, якая там крама і які посуд. Я Горкага пасля таго Горкім і не называла, толькі Пешкавым». Са спальні, дзе не было ніякага посуду, дзе ўвогуле нічога, апроч ложка, не было, колішняя гаспадыня маёнтка павяла іх па пакоях, 2 з якіх былі ўжо музейныя, і ў адным, дзе памёр Ленін, каля ложка, на якім ён памёр, стаяла тумбачка, і на ёй ляжалі 2 кнігі: «Любоў да жыцця» Джека Лондона і «Сутнасць хрысціянства» Феербаха, чырвонай стужкай закладзеная на раздзеле «Таямніца пакутніка Бога» з падкрэсленымі ў самым пачатку словамі: «Любоў выяўляе сябе ў пакуце. Хрыстос – чыстая пакута. Нішто гэтак не ўздзейнічае на людское сэрца, як пакута, а тым больш пакута істоты, вольнай ад пакут. Хто пакутуе за іншых, ахвяруе сабой дзеля іх, той і ёсць Бог для людзей». І далей гэтак, што ў адным месцы папера надарвалася, падкрэслена было двойчы. Той, хто не пазбыў нанясе ў сабе вобраз раскрыжаванага, адчувае натуральную патрэбу раскрыжаваць сябе ці іншых.
Дырэктар музея хацеў яшчэ кароткі курс гісторыі ВКПБ пакласці, сказала Лізавета, але камісія пастанавіла, што ўсё ж не мог Ленін у 1924 годзе чытаць тое, што будзе напісана ў 1938. Баяўся смерці. Баяўся, бо не ведаў, што ў ёй, як усе баяцца, не ведаючы. Глядзеў на старонку, прадраную на словах раскрыжаваць сябе ці іншых купала, а колішняя гаспадыня маёнтка спытала: «Якая камісія? Камунараўская?» «Сакрэтная, Зінаіда Рыгораўна». «Якая яшчэ ў такіх справах камісія можа быць? Старшыню яе расстралялі, але рашэнне не адмянілі». «А пра гэтыя кнігі?» — пагартала Ганна «Любоў да жыцця». «Таксама камісія пастанавіла?» «Не, жонка, таварыш Крупская. Мінулай зімой яе сюды прывозілі, і яна сказала, якія кнігі чытаў Ленін апошнімі. Дырэктару музея гэта не спадабалася, але паколькі старшыню камісіі расстралялі, настойваць на сваім дырэктар не стаў». Лізавета казала неяк так, што не зразумець было, як яна лічыць, правільна расстралялі старшыню камісіі. Ці ўсё ж можна было інакш яго пакараць? «У гэтым пакоі малельня была», — уздыхнула Зінаіда Рыгораўна. «Абразы віселі, старадаўнія. Вось тут святы Пётр са святым Паўлам. А цяпер...» — падышла яна да фотаздымка ў раме. «Што гэта, Лізавета?» «Фота таварыша Леніна з таварышам Сталіным. Тут, у Горках. На лаўцы за флігелем. Таварыш Крупская прывезла». На твары Зінаіды Рыгораўны адбілася ўсё, што яна падумала, убачыўшы на месцы святых Пятра і Паўла Леніна са Сталіным. «Дык няхай бы Крупская і вісела. Жонка ўсё ж. Навошта Сталін над ложкам Леніна?» — сказала яна, відавочна стрымліваючыся, каб не сказаць усё, пра што падумала, і зноў скрушна ўздыхнула. Дзіўна, што ён выбраў менавіта гэты пакой, каб памерці. Ён атэіст, а я стараверка. Дзіўна. Ён не ведаў. Пад руку ўзяла Зінаіду Рыгораўну, выводзячы яе з пакоя Лізавета, а Купала сказаў: «Ніхто не памірае атэістам». І Зінаіда Рыгораўна перахрысцілася на яго. «Так, але адны проста паміраюць, іншыя на крыжы». Некалі гэтаксама перахрысцілася на яго княгіня Магдалена Радзівіл, якая ўспомнілася Купалу, калі ўдава Марозава без ніякаватасці сказала, што купіла сабе блакітную кроў за генерала Рэйнбата пайшоўшы. Як розніцца ўсё ж купленая кроў з той, якая ад продкаў дасталася, думаў ён, гледзячы, як Зінаіда Рыгораўна пасёрбвае гарбату са сподка. Гэтак талент, дадзены Богам, розніцца з умельствам, здабытым прафесіяй. Хаця вунь Аляксей Талстой па чутках ніякі не граф, сын гувернёра, а выглядае графам. А Дзям'ян бедны, пра якога кажуць, што ён пазашлюбны сын вялікага князя Канстанціна, князем не выглядае, толькі Дзям'янам бедным. Ён успомніў, як бедны ў Крамлі, дзе ў яго кватэра была, хваліўся перад ім перапіскай са Сталіным. Моцна выпіў, кінуў на стол лісты, маўляў, глядзі колькі. І раптам пачаў жаліцца. «Мяне з Крамля высяляюць, а Сталін? Мой вагон у мяне забіраюць, а ён? З ЦК выводзяць, а ён? Я столькі напісаў, столькі зрабіў. Мы сябры з табой, дык вось слухай, што ён пасля ўсяго піша. Десятки раз хвалил вас ЦК, когда надо было хвалить. Десятки раз ограждал вас ЦК от нападок отдельных групп и товарищей из нашей партии. Десятки поэтов и писателей одергивал ЦК,
когда они допускали отдельные ошибки. Вы все это считали нормальным и понятным. И вот когда ЦК оказался вынужденным подвергнуть критике ваши ошибки, вы вдруг зафыркали. И вы хотите после этого, чтобы ЦК молчал? За кого вы принимаете наш ЦК? Как вы наивны! И до чего вы мало знаете большевиков!» «Мы іх насамрэч мала ведаем», — зашаптаў бедны, азіраючыся па кутах на вуха купалу. «Ім колькі не зрабі, што не напішы. Так што ты глядзі», — азіраўся ён па кутах. «Ты глядзі, асцерагайся». «Асцярожна ідзіце, сцямнела ўжо», — абнялася з Ганнай, развітваючыся Лізавета, а Зінаіда Рыгораўна ўзяла Ганну пад руку. «Не ідзі нікуды. Я з табой пабыць хачу. Такое адчуванне, быццам больш не давядзецца». Вярнуліся ў гасцёўню. «Выгляд у вас, Іван Дамінікавіч, як у Маяковскага, калі ён паэму пра Леніна пісаў», — нечакана сказала Зінаіда Рыгораўна. «У вас, дарэчы, ёсць пра яго паэма?» Пытанне было як пытанне, тым больш у музеі Леніна, але праз інтанацыю, з якой было яно зададзенае, Купала адчуў сябе няёмка. «Не, чаму вы спыталі?» «Ды так, ва ўсіх ёсць, вось і спытала», тым жа сярэднім паміж іранічным і здзеклівым голасам прагаварыла Зінаіда Рыгораўна, а Ганна, убачыўшы, што Купалу няёмка, абняла колішнюю гаспадыню дома. «А які ў Маяковскага выгляд быў, калі ён пра Леніна пісаў, Зінаіда Рыгораўна?» І тая сказала: «Не бачыла». Лізавета засмяялася. Смех Лізаветы быў лепшы за яе. Па вокнах закрапала. Ганна зноў зазбіралася. «Пайшлі мы, пакуль залева не пачалася, іншым разам пасядзім». Лізавета ўстала, каб праводзіць, дала парасон, а Зінаіда Рыгораўна зноў не пусціла. «Куды ў дождж, ды на ноч гледзячы?» Змусіла Лізавету накрыць стол, і яны сядзелі да поўначы, папіваючы гарбату і слухаючы Зінаіду Рыгораўну, якая хоць і не бачыла, як выглядаў Маяковскі, калі пісаў паэму пра Леніна, але бачыла шмат чаго іншага, і якая пад канец сваіх расповедаў сказала: «Вось даў Бог багацце, а шчасце не. Ні мне, ні Саву, ні дзецям. І я спытаць хачу Господа: чаму? Адчуваю, што хутка ўжо спытаю, таму і прыехала. Дзякуй табе, Ганна, што ўгаварыла Лізавету паклікаць. Я ведаю, што гэта ты ўгаварыла. Вось табе, моя дарагая, на памяць». І яна падала Ганне залаты медальёнчык, на якім кропелькай крыві чырванеў маленькі рубін. «Яго з грабніцы святой Ганны Кашынскай укралі, калі мошчы яе ўскрывалі», — казала яна, ўжо спаць збіраючыся. «І прадалі знаёмаму ліхвяру, у якога я медальён перакупіла. Не пашкадавала грошай, бо святая Ганна заступніца ўсіх старавераў. Але не здолела яна ні за мяне, ні за сябе заступіцца, калі як чэрці ў чорных скуранках прыпёрліся сярод ночы чэкісты. Іменем савецкай улады ўсё ваша цяпер народнае. І так неяк выйшла, што і ў мяне нічога не стала, і народу не дасталося нічога. Не ведаю, як, але потым медальён у Горкага, які нейкую камісію па каштоўнасцях ачольваў, аказаўся. Горкі падараваў яго Інэсе Арманд, палюбоўніцы Леніна. Ён падліза быў Горкі, дык каб падлізацца. А Інэса, кажуць, хоць я не веру, бо ведала яе, блудніца французская яна была, Леніна напраўду кахала. І падаравала яму медальён са сваім партрэтам.
Ён насіў яго ў кішэньцы для гадзінніка. Раз-пораз даставаў, пазіраў на партрэт, нібы на гадзіннік глядзеў. Можа, і ён яе напраўду кахаў, хоць наўрад ці. Ён быў фанатык, кахаў толькі рэвалюцыю, але ўсё магчыма. І вось гады праз 2 пасля таго, як Інэса на Каўказе ад халеры памерла, мяне Крупская ў горкі запрасіла. Я прыехала, селі абедаць, я пачала Леніна дакараць, маўляў, муж мой на вашу рэвалюцыю грошы даваў, а рэвалюцыя дом у ягонай удавы забрала. І тут ён, Ленін, кажа, што ў маёй былой малельні сякія-такія рэчы мае знайшліся. Дык мы цябе, кажа, запрасілі, каб вярнуць. І падае медальён. Як той медальён мог знайсціся ў маёй малельні, калі яго нехрысці забралі? Ніяк. Значыць, здагадалася я, што было няцяжка. Крупская ўбачыла яго ў Леніна, пачала дапытваць, адкуль ён у яго, і ён прыдумаў, нібы ў схове былой гаспадыні дома, у мяне, значыць, знайшоў. Не казаць жа, што гэта падарунак палюбоўніцы. А мы з ёй, з Інэсай, з гэтай францужанкай Элізабет Дэрбанвіль не тое, каб моцна сябравалі, але дома ў мяне яна даволі часта бывала. Ну і магла медальён падараваць, ці я магла яго ў яе купіць. Вось Ленін і прыдумаў гэткую гісторыю. Мужыкі ўсе ў такіх справах не надта вынаходлівыя. А як ён глядзеў жаласліва, ты ж мяне не прадай. І я ўзяла медальён. Па-першае, бо ён мой, я за яго заплаціла. Па-другое, падумала, калі да мяне медальён святой Ганны вяртаецца, дык можа вернецца яшчэ нешта з мінулага жыцця. Але не, нічога не вярнулася. Эх, нічога не вяртаецца, і не вяртаецца ніхто. Бярыце ўсё, мілыя мае, тут і цяпер, цяпер і тут. Хай беражэ цябе твая святая заступніца Ганя. Колішняй гаспадыні Лізавета паслала ў былой яе спальні. Ганне з купалам, выпраўляць якіх было ўжо як выганяць, на канапе ў гасцёўні, але Ганна не стала там класціся. Павяла яго за руку, шапнуўшы горача: «Цяпер і тут». Была ў сталінскім ложку, а ў ленінскім не была. І ён успомніў Асеева. Гэтая актрыска шалёная, так што глядзіце. Са сцяны на іх глядзелі Сталін з Леніным. Матрац і падушка на музейным ложку былі набітыя свежымі сасновымі габлюшкамі. Смаляністыя, яны так заблыталіся ў валасах Ганны, што нейкія было не выбраць, і калі раніцай прыйшла з флігеля Лізавета, яна падціснула вусны. Моцна вусны падціснула, а Зінаіда Рыгораўна ўздыхнула. Эх, дарма я жыццё пражыла стараверкай. І спытала, калі снедаць селі: «Скажы мне, Ліза, гэтага Феербаха перад смерцю Ленін чаму чытаў? Ён чаго хацеў?» «Хто чаго хацеў?» Здзівілася, бо ніяк не чакала ад Зінаіды Рыгораўны, як і купала не чакаў такога пытання Лізавета. Феербах ці Ленін? Абодва. Феербах казаў, што хоча з хрысціян зрабіць людзей. У Зінаіды Рыгораўны срэбная лыжачка з рук выпала. А што? Хрысціяне не людзі? Ён лічыў, падціснутым позіркам зірнула Лізавета на купалу з Ганнай, што напалову анёлы, напалову жывёлы. Зінаіда Рыгораўна таксама паглядзела на Ганну і купалу, і па тым, як яна паглядзела, не сказаць было, што яна, ва ўсякім разе ў гэты момант,
зусім нязгодная з Феербахам. Няхай так, але ж Бог і абодва яны, падала ёй чыстую лыжачку Лізавета, і Феербах і Ленін лічылі, што не Бог стварыў чалавека, а чалавек Бога. Напалову анёла, напалову жывёлу? Перапытала Зінаіда Рыгораўна Марозава-Рэйнба трэзвая, і сама, спалохаўшыся таго, што прамовіла, тройчы перахрысцілася двума пальцамі. Даруй, Божа, стварылі яны. Храмы ўсе пабурылі, царкву святой нашай заступніцы Ганны ў крэматорый, у паганскае капішча перарабілі. Вось што яны стварылі. Веру парушылі, нават у стараверах. Я колькі разоў Саву казала: ахвяруй на царкву. Дык не, ён то на рэвалюцыю, то на тэатр. Яна кінула лыжачку на стол, тая падскочыла, плёхнула ў сподку. Вось і пісаў горкі, то для рэвалюцыі, то для тэатра. Не для Бога. Правільна яго адлучылі ад царквы. Горкага? Ускінула бровы Лізавета. За што? За спробу самагубства. Хуткім позіркам слізнула Зінаіда Рыгораўна ў бок Купалы. Ён страляўся. Даўно, калі яшчэ пешкавым быў. І ведаеце, што на развітанне напісаў? Зінаіда Рыгораўна зрабіла паўзу, як актрыса ў спектаклі перад фразай, разлічанай на эфект, і Ганна, як актрыса актрысе, ёй падыграла. Што? Што ў смерці ягонай вінаваты нямецкі паэт Гейне, які прыдумаў зубны боль у сэрцы і прасіў па смерці яго ўзрэзаць, каб паглядзець, які ў ім чорт сядзіць. Як вам такое ад пралетарскага пісьменніка? А ён расказвае мне пра гэта і смяецца. Пытаю, што ж смешнага, калі ў вас чорт? А ён: дык у кожным. І ў вас чарціха сядзіць, купчыхай называецца. Я, кажа, для чарцей і пішу, анёлы кніжак не чытаюць. Яна яшчэ раз перахрысцілася. А вы для каго пішаце, Іван Дамінікавіч? Для акцёраў у тэатры рэвалюцыі? Ганна паглядзела на Купалу і сказала: для мяне. Праўда? Шчыра здзівілася Зінаіда Рыгораўна. Добра, калі так. Ты акцёрка сапраўдная, мала такіх. Абы што граць не будзеш. І спытала, дапіваючы гарбату, што ў сподачку засталася: а якую ролю, Іван Дамінікавіч, вы ёй выпісалі? Купала чакаў, што Ганна зноў, калі ўжо выдумляць пачала, нешта за яго адкажа, але тая маўчала, таму ён прамармытаў, няёмкасць адчуваючы: яшчэ не прадумаў, ведаеце, да канца, але гэта роля каханкі. І Ганна дагаварыла за яго, смалячок з валасоў выдзіраючы: ці каханкі Бога, ці каханкі д'ябла. Папярхнуўшыся апошнім глытком гарбаты і проста кінуўшы на стол сподачак, які ўпаў уверх дном і задзінькаў, закруціўшыся, удава фабрыканта Марозава спытала Ганну ўражаная: табе ўсё адно? Потым, пачакаўшы, пакуль каханка Бога ці каханка д'ябла яшчэ з адным смалячком у валасах справіцца, перавярнула сподачак і, нягледзячы ні на Ганну, ні на Купалу, а ўтаропіўшыся некуды паміж іх і нешта там паміж імі ўбачыўшы, параіла: на вашым месцы, Іван Дамінікавіч, я ўсё ж пра Леніна што-небудзь напісала б. Ну, калі не хочаце, як Маяковскі, пра ягоную рускую рэвалюцыю, дык хоць бы пра ягонае каханне з францужанкай. На ўсялякі выпадак.
Раздзел 28. У Мінску, калі нешта ў яго не складвалася, не ладзілася, не пісалася, калі ўпіраўся ў непрасветнасць, на тле якой немагчыма было што-небудзь напісаць, апроч таго, што яна непрасветнасць, калі шукаў выйсця з яе, Віктар ехаў у Крэва, у роднае мястэчка. Хадзіў па ягоных пагорках, падымаўся ўсё вышэй, і ўрэшце перад ім адкрываўся далягляд. Тое, што здавалася непрасветнасцю, аказвалася звычайным зацямненнем, прычым штучным. Трэба было проста адшморгнуць шторку. З Масквы такім мястэчкам бачыўся Мінск, і Віктар сеў на цягнік. Бачыць некага, размаўляць з кімсьці ў дарозе не хацеў, таму не пашкадаваў грошы. Білет купіў, каб да мінімуму звесці магчымасць займець у спадарожнікі знаёмца у мяккі вагон, у купэ на дваіх. І на табе. Другім у купэ аказаўся Глеб Лугунец, колішні ягоны аднакашнік па літінстытуце, з мянушкай Крыванос, якому ён, Віктар, некалі нос і скрывіў. У Маскве амаль 10 мільёнаў чалавек, у Мінску амаль 2, разам 12. А лёс выбраў Крываноса. Ну, ў якую рулетку гэтак выйграеш? Глеб быў на падпітку, а таму вясёлы. Зрэшты, ён і цвярозы ў гэтым жыцці не сумаваў. Браў ад жыцця, што мог. Дурны ды вясёлы пражыве і голы, казала пра такіх маці. Я заўсёды кіраваўся і кіруюся логікай. Адразу бахнуў на стол Лугунец 2 бутэлькі віна. Гарэлкі ён не піў. Калі некага я сустрэў, дык для нечага, правільна? І давай, Віця, разбярэмся, для чаго я цябе сустрэў. Не для таго ж, каб ты мне вершы пачытаў. З вершамі ў Крываноса не пайшло. З прозай таксама. Але ён праз гэта не застрэліўся, што раіў яму Шкляр. А як Глеб сам казаў, пераставіў стрэлкі на дарозе жыцця і стаў літаратурным крытыкам, літаратуразнаўцам, кандыдатам філалагічных навук. Вось ты займаешся купалам, казаў пасланы лёсам спадарожнік, папіваючы сталовы, кіслы як воцат рыслінг, ад якога Віктар адмовіўся. А Лугунец не стаў настойваць, каб выпіў. Ён ніколі ні на чым не настойваў. У гэтым няма логікі, бо купалам займаюся я, бо я кандыдат навук, і ў гэтым ёсць логіка. Ты хочаш давесці, што купалу забілі, і ў гэтым таксама логіка ёсць. Невялікая, выключна твая, асабістая, але ёсць. Толькі і на яе ёсць большая. Яна ў пытанні. Каму і на што было яго забіваць? Ці не, спытаем трохі інакш. Ці трэба было некаму забіць купалу? Лаўрэата, ардэнаносца і дрындушніка. Партызаны, партызаны, беларускія сыны. Прызнай, Віця, калі адказаць, што камусьці яно трэба было, у гэтым не будзе логікі, нават партызанскай. А я не партызан, я вучоны. І калі я шукаю логіку ў самагубстве чалавека, які ў час вайны, калі партызаны галадаюць у лесе, жыве на ўсім гатовым у гатэлі Масква разам з сакратаром ЦК, я, Віця, яе логікі не знаходжу. Дарэчы, Віця, пра сакратара ЦК. З горла, хоць на століку ў купэ шклянкі стаялі, дапіў бутэльку і змяніў тэму Лугунец. Калі ты думаеш, што ў Мінску ці ў Маскве толькі і гаворкі, што пра цябе ў звязку з тваёй апошняй паэмай ці з тваімі публікацыямі пра тое, як Сталін забіў купалу, дык, Віця, не. Ты ж сам разумееш, што ў гэтым няма логікі. Усім напляваць на тое, што Сталін забіў купалу, нават калі забіў. А вось на тое, што ты дачку сакратара ЦК закадрыў, не наплюеш. Ды яшчэ, ты, кажуць, у Суслава бываў. І ўвесь у брэжнеўскіх, гэта ўжо я сам бачыў, пацалунках. Дык вось у гэтым, Віця, твая логіка. Тут табе капаць.
А ты да магілы купалы з рыдлёўкай. Што там выкапаеш? Яго ж спалілі, нават костак няма. Отречемся от старого мира, отряхнем его прах с наших ног. Раптам заспяваў, адкаркоўваючы другую бутэльку, як ягоны страўнік столькі воцату вытрымлівае, лугунец. Ты на сябе ягоную ролю прымяраеш? Ягоны касцюм? Нахрана, калі на табе вунь які? Калі не патрэбны, давай памяняемся. Я табе купалу з усім тым, што я пра яго ведаю, што яшчэ не надрукаваў. А ты мне касцюм. І грачына з дачкой. Чаму яна табе дасталася? Дзе логіка? Столькі лаўцоў на гэтую залатую рыбку ў Маскве, дзе я 3 гады ў аспірантуры прашвэндаўся, дзе процьма народу. А прыязджае нейкі вершаплёт? Выбачай, ты паэт. Нават без вуды. Дзе логіка? Навошта табе ў ЦК камсамола купала? Пра ЦК камсамола ён спытаў, мусіць, прагаварыўшыся, бо скуль ведае. І таму, стукнуўшы горлачкам бутэлькі аб зубы, змоўк. Але ненадоўга. Такія чуткі, Віця. Масква чуткамі поўніцца. Я буду толькі рады, калі ты станеш на такі трамплін. У мяне таксама, між іншым, ёсць магчымасць. Цяпер ён прымоўк, чакаючы, што Віктар спытае, якая. Не пачуў пытання і вярнуўся да купалы. Мне прапанавалі артыкул у энцыклапедычны даведнік напісаць. Ведаеш, што купалаўскі даведнік выдаваць збіраюцца? Дык калі адкінуць тое, пра што я ўжо сказаў, што не мае логікі, забойства і самагубства, застаецца трагічны выпадак. Пра яго і збіраюся напісаць. Напіўся і зваліўся. Гэтак банальна. Але калі... Лугунец зноў змоўк. Зразумела было, што ён хоча нешта прапанаваць. Чакае, калі Віктар спытае, што. І Віктар, пра купалаўскі энцыклапедычны даведнік упершыню пачуўшы, спытаў. Што, але калі? А тое, што ў інстытуце літаратуры, не ў нашым тутэйшым, а ў Маскве, вымалёўваецца вакансія намесніка дырэктара. І калі б ты пагаварыў з Грачыным, што для яго такая пасада? Тое самае, што дырэктару жылканторы прызначыць дворніка. Тады, Віця, я прыняў бы тваю версію. Напісаў бы, што такая ёсць, што яна доказная, і яна твая. Наўрад ці забыўшыся, што між імі было, Глеб на ўсялякі выпадак пасунуўся бліжэй да дзвярэй. Але паколькі Віктар, успомніўшы посуха, калі б ты закінуў за мяне слова Грачыну, не кінуўся біцца, нават не стаў лаяцца, крыванос, які дапіў віно, зрабіў выгляд, што пасунуўся, каб пайсці да правадніка па гарбату. Давай мы хоць гарбаты з табой вып'ем, зрэшты, падаўся ён назад. Праваднік прынясе. І гэта, Віця, яшчэ не ўсё. Калі я займею пасаду намесніка дырэктара інстытута літаратуры, а пасля, можа быць, і дырэктара, ты займееш не менш. Я з цябе раздзьму такога беларускага савецкага паэта, што твае партрэты ў залатых рамах вісець будуць. І табе дзеля гэтага нічога рабіць не давядзецца. Нічагусенькі. Таго, што напісаў, хопіць. Кайфуй, Віця. Вунь купала колькі панапісваў. А што ведаюць? Хто там ідзе ў чарадзе? І то не да канца. Не ведаюць, ці дойдзе. Нобелеўскую прэмію не абяцаю. Гэта прэмія варожая, не ў нашых сілах. Але ўсе нашы, ленінскую, дзяржаўную. Калі хочаш, магу даць распіску. І не разумеючы, чаму Віктар, рассунуўшы фіранкі на вакне, нічога яму не кажа, не адказвае, глядзіць у ноч, у якой толькі цемра, яшчэ раз паспрабаваў пажартаваць. Хоць крывёй, якую ты некалі мне пусціў. Праваднік пастукаў у дзверы, адчыніў. Чай будзеце? Нясіце. З цукрам? З цукрам.
2? 2. Што-небудзь да чаю? Не. Тады ўсё? Усё. А гэта, што гэта? Гэта вы выступалі, з Брэжневым цалаваліся. Во каму зубы выбіць. Але Віктар і на гэты раз стрымаўся, бо трэба прывыкаць. Бо пераведзеныя стрэлкі дарогі жыцця. Бо далей так і будзе. З крываносам размаўляць і з Брэжневым цалавацца. Што ж, так, дык так. Прапанова вартая, Глеб. І я згадзіўся б, калі б мне раней не паабяцалі. Што? Тое самае. Прэміі. Ленінскую, дзяржаўную і, магчыма, нават нобелеўскую. Хто паабяцаў? Посух. Калі я закіну за яго слова Грачыну. Лугунец не стаў пытаць, што хацеў ад Грачына за прэміі для Віктара Посух. Хоць відаць было, што спытаць яму карцела. Як ён мог паабяцаць нобелеўскую? Як ты можаш яе атрымаць? Як Пастэрнак. Пастэрнак антысаветчык. А я не. Лугунец глянуў на яго кісла. Так, як 2 бутэлькі сталовага рыслінга выпіўшы. Які ты антысаветчык? Ты, Віця, нармальны савецкі паэт. Толькі франдзёр. І убачыўшы ў табе фронду, а галоўнае тое, што далей за яе ты не ідзеш і не пойдзеш, партыя, якую вітаў ты на з'ездзе, вырашыла, няхай пагуляецца. Трэба ж праз некага пару выпускаць. І дазволіла табе трохі болей, чым іншым. Як раней за цябе твайму сябру Кручу, якому таксама дазволена трохі болей, чым іншым. Яму ў Маскве, табе ў Мінску. Паўсюль павінны быць паравыя свісткі. А ты, як і ён, вырашыў, што гэта твая смеласць. Я не кажу, што ўсё толькі так, убачыў крыванос, як з-пад ілба глянуў Віктар. Мы даўнія сябры, я добра цябе ведаю. Не заб'еш, не ўкрадзеш жонку бліжняга свайго. Паспрабаваў пажартаваць, калі ўжо яны даўнія сябры Лугунец, але асекся. Якраз за жонку бліжняга яму скрывілі нос. Я ведаю, сышоў ён з небяспечнай сцяжыны, што ты не мог бы прапанаваць мне тое, што я табе прапанаваў. Яно не ў тваёй натуры, не ў тваім разуменні прыстойнасці. Але ва ўсім нармальным свеце, Віця, тое, што я прапанаваў табе, нармальна. Яно ў натуры свету. Людзі дапамагаюць адно аднаму рухацца ўверх. І той, хто падымаецца, аддзячвае таму, хто дапамог. І гэта прыстойна. Што тут непрыстойнага? Калі ты мне не дапаможаш, дык нехта іншы дапаможа іншаму. І будзем мы абодва знізу глядзець, як наверсе яны шампанскае п'юць ды баб дзяруць. Шморгнуў носам Лугунец. Гэта ўжо ў яго, відаць, рэфлекс. У цябе такія магчымасці, Віця, большыя, чым у Купалы, які зараз, я добра яго вывучыў, проста схапіўся б за маю прапанову. Чаго ён з Казані ў Маскву прыпёрся, калі не па прэмію? Ці па бляшку на грудзі на сваю галаву? Так што паэт ён, вядома, паэт, але не ляпі з яго героя. Баязлівы быў, як заяц. Нават харакіры сабе зрабіў са страху, баяўся, што на допытах яйцы заціснуць. Праваднік прынёс гарбату. 2 шклянкі ў мельхіёравых падшклянках і сподак з цукрам-рафінадам у абгорцы. Паставіў 1 шклянку, асцярожна гарачая, перад Лугунцом, другую перад Віктарам. Са сподачкам і шклянкамі яму не надта зручна было ўпраўляцца. Мог бы спачатку гарбату прынесці, а потым цукар. Але ён хацеў дагадзіць. І Віктар прыўстаў, нібы для таго, каб дапамагчы яму. Пацягнуўся па сподак, зрабіў выгляд, што яго хіснула, схапіўся за руку правадніка і ягонай рукой скінуў шклянку, якая стаяла перад Лугунцом уніз, пад дзягу, на портках Лугунца. На тое, што маглі б заціснуць, калі б са страху ён харакіры сабе не зрабіў Купалу, хацеў сказаць, гэта табе за яго, а не за мяне. Але глянуўшы на Лугунца і ў наступны момант пачуўшы яго, падумаў, што гэта ўжо лішняе. Ой,
Прабачце, выбачайце! Вінавата, не зразумеўшы, як яно сталася, прабачыўся праваднік. І гэта вырашыла справу па наўмысным нанясенні цяжкіх цялесных пашкоджанняў, на чым з'енкам настойваў Лугунец, на карысць Віктара. 2 міліцыянтам, якія дзяжурылі ў цягніку, праваднік засведчыў: так, я з гэтым таварышам Маргерам па неасцярожнасці. А міліцыянты, пазнаўшы Віктара, вырашылі глыбака ў справу не ўлазіць і згадзіліся з правадніком. Лугунец усю ноч стагнаў і енчыў. Віктар, дзякуючы сабе за тое, што не сказаў апошнюю фразу, перад ім прабачаўся, а з вакзала на таксоўцы завёз яго ў шпіталь. У Маскве ён нікому, нават Ганне, не сказаў, што з'язджае. Ніхто, апроч Лугунца з правадніком і 2 міліцыянтаў, не ведаў, што ён у Мінску. Але як толькі дабраўся да хаты, зазваніў тэлефон. Трубку не браць? А калі бацькі? Маці? Апошнім часам яна кепска пачуваецца, ціск ды ціск. Трэба наведацца да іх, абняць, пашкадаваць. Родныя вы мае. Віктар Паўлавіч, гэта памочнік Ціхана Якаўлевіча. Чый памочнік? Разумею, вы з дарогі, памочнік першага сакратара ЦК. І што? Мы б хацелі, каб вы зайшлі да нас. Заўтра з раніцы, а 8:00. Дня вам хопіць, каб адпачыць. З'ехаў ад аднаго сакратара ЦК, прыехаў да другога. Во абклалі. І як дазналіся, не Крыванос жа ім са шпіталя вестку перадаў. Сочаць яны за мной ці што? Выбачайце, я заўтра сабраўся на малую радзіму? Дык мы вас завязем, адразу пасля сустрэчы і паедзеце. Ціхан Якаўлевіч проста пагаварыць з вамі хоча, ніякіх спраў. Проста пагаварыць? У першага сакратара ЦК з раніцы ніякіх іншых спраў. Пра што пагаварыць? Каб я ведаў, каб падрыхтаваўся. Не трэба вам рыхтавацца, вы ўсё і так ведаеце. Што я і так ведаю? Пра сябе, пра вашы творчыя планы, можа, ёсць праблемы нейкія. Праблемы нейкія былі. Вось за што ён Крываносу яйцы абварыў. Толькі за Купалу. Добра, а 8:00. Дзякуй, чакаем. А пропуск? Вас сустрэнуць. Прыйдзіце хвілін за 15. Хвілін за 15. Хвілін 15 прастаяў ён на сцэне палаца з'ездаў. І колькі цяпер яны будуць цягнуцца? Праз усё жыццё? Крыванос праўду сказаў. Тое сказаў, што ўсе думаюць, і што ён сам ведае. Вось за што ён яйцы яму абварыў. Ва ўсякім разе адно, а ўжо другое за Купалу. Але хто ўсе? Хто яны усе, якія думаюць так, як казаў Крыванос? Крываносы. Тады чаму ты пераконваеш сябе, даводзіш сабе, што з імі згодны? Гэта рэфлексіі, слабасць. Не можа быць згоды з крываносамі, якія і заб'юць, і ўкрадуць, і жонку бліжняга свайго згвалцяць, а цябе будуць папікаць тым, што з нейкім пацалаваўся. Ды хоць з д'яблам. Ну ды што ж? Спусціўся ён, узяўшы ключ на першы паверх да паштовай скрыні, якая была забітая гэтак шчыльна, што ў яе ўжо нічога не магло ўлезці. Ці мала што людзі кажуць? Глянем, што людзі пішуць. Забраў пошту, падняўся, пачаў перабіраць. Пісьмы, паштоўкі, тэлеграмы. Столькі пісем з тэлеграмамі ні на адно свята яму не дасылалі. Тэлеграмы ўсе віншавальныя, такія, нібы ён у космас замест рыленкі злятаў. І збольшага ад людзей незнаёмых, як і лісты. Шаноўны Віктар Паўлавіч, мы, выкладчыкі і студэнты тэхнікума, у якім вы. Мы, улюбёныя ў вашай вершы і песні работніцы камвольнага камбіната. Улюбёныя работніцы камвольнага камбіната. Рэня Варанец, справкама камвольнага камбіната, якая за культурны сектар адказвае і якой ён грошы на культуру дапамагае спісваць,
у яго улюбёная. Бо калі прафкам не патраціць усе грошы, якія ў гэтым годзе яму планава пералічылі, дык у наступным годзе зменяць план і меней дадуць. Настолькі, колькі не патрачана. Таму Рэня штомесяц тэлефанавала. «Прыедзь, возьми з сабой брыгаду, толькі не забудь, такіх, у каго дыхавіца, не бяры ў наш пыл». Ён збіраў брыгаду, 2-3 паэтаў. Такіх, у каго дыхавіца, не браў, бо адным разам паэтку з дыхавіцай хуткая дапамога з камбіната забрала. Брыгаду прыводзілі ў цэх, і паэты чыталі вершы. Маглі і не чытаць, бо ў пылі і шуме ніхто іх не чуў, а пуцёўкі бюро прапаганды савецкай літаратуры, якія аплочваў прафкам па 25 рублёў, Рэня Варанец ужо адзначыла прафкамаўскай пячаткай. Во сістэма. Чым болей грошай на вецер кідаеш, тым болей іх маеш. Ідыятызм. А Брэжнеў кажа, эканоміка павінна быць эканомнай. Дык з чаго ён узяў, што Брэжнеў не ідыёт? Мудрая чарапаха. З набліжэння да ўлады вось з чаго. З набліжэння да ўлады. Ён колькі разоў заўважаў па сабе, па іншых, на аддаленасці ад улады з яе будуць кпіць, расказваць на кухнях анекдоты, а як толькі ўлада руку падасць, будуць цалаваць. Круча называе гэта свяшченным трепетам. У Кручу таксама работніцы камбіната улюбёныя. Ні аднаго камвольнага, так што ўсё яму знаёма. І вось гэта таксама. У канверце без маркі быў ліст без подпісаў. «Маргер, ты больш не паэт, ты прыдворны блазен, пацалуйшчык старога пердуна. Сапраўдныя паэты». Якія паэты невядома, але не прыдворныя блазны, не пацалуйшчыкі старога пердуна. Сапраўдныя нейкія, з вялікай літары. Колькі яму ананімак за жыццё даслалі? У паштовую скрыню усе не ўлезлі б. Сярод усяго некалькі запрашэнняў. Адно на сёння, з дома літаратара. У Маскве свой дом літаратара, большы, а ў Мінску свой, меншы. Ад большага да меншага. Запрашаем вас на вечарыну да стагоддзя народнага паэта Беларусі Янкі Купалы. 100 гадоў яму, амаль 100, і амаль 40 гадоў яго няма. Каб не забілі, мог бы жыць. Язэпу Быльняку з ягонага мястэчка 104. Праўда, толку з таго, што яму 104, ніякага. Не ўсведамляе ўжо Язэп Быльняк свайго жыцця, але жыве. А хто ўсведамляе? Шмат у ягоным мястэчку тых, хто ўсведамляе. Шмат іх у Мінску, у Маскве, у свеце. Напрыканцы вучобы ў тэхнікуме, з якога ліст віншавальны прыйшоў, ён быў на практыцы. На ваенным заводзе, дзе стаяла сакрэтная па тым часе ЭВМ. Наймагутная ў СССР электронна-вылічальная машына «Мінск». І кіраўнік ягонай практыкі Марат Цапман, інжынер, які ў 25 гадоў, бо надта спяшаўся жыць, стаў доктарам навук, прапанаваў яму напісаць дыпломную працу па ўдасканальванні гэтай, цяпер ужо пячорнай ЭВМ. Да такога ўзроўню, каб яна магла пралічыць верагоднасць нашага з табой з'яўлення ў Божым свеце, а пачні з верагоднасці нашага знікнення. З верагоднасцю знікнення праблем не было. 100% выдала ЭВМ. А на верагоднасці з'яўлення загрузла. Нічога не выдала. Колькі не спрабаваў Віктар нешта з яе выціснуць, кожны раз яна знаходзіла памылку ў заданні. «І што гэта значыць?» – спытаў Марат. «Машына слабая». «Не. Гэта значыць, што верагоднасць нашага з'яўлення ў свеце такая, што мы не павінны былі ў ім з'явіцца. Машына не ўяўляе колькасці супадзенняў, якія мусілі быць, каб ты ці я з'явіліся. Бо гэта цуд. А які можа быць цуд для машыны? Яго не можа быць. Таму для машыны нас няма. А для Бога мы ёсць. Разумееш?» Ён зразумеў.
і не стаў пытаць Марата, чаму той даў яму некарэктнае заданне. Пасля яны пасябравалі. «Глядзі, выйграў чалавек у латарэю 3 рублі», часцяком казаў Марат. «І шчаслівы да смерці. Пайшоў, прапіў, прагуляў, прасвістаў, а праз жыццё, якое выйграў у Бога, як бы ніякага яму шчасця. На неверагодны цуд яму напляваць. Займеў, прапіў, прагуляў, прасвістаў. Вось у чым жах чалавечага быцця, а не ў Пампеі ці Армагедоне». Марат вершы пісаў. Калі прыдумаў вершаскладальную праграму для машыны і яна напісала санет, перастаў вершы пісаць. Сказаў: «Жыццё, жанр дакументальны. Патэлефанаваць трэба». Як ён? Па чутках сабраўся за мяжу. Выступаючы на агульным сходзе Акадэміі навук, сказаў, што адна з уласцівасцяў любой эфектыўнай сістэмы – імкненне да кампактнасці. Чым яна менш хрувасткая, тым больш эфектыўная. Гэта адносіцца да ўсіх сістэм, і тэхнічных, як сістэма ЭВМ, і гуманітарных, як сістэма кіравання. Якраз гэтая сістэма ў нас грувасткая і неэфектыўная. Ён не сказаў, якую сістэму меў на ўвазе, але ў даносе напісалі, што савецкую. І Марата папёрлі з акадэміі. Ён псіхануў, вырашыў з'ехаць. Хоць куды, абы адсюль. Яго доўга не выпускалі, бо меў доступ да нейкіх сакрэтаў. Але сакрэты, відаць, былі не надта вялікія. І ўрэшце яму далі дазвол на выезд. Хоць куды, абы адсюль. Зноў тэлефон. Зняў слухаўку. Цяпер ужо ўсё адно. У ЦК ведаюць, дык не схаваешся. «Ты ў Мінску?» – не вітаючыся, спытаў Барада. «Ведаеш, што даведнік купалаўскі надумалі выдаць? У рэдакцыі энцыклапедыі абмяркоўвалі канцэпцыю, і ўзнікла пытанне смерці. Яны хочуць, каб ніхто купалу не забіваў, каб ён напіўся і зваліўся. Таму абавязкова сёння прыйдзі. Трэба выступіць». І Барада, ужо кладучы трубку, Віктар не раз быў сведкам таго, як ён гэта робіць, паказваючы дулю ў слухаўку, пацікавіўся. «Як ты ўвогуле? Бачыў цябе па тэлевізары. Касцюм файны». «Касцюм файны. Так яно і пойдзе. А што яшчэ табе далі? Кашулю? Чаравікі?» Надзеўшы белую кашулю з цёмна-чырвонымі агатавымі запінкамі, ён апрануў цёмна-карычневы тонкага сукна ангельскі гарнітур, абуўся ў новыя карычневыя на тонкай скураной падэшве чаравікі, павязаў светла-шэры з цёмна-чырвонай агатавай шпількай гальштук, сунуў у заднюю кішэню штаноў карычневую з чырвонай аблямоўкай насоўку, у левую ўнутраную кішэню пінжака чорны скураны партманет з пасведчаннем сябра Саюза савецкіх пісьменнікаў і харчовымі карткамі на ліпень, у правую яшчэ адзін скураны партманет, нататнік з пазалочаным наканечнікам, размеркаваў па бакавых кішэнях парттабак з тытунём «Эліт», пушачку з папяроснай паперай, запальнічку, пачаты пачак ізафініну і выправіўся ў Саюз савецкіх пісьменнікаў, каб паглядзець, як там яго будуць хаваць. Адкуль гэта ў ягонай галаве? І словы, як камары ў цёмным лесе на сонечнай выжарыне, таўкуцца, таўкуцца, тоўпяцца. Яшчэ з дарогі, з цягніка, з бяссоннай ночы, праз енкі крываноса. «Пайшлі вы!» – адкінуў ён запрашэнне. Але Бараду не адкінеш. Калі такіх, як Барада, адкідваць, хто тады застанецца? Сябры Саюза пісьменнікаў? Дэлегаты 26-га з'езда КПСС? Нікога. Як у Купалы, у якога былі ўсе і нікога не было. У гэтым праблема. Калі б яго не забілі, ён бы сам забіўся. І не было б праблемы ў рэдакцыі энцыклапедыі. Трэба ў дом літаратара ўсё ж пайсці. Тады падрыхтавацца трэба, бо задзяўбуць. Ён сеў да стала, узяў паперу, асадку. Абазначыць трэба самыя важныя моманты выступу.
Калі яго прынялі ў саюз пісьменнікаў, Барада на банкеце прамаўляў: «Віншую цябе з уступленнем у нашу дружную творчую сям'ю. Купі бронекамізэльку». Барада ведаў, што казаў. Браты і сёстры па пяру умелі страляць. Нехта праз рэўнасць, праз зайздрасць, а нехта так, бо патроны ёсць. Тым не менш, ён і праўда адчуваў іх як сям'ю і любіў, асабліва калі яны выступалі. Мы нашчадкі вялікага Купалы. Пра ледакол напісаў, і нашчадак Купалы. А калі Купала вялікі, дык і нашчадак. Чакай, ты чаго сам па сабе страляеш? Не страляй сам па сабе, знойдзецца каму. Браты і сёстры не ўсе патроны патрацілі. На магілу трэба схадзіць. Даўно я на вашай магіле не быў, Іван Дамінікавіч. За што яго забілі? Што Купала зрабіў, каб казаць, што лепш бы ён зрабіў харакіры? Танкевіч, а ён паэт, ды яшчэ які паэт, кажа, што нічога такога, каб казаць, што лепш бы ён зрабіў харакіры. Танкевіч, а ён паэт, ды яшчэ які паэт, кажа, што нічога такога, каб казаць, што лепш бы ён зрабіў харакіры, Купала не зрабіў. Трэба зайсці, дарэчы, да Танкевіча, з ім у Польшчу ехаць. Ведае ён ці не ведае? Танкевіча за паляка нашчадкі лічаць, дык як яму будзе ў Варшаве агітаваць сваіх да вяртання ў братнія абдымкі? У жалезныя. А як Купалу было ў Празе агітаваць сваіх вяртацца ў савецкую Беларусь? У свабодную. І як глядзець было на тое, што ўрэшце з сябрамі ягонымі, якія вярнуліся, стала? Дык каб не глядзець, трэба было адмовіцца, не ехаць у Прагу? У 30-тыя гады. Вось цікава, Танкевіч у 80-тыя адмовіцца? Барада, а ён проста шалёнага таленту паэт, кажа: «Я хацеў бы быць Купалам па духу, па высокім служэнні Беларусі». А нашчадкі кажуць: «Купала пайшоў служыць уладзе». Так, пайшоў. Але што? Але пайшоў. Вось што. Ад гэтага нікуды не дзенешся. За дух не схаваешся. Ці ўжо не Купала пайшоў, а нехта іншы? А хто іншы? Як той Купала, які быў, стаў іншым? Яго забілі яшчэ да таго, як забілі. Да лесвіцы ў гатэлі Масква. Забілі, а пасля ажывілі. 1 ліпеня 1942 года, прачнуўшыся з ранішнім сном, у якім убачыўся яму Хрыстос, Іван Луцевіч чыста пагаліўся, папырскаўся адэкалонам духмяны гарошак, надзеў белую кашулю з цёмна-чырвонымі агатавымі запінкамі. Самі па сабе пачалі класціся словы на белы аркуш паперы. Як даўно, Господі, як даўно не адчуваў ён гэты стан, у якім нібы не сам пішаш, а нехта за цябе піша, ці дыктуе, а ты толькі паспяваеш запісваць. І ўсё без ніякіх высілкаў, без натугі, з якой па-за гэтым станам звязваюцца адно з адным, сцягваюцца словы. А лёгка ўсё, лятуча, светла. Нібы закружыўся ў табе чаромхавы цвет і зайграла музыка. Толькі б не абламаў ніхто чаромху, не раструшчыў кружэлку. Ускочыў ён з-за стала, кінуўся да тэлефона, адключыў яго, падскочыў да дзвярэй, ці замкнёныя. І тут у іх пазванілі. Віктар не помніў, ці замкнуў дзверы, калі з поштай вярнуўся. Застыў, не дыхаючы, чакаючы, што зробіць той, хто за дзвярыма. Паторгае ручку, або павернецца і пойдзе. А той яшчэ раз націснуў кнопку званка. І Віктар, злавіўшы сябе на тым, што думае пра госця як пра злодзея, які прыйшоў абакрасці яго, асцярожна зірнуў у дзвярное вочка. Марат. Цапман. Горш, чым злодзей, бо на злодзея ёсць міліцыя, а на Марата Цапмана, даўняга сябра, нікога няма. Зойдзе і будзе сядзець невядома колькі, хутчэй за ўсё доўга,
бо даўно не бачыліся, а сядзець доўга значыць выпіваць, а выпіваць значыць размаўляць, прычым абы пра што, бо якія за п'янкай размовы? Ніякія. Так, шум дажджу. Хоць не, шум дажджу лепш. Гэта хораша, амаль як музыка. Шкляр праўду напісаў, хоць я і напаў на яго, прачытаўшы «Друзья мешают слушать шум дождя». Паціху адышоў Віктар ад дзвярэй да пліты, каб запарыць каву. Бо калі пачаўся дыктант, дык трэба ў тонусе быць, энергію мець, каб запісваць. А ён не спаў у цягніку. Крываносаўскія енкі слухаў ды пра ўсялякіх Брэжневых думаў. Знайшоў пра каго. Да д'ябла, калі ўжо Цапмана ў хату не пусціў, усіх Брэжневых, Суславых, Грачаных, Андропавых. Ён зараз што захоча можа з імі зрабіць. Не купалу забіць і ўваскрасіць, а іх пазабіваць, не ўваскрашаючы. Бо для чаго яны патрэбныя? Хіба для сюжэту? Падышоў ён з кавай да вакна на кухні. Марат стаяў у двары з валізай, азіраўся, нібы не ведаючы, што яму рабіць, куды ісці. Можа, яго не толькі з працы выгналі, але і з хаты выкінулі. У Марата не было сваёй, пры разводзе жонцы пакінуў кватэры. Туліўся ў ведамасным ад акадэміі жытле. Дык тут хацеў пажыць. Але пасля, Марат, пасля пажывеш. Выбачай, не магу адчыніць, бо мяне тут няма, я ў іншым месцы. Я толькі што апрануўся і выйшаў з гатэля «Масква». Сеў Віктар за стол, схапіў асадку, бо дыктант гучаў, не сціхаючы, роўна, як дождж шуміць, не спыняючыся. І нешта ў ім ён ужо прапусціў. А прапускаць нельга было, бо дыктавалася важнае пра чалавека, які ішоў на сваё пахаванне і думаў пра вечнасць. Як раней, так і цяпер ён уявіць не мог, што яна такое – вечнасць. Але думаў пра яе, бо мусіць толькі ў вечнасці можна было гэтак сябе пачуваць. Ясна і бясстрашна. Усе апошнія гады ён пражыў у страху, які ціснуў то мацней, то слабей, але не адпускаў. Гэта высмоктвала, выбірала ўсе сілы, і ўрэшце ён адчуў, што ўжо не столькі баіцца, колькі стаміўся баяцца. Вось тады і стала яму ўсё адно, што з ім будзе далей. А што далей будзе? Хрыстос, які ў раніцы прысніўся яму, казаў, што таксама не ведаў, што з ім будзе далей. Бо да таго, як стаць Богам, быў паэтам. Калі становішся Богам, паэтам быць ужо не можаш? Стоп. Што гэта табе прадыктавалі? Які тут сэнс? Якая метафара? Можна было б падумаць, але калі дыктант, не думай. Не задавай пытанняў таму, хто дыктуе. Знойдуцца потым адказы на ўсе пытанні. Так заўсёды было. Ён спусціўся ўніз на ліфце. Яму падабаўся ліфт у гэтым гатэлі. Хуткі, мяккі. Іван Дамінікавіч, гукнула яго адміністратарка і падала газету «Ізвестія». Тут пра вас. Дзякуй, сказаў ён. Я чытаў. Такая ж газета з некралогам памяці Янкі Купалы засталася на тумбачцы ў 414 нумары. Трызна была прызначаная на 3 гадзіны, але ён вырашыў выйсці раней, прагуляцца па Маскве, калі яшчэ давядзецца. Чакай. Чаму некралог у «Ізвестіях», а не ў «Правдзе»? Скуль я гэта помню? Ніскуль не магу помніць, бо не ведаў і не ведаю. Але той, хто дыктуе, ведае, і не было такога, каб памыліўся. Дзень быў па-летняму утульны. Ён любіў такія утульныя летнія дні, калі сонца не пякло, а лашчыла, і паветра прахалодна-празрыстае пераламлялася, як крынічная вада ў крышталёвай шклянцы, і ўсё наўкол іскрылася, і ясным было ўсё да донца. Колькі ў яго такіх дзён было? Палова? Траціна? Дзе там?
На той зямлі, на якой пражыў ён свае 60 гадоў, не надта сонечна. Так што ясных дзён выпала ў жыцці няшмат, а па смерці такі першы выпаў. І добра, што серада. Ён не задумваўся над тым, чаму добра, што серада. Проста з усіх назваў дзён тыдня яму найбольш падабалася гэтая. І ён крочыў скрозь ясны дзень, скрозь сераду і радаваўся, не задумваючыся, з чаго, чаму. Пры жыцці гэтак радавацца рэдка яму ўдавалася, бо амаль заўсёды з радасці ўзнікала вострае адчуванне імгненнасці, матыльковай мімалётнасці жыцця, а праз тое страх, што яшчэ адзін матыльковы ўзмах і ўсё скончыцца. Страх смерці. І тут вось яна, смерць, у табе, ты ў ёй, і няма чаго баяцца. Трохі рана пра смерць. У ім. Трошкі рана. Ён яшчэ з жыццём у сабе не разабраўся. Прыспешваю. Можа, таму, што стаміўся? Віктар адкінуўся на спінку крэсла, паглядзеў на стол. Убачыў, колькі спісаў паперы. І, зразумеўшы, што піша раман, адчуў голад. Па тэксце голад. Па тэксце. Колькі яго наперадзе. Але ж і не снедаў, і не абедаў. У хаце, каб з'есці, нічога. Падумаў пра кавярню ў доме літаратара і ўспомніў, што там вечарына. Было каля 6 вечара. Прыехаў ён о 9 раніцы, значыць, праседзеў за сталом, не заўважаючы часу амаль паўсутак. Дзякуй Божа. Склаў паперы, хуценька пагаліўся, сабраўся, падышоў да дзвярэй. Яны былі незамкнёныя. Марат мог увайсці, штурхнуўшы іх. Нехта б так і зрабіў, але не Марат. Пад праводку дзвярнога званка была засунутая паперка. Жыццё, дакументальны жанр. Заўтра ўвечары самалёт, а там, як Бог дасць. Марат! Ёрш твою 20, Марат! Кінуўся Віктар да тэлефона. Падключыў, набраў нумар колішняй маратавай жонкі. Зоя, дзе Марат? А ён мне не брат, не сват. Ён з'ехаў куды? А куды ўсе жыды? Рыфмуе. Вершы піша. Курва. І як Марат з ёй ажаніўся? Трэба было спачатку дзверы адчыніць. Паглядзець трэба было, Марат, ёрш тваю 20. Раздел 29. Купала пісаў пра Леніна, усхліпвала, лятаючы на вянку пад самай столлю рытуальнай залы спагада. Вось паслухайце, Ленін на сэрцы шчаслівым, Леніна ў сэрцы заветы, ясныя думак парывы, песняй імкнуцца над светам. А таварыш Коган, якая яшчэ гадзіну таму заступалася за Купалу, цяпер разам з старшынёй таварыства аматараў крэмацыі таварышам Кашкадамавым патрабавала яго раскрыжаваць, кулачкамі сатрасала. Гэта ён пра сябе, пра ордэн свой напісаў, а не пра Леніна. І дачытала верш, недаплаканы спагадай. Вочы мне з часам самкнуцца, жвір мяне ўхутае цвёрды. Жыць між людзей застануцца, песня і Леніна ордэн. Ну, Коган! У каторы раз пляснуў сябе па каленях Куйбышаў, нібыта зноў пашкадаваўшы, што кінуў у Самары такую жонку, якая на памяць усе, нават беларускія вершы ведае, а яна тут жа павярнулася да яго.
Вам бы, таварыш Куйбышаў, не ўладкі пляскаць гэтаму нацыяналісту, да якога чамусьці вы блізка прысуседзіліся, а спытаць прыслужніка нашых ворагаў, што ён напісаў, каб стаць ганаровым сябрам крэматорыя таварыша Сталіна. І Куйбышаў, якога колішняя жонка звінаваціла ў блізкасці да ворагаў, трохі, наколькі змог у цеснаце, ад Купалы пасунуўся. Ён ужо не чалавек, горад, а таксама, як і ўсе, баіцца, падумаў Купала, згадаўшы, як падобная да жонкі Куйбышева, толькі светлавалосая сакратарка старшыні беларускага саўнаркама дапытвалася ў яго. «Дык што вы напісалі, каб стаць удзельнікам дэкады беларускага мастацтва ў Маскве?» І сама пазначыла ў спісе удзельнікаў. Купала і Д. Аўтар песень. Якіх? Пацікавіўся ён, бо ніякіх песень да дэкады не пісаў, і сакратарка сказала: народных. Што ж, з паэмай на куццю у Маскву не паедзеш, толькі з песнямі. Ён, можа, і не паехаў бы, калі б не Ганна. Я не ведаю, што яно такое, адно ведаю, што гэтага не трэба ні табе, ні мне, і нават не таму, што небяспечна, проста ні мне, ні табе не трэба, але я невыносна, нясцерпна хачу цябе ўбачыць. Няхай нават праз гэта мяне спаляць, як ведзьму, я гатовая за цябе жывой згарэць. Напісала яна ў лісце, перададзеным праз даўняга вернага сябра, рэжысёра, якога паслалі з Масквы ў Мінск кансультантам па падрыхтоўцы да дэкады беларускага мастацтва. І той кансультант, выпіваючы дома ў Купалы, нахіліўся блізка-блізка да вуха. Вас арыштаваць могуць, а яна гуляе з агнём. Скажыце ёй пра гэта, напішыце. Арыштавалі, як толькі ён вярнуўся ў Маскву, даўняга вернага сябра. На вакзале яго чакалі, знайшлі і забралі твой ліст, казала Ганна, калі яны сустрэліся. Што ты там напісаў? Будзеш цяпер на Лубянцы з ім у кампаніі. У Мінску няма Лубянкі. Лубянка скрозь. Вось вы ў якой кампаніі? Падала Купалу спіс пісьменнікаў, удзельнікаў дэкады беларускага мастацтва ў Маскве сакратарка старшыні саўнаркама. 7 чалавек. І даверліва кіўнула на дзверы кабінета начальніка. Там сказалі, што квота 6, дык 1 лішні. Вы каго б выкраслілі? Мусіць, яна ва ўсіх пра гэта пытае. Прабег Купала позіркам па спісе, дзе насупраць кожнага прозвішча было пазначана, хто над чым працуе, хто і што стварае. Колас, п'есу «Вайна», Бядуля, аповесць пра рэвалюцыйную барацьбу гішпанскага народа, Лынькоў, раман «Кастрычнік у Беларусі», Броўка і Глебка, лібрэта оперы «Кветка шчасця», Міронаў, пра якога да таго, што пісьменнік было дададзена, што ён, як чалюскінец, узнагароджаны ордэнам чырвонай зоркі, рыхтуе да дэкады беларускага мастацтва арктычныя апавяданні. І Купала сказаў: я б выкрасліў Купалу і Д, аўтара народных песень, бо такога не ведаю. Жартуеце, уздыхнула сакратарка. А гэта ж Масква. І па яе лыпаючых вачах, па ўздыбленых грудзях, па ўсёй ёй чыталася, што з Масквой не да жартаў. Масква, наша доля і воля. Так, з Масквой было не да жартаў, а Ганна, Купала зноў успомніў Асеева. Гэтая актрыска шалёная. Прыйшла, хоць яны дамовіліся спаткацца пазней, на балет «Салавей», якім сканчалася дэкада беларускага мастацтва ў Маскве. І калі ў фінале балета 200 танцораў і танцорак тапталі лявоніху, да Ганны падсеў кінарэжысёр Чыаурэлі, нешта сказаў ёй, кіўнуўшы на ложу, дзе сядзеў Берыя. І Ганна ўскочыла, села, зноў ускочыла, села,
Збоку можна было падумаць, што яна таксама лявоніху танцуе. Урэшце яна паднялася і сышла, нічога не сказаўшы Купалу, а пад апладысменты танцорам да яго падышоў строгі малады чалавек. «Таварищ Купала, прашу са мной». Са службовага ўваходу ў тэатр стаяла машына, з якой Купала, думаючы, што выйдзе на Лубянцы, выйшаў на Цвярской каля рэстарана «Арагві». Яго павезлі, хоць ад тэатра да рэстарана пешшу было 10 хвілін. Не эканоміць у Маскве бензін. Раздзел 30. Да дома літаратара найбліжэй было прайсці праз парк Горкага. Гэта лагічна, сказаў бы Крыванос. Да дома літаратара праз парк Горкага. Але чаму парк Горкага ў Мінску? Горкі тут не жыў, у парку не гуляў. Прычым тут Горкі? Хіба пры тым, што пра беларускіх паэтаў Купалу і Коласа сказаў, што яны файныя хлопцы? Колькі файных хлопцаў на ганку. Вунь і барада сярод іх рукой махае. Зараз здароўкацца ўсе будуць. Які ў цябе файны касцюм. Пасля перакусіш, сказаў барада, не пусціўшы яго ў кавярню. У Навума паямо, тут пачалі ўжо. Лугунец выступае. Ты не ведаеш, чаго ён за яйцы трымаецца? Нос крывы, за яйцы трымаецца. А пра Купалу кажа, што той быў п'яніца, таму з лесвіцы зваліўся. Яны ўвайшлі ў залу, калі Лугунец скончыў выступаць. Убачыў Віктара, павярнуўся і сышоў са сцэны ў бакавыя дзверы. Вось чаго ён прыпёрся са шпіталя ў жыццёва важнае месца параненай? Мусіць, сказалі, каб выступіў. Гэта таксама жыццёва важна. Дык і табе ж сказалі, і ты выступіў. Але Лугунец сказаў тое, што хацеў сказаць, а ты не. Так што яшчэ пытанне, хто каму паддзягу кіпень мусіў выліць. Віктар, ты чуеш? Што з табой? Тузануў яго за рукаво пінжака барада і павёў на сцэну. Ён, аказалася, быў вядучым вечарыны. Паслухалі вы малайца Лугунца? Наўмысна змясціў барада націск у слове. А цяпер паслухайце малайца Маргера. Ён толькі-толькі з Масквы, што Кольвічы вызнаў там пра Купалу. Зараз распавядзе. Калі Лугунец малаец, значыць не беларус. Вось што азначала наўмысна зробленае барадой змяшчэнне націску. Па пашпарце, магчыма, беларус, але па сутнасці не. Малаец. Пасля таго, як адзін прысланы з Масквы начальнік, папрасіўшы памочніка напісаць у дакладзе некалькі слоў па-беларуску, выгукнуў пад канец даклада: «Вы, беларусы, малайцы!», думаючы, што называе беларусаў малайцамі. Назва ні ў чым не вінаватых жыхароў паўднёва-ўсходняй Азіі стала ў пісьменніцкім, увогуле ў беларускамоўным, не такім ужо вялікім у Мінску асяродку назвай тых, хто выракся беларушчыны. Вядома, тычылася гэта толькі беларусаў. Малайцы тут ні пры чым. «Ды ўсё мы ведаем пра Купалу!» — крыкнуў у зале нехта з малайцаў. «Пра ледакол прачытай! Як з Брэжневым цалаваўся, раскажы!» Хтосьці запляскаў. Не ўся зала запляскала, але і не адзін чалавек. І яшчэ некалькі засмяяліся. Ён глядзеў у залу. Амаль усіх ведаў.
Іх каля 400 сяброў саюза пісьменнікаў. Сапраўдных літаратараў сярод іх, можа, 40. 20 празаікаў, 20 паэтаў, пара драматургаў. Яшчэ крытыкаў 1-2. Выходзіць 43-44. Добра. Няхай 44. 356 астатніх графаманы, не паэты. І нават не таму, што пісаць не ўмеюць, а таму, што не паэты. Панутры, па жыцці, па спосабе існавання, праз які пазнаеш паэта, як таго ж Бараду, Танкевіча, Пімена, Стральца, Бура ці Каралевіча. Ды калі б Каралевіч пісаць не ўмеў, ён усё адно быў бы паэтам. А гэтыя не будуць, па прыроднай прычыне. Па той, што не паэт быць паэтам не можа. І хоць яны ўсе разам не напішуць нават пра ледакол, ва ўсіх і ў кожнага будзе цяпер над ім перавага. Яны не выступалі на з'ездзе і не цалаваліся з Брэжневым. Больш ніякіх пераваг не будзе. Толькі адна, але не аспрэчная. Не цалаваліся і не выступалі. І гэтага ім дастаткова, каб падпісвацца пад ананімкамі. Сапраўдныя паэты. Ніхто іх, праўда, на з'езд не клікаў, і Брэжнеў з імі цалавацца не збіраўся. Але каб паклікалі, яны б усе адмовіліся, а калі б Брэжнеў цалавацца палез, кожны з іх плюнуў бы яму ў морду ці ў задніцу. Ды вы сраку яму б цалавалі. Можна было і трэба было сказаць. Барада тузаў пасля. Чаму не сказаў? Няхай бы самі сябе панюхалі. А ён падышоў да мікрафона і прачытаў пра ледакол. Ніхто не запляскаў, але і не выгукнуў ніхто нічога. Ён спытаў у цішы: «Яшчэ да мяне ёсць што-небудзь? Няма? Тады што да Купалы». Яго забілі. Пра тое, хто, чаму і як, мне ўпершыню расказала Перапёлка, якая блізкая была да сакратара ЦК Кампартыі Беларусі Панамарэнкі, і якая разам з ім была ў гатэлі «Масква», калі Купалу скінулі ў лесвічны пралёт. Вечарына цягнулася доўга. Пачалі спрачацца. Доказы. Дзе доказы? І калі ўсё стала патанаць у гвалце, у тлуме, Барада сказаў: «Тут больш няма чаго рабіць. Няхай самі скубуцца. Пайшлі да Навума, нашы ўжо там». Паэт Навум Масляк жыў у доме побач з домам літаратара, у які амаль ніколі не заходзіў. Не меў патрэбы, бо ўсе, каго ён хацеў там бачыць, заходзілі пасля сходаў з вечарынамі да яго. А там, куды ён не заходзіў, заставаліся тыя, каго бачыць Навум не хацеў. Менавіта так, хоць можна было прасцей, тлумачыў Масляк прычыну, па якой добраахвотна падпісваўся на немалыя, як для паэта матэрыяльныя, стол накрыць і сякія такія маральныя, на тое, каб стол накрыць, Соф'ю Саламонаўну ўгаварыць, страты. Соф'я Саламонаўна, маці Масляка, з якой жыў ён у двухпакаёўцы насупраць парку Горкага, адчыніла дзверы. «Вой, хто да нас? Віцечка! Ты чаму не нарадзіўся габрэем, Віцечка, калі гэтакі разумны? І так добра віншавальныя вершы пішаш!» Раскінула яна, калышачы грудзямі абдымкі. «Можа, яшчэ і на скрыпцы граеш, а мы не ведаем?» З тым, як ставяцца да ягонай славы ў гэтым доме, усё было ясна. Навум мог нічога не казаць, але сказаў: «Мама, прынясі скрыпку». «На!» – падаў яму Барада прынесеную пляшку. «І досыць. Пайгралі і хопіць». Але пайграць хацеў не толькі Навум. За сталом сядзелі Бычык з Дымовічам, Бур, Стралец, Каралевіч, Тарасюк і чалавек, да якога ў гэтай кампаніі адносіліся някепска, хоць і не быў ён у ёй сваім. Галоўны рэдактар энцыклапедычнага выдавецтва Гарымякін. Запрасілі яго, мусі быць, каб распытаць пра купалаўскі даведнік. Што там і як?
Пра гэта якраз з такімі паўзамі, нібы ў носе калупаўся, Гарымякін і казаў: «Хлопцы, мы ж толькі пачалі. Там працы яшчэ на 5 гадоў, а вы забілі, не забілі, што будзе, як будзе, скуль я ведаю». «Як, адкуль ведаеш?» – аж падскочыў Дымовіч. «Ты ж галоўны рэдактар. Ці ты там генерал на вяселлі, а даведнікам купалаўскім займаецца ЦК?» «ЧК», – сказаў Бур. «Купалам як займалася, гэтак і займаецца ЧК. І яшчэ Маргер», – уставіў сваё, бо не мог не ўставіць, бо тады ён не быў бы ён, барада. Але тут жа зрабіў выгляд, нібы гэта не падкол. «Ён жа казаў сёння, хто забіў, чаму? Ці вы не чулі?» Гарымякін, які быў някепскім празаікам, мог бы пісаць дэтэктывы, але збіўся на раманы, у якіх сакратары райкамаў партыі перавыхоўвалі старшыняў райвыканкамаў, зноў калупнуўся ў носе. «Ён хіба быў там, дзе забівалі? Бачыў забойцаў? І можа іх апазнаць? Усё гэта з нечых слоў. А тое, што са слоў, гэта літаратура, не дакумент для навуковага даведніка. І не для даведніка я вам магу сказаць, што сын Якуба Коласа казаў мне, а яму казаў бацька ягоны, што якраз перапёлка, словы якой для Маргера дакумент, і спіхнула Купалу. Ён быў на падпітку, пачаў да яе чапляцца. Яна адштурхнула. Выпадкова, вядома, ўсё выйшла, але… Дык што? Пісаць пра гэта ў энцыклапедыі? А чаму не? Спытаў Дымовіч. Калі Колас казаў. Каралевіч, які не ўмеў хаваць ні таго, што яму весела, ні таго, што сумна, засмяяўся. Бо ў тым, што спытаў Дымовіч, была падначка. Гарымякін любіў расказваць, як хваліў яго Якуб Колас. Казаў. Не надта прыязна зірнуў Гарымякін на Дымовіча. Але фотаздымка не даслаў, на якім Купала чапляецца да перапёлкі. Ці да мядзёлкі, пра якую таксама кажуць, што гэта яна Купалу скінула. Так, такое казалі. І кажуць. І пра мядзёлку, і пра перапёлку. Калі перапёлка распавядала пра смерць Купалы, пра тых, хто яго забіў, Віктар нават падумаў, што яна ўсё выдумляе. Засыпае сцежку, якая магла прывесці да яе, пясочкам прыдуманых успамінаў. Соф'я Саламонаўна прынесла смажаную рыбу. Правільна, жанчыну шукайце, жанчыну. Вот табе, Віцечка, хвосцік, галаву ты, мусіць, у Маскве з'еў. З'еў дык з'еў. Жарцікі Соф'і Саламонаўны такой бяды. Абы астатнія не чапляліся з гэтым, як перапёлка з мядзёлкай да Купалы. І ён сказаў, пакуль налівалі пад рыбу. Калі шукаць жанчыну, дык у самым канцы купалавага жыцця іх было 4. І ўсе акцёркі, так што любая ў ягоным лёсе магла якую заўгодна ролю прыдумаць. Тарасюк, які сядзеў насупраць, глянуў на яго, паківаў. Магла, але мы не французы. Навошта нам шукаць жанчыну, калі чалавек загінуў за ідэю? Бычык, Дымовіч, Бур з Масляком таксама паківалі. Маўляў, так. А Каралевіч, як толькі барада наліў яму кілішак, тут жа ўстаў. Можаце лічыць, што я француз. Я не разумею, чаму за ідэю лепш загінуць, чым за жанчыну. Па-мойму, наадварот. Прапаную выпіць за ўсіх жанчын Купалы, хоць іх 4, хоць 44. І спытаў, выпіўшы. А хто 4-я? Распавесці ім пра акцёрку Ганну Трубяцкую. Пра яе дачку, якая таксама Ганна, і бацька якой, можа быць, ці Сталін, ці Купала. Каралевічу можна было б расказаць, Стральцу таксама, Барадзе. Гарымякін спытае, дзе дакумент, без дакумента літаратура. А калі і літаратура, дык што? Вы ж літаратары. У мяне ў Маскве знаёмая была. Мімалётная такая. Таксама, дарэчы, акцёрка.
Падняўся і прайшоў да вакна, каб закурыць стралец, які ў кампаніях звычайна больш курыў, чым гаварыў. Неяк яна сказала, што сябруе з дачкой Купалы. Я падумаў, як Віктар. Акцёрка. Якую заўгодна ролю можа прыдумаць? Калі не дачкі Купалы, дык яе сяброўкі. А яна мяне з ёй пазнаёміла. З той дачкой. Выпадкова, у тэатры, у антракце. Ні пра што такое не размаўлялі. Коротка ўсё. Ды не спытаеш, чыя ты? Не ведаю, ці дачка, але да маладога Купалы падобная. Калі ўзяць яго фотаздымак і яе, дык можна было б і ў энцыклапедыю. Яе Ганнай звалі? Спытаў Віктар. І стралец глыбока зацягнуўся дымам цыгаркі. Не помню. Можа, Ганнай. Не назвалася. Гарымякін узвіўся. У якую энцыклапедыю? Не магло у Купалы быць дзяцей. Проста не магло. Спытайце чужаніна. І бычык спакойна, як заўсёды, спытаў. Чужанін уролагам быў да Купалы прыстаўлены. Пра паэта чужаніна, які быў нейкі час сакратаром Купалы, казалі, што ён быў прыстаўлены да яго энкавэдыстамі. Так яно ці не? Але я казаў Віктару, каб не браў гэтую прэмію. Працягнуў без ніякага пераходу бычык. І Віктару падумалася. Ну вось, скончылася там, пачынаецца тут. І ад гэтых не адмахнешся, як ад тых, каго не хоча бачыць масляк. Бо свае. Бо давядзецца, казаў бычык, адрабляць. Савецкая ўлада не тая ўлада, каб нешта даць і забыць. Па сабе ведаю. Ды і ты, Алесь, ведаеш, і ты, Геннадзь, і Володя, і Рыгор, і Валянцін, і Міхась. Усе вы. Ніхто не без граху, бо ў такім часе жывем, грахоўным. Але гэта не апраўданне. І тое, што прапанову сваю ўлада можа гэтак зрабіць, што не адмовішся, таксама не апраўданне. Мы не мусім дапускаць, каб да нас звярталіся сумнеўнымі прапановамі. Каб ва ўладзе думка ўзнікла, што нешта такое нам можна прапанаваць. А раз узнікла, калі дапусцілі, тады прапануюць напісаць прывітанне Сталіну ці Брэжневу. І можна, вядома, паспрабаваць апраўдацца, што Брэжнеў не Сталін, але няма. Бычык паглядзеў на ўсіх па чарзе, падціснуў вусны. У яго звычка была ў напружаныя моманты вусны падціскаць. І не сказаў, чаго няма. Мусі быць, апраўданняў. З Купалам параўнаў Маргера. З падробнай зайздрасцю ў голасе, можа, для таго, каб зняць напружанне, сказаў Бур. Мяне дык не, хоць даўней сябруем. Ты вершаў пра Сталіна не пісаў, паспачуваў яму Тарасюк, і барада тут жа ўставіў. Не паспеў, затое паспеў пра Леніна. На што Тарасюк рукой махнуў. Ды хто з нас пра Леніна не пісаў? Я не пісаў, прынёс, дапамагаючы маці, яшчэ нейкую страву на патэльні масляк. А Соф'я Саламонаўна зняла накрыўку. Бліны са скваркамі. Ты не мані пры маці на вуме. Пісаў у школе, ці ў навучальнай установе не лічыцца. Тады можна і ў інстытуце не лічыць. Таксама навучальная установа. Нікога Васіль ні з кім не параўноўваў. Цягнучы блін з патэльні, патлумачыў, як дурням, Дымовіч. Ён пра прынцыпы паводзінаў. Ці ёсць яны, ці не. Як бліны. Ёсць – ядзім. Няма – сядзім. Але з прынцыпамі часцей сядзім, калі яны ёсць. Вось з кім Віктару было заўсёды лёгка размаўляць пра самае цяжкае, дык гэта з Дымовічам. Той прапанаваў, калі пазнаёміліся. Давай мы з табой пагадненне заключым. Дамовімся, што мы абодва прыстойныя людзі. І не будзем разбірацца, так ці не. А таго, хто табе пра мяне, ці мне пра цябе скажа, што не, пасылаць як найдалей.
Гэта будзе апошні, але самы важны артыкул нашай дамовы. У мяне заключана некалькі такіх, і павер, няма нічога лепшага, што гэтак бы дапамагала, вымагала захоўваць прыстойнасць. Вядома, пры ўмове, што ты заключаеш дамову з прыстойным чалавекам. З такім, які яе не парушыць. А не такіх я абыходжу, і ты абыходзь. Вось што зараз Дымовіч думае? Што парушыў я дамову, ці не? Каб думаў, што парушыў, сказаў бы, ён не з тых, хто прамаўчыць. Віктар не пытаў Дымовіча, з кім апроч яго заключаў ён такія пагадненні. Але з Бычыкам за доўгія гады сяброўства яны не маглі пра гэта не дамовіцца. І калі ў Бычыка ўзнікла праблема з прыстойнасцю, Дымовіч усіх, хто яму пра гэта казаў, пасылаў па апошнім артыкуле дамовы. Яму паказвалі: глядзі, непрыстойны тэкст, пад ім подпіс Бычыка, а ён пасылаў, нават сваіх. Можа, лепш іх не мець, сваіх, каб не пасылаць. Подпіс Бычыка значыўся пад адкрытым лістом савецкіх пісьменнікаў, якія закляймілі акадэміка Сахарова і пісьменніка Салжаніцына. Асудзілі іх. Паводзіны такіх людзей, як Сахараў і Салжаніцын, не могуць выклікаць ніякіх іншых пачуццяў, апроч глыбокай пагарды. Бычык казаў, што гэтага ліста не падпісваў, што подпіс з'явіўся пад лістом без яго ведама. Ліст падпісалі найзнакаміцейшыя пісьменнікі, лаўрэаты ленінскіх і дзяржаўных прэмій, героі сацыялістычнай працы, абы якія шараговыя сакратару ЦК КПСС таварышу Суславу былі без патрэбы. Быў сярод падпісантаў яшчэ адзін беларус – Іван Межак. Ён падпісаў ліст і не заяўляў, што не падпісваў. Але ягонага подпісу як бы ніхто і не заўважыў. Усе ківалі ў бок Бычыка. «Як ты думаеш?» – спытаў Віктара ў самы разгар шуму вакол гэтага ліста Круча. «Падпісаў Бычык?» «Я думаю, калі б падпісаў, дык не казаў бы, што не». «А ты падпісаў бы?» «Мне не прапаноўвалі». «А калі б прапанавалі?» – перапытаў Віктар. І Круча паўтарыў: «Мне не прапаноўвалі». Бычык дапусціў, каб прапанавалі. Не ў тым праблема, як дурню тлумачыў яму Дымовіч. Каб прапанавалі, ён бы адмовіўся, і ўсё. Яго мучае якраз тое, што не прапанавалі, а проста подпіс паставілі. Не сумняваліся, што ён падпіша. Бо вінны. Маўляў, ёсць час браць і час вяртаць. Таму ён і сказаў табе: не бяры. Так, ёсць час браць і час вяртаць. І заўсёды знойдуцца тыя, хто скажа табе: не бяры, а ты ім у адказ. У мяне кута свайго няма, а вы мне пра ідэалы. Вось Васіля пытаюць: падпісваў ліст супраць Салжаніцына і Сахарова? Не падпісваў? Нібы угадаўшы, пра што ён думае, зняў акуляры, працёр і зноў начапіў бур. І Віктар успомніў, як тое самае зрабіў, зняў акуляры, працёр і зноў начапіў Сахараў, калі Круча спытаў: «Андрэй Дмітрыевіч, а што вы пра тых, хто падпісаў ліст супраць вас, думаеце?» «Нічога», – працёршы акуляры, сказаў Сахараў. Яны выйшлі ў той вечар з тэатра на Таганцы са спектакля па вершах Вышэнскага. Спектакль паказвалі ў 600 раз, і ў 600 раз Высоцкі спяваў: «Пашлі мне Господь второго аукаться через степь», а Господь усё не пасылаў. Круча, якому зноў грузіны віна прывезлі, вясёлы быў, напрасіўся ў госці да акцёркі, што жыла непадалёк, разам з сяброўкай наймала кватэру на вуліцы Чэхава, якая сказала, на вокны глянуўшы, калі ў двор іх дома ўвайшлі: «Сахараў яшчэ не спіць». «А давай зойдзем!» – раптам загарэўся Круча. «З Нобелеўскай прэміяй павіншуем». «Дык амаль 2 гады прамінула», – засумнявалася ў прычыне візіту акцёрка. «Але калі хочаце...» Без той акцёркі іх, можа, і з грузінскім віном не прынялі б у доме. Было ўсё ж пазнавата.
Але аказалася, што гаспадыня дома апекавалася той акцёркай. Сустрэла прыязна. А, Тамара, і павяла яе ў пакой нешта паказаць. А вы праходзьце на кухню, там акадэмікі чай п'юць. Вось за тым вечаровым чаем Сахараў і сказаў, калі Круча спытаў яго, што ён пра падпісантаў ліста супраць яго думае. Нічога. Сядзелі нядоўга, размова не складвалася. Выбачайце, што позна, мы з Таганкі, са спектакля па вершах Вышэнскага. Пачаў з выбачэнняў Круча. І госць Сахарава адразу Вышэнскага працытаваў, прачытаўшы з паэмы, што гучала ў спектаклі. Школа Леніна продолжается, чорт возьми. Прычым так прамовіў гэта чорным ротам, што на спектакль той болей Віктар не хадзіў. Госць гэты, таксама акадэмік, у якога былі не толькі зубы чорныя, але і вусны, рот. Віктар цынгі такой не бачыў ніколі. Адсядзеў, як потым акцёрка сказала, амаль 15 гадоў недзе ў Запаляр'і. Навучыўся там з людзьмі не цацкацца. Таму як толькі Круча пачаў віншавальную песню Сахараву спяваць, падняўся. Я, Андрэй, бадай пайду, а ты паслухай. Сахараў не стаў яго затрымліваць, як хвілін праз 10 не стаў затрымліваць і Віктара з Кручам, які ўжо відавочна шкадаваў, што прамяняў акцёрку на акадэміка. Можа, мы таксама позна, Андрэй Дмітраевіч, іншым разам. І калі гаспадар праводзіў іх, Віктар спыніўся ў дзвярах. Андрэй Дмітраевіч, пад лістом стаіць подпіс Васіля Бычыка, але ён ліст не падпісваў. На што гаспадар кватэры сказаў: «Не магу знаць», і зачыніў за імі дзверы. У адрозненне ад Дымовіча ніякіх пагадненняў з Бычыкам ён не заключаў. Сказаў Васіль, што не падпісваў, а ўсё адно пытаюць, ці падпісаў, доўжыў Бур. Ну і што будзе, калі дазнаюцца? Дапусцім, Суслаў возьме і скажа, што не. Ці наадварот подпіс пад лістом пакажа. Дарэчы, чаму не паказаў? Нецікава гэта ўсім стане, вось што будзе. І, дапусцім, Віктар дазнаецца, што Купала скончыў самагубствам. Працьмяротную запіску знойдзе, ці наадварот, дазнаецца, што Купалу забілі. Знойдзе фотаздымак. Павярнуўся ён да Гарымякіна. На якім, відаць, як мядзёлка з перапёлкай, ці хто там яшчэ з 4 акцёрак, можа, нават жонка ягонага сябра мастака Елісеева, якая гасцявала ў Купалы ў той вечар, куляе яго ў лесвічны пралёт. І што? Нецікавай трагедыя Купалы стане, вось што. Самагубства – банальна. Жанчына, няшчасны выпадак – банальна. А вось тое, што паміж імі – не. Тое, што паміж імі – літаратура. І калі ты, Віктар, хочаш зрабіць з гэтага літаратуру, тады я цябе разумею. А калі літаратура знаўчае адкрыццё для Гарымякіна, тады не. Бо навошта? Каб у Гарымякіна, у ягонага выдавецтва праблемы не было? Гарымякін падняўся. Маленькі, а тут як бы разросся, разлаваўшыся. Гарымякін, Гарымякін! Вы для чаго мяне запрасілі? Я столькі ж ведаю, колькі вы, і кажу, як ёсць. Энцыклапедыя не раман, у ёй не пішуць або так, або гэтак. Забілі, забіўся, праз акцёрку, праз Сталіна. Калі Маргер пра гэта дазнаецца, я дзякуй яму скажу. А раман ягоны чытаць не буду, мне сваіх хапае. Літаратуру ствараюць з жыцця, а ў яго адны выдумкі. І ты, Геннадзь, насупіўся ён на Бура, яго яшчэ і падбухторваеш, разам з Каралевічам. Выдумляй, Маргер, літаратуру, а не шукай дакументы для энцыклапедыі. Любы дакумент, калі хочаце ведаць, важней за любую літаратуру. Бур ні ў чым Віктару не патакаў. З ім у Віктара, у адрозненне ад Дымовіча ці Барады, адносіны звіліста складваліся. Бур быў рэдактарам часопіса, у які Віктар прынёс, прыехаўшы з Масквы, вершы. Раней ён у беларускіх часопісах не друкаваўся. Бур прачытаў, сказаў: «Чакаў большага». Як бы і нічога ў тым крыўднага не было. Усе мы большага чакаем, а Віктара заела.
Я ад вас увогуле нічога не чакаў і не чакаю, сказаў ён і, не развітаўшыся, сышоў. Не думаў, што Бур пасля гэтага вершы ягоныя надрукуе. А Бур надрукаваў. Даў зразумець, гэта над асабістым. І калі патэлефанаваў, бухгалтэрыя пытае, чаму ты па ганарар не прыходзіш. Віктар прыйшоў да яго з тэкілай, купленым у Маскве ў 300-й секцыі, рэдкім па тым часе для Беларусі пітве. Пагулялі яны пад тэкілу слаўна, з песнямі. У барады такое рыла, нібы не маці нарадзіла, а вылез з бацькава дупла, яго тэкіла разлюбіла, яму тэкіла не дала. Усе п'яныя, ідыёты, але думаюць, што геніі. Барада, які ў маладосці так тэкіліўся, што ледзьве з глузду не з'ехаў, з гэтым завязаў. Дык яны гулялі і за яго. А ў барады з тых тэкілаўскіх часоў звычка засталася – наліваць. Не трываю, кажа, дзве рэчы – пустых людзей і пустых кілішкаў. Вось і зараз сам не п'е, а налівае. Ёсць падзеі, адной версіі якіх не існуе, і ўжо ніколі не будзе. Пачакаўшы, пакуль барада налье, узяў кілішак і ўстаў Віктар. Смерць Купалы з такіх падзей, як і смерць таго, хто ў купалавай смерці вінаваты. А тое, што Сталін вінаваты, для мяне бясспрэчна. Незалежна ад таго, аддаў ён загад ці даў згоду, ці не аддаваў загаду і не даваў згоды. Ён вінаваты ў смерці Купалы гэтаксама, як і ў смерці ўсіх, хто знішчаны ў гады тэрору. Таму я магу сказаць, напісаць: Купалу забіў Сталін. І гэта будзе праўда. Але гэта праўда, якая тычыцца мільёнаў. Такая агульная праўда. А там, дзе праўда мільёнаў, там няма праўды аднаго. І гэта лепш за ўсіх нас бычак адчувае. Ён пра гэта і піша. Яго цікавіць адзін з мільёнаў. І мяне таксама. Мяне цікавіць адзін Купала з усіх паэтаў. Чаму? Бо з ім сталася ўсё, што з паэтам можа быць. Што можа быць з усімі паэтамі. З табой, барада, з Бурам, з Каралевічам, з кожным. Што ўжо адбываецца з намі, ва всякім разе са мной. Я не раўняюся з Купалам, але нібы паўтараю ягоны шлях. Вінавачу яго ў тым, што раблю сам. Вінавацячы, раблю тое самае. Разумею, што раблю і не магу не рабіць. Не стае мяне на гэта. Дык чаму яго ставаць мусіла? Не мусіла ставаць. Дастаткова таго, што яго хапіла на тое, што ён напісаў. Апраўдваю я Купалу і разумею, што апраўдваю не яго. Адчуў Віктар, як спазмам перахоплівае горла, як наплывае слабасць, усё ж далася ў знакі бяссонная ноч. Нервовая напруга апошняга часу, і ён, кульнуўшы кілішак, паспрабаваў дагаварыць тое, што хацеў сказаць ім. Сваім. Ледзьве пракаўтнуў разам з гарэлкай. Апраўдваю не яго, а праз яго сябе. І Соф'я Саламонаўна бразнула накрыўкай па патэльні. Не распранайся, Віктар. Тут жанчына. І не ўсе свае. Стралец, які стаяў каля вакна, падышоў, узяў за плечы. Сядь. А Грымякін сказаў: глядзі ты, новы Купала. Вось што трэба ў энцыклапедыю запісаць. І спытаў крыўдліва: чаму я, Соф'я Саламонаўна, не свой? Бо не паэт? Думаеце, у мяне такога не бывае? Віктар сеў. Што гэта з ім? Стаміўся? Так, але гэта не толькі стома. Гэта нейкае адчуванне сябе не сабой. І ў сабе не сабой няўтульна. Як сірацінец. Цяжка, як хворы пачуваешся. Трэба выходзіць з гэтага стану. Трэба выходзіць. Трэба сядаць і пісаць, бо толькі тады, калі пішаш, ты такі, які ёсць, што б пра цябе не казалі, і што б ты сам пра сябе не выдумляў. У вакно ўляцеў верабей. Звычайны,
шэранькі. У пакоі кніжная паліца злева ад вакна была, на якой партрэт Купалы стаяў. Верабейка сеў на раму і паглядзеў на ўсіх. Не адзін Віктар. Усе, мусіць, падумалі, што гэта нейкі знак. Каралевіч сказаў: «Знак нейкі. Купала любіў верабейкаў, карміў іх». А верабейчык раптам кульнуўся з рамы на падлогу. Стралец, які каля вакна стаяў, падскочыў, падняў яго. Мёртвы. Паклаў на падаконне. Застолле было разбуранае, раскіданае, як купалаўскае гняздо, маленькай птушкай. Адзін за адным усе зазбіраліся, раптам паўспамінаўшы, на ноч гледзячы, што ў іх недаробленыя нейкія важныя справы. А Масляк стаў каля дзвярэй. «Чакайце. Я не магу гэтага вераб'я проста ўзяць і выкінуць. Іншага б выкінуў, а гэтага не ведаю чаму, але не магу. Што мне рабіць з ім?» «Пахаваць трэба», — сказаў Каралевіч і павярнуўся да Віктара. «Ты ж на могілкі да Купалы збіраўся. Калі хочаш, я з табой пахаваем, хаўтуры справім. Да раніцы справімся. Раніцай мне ў ЦК, так што без хаўтураў». Каралевіч пачухаў патыліцу. Ён кожны раз чухаў яе, калі хацеў паказаць, што моцна задумаўся. «Куды табе раніцай? У ЦК? Дык нармальна. З могілак у ЦК. Нармальна. Зрэшты, як і наадварот». Раздзел 31. Купалу правялі не ў залу рэстарана «Арагві», а ў асобны кабінет над залай. Сказалі «пожалуйста» і зачынілі дзверы. Яму распавядалі ў Маскве пра жарты Берыі. Адзін з іх рэдкі для абраных. Перад арыштам пабаляваць з арыштантам. І з балю за краты, на допыты, уцемраць камеры. Берыя любіў літаратуру, асабліва гістарычную. Але, у адрозненне ад Меркулава, сам не пісаў. Яму больш падабалася ствараць сюжэты ў жыцці, а не на паперы. Хвілін 10 Купала стаяў каля дзвярэй, чакаючы, што яны адчыняцца, нехта ўвойдзе. Ніхто не ўваходзіў. Ён сеў на крэсла пры дзвярах, яму не хацелася ад іх адыходзіць. Дзверы не адчыняліся. Ён сам іх прыадчыніў. За імі стаялі двое. З абодвух бакоў, не тыя, што яго прывезлі. «Мне доўга чакаць?» – спытаў ён. Яму не адказалі, быццам не пачулі. Глядзелі, як у пустэчу. Такія позіркі, пэўна, наўмысна выпрацоўваюцца. Пад імі пачуваешся, нібы цябе не існуе. Ён зноў сеў. Колькі яму сядзець? Насупраць дзвярэй на тарцовай сцяне кабінета вісела карціна. Рака ў гарах. Мусі быць Арагві. Ён любіў Грузію, штогод ездзіў туды. Тбілісі, Кутаісі, Мцхета. Найчасцей у Цхалтуба. Там Эліко, маё світанне. Эліко, Эліко. Мімалётнае. Там яму грамату далі за прапаганду грузінскай літаратуры. Ён падняўся, падышоў да стала з пітвом і закускамі, выбраў паміж віном, каньяком і гарэлкай каньяк, наліў кілішак, выпіў. Дастаў з кішэні партабак з тытунём «Эліт», пушачку з папяроснай паперай, скруціў цыгарку, запаліў. Дым
Колцамі паплыў да яшчэ адной карціны, што вісела над сталом і на якой быў намаляваны гэткі самы, толькі не з лёгкімі закускамі, а ўжо застаўлены чырвонымі і белымі місамі, талеркамі з рыбай, мясам, завалены зелянінай і садавіной стол. У кабінеце быў невялікі гаўбец, што выходзіў у залу. Купала прайшоў на яго, зірнуў уніз і адхіснуўся. Ён не чакаў, што гаўбец так высока. Зала была пустая. Вечарам у рэстаране ў цэнтры Масквы нікога. Ён не баяўся. Дакладней, ён баяўся, ці ва ўсякім разе разумеў, што яму страшна, бо ўздрыгвала цыгарка між пальцамі, але там, дзе звычайна адчуваўся страх, злева пад сэрцам, страху не адчувалася. Гэта было дзіўна, баяцца і страху не адчуваць, але гэта было так. І ён, вярнуўшыся да стала, наліў яшчэ кілішак. «Падаваць?» адчыніў дзверы і ступіў у кабінет грузін у двухбортным, зацёплым як на лета гарнітуры. «Маё імя Лангінос, я дырэктар». І кінуў некаму за спіну. «Падаваць». Дзверы расхінуліся насцеж, і два грузіны ў кухарскіх апратках падкацілі да стала вазок. На вазку ўнізе стаялі белыя і чырвоныя місы з садавіной і зелянінай, а зверху на вялізным срэбным падносе ляжаў засмажаны баран. «Калі ласка», падышоў да стала Лангінос. «Лаўрэнцій Паўлавіч прасіў сказаць, што калі баран вам не спадабаецца, вам пададуць кухара, засмажанага». І кіўнуў на аднаго з кухараў. «Вось гэтага. Ён галоўны, зваць Мікалай. Прозвішча Кікнадзе». Кухары паставілі місы па краях стала, барана на падносе паклалі ў цэнтры. Кікнадзе, галоўны кухар, спрытна адрэзаў барану галаву, паклаў на талерку. Лангінос пажадаў смачна есці, і ўсе трое выйшлі. Купала выпіў наліты кілішак. Закусваць не стаў. Наліўшы яшчэ, глядзеў на адрэзаную галаву. «Можна глядзець на гэта як на метафару», сказаў нехта з залы, і рэха пракацілася па пустым рэстаране. «Як на тое, што з кожным можа быць. І ніхто з нас, ні вы, ні я, не выключэнне. А можна як на звычай. Надаўні звычай падаваць галаву барана самаму ганароваму госцю». Купала прайшоў на гаўбец. У зале сядзеў Берыя, народны камісар дзяржаўнай бяспекі СССР. Адзін за сталом, на якім стаяла бутэлька віна і два бакалы. «Каб бачыць далей і болей, трэба стаяць вышэй», падняў Берыя руку ўгору. «Я люблю стаяць там, дзе зараз вы. Гэта не так высока, але ўсё ж. Тут п'юць, ядуць, танцуюць, а я зверху пазіраю. І ведаеце, іншым разам спакойна. Людзі, думаю, як людзі. Якімі яшчэ ім быць? А іншым разам, ведаеце, нянавісць. Без усялякай прычыны проста сядзіць нехта і чмякае, сёрбае, свіння такая, сёрбае і чмякае, чмякае. Вось так, над сталом», нахіліўся і пачмякаў Берыя, узяў і адкінуў, як бы выцершы рот сурвэтку. «Проста свіння. І я не вытрымліваю. Хоць па характары мяккі чалавек, гуманны. Як па сённяшнім часе, дык нават занадта. Не верыце? А дарма». Ён зняў, працёр насоўкай і зноў начапіў пенснэ. «Зрэшты, ніхто не верыць. Нават тыя, хто, дзякуючы мне, жывы. Вось як вы. Хоць вы жывы, дзякуючы не столькі мне, колькі Хацкевічу. Памятаеце Хацкевіча? Ну як жа?
другі сакратар, ваш нацыянальны кадр. Ён, калі ў Грузіі гасцяваў, шмат мне пра вас распавядаў, хваліў. Гэта казаў, як ваш Табідзе. Ну, наш Галактыён, як мы яго без прозвішча ў Грузіі называем, таксама народны і таксама выпівае. Інакш як напішаш такое? І закідваў локаць па жаночы, снег каля расстайнага моста. Вы ж выпіваеце? Выпіваеце, я ведаю. Налівайце. Там у вас на вышыні ёсць што наліць. Насоўка ў Берыі была карычневая з чырвонымі кантамі, і ён, працёршы пенсне, расправіў яе і акуратна склаў. Не хочаце? Ці пабойваецеся? Не рабіце выгляд, нібы Хацкевіча не ведаеце. Яго не расстралялі як ворага народа. Напісалі, што расстралялі, а насамрэч забілі выпадкова. Не за нацыяналізм. Ды ён і не быў нацыяналістам. У вас, у беларусах, увогуле гэтага мала. Так, хіба пагаварыць. Хоць у чалавеку гэта вызначальная сіла, нацыянальнае пачуццё. Такое ж моцнае, як каханне. Увогуле, што такое чалавек, калі ён мужчына? Мужчына – гэта жанчына і айчына. У вашых вершах шмат пра гэта, вы разумееце. А вось Хацкевіч зразумець баяўся. Я пытаю, а ведаеш, што мяне за нацыяналізм ледзь не зрабілі брытанскім шпіёнам, што я Закаўказскую федэрацыю хацеў стварыць, ледзьве не ўгаварыў Сталіна. Не, кажа, не ведаю. І глядзіць спалохана. Вось як зараз вы. Думаеце, як гэта таварыш Берыя, які разам з таварышам Сталіным вынішчае ўсялякую нацдэмаўшчыну, можа быць нацыяналістам? Пастку таварыш Берыя ставіць не іначай. Купала не думаў пра тое, чаму раптам Берыя стаў строіць сябе нацыяналіста. У краіне, дзе, прачнуўшыся ранкам, ніхто не ведаў, ці ляжа ў свой ложак вечарам, кожны з сябе некага строіў. Ніхто не быў самім сабой. Кожнаму здавалася, што ў іншага, не такога, які ён ёсць, шанс выжыць большы. А вось пра пастку Купала думаў. І адчуваў, што патрапіў у яе так, што наўрад ці ўдасца вырвацца. Хіба толькі па звярынаму лапу сабе адгрызці. Ты маленькі, дробна-буржуазны нацыяналіст, раптам рэзка падняўся Берыя. І мысліш дробна-буржуазна, па-маленькаму. Вось так. Склаў ён два пальцы ў дзюбку, паказваючы, як дробязна па-маленькаму мысліць Купала. Пастаяў гэтак, гледзячы ўверх і любуючыся эфектам. Сеў, засмяяўся двума кароткімі смяшкамі. Гэта не я кажу вам, гэта Сталін мне так казаў, калі з Тбілісі ў Маскву паклікаў. А трэба, сказаў, калі некім быць, няхай сабе нацыяналістам, дык вялікім. А як ім быць? Як ім стаць? Вы не думалі, гэта я ўжо да вас, Іван Дамінікавіч, што такое вялікі палітык, палкаводзец, паэт? Чым вымяраецца веліч? Самім палітыкам, палкаводцам? Самім паэтам, ягоным талентам? Вядома, не без таго, але ведаеце, колькі таленавітых у якім-небудзь Ліхтэнштэйне. З цяжкасцю вымавіў Берыя назву маленькага еўрапейскага княства, і Купала падумаў, што назву Манака, княства не большага за Ліхтэнштэйн, вымавіць яму было б лягчэй. Дзяржавай, Іван Дамінікавіч, веліч вымяраецца. Краінай, якая стаіць, якая высіцца за палітыкам, палкаводцам, паэтам. Вось адкуль веліч.
Параўнайце, што такое купала, за якім Беларусь, і што такое купала, за якім Савецкі Саюз. Вы падыходзіце для Савецкага Саюза, вы яму адпавядаеце, таму мы вас і цягнем. Перад вамі гара, узыходзьце. На ёй кедры, дубы, над ёй сокалы, арлы. Я вам потым, калі дазволіце, легенду пра арла распавяду. А вы ў беларускія кусты, у хмызняк, дзе ўсялякая драбяза пасецца. Нацыянальныя мышы ды тхары, толькі піск ды смурод. Берыя узяўся за бутэльку, віна наліць хацеў, але не наліў. Можа, не прыдумаў, за што выпіць? Не за мышэй жа з тхарамі. Сталін прасіў мяне прыгледзецца да Хацкевіча. Можа, яго на гару у Маскву? Ці ён тхор? Толькі смярдзець будзе. Мне здалося, што не тхор, і можна падняць. Калі не на гару, дык на пагорак. Але яго забілі. Мы ў горы ездзілі, ён горы захацеў паглядзець. Вярталіся, калі ўжо звечарэла. На Каўказе хутка вечарэе, вельмі хутка. Вось яшчэ нібыта дзень, і ўжо ноч. Месяц то з хмары, то ў хмару, і зырка так. А ў гэтага Хацкевіча, як і ў мяне, пенсне было. У месячным святле паблісквала, і раптам стрэлы, з ночы, з цемры. А ў машыне жонка моя з намі, сын. Сасо мне пасля гэтага браніраваную машыну прыслаў. Такі самы пакард, на якім сам ездзіў. Але тады у гарах на ваенна-грузінскай дарозе ўратавала мяне не браня. У Хацкевіча пенсне бліснула. У яго і стрэлілі. Пераблыталі мяне з ім. Выйшла, што ён мяне ўратаваў. Беларус, грузіна. Хіба не так? Выпадкова, але так. І я не тое, каб пакляўся. Не, проста сказаў сабе. Мы, грузіны, мігрэлы, а я яшчэ і мігрэл, удзячныя людзі і умеем трымаць слова. Дык вось я сказаў сабе, што пры выпадку ўратую некага з беларусаў. І ўспомніў, як Хацкевіч распавядаў пра вас. Вось вы і жывы. Берыя устаў, пайшоў па зале. Дакрочыў да дзвярэй, прыадчыніў іх і, пакінуўшы прыадчыненымі, рушыў назад. Але часова, пакуль жывы. Бо ўсё можа памяняцца. Вось зараз нехта падыдзе і штурхне вас у спіну. А вы ўніз на скрут галавы. Мне пад ногі, спыніўся Берыя. А я вось так. Выцер ён ногі аб дыван на тым месцы, дзе мог ляжаць са скручанай галавой купала. І пайду далей, да стала з віном. Можа быць, налью віна і вып'ю за вечную, так бы мовіць, памяць, а можа і не, бо нічога вечнага няма. Нічога, апроч аднаго. Вечнай адсутнасці. Уяўляеце? Вы ўніз торч галавой, і вас няма, няма і няма. Вечна. Гэта ж страшней за смерць. Таму думаць трэба, Іван Дамінікавіч, не пра тое, як у вечным застацца, а як у імгненным пражыць. Берыя пастаяў яшчэ, гледзячы пад ногі, уздыхнуў і падняў галаву. Толькі тут, дзе імгненнае, ёсць у нас магчымасць пра вечнае думаць. Вершы пра вечнае пісаць, сесці за стол, абняць сябра, выпіць, зірнуў ён на дзверы, сустрэць жанчыну і працягнуў без ніякага пераходу. Я спытаў неяк: «Сасо, што ты ўсё дома сядзіш? У крамлі ды на лецішчы, людзей не бачыш». І прывёў яго сюды, угаварыў прыйсці. Ён стаяў там, дзе цяпер вы, і глядзеў, без асаблівай цікавасці. Нават раздражняўся: «Ты для чаго мяне сюды прывёў?» Злаваць пачаў:
Але тут адчыніліся дзверы, і ўвайшла яна. З ягоным сынам і, зрэшты, няважна, з кім яшчэ. Важна, што гэтак увайшла, што... Берыя вярнуўся да стала, сеў, закінуў нагу на нагу і гукнуў у прыадчыненыя дзверы. «Пакажы, як ты ўвайшла!» Увайшла Ганна. «Вось глядзіце, Сталін тое самае ўбачыў», — казаў Берыя, пакуль Ганна ў белай сукенцы пад чырвонай пелярынаю крочыла цераз залу па сінім дыване. Белыя плечы пад пелярынаю. Як яна плыве, як уздымаюцца дыханнем грудзі, як перакочваюцца напоўненыя жаданнем клубы. Яшчэ б, як не жадаць, калі спатоліць тваё жаданне можа той, каго жадае ўвесь свет, калі ўся зямля жадае, каб ён яе ўзяў, хоць як, ласкай ці гвалтам, а ён можа ўзяць цябе адну, ён сярод усіх цябе выбраў. Дык як тут не будзеш жадаць? Я так кажу, Ганна!» Ён падвысіў голас, і Ганна ўскінула галаву. Ганарліва гэтак ускінула, і ў той жа час не без страху. «Так», — сказала яна, сядаючы да стала. «Вы ўсё кажаце так. І нават Табідзе слова ў слова цытуеце. Белыя плечы пад пелярынаю». Узмахнула яна рукамі да гаўбца, на якім стаяў Купала, і чырвоная пелярына зляцела з яе плячэй, якія бліснулі беллю. Але пры чым тут гэты чалавек на гаўбцы? Берыя не падняўся, каб падаць пелярыну, толькі рух зрабіў, але не падняўся, і Ганна толькі рух зрабіла, але пелярыну не падняла. «Прычым тут гэты чалавек на гаўбцы?» Зрабіў выгляд, нібы задумаўся Берыя. «Можа, і ні пры чым. Вось няхай ён і скажа, а я паслухаю і падумаю, як падаць галаву барана, як метафару ці як пачастунак». Купала глядзеў на пелярыну. Яна ляжала чырвоная на сінім дыване пад нагамі Ганны, здавалася, плыве па сіняй рацэ, на беразе якой Ганна сядзела, падабраўшы падол сукенкі, каб не замачыць, і ён успомніў маці, якая сядзела вось так, падабраўшы падол сукенкі над ракой. Толькі ён забыўся праз іх частыя сямейныя пераезды дзе? У вязанцы, сеніцы, селішчы. І была маці падобнай да Лёлі, багіні прыгажосці, якой яе ўяўляў ён, маленькі Ясь, і думаў, што калі вырасце і ажэніцца, дык ці з маці, ці з Лёляй. І сказаў пра гэта маці, крыкнуў цераз раку, бо на другім беразе быў: «Калі вырасту, я ці з табой ажанюся, ці з Лёляй». На што маці засмяялася, а тут да ног яе падплыло нешта чырванаватае, не разабраць было што, можа, толькі што знятая, нявыскрабаная скура барана, якую маці, нагнуўшыся, паспрабавала вылавіць, бо ніякая скура ў гаспадарцы не лішняя, але не ўтрымалася і сарвалася з берага пад скуру галавой, ніяк не магла, перапудзіўшыся з галавы, тую скуру сцягнуць. Нарэшце вынырнула, закрычала, захлынаючыся: «Яська! Ясь!» І ён кінуўся ў раку, вада ў якой здалася яму чамусьці такою ж, як кроў, чырвонай. Не відаць дна, вада айчыны. Вы сказалі, што мужчына — гэта жанчына і айчына. Нахіліўся з гаўбца, раптам адчуўшы жаданне зляцець з яго Купала. «Мне няма чаго дадаць». Ганна павяла плячамі. Берыя ўсё ж падняўся на гэты жэст, падаў пелярыну. Сеў, наліў у бакалы віна. Купалу зверху здалося, што сабе белага, а Ганне чырвонага. З адной бутэлькі. «Гэта адказ.
Наўрад ці яму спадабаецца, але гэта адказ. І падняў бакал. Вып'ем? Як там у вас на вышыні? Купала схадзіў па свой кілішак, Ганна таксама бакал падняла, спытала напружана. Відаць было, што ў фінале гэтай рэстаранна-тэатральнай пастаноўкі яна не чакала нічога добрага. За што? Берыя сабраўся нешта сказаць, без тоста грузіны не п'юць, але перадумаў, змаўчаў і паглядзеў на Купалу. Купала зразумеў, што тост чакаюць ад яго. І нічога, зусім нічога ў галаву не прыходзіла. Мітусліва ўспамінаў Грузію, колькі там гэтых тостаў наслухаўся. І хоць бы адзін. У мяне знаёмая ў Грузіі. Эліко, пачаў ён, не ведаючы, чым скончыць. Мы з ёй... Збоку выглядала, што ў нас раман, а да яе сватацца прыехалі. Не мае сваты. І жаніх, між іншым Мігрэл, калі ў застоллі сядзелі, легенду распавёў. Усё ж успомнілася. Хай не тост, але нешта грузінскае. Жыла ў гарах прыгажуня. Прыйшоў да яе сватацца Джигіт. І ў гэты ж час яшчэ адзін. Сталі спрачацца, каму першаму сватацца. Пачалі біцца і забілі адзін аднаго. І сталі праз гэта біцца іх родныя, крэўныя, і пазабівалі адзін аднаго. І пазабівалі праз гэта адзін аднаго ўсе жыхары іх паселішчаў. Застаўся жывы толькі адзін сівы, мудры горац, які пакінуў свету гэтую легенду. Давайте вып'ем за... Берыя падняўся, і Купала змоўк. За дружбу народаў, сказаў Берыя, хоць Купала чакаў, што скажа за мудрага горца. Сам ён збіраўся менавіта так сказаць. За рускіх чокнуўся Берыя з Ганнай, за беларусаў, за грузінаў. Ва ўсіх народаў шмат мудрых легендаў, і я абяцаў вам распавесці, калі дазволіце, легенду пра горнага арла, таксама грузінскую. Яна не зусім супадае з тым, што кажа пра сямейства арліных арніталогія, але я не доктар біялагічных навук. Дык вось, калі арол пачынае старэць, ён кіпцюрамі сваімі, якія стачыліся за доўгія гады, ужо не можа схапіць здабычу. Дзюба ягоная з узростам загінаецца, і не ўдаецца яму, як раней, адным ударам забіць ворага. Крылы ягоныя абрастаюць, як імхом, старэчымі пер'ямі, робяцца цяжкімі і не даюць яму высока ўзняцца, каб далёка бачыць. Што ж рабіць горнаму арлу? Паддацца старасці? Здацца смерці? Скласці крылы і кінуцца са скалы? Нейкі птах гэтак і зрабіў бы, але не горны арол. Ён узлятае на вяршыню скалы і дзяўбе гэтак, што іскры ляцяць, цвёрды, як жалеза камень, пакуль старая дзюба не раструшчыцца. Дачакаўшыся, калі вырасце новая, ён вырывае ёю свае сточаныя кіпцюры. Нанава выраслымі кіпцюрамі арол выдзірае старое, сцяжэлае пер'я на крылах і зноў высока ўзлятае, зноў далёка бачыць. З вострых кіпцюроў ягоных зноў не вырвацца здабычы, ад жалезнай дзюбы ягонай не ўратавацца ворагу. Дык вып'ем за... Вышэй падняў Берыя келіх, пастаяў з ім высока ўзнятым і паставіў на стол. Зрэшты, Іван Дамінікавіч, выпівайце за каго ці за што хочаце. Зараз Лангінос адчыніць рэстаран і можаце зверху глядзець. На ўсё і на ўсіх. Калі захочаце некага забіць, скажыце Лангінозу. Ён заб'е і засмажыць. А калі не захочаце,
Можаце пра гэта не казаць, бо не паверу. І ён падсунуў келіх да Ганны, якая нервова, пакуль Берыя легенду распавядаў, выпіла свой. Ты застаешся? Фу, выдыхнула тая і, выпіўшы віно з келіха Берыі, пацепнула белымі плячыма пад чырвонай пелярынай. Дзякуй, я ўжо нагледзелася. Усіх бы пазабівала, і тых, хто ўнізе, і тых, хто зверху. Шалёная. Шенма сурвилма дамлиа. Шензе фиркмада севдама. Шорстца свлам, хшират гакрама. Гулис твалебит мхедвама. Гулис твалебит мхедвама. Насцеж расчыніліся дзверы, у якія ўляцеў як арол з новымі крыламі, Лангінос з музыкамі, і пакуль тыя спявалі, як каханая страціла каханага, нібы чаркес стралу, Лангінос паказваў, як выходзіла ў Берыі з адной бутэлькі і белае, і чырвонае віно наліваць. Тут перагародка, 2 бутэлькі ў адной, фокус просты, але, калі не ведаць, уражвае. Ён Сталіну, калі знаёміліся, гэтаксама наліў. Той не ведаў і ўразіўся. У Маскву Берыю ўзяў. А ён мяне паклікаў. Вы таксама можаце, каго хочаце паклікаць. Калі няма гаспадара, гэта не забараняецца. Увогуле, усё можна, калі гаспадара няма. Гуліс твалебіт мхедвама. Гуліс твалебіт мхедвама. Купала не стаў нікога клікаць. Табідзе ў Маскве не было, а некага іншага. Можна, вядома, некага таго ж Асеева, Тиханова, але ён падумаў, мяне б яны паклікалі. Стаяў на гаўбцы, папіваў каньяк, падыходзіў да стала, закусваў смачна. Кухара Кікнадзе не трэба было засмажваць. Глядзеў з гаўбца ўніз, дзе ўсё болела шуму, звону, людзей, жанчын у шыкоўных строях і мужчын у ладна скроеных касцюмах, фрэнчах і кіцелях, якія коротка, так, каб было незаўважна, кідалі, калі прыкурвалі позіркі наверх, і па тварах іх прабягала то недаўменне, то разгубленасць. Хто там на гаўбцы Берыі, дзе выпадковых не бывае, і гэтая невядомасць выклікала ў іх адчуванне небяспекі. Шмат хто відавочна нерваваўся. Вунь тыя 2 вайскоўцы амаль пад самым гаўбцом, абодва з пятліцамі палкоўнікаў, якія налівалі і выпівалі, не закусваючы, пакуль адзін не з'ехаў з крэсла тварам у талерку з кабачкамі, а потым стаў выцірацца сурвэткай, як нядаўна паказваў Берыя, так, што стала гідка, і ўжэрты палкоўнік адчуў гэта, крайком вока убачыў позірк Купалы, які свідраваў яго зверху, ускочыў і застыў рукі па шве з кабачковымі семкамі на падбароддзі, з боку ў бок хістаючыся, пакуль хаўруснік не ўзяў яго пад пахі і не пацягнуў у прыбіральню, чапляючыся за ножкі крэслаў, за сталы, устаўленыя, як на карціне, бутэлькамі, чырвонымі і белымі місамі, талеркамі з рыбай, мясам, заваленыя зелянінай і садавіной, і ўсё гэта пад музыку з танцамі, пад барыню і лезгінку пілося, елася, жавалася, жэрлася ў сталіцы краіны, на прасторах якой смерць пажынала людзей, старых і дзяцей, галадаморамі, знішчала іх ссылкамі, лагерамі, генацыдамі. Купалу невыносна захацелася забіць і тых, хто ўнізе, і тых, хто зверху, дзе ён быў адзін. Чужы чужым яны знайшлі свайго. Не свой сваім яны пайшлі з чужымі. Не тузайся ні з тымі, ні з другімі. Як ты адзін, ты больш за аднаго. Увысе птушка, рыба ў глыбіні, вандроўнік на фантомным небакраі. Як ты адзін, ты не змарнуеш дні на тое, каб спазнаць законы зграі.
Як ты адзін, аднойчы ўночы ты, угледзеўшы імгненны след каметы, уцяміш таямніцу пустаты, з якой Гасподь саткаў усе сусветы. Як ты адзін, ты боскай тканкі ніць, у вушка голкі зловіш, і, быць можа, пустое станеш ткаць, пустое шыць. Як ты адзін, як Бог у тым паможа. Раздзел 32. Пасля пасядзелак у Маслюка на могілкі да купалы сабраўся з Віктарам і Каралевічам яшчэ і стралец. Яго таксама ўразіла смерць вераб'я і, мусі быць, не менш за іншых. Але калі іншыя ўбачылі ў гэтым кожны для сябе нейкае трывожнае прадказанне, знак, дык ён убачыў тое, што было. Смерць. Няхай маленькую, вераб'іную, але смерць. Стралец загарнуў вераб'я ў сурвэтку, паклаў пад кашулю на грудзі. І так трымаў. Каралевіч узяў з багажніка бычыкавай волгі рыдлёўку. «Падвесці?» – спытаў бычык, які ні ў якія прымхі не верыў. А тут таксама ўспомніў пра важныя справы і да хаты заспяшаўся. «Не трэба, пройдзем». Пайшлі на могілкі. Стралец і Віктар маўчалі, а Каралевіч маўчаць не мог. «Вы бачылі калі-небудзь, як птушкі паміраюць?» – пытаў ён па дарозе. «Я не бачыў. Можа, яны так і паміраюць? І нічога тут дзіўнага. Але чаму, калі мы размаўлялі пра купалу, верабейка прыляцеў на ягоны партрэт? Можа, гэта душа купалы прыляцела? Тады чаму памерла? Душа ж не можа памерці, яна не смяротная. Дык што гэта было?» «Так, душа не можа памерці. Але верабей памерці можа. А калі можа памерці верабей, значыць, можа памерці і чалавек». Думаў Віктар пра смерць, як талстоўскі Іван Ільіч, каб не думаць так, як думалася самому. Ён сам скінуўся і паказаў, што сам. Так думаць не хацелася. Нельга было так думаць. Бо калі так, тады што з гэтым рабіць? Пісаць у энцыклапедыі, што напіўся і зваліўся? «Бачыў», – сказаў ён Каралевічу, – «бачыў я аднойчы, як птушка памерла. У палёце. Юнаком яшчэ быў, падлеткам. Бацька на паляванне ўзяў. Упершыню. На качак. Я не хацеў, але бацька ваяка. Пайшлі, ты хоць раз ды стрэліш. Мужчына мусіць». Што ж? Мусіць, дык мусіць. Але нават мусячы пайсці туды, дзе забіваюць, ты не мусіш забіваць. Неяк жа можна схітраваць, знайсці спосаб, каб не забіць. І як толькі паказалася чарада, я ўскінуў стрэльбу. Рана, надта далёка і высака. Зараз да возера пачнуць зніжацца, тады, казаў бацька, але я ведаў, што рабіў. Калі ты хочаш, каб хоць адзін раз, дык на табе, раз. І не цэлячыся, я стрэліў. У паветра, туды, дзе чарада ўжо праляцела. А птушка кульнулася ў паветра і ўпала. Так далёка ўпала, што мы яе, сабакі з намі не было, не знайшлі. Першая тая, што ляцела паперадзе. Качар, важак. «Ну ты даеш!» – у захапленні схапіў у абдымкі бацька. Нават гарэлкі пасля наліў, як роўнаму, а я ведаў, што не пацэліў.
Не мог я, страляючы туды, дзе чарада праляцела, пацэліць у птушку паперадзе чарады. Каб яшчэ ў апошнюю, дык неяк магло быць, але не ў першую, не ў качара. Дык вось, што гэта было, калі не смерць у палёце? Шрот ветрам знесла, сказаў Каралевіч. Неверагодная гісторыя, таму цікавая. У жыцці ўвогуле цікавае толькі неверагоднае. Гэта і ёсць жыццё. Адзіная ў свеце неверагодная рэч. Нічога болей неверагоднага ў свеце няма. Тое самае казаў Віктару некалі Марат Цапман. Пасля таго, як яны паспрабавалі пралічыць на ЭВМ верагоднасць іх з'яўлення ў гэтым свеце. Пастраляць па качках, якія так далёка і высока, што іх не відаць. А далей яшчэ цікавей. Больш я на паляванне не хадзіў, але бацька пасля пры любым зручным выпадку усім распавядаў. Неяк мы з сынам, ён яшчэ малы быў, на качак пайшлі. Ну не на кабана ж малога браць. Бачу, чарада. Высока, яшчэ далёка. Я ведаю, што да возера, што будуць зніжацца. Чакаю. А сын, і ёрш яго 20, бац, і адным стрэлам кача разразае. Важака, уяўляеце? Ну хто з вас калі-небудзь вось так? Бац! Вядома ж, ніхто і ніколі, толькі ці ён, ці сын. І я праз гады, калі стаў чарсцвець, грубець, паціху верыць пачаў, што зрэзаў. І аднойчы ў лазні, дзе мужыкі звычайна хваляцца ці колькасцю жанчын, ці колькасцю пляшак, дзе трэба нечым такім пахваліцца, расказаў. Як я качара, важака. Калі чарада яшчэ высока была, адным стрэлам. Тады яшчэ вагаўся, распавядаючы, зрэзаў, не зрэзаў, а цяпер паспрабуйце мне сказаць, што не. Навошта я буду казаць, што не, шчыра здзівіўся Каралевіч. Калі сам пры кожным зручным выпадку нешта такое расказваю. Яно так. Каралевіч мог выдумаць што заўгодна. Але лепш за ўсё выдумлялася ў яго прыўкрасная Беларусь. Ён любіў гэтае слова. Прыўкрасна, прыўкрасны, прыўкрасная. Разумееш, казаў ён, пачухваючы патыліцу. Я магу зразумець усё і ўсіх, апроч чалавека, якому распавядаю прыўкрасную гісторыю. І ён слухае, раззявіўшы рот, а пасля кажа, што гэта няпраўда. Ды якая табе розніца, праўда гэта, няпраўда, калі гэта прыўкрасна. Я ж табе не пра жонку тваю распавядаю, якую з іншым бачыў. Не ў судзе сведкам выступаю. У судзе сведчыў бы толькі па праўдзе. Пра жонку... Не, пра жонку нічога не сведчыў бы. Самі разбірайцеся. І кожны са мной, як з чалавекам, які прыўкрасную жонку мае, можа разбірацца. Але навошта кожнаму разбірацца з прыўкраснай гісторыяй, якую я расказаў, напісаў? Калі яна падабаецца, значыць усё ў ёй праўда. Калі не, значыць усё мана. Праўда літаратуры і мана літаратуры – гэта яе якасць. Вось і ўсё. І ўсё прыўкрасна. Гэтак і Віктар лічыў. Магчыма, не без уплыву старэйшага за яго на 15 гадоў Каралевіча. Яны і зблізіліся гадоў праз 15 пасля знаёмства. Каралевіч быў не меней, а нейкі час нават больш папулярны, чым Бычык. Але, бо нацыяналіст, не меў ніякіх прэмій, званняў. І калі ўжо дажыў да паўвека, партыя, у якой інструктарам па літаратуры быў зямляк Каралевіча, вырашыла ўсё ж нечым яго ўзнагародзіць. І ўзнагародзіла ордэнам дружбы народаў. Гэтакай узнагародай ні за што. Не за кнігі, не за працу, не за творчасць, за сяброўства. Каралевіч той ордэн свайму земляку-інструктару хацеў аддаць. Вазьмі, ён твой. І дарма зямляк не ўзяў, бо заслужыў. Яго ананімкамі закідалі. Вы каго ўзнагароджваеце? Нацыяналіста? У Саюзе пісьменнікаў хуценька прыдумалі абмеркаванне апошняй кнігі Каралевіча з дакладам «Небяспечная гульня ў праўду». Дакладваў дырэктар Інстытута гісторыі.
Ён сыпаў імёнамі, падзеямі, датамі таго часу, пра які напісаў Каралевіч, зачытваў абзацы з ягонай кнігі і пытаў: «Дзе тут праўда? Партыя вучыць нас, што літаратура мусіць адлюстроўваць праўду жыцця. А дзе тут праўда?» Нарэшце Віктару, якога нядаўна прынялі ў саюз пісьменнікаў і які яшчэ не ведаў, што гэтакі маразм тут звыклая рэч, слухаць усё гэта абрыдла. Ён падняўся. «Я ўражаны вашай эрудыцыяй, фенаменальнай памяццю. Але ці не маглі б вы на ўсё забыцца і пакінуць нам тую версію гісторыі, якую прапануе Каралевіч?» Потым у бары Каралевіч падышоў да яго. «Файна ты фарсануў, умееш», — папрасіў бармена наліць, падняў кілішак. «Будзьма!» «А ў Кітаі, — сказаў маўклівы стралец, — знішчылі 2 мільярды». Ён умеў гэтак, ні з сяго, ні з таго. Каралевіч спыніўся. «Іх усяго 1 мільярд. Як маглі знішчыць 2? Вераб'ёў. Мао Цзэдун на 8-м з'ездзе партыі заклікаў знішчаць вераб'ёў, і кожны кітаец знішчыў 2. Выйшла 2 мільярды. Каралевіч, відаць было, не ведаў, што на гэта сказаць. Спытаў: «Дакладна на 8-м?» «Дакладна. У 1958 годзе, такой парой, у сакавіку. Магу газету паказаць, я выразаў. Скаланула мяне гэта, бо з маленства лічыў, што беларуская птушка не бусел, не бацян, верабей. Я скакаў на падворку, ён скакаў, і раптам 2 мільярды. Ды яшчэ гэтакім спосабам. Ведаеце, колькі верабей можа прабыць у паветры? Не больш за 15-20 хвілін. Дык і дарослыя, і дзеці бралі барабаны, вёдры, тазікі, залазілі на дахі і грукалі, не даючы вераб'ям сесці. У птушак разрываліся сэрцы, яны сыпаліся з неба мёртвымі. А пасля аказалася, што ўсё гэта дарма». «Што дарма?» «Знішчалі іх дарма», — уздыхнуў стралец. І нечакана скончыў. «Як і нас». Каралевіч перакінуў рыдлёўку з рукі ў руку. «Так, лятаем, не ведаючы, дзе сесці. Нідзе не даюць. Дарога да вайсковых могілак, дзе пахавалі 20 год таму перавезены з данскіх могілак Масквы прах Купалы, была нядоўгая. Карацейшая за шлях Купалы дамоў. Трэба было б кветкі прынесці», — сказаў Каралевіч. «Але дзе ты іх возьмеш пад ноч у нашым прыўкрасным горадзе? Гаўняны горад, калі праўду казаць. Кіеў лепшы». Каралевіч вучыўся ў Кіеве. Ва ўніверсітэце. Там ён дазнаўся, што ёсць такая рэч, як украінскі нацыяналізм, і стаў беларускім нацыяналістам. Без Кіева гэтага магло і не быць. А Масква? Што Масква? Масква – імперыя, што тут раўняць? Барада кажа, што ты ў Маскве царэўну сабе знайшоў, крамлёўскую. Пляткар Барада. Не знайшоў? Знайшоў, але Барада пляткар. Ёсць трохі. Дастаў Каралевіч з кішэні насоўку, пахукаў на шыльдачку на надмагіллі, працёр. Сказаў: «Верабей абасраў». Ён да Купалы па-рознаму ставіўся. Насоўка ягоная была з чырвонай аблямоўкай. Ён склаў яе, схаваў. Спытаў, хаваючы: «Ты пагаварыць пра гэта яшчэ хочаш?» «Пра што? Пра Маскву з царэўнай? Не мая справа. Пра твае адносіны з Купалам. Хоць і гэта не мая справа, але ў мяне таксама было такое. І ў стральца. Было, Міхась?» Стралец кіўнуў. «У мяне ўсё было. Бачыш, ва ўсіх нешта падобнае бывае. У некага з Купалам, у некага з Пушкіным. Ён чаму да Сенацкай плошчы не даехаў, на якую сябры ягоныя, якіх пасля павесілі, выйшлі? Пабаяўся.
Потым зайца прыдумаў, які дарогу перабег. Але ўсё адно Пушкін гэта Пушкін, Купала гэта Купала. І ведаеш, што я раблю, калі чалавек, якога люблю, робіць нешта такое, за што любіць яго нельга. Падключаю інфернальныя сілы. Усялякіх чарцей з ведьмамі. Нібыта не ён сам, які ёсць гэта робіць. І лжэ, крадзе, ці жадае жонку бліжняга свайго, а яны спакушаюць яго, змушаюць гэта рабіць. А ён па слабасці сваёй сілам гэтым, іх спакусам не здольны супрацьстаяць. Дык за што яго не любіць? А тым больш судзіць? За слабасць. Слабых якраз любяць. І калі і судзяць, дык апраўдваюць. Стралец, слухаючы Каралевіча, на ўсё згодна ківаў, а калі той скончыў, ні з чым не пагадзіўся. Я б судзіў, і без апраўданняў. Бо чалавек па слабасці робіць тое самае, што і па подласці. А паколькі слабых шмат, дык і подласці хапае. І чэрці з ведьмамі, мы самі, іншых няма. Абодва яны казалі яму тое ж, што і ён ім казаў бы. Трэба выгаварыцца перад імі, дарэшты. Калі не перад імі, тады перад кім? Я не падключаў нікога, сказаў ён. Яны самі падключыліся. Хто? Сілы інфернальныя, чэрці з ведьмамі. І каля бронзавага Купалы, які сядзеў на сваім надмагіллі так, нібы прах свой вартаваў, каб яго зноў куды-небудзь не перанеслі, Віктар распавёў стральцу з Каралевічам пра дырэктара антыкварнай крамы, які быў яшчэ і дырэктарам цырка, пра паэта з ягоным маргеравым прозвішчам, які гэткі самы, як і ён, але не ён. Бо рускі паэт, і да таго ж загінуў, толькі неяк так выйшла, што не той паэт загінуў, а загінуў ён сам. Віктар. Ці дырэктар крамы іх аднаго з адным неяк падмяніў, так што ён цяпер не ён, ці не зусім ён, а той Віктар, які загінуў, дык вось гэта той Віктар, той несапраўдны Віктар Маргер не сказаў тое, што сказаў бы ён. Сапраўдны Віктар Маргер, выступаючы на з'ездзе КПСС, на які прыстроіў яго сакратар ЦК КПСС Грачын, дачка якога не ягоная дачка, а дачка ці Сталіна, ці Берыі, ці Купалы, які Віктару сніцца і сніцца не загінулым, а жывым. Бо яго ажывілі па загадзе Сталіна ў першай лабараторыі, каб асудзіць як нацдэма, а пасля спалілі ў царкве Данскога манастыра, але ён усё адно не памёр. Можа таму, што спалілі ў тым месцы, дзе быў алтар, у царкве, з якой Купалу, раскрыжаванага разам са Сталіным, святыя пакутнікі панеслі на Красную плошчу, дзе чакаў іх Хрыстос з апосталамі, дзе пачаўся страшны суд, на якім Хрыстос апраўдаў Купалу, а сам Купала сябе не апраўдаў. Дык калі не апраўдаў сябе Купала, які нічога такога не зрабіў, каб быць неапраўданым, ва ўсякім разе не зрабіў нічога такога па злой волі, хіба па слабасці, тады як можа апраўдаць сябе ён, Віктар Маргер, калі нават ён не ён, скажыце? Няхай сабе гэта інфернальныя сілы, нейкі фокус дырэктара цырка, трызненне, галюцынацыі. Але як ён можа сябе апраўдаць, калі слабасць тое самае, што подласць? Ты чуў? Спытаў Каралевіч стральца, калі Віктар адспавядаўся. Чуў. І ты ў гэта верыш? Веру. Што тут такога, каб не верыць? Каралевіч паглядзеў на стральца так, як глядзяць на чалавека, пра якога ведаюць, што не падвядзе. Вось і я думаю, што тут такога, каб не верыць? Наадварот, тут такое ўсё, што не паверыць немагчыма, абняў Каралевіч Віктара. Прыўкрасная літаратура. Толькі табе трэба адпачыць, і прапанаваў. Паехалі да мяне на лецішча. Стралец засмяяўся. На тое самае? На якое тое самае? На якое ўжо вазіў? Успомніў Каралевіч. А што? Прыўкраснае лецішча. Можам гэтым разам усе з'ездзіць, утрох. Стралец тым разам паехаць не змог.
Яны выпівалі, нават не выпівалі, пілі. Барада, Каралевіч, Стралец, Гаўрусь, Нядзведь. Старэйшыя, Бычык, за якім фронт, Дымовіч ці Тарасюк, якія партызанілі. Хто болей выпіваў, хто меней, хто зусім не, а гэтыя, якіх назвалі пакаленнем, апаленым вайной, адзін з якога напісаў «Я вырас пад гарматнымі стваламі», пілі. Але талент не прапівалі. Моцныя мелі таленты. Адно, што пісалі меней за цвярозых графаманаў. Вершаваныя складанкі, якіх друкаваліся замест ненапісаных вершаў таго ж Стральца. Ці Барады, Каралевіча, замест якіх атрымлівалі званні ды прэміі літаратурныя ашавуркі, якім Стралец кінуў аднойчы. «Дзякуй нам скажыце, што мы пілі». Неяк Віктар зайшоў да Барады. У яго Стралец і Каралевіч. Барада са Стральцом спяць, Каралевіч ляжыць у ванне. Без вады, апрануты. І ў трубку душа выклікае хуткую дапамогу. «Алё, хуткая, гэта хуткая? Забярыце мяне адсюль, я памру з гэтымі п'янтосамі». «Выклікалі?» – спытаў Віктар, зайшоўшы ў ванну. «Падымайцеся, паехалі». «Не магу падняцца, хворы». «А ты, праўда, хуткая?» «Хуткая, хуткая», – спрабаваў Віктар падняць не такога і лёгкага хворага, які паглядзеў на яго і, пэўна, не ўбачыў таго, што чакаў убачыць. «А на табе крыж ёсць?» «Няма на мне крыжа, тады ты не хуткая». «Без крыжа, але хуткая. Ці ў вас ёсць хутчэйшая за мяне?» Хутчэйшай не знайшлося. Віктар зрабіў беспаспяховую спробу падняць Бараду са Стральцом, не змог. Выклікаў таксі і павёз да хаты Каралевіча. «На лецішча паехалі», – раптам вырашыў па дарозе Каралевіч. «Ты ж не быў, не ведаеш, якое ў мяне лецішча. Які цуд! Не ўяўляеш, як там прыўкрасна. А самае найпрыўкраснае тое, што гарой пад вокны насыпаліся з дубоў залатыя жалуды». Што ў Каралевіча ёсць лецішча, Віктар упершыню чуў. Залатыя ці медныя там жалуды яму было ўсё адно. Ён падумаў, што на лецішча павесці Каралевіча лепш, каб дома яго прыўкраснага такога не бачыла ягоная прыўкрасная жонка. І да апошняга трываў, пакуль ехалі спачатку ў бок Віцебска, гэтая Дуброва за Раўбічамі, пасля ў бок Магілёва, за Каралішчавічамі. З Магілёўскай шашы звярнулі на лясную дарогу, якая ў лесе і скончылася. Каралевіч вылез з таксі. Трохі заблукалі, але недзе тут. Хадзіў ён ад сасны да бярозы, ад бярозы да сасны. Вунь там, за тым пагорачкам, за выжарынай. Шукаў Каралевіч сваё лецішча, якое сярод дубоў, пад вокнамі якога высяцца горы залатых жалудоў, дзе такі цуд, якога, што Віктар даўно зразумеў, ні за Раўбічамі, ні за Каралішчавічамі, ні за пагоркам, ні за выжарынай, ні ў лесе, ні за лесам няма. Але ўсё гэта ёсць у ім, у Каралевічу, як тое, што мусіць быць. І Віктар зразумеў, як Каралевіч піша, як яму ўдаецца самыя фантастычныя сюжэты выпісваць нібы рэальныя. І ён гатовы быў шукаць тое лецішча пад дубамі, якіх у лесе тым не было, хоць да ночы. Але не вытрываў таксіст. Сказаў ім усё, што пра іх думае. Таксіст думаў пра іх, што яны прыдуркі. Сказаў, што ўсіх нармальных вызвалялі ад беларускай мовы яшчэ ў школе. А калі яны не вызваліліся, дык прыдуркі. І калі, як прыдуркі, пішуць па-беларуску, дык хто іх чытаць будзе? Ён казаў гэта і лаяўся. Брудна. Чамусьці ўсе яны, хто за рускую мову супраць беларускай, хоць таксісты яны, хоць міністры, на рускай мове брудна лаяцца. Бычык казаў, што лаянка для іх адзіны спосаб давесці сваю правату. Ад самога ж Бычыка, які прайшоў праз вайну, праз смерць,
быў пахаваны ў братняй магіле, Віктар ніколі ніводнага бруднага слова не чуў. Хіба аднойчы. Пад сярэдзіну 70-х, калі Віктар ужо кінуў літінстытут і пакінуў Маскву, ён амаль месяц прабыў разам з Бычыкам у доме творчасці пісьменнікаў у Ялце. Дом насіў імя А.П. Чэхава, і ў ім можна было сустрэць не толькі знакамітых савецкіх празаікаў і паэтаў, але і замежных: Пабла Неруду, Джані Радары, Джеймса Олдрыджа, Йоханнеса Бехера, Джона Прыстлі. І быў у той час у тым доме творчасці пісьменнік з Афрыкі, чарнаскуры і белазубы кеніец Нгугі ва Тхіёнга, які, дасканала ведаючы ангельскую мову, пісаў на мове кікую, на мове свайго племені, адной з нацыянальных моў Кеніі, якую называў Нгугі ва Тхіёнга праайчынай чалавецтва, і якую за яе доўгую гісторыю хто толькі не заваёўваў, не рабаваў: партугальцы, арабы, ангельцы. Да сярэдзіны 60-х 20-га стагоддзя праайчына чалавецтва ўсё яшчэ заставалася калоніяй Вялікай Брытаніі. І калі савецкія пісьменнікі на літаратурнай вечарыне ў доме творчасці імя Чэхава спыталі Нгугі ва Тхіёнга, чаму ён піша не на ангельскай, сусветнай мове, а на той, якую ніхто ў свеце, апроч людзей племені кікую, не ведае, ён адказаў, што піша на мове, якая змагаецца за свабоду ягонага народа. Мова народа, казаў савецкім пісьменнікам, грузінам, украінцам, літоўцам, беларусам і казахам, кіргізам і таджыкам, латышам, узбекам і татарам, туркменам, малдаванам, эстонцам і калмыкам, абхазам і чачэнцам, чарнаскуры і белазубы кеніец. Ягоная зброя. А заваёўнікі прыходзяць са сваёй. І народ, які прымае чужую мову, прымае чужое валадаранне. Куля – сродак фізічнага падпарадкавання, а мова – сродак падпарадкавання духоўнага, казаў кенійскі пісьменнік Нгугі ва Тхіёнга, маючы на ўвазе зусім не тое, пра што падумаў, гэтак ускочыўшы, нібы яго тарантул джыгануў, сакратар парткама Саюза савецкіх письменников Тынянков. Но это не касается великого русского языка, объединяющего народы СССР. «Ідыёт», — сказаў седзячы побач з Віктарам Бычык, пра якога, зайздросцячы ягонай славе, пляткарылі, быццам аповесці свае ён піша па-руску, а на беларускую мову перакладае. І ціха вылаяўся. А пасля, калі на гаўбцы ягонага пакоя выпівалі чырвонае крымскае віно, прамовіў, гледзячы некуды за чорнае, якое раптам усхадзілася, узбушавалася мора. Куля – сродак фізічнага падпарадкавання, а мова – сродак падпарадкавання духоўнага. І падняў келіх. За племя Кікую. З лецішча пад гарой залатых жалудоў Каралевіч не захацеў вяртацца ў Мінск з ідыётам-таксістам. І яны пайшлі на прасткі праз лес у бок горада, па дарозе да якога Каралевіч пытаўся, спыняючыся то ў нізіне, то на пагорку. Для каго я пішу? Для каго пішу? Пытаннем гэтым Віктар сам задаваўся неаднойчы. У тым мястэчку, у якім пайшоў ён у першы клас, была адна школа. І ягоны настаўнік, Габрэй Цукерман, не ведаў ніякай іншай мовы апроч беларускай. Ці, можа, і ведаў, але ні на якой іншай мове апроч беларускай у беларускім мястэчку Крэва ні з кім ён не размаўляў. У Смаргоні, горадзе, у які сям'я Віктара пераехала з Крэва, было ўжо дзве школы. Нумар 1, якую называлі беларускай, і нумар 2, якую называлі рускай. У рускую аддавалі сваіх дзяцей усе гарадскія начальнікі і вайскоўцы. У беларускай школе таксама былі дзеці вайскоўцаў, бо ісці да яе ад ваеннага гарадка было ўдвая бліжэй. Па заявах бацькоў дзеці іх вызваляліся ў беларускай школе ад беларускай мовы. Настаўнік Міхась Язэпавіч Сыракваш, які вучыў Віктара беларускай мове і літаратуры, абураўся. Ну як так? Гэта ж знявага.
Прыніжэнне не толькі мовы, але і нас, як беларусаў. Калі не патрэбная мова, дык выходзіць, і мы не патрэбныя. Дырэктар рускай школы, выступаючы на раённай нарадзе па адукацыі, назваў Сыракваша, які быў проста настаўнікам беларускай мовы, нацыяналістам. І настаўніку Віктара не далі дапрацаваць да пенсіі. Калі Віктар з аднакласніцай, сяброўкай ягонай Зойкай Ермалінскай, пайшлі да дырэктара сваёй беларускай школы, каб свайго настаўніка беларускай мовы бараніць, дырэктар выклікаў іх бацькоў і сказаў, што як настаўнік беларускай мовы ў школе да пенсіі не дапрацаваў, гэтак і вучні ягоныя, вашы дзеці, могуць у школе не давучыцца. Рускі бацька Віктара па-руску паслаў дырэктара, а беларускі бацька Зойкі, калі яна прыйшла да хаты, узяў дзягу. Рускі бацька Віктара сказаў: «Ты ўсё зрабіў правільна». А беларускі бацька Зойкі, калі яна пабітая сышла з хаты і яе не маглі знайсці, сказаў: «Ну і халера з ёй, нацыяналісткай». Беларускі бацька Зойкі Ермалінскай хацеў быць рускім бацькам. З таго часу Віктар на ўсё жыццё ўсвядоміў, што няма праблемы нацыянальнасці. Ёсць праблема годнасці. Калі Віктар сканчаў беларускую школу, яна ўжо была напалову рускай. Руская напалову беларускай не стала. Для каго я пішу? Думаў ён, стаўшы пісьменнікам, выступаючы ў школах, дзе беларуская мова ўжо вывучалася як замежная, і ён бачыў, новыя дзеці ў новых школах яго не разумеюць. І не таму, што ён складанае нешта казаў. Ён казаў проста і простае, але не на іх мове. Беларускія кнігі яшчэ завозілі ў школьныя бібліятэкі, але пастаўленыя на паліцы ў самыя дальнія куты. Там яны і пыліліся. «Дык што будзе?» – пытаў ён невядома каго. Бацьку Зойкі Ермалінскай з дзягай. Для каго я пісаў? Дзеля чаго з'явіўся ў Божым свеце? І не толькі я. Бычык, Дымовіч, Танкевіч, Каралевіч, Барада, Стралец, Бур, Грымякін. Усе мы. І не толькі мы, але і тыя, што да нас. Адмяняецца мова, адмяняюцца яны. Богданович, Колас, Чорны, Гарэцкі, той жа Купала. Адмяняецца лёс ягоны, ягонае жыццё. Дзеля чаго ён жыў? Дзеля таго, каб у лесвічны пралёт зляцець? Мы лятаем, не ведаючы, дзе сесці. Нідзе не даюць і падаем. Думаць так было страшна. І як тут не запіць? Можа быць, думаў ён, яны, Барада, Стралец, Каралевіч і п'юць, бо страшна. Бо нічога страшней за будучыню, у якой ты станеш пылам на паліцы, няма і не можа быць. Гэта страшней, чым прахам стаць. Неяк ён пагаварыў пра гэта з Ганнай. У ёй, калі нават яна не дачка Купалы, праз маці адчувалася крывіцкая кроў. І яна не была да гэтага абыякавай. Ведаеш, што адбылося ў гатэлі «Масква» познім вечарам 28 чэрвеня 1942 года? Спытаў ён, калі Ганна ўпершыню ўвайшла ў нумар, у якім жыў Купала, і сказала, што ў ім пахне згубай. У гатэлі «Масква» познім вечарам 28 чэрвеня 1942 года быў скінуты ў лесвічны пралёт гісторыі не толькі беларускі паэт Янка Купала. Была скінутая нацыя, быў скінуты народ, была скінутая Беларусь, толькі яна даўжэй за свайго паэта падае. Вось што адбылося познім вечарам 28 чэрвеня 1942 года ў гатэлі «Масква». І я пасяліўся ў ім, каб, можа быць, тут зразумець, знайсці адказ на пытанне, што мне з усім гэтым рабіць? Ён казаў так, і сам адчуваў, што залішне пафасу, што пра такое кажуць спакайней. І Ганна, каб збіць яго ў пафасным палёце, як ён некалі качара ў небе, спытала: А Беларусь ужо ляснулася ці яшчэ ляціць? Калі яшчэ ляціць, дык якраз ты можаш злавіць яе, уратаваць. Толькі для гэтага
Трэба выбраць правільную пазіцыю. Не ўніз бегчы на першы паверх, дзе зрабіць ужо нічога нельга, апроч як разам з Беларуссю, якая прыплюсне цябе да падлогі, загінуць, а падымацца ўверх, дзе штаб кіравання палётамі. І калі ты станеш начальнікам штаба, а ў цябе такая магчымасць, шанс гэтакі ёсць, ты націснеш кнопку і падзенне спыніш. Выступіш на з'ездзе, які ўжо сам прызначыш, у прэзідыуме якога будзеш сядзець у першым шэрагу ў цэнтры, з дакладам пра новую нацыянальную палітыку. Вернеш у Беларусь беларускае і не станеш пылам на паліцы. Толькі такі шлях, Віктар, толькі такі. Праз уладу. Усё астатняе маргінальшчына, дысідэнцтва, якое ні на што не здольнае паўплываць. Гэта як саюз пісьменнікаў ці як літаратурнае аб'яднанне на тытунёвай фабрыцы «Дукат», дзе пра пісьменнікаў, якія прадаліся ўладзе, могуць казаць што заўгодна. Але вызначаць, чые кнігі выдаваць, як і вырашаць усё астатняе, будуць яны. У тым ліку і тое, што рабіць з літаб'яднаннем на фабрыцы «Дукат». Добра, зірнуў на гадзіннік Каралевіч. Давайце рытуал пачынаць. Мая прыўкрасная царэўна зачакалася. Не засне, пакуль на парозе не ўбачыць. І ты, дарэчы, падаў ён рыдлёўку Віктару, маўляў, я прынёс, а ты капай. Дарма пра сваю гэтак кажаш. Як гэтак? Так, нібы табе няёмка, што знайшоў царэўну ў крамлі. Быццам хацеў знайсці кандуктарку ў трамваі. Масква – гэта казка. А ў казках каго шукалі? З кім жаніліся? Толькі з царэўнамі. Хіба аднойчы нейкі няўдаха з жабкай ажаніўся? Ды і тая царэўная аказалася. І яшчэ ты дарма... Ты чаму не капаеш? Дзе? Тут? На магіле? Я думаў, за агароджай. Верабейка гэты, не самагубца, каб за агароджай. Капай давай. І дарма ты распрануўся сёння. Калі б яшчэ ўсе свае, Грымякін пачне чуткі разносіць, казаць, што ты каяўся. У чым? У тым, што на з'ездзе выступіў. Заклікаў 2 мільярды вераб'ёў знішчыць. Я не каяўся. Я ж кажу, чуткі пойдуць. Ты будзеш капаць? Віктар капануў. Раз, другі. Рыдлёўка шкрабнула аб камень. Тут камень, пліта, давай усё ж за агароджай, ці пад ёй. Тут купала, а не пліта, а гэта, можа, ягоная душа. Ты ж таксама гэтак падумаў і хочаш пахаваць душу чалавека ад яго асобна? Душу не хаваюць. Не хаваюць, калі яна не верабей. Ну добра, трохі далей капні. Дай мне! Не вытрываў Каралевіч, якога царэўна дома чакала, без яго спаць не клалася, а ён вераб'я ўсё ніяк пахаваць не мог. Схапіў рыдлёўку, і тут верабей, якога стралец, разгарнуўшы сурвэтку, дастаў з-за пазухі, пырснуў крыламі, узляцеў і сеў на бронзавае плячо купалы. Усе трошкі прыслупянелі. Яны стаялі, ён глядзеў на іх. Во! Нарэшце сказаў стралец. З парваным сэрцам. Неўміручая душа. А Каралевіч з размаху увагнуў у зямлю рыдлёўку, у камень увагнаў. Міхась, калі я памру, калі парвецца сэрца, пакладзі мяне за пазуху, Міхась. Раздел 33.
Так, чекісты любяць гуляцца. Пацёр скроні, нібы галава забалела Маяковскі, калі тройка, пракурор Ляплеўскі, Кашкадамаў і Тухачэўскі, абвясціўшы перапынак у судзе, пайшлі раіцца, які вердыкт вынесці Купалу, а нябожчыкі заняліся хто чым, пераважна ўспамінамі, і Купала распавёў Маяковскаму пра рэстаран Арагві з гульнямі Берыі. Са мной таксама гуляліся. Якаў Арганаў гуляўся, начальнік сакрэтнага аддзела ГПУ. Я ўсё не мог дапяць, чаму ягоны аддзел сакрэтны. Нібы там нейкія несакрэтныя ёсць. Ваш, між іншым, зямляк, як і Дзяржынскі. Нешта шмат гэтых вашых. Больш, чым паэтаў. Так, больш. Прычым шмат іх стала неяк адразу, як толькі летам 1920 года ў Мінск увайшлі чырвоныя. Перад тым, зімой, прыехалі ягоныя даўнія, яшчэ па Пецярбургу, знаёмыя Зінаіда Гіпіус з Дмітрыем Мерашкоўскім. Мароз той зімой быў люты, ледзьве ён іх адагрэў. Калі праз пару месяцаў яны з'язджалі ў Парыж, спыталі: «Застаешся?» Казалі яму, што тут з ім, калі застанецца, будзе. А там ты поўны сіл, табе яшчэ 40 няма. У цябе жонка з французскай крывёю, французскую мову ведае. Ці мала хто ведае тую французскую. Праз год, вясной 1921 ён ужо быў пад хатнім арыштам. Нехта данёс, што ён працаваў у беларускім нацыянальным камітэце. І па сутнасці не пад арыштам, ці ва ўсякім разе не пад наглядам, ён ужо ніколі не быў. Так яно і цягнулася з вясны 1921 па лета 1942. І скончыцца мусіла гэтак, як скончылася. Інакш не магло. Напісаў бы Качарыга данос, не напісаў бы. Скончылася б так. Гэта ён наперад ведаў, разумеў. Не разумеў іншага, што яму ў замежжы рабіць. У той жа Францыі, калі нават сам будзе размаўляць ці пісаць навучыцца па-французску. Казаў Мерашкоўскаму: «Ува мне адчуванне, што ёсць шанс, што можа быць Беларусь. І дзе мне гэтае адчуванне падзець? Тут, з'ехаўшы, кінуць. З чым тады жыць?» Зінаіда, слухаючы, вочы кругліла. У яе прыгожыя вочы былі. «Дмитрий, ты понимаешь, о чем он говорит? Тут России может не стать. Какая Беларусь? Некому здесь становиться ей, да и незачем». И Мерашкоўский кивал. Она права. Никогда этого не будет. Незачем и некому. Я это знаю. Мой прадед из малороссов. Мережка. А где они, мережки? Нет их. Есть только мережковские. Вось чаму абруселыя немкі і колішнія маларосы гэтак Расію любяць? Раптам спытаў Горкі Маяковскага. Яно і з гісторыі відаць, і сам я не раз заўважаў. Маяковскі не зразумеў. Вы гэта, Алексей Максимович, да чаго? Я не абруселы немец і не колішні маларос, а люблю. І Кіраў, які сядзеў паперадзе, хмыкнуў, пачуўшы яго. Ага, таму і застрэліўся. А вы чаму? Павярнуўся ён да Купалы. Зарэзацца спрабавалі? Гэтак Расію любіце? Куйбышаў сабе па каленях пляснуў. Я не понимаю, что здесь любить, казала Купалу, ад'язджаючы з Мінска, абруселая немка Гіпіус. Приехала, не понимала, и уезжаю, не понимаю. Что у России любить, яна разумела. Если кончена моя Россия, я умираю.
Шмат хто вярнуўся ў савецкую Расію з эміграцыяй. Мерашкоўскі і Гіпіус не вярнуліся. У апошнія гады жыцця Мерашкоўскі шукаў сяброўства з Беніта Мусаліні, з Франціска Франка і ўзвышаў, як і Гамсун, Адольфа Гітлера, параўноўваючы яго з Жаннай Дарк, пакліканай ратаваць свет ад улады д'ябла. «Гэта канец», — сказала на тое Гіпіус і не памылілася. «Не любіць Расію не значыць яе ненавідзець», — казаў Купалу развітваючыся Мерашкоўскі, і гэта было блізка да таго, што адчуваў Купала, калі пісаў: «У твой ланцуг былы, о Русь, уплецены з усіх бакоў краіна, Польшча, Беларусь». І думаў, што ланцуг парваны. Вясной 1921 у сакавіку, вярнуўшыся з Масквы, з партыйнага з'езду, раптам завітаў да яго Аляксандр Чарвякоў, якога ведаў Купала яшчэ па Смаленску і якога, захапіўшы Мінск, бальшавікі паставілі начальнікам над усёй Беларуссю. Узнёслы, узрушаны: «Давайце з'ездзім да мяне ў Дукору». Ледзь дабраліся да ягонай вёскі па вясновай гразі, а ён той гразі як бы і не заўважаў. Горача даводзіў: «Вы ў сумневах, я ведаю. Нядаўна Уласаву казалі, перад тым казалі Лёсіку: не будзе з бальшавікамі ў нас ніякай Беларусі. Дык вось будзе, і яшчэ якая». На з'ездзе ў Маскве па нацыянальным пытанні Сталін выступаў. Я запісаў. Дастаў ён з-пад прыадпоратага падкладу шапкі, нібы тое, што сказаў на партыйным з'ездзе Сталін хаваць ад некага трэба, складзеную паперыну. Слова ў слова, слухайце. Чарвякоў паветра ў грудзі набраў, як спеваць сабраўся, урачыстасць на сябе напусціў. «Я имею записку о том, что мы, коммунисты, будто бы насаждаем белорусскую национальность искусственно. Это неверно, потому что существует белорусская нация, у которой имеется свой язык, отличный от русского, ввиду чего поднять культуру белорусского народа можно лишь на родном его языке». Такие же речи раздавались лет 5 тому назад об Украине, об украинской нации. А недавно еще говорилось, что Украинская республика и украинская нация – выдумка немцев. Между тем ясно, что украинская нация существует, и развитие ее культуры составляет обязанность коммунистов. Нельзя идти против истории. Ясно, что если в городах Украины до сих пор еще преобладают русские элементы, то с течением времени эти города будут неизбежно украинизированы. Лет 40 тому назад Рига представляла собой немецкий город, но так как города растут за счет деревень, а деревня является хранительницей национальности, то теперь Рига чисто латышский город. Лет 50 тому назад все города Венгрии имели немецкий характер. Теперь они мадьяризированы. То же самое будет с Белоруссией. Вы разумеете? Горача нахіліўся Чарвякоў да Купалы. Сталин — нацыянал і набірае сілу. Пабачыце, будзе першым у партыі. І будзе не адзін цэнтр Москва, а Тбілісі, Мінск, Кіеў. Мы паразмаўлялі, ён сам падышоў, кажа: «Толькі вам кадры патрэбныя, каб Маскву ўраўнаважыць. Вяртаць трэба тых, хто ў эміграцыю з'ехаў. Вы гэтым займіцеся». «І вы паверылі?» — спытаў Купала, калі ўжо выпівалі ў Дукоры у бацькоўскай хаце Чарвякова, які адказаў: «Паверыў. І вы паверце. Інакш...» І дастаў, нібы жартуючы, пісталет. «Мы на чым згуляць можам? Толькі на любові да Беларусі», — разважліва казаў Купалу Міхась Чарот,
разам з якім восенню 1925 года выправіліся яны нібыта ў Парыж на выставу мастацтваў. А па дарозе аказалася, што іх вязуць не ў Парыж, а ў Прагу, угаворваць беларускіх эмігрантаў вяртацца ў савецкую Беларусь. «Вось ты і гуляй на любові», — кінуў ён Чароту. «Але ж з цягніка не кінешся». Яшчэ двойчы пасля Прагі ездзіў ён за мяжу. У 1927 і 1935. Да вяртання нікога не загітаваў, і больш яго ў замежжа не выпраўлялі. Паэта Міхася Чарота, хоць ён і верна служыў, знішчылі, як і многіх іншых, хто служыў і не служыў, верна і няверна. Знішчылі амаль усіх, хто вярнуўся. Не адразу, каго раней, каго пазней, але амаль усіх. А яны былі, калі не сябрамі ягонымі, калі не блізкімі людзьмі, дык і недалёкімі. У тым, што Сталін будзе першым у бальшавіцкай партыі, Чарвякоў не памыліўся. А ва ўсім астатнім. А ў астатнім пісталет яму самому спатрэбіўся. Абвінавачаны ў тым, што падыграе мясцоваму нацыяналізму, пакрывае ворагаў народа, ён застрэліцца ў сваім кабінеце кіраўніка ўсёй Беларусі. У Празе Купалу было няёмка, няўтульна. Вярнуўшыся, ён запіў. Хоць нікога не агітаваў вяртацца, але быў там, калі агітавалі. Паказваўся. Вось, глядзіце, які я ёсць, народны паэт, і вы такімі будзеце, калі вернецеся. Праз мяне таксама шмат хто з эміграцыі вярнуўся, пасунуўся да Купалы горкі. Я не ўгаворваў, не, але сам у Маскву падаўся, і яны следам. Хадзіў да Сталіна прасіць за іх. Ён абяцаў, я разбяруся, і з імі разбіраліся. З нейкім адразу, з кімсьці пасля. На людзях не паказацца было. Схаваўся дома, запіў. Купала схаваўся ў вёсцы, у акопах. Блукаў па ваколіцах і ўспамінаў, якім шчаслівым тут было лета 1913 года, у якое вярнуўся ён з Пецярбурга. Як глыбока дыхалася, як лёгка пісалася. За месяц 3 паэмы. Куды ўсё падзелася? Жаліўся ён маці. Яна не суцяшала. Я казала табе. Толькі аднойчы, калі заплакаў у яе на падоле, на каленях, як маленькі, пагладзіла па галаве. Я казала табе трымацца палякаў. Ну, паплач. Памятаеш, як ты з Яхімоўшчыны, з Бровара прыехаў? Скардзіўся, што Бровар, дзе хочаш не хочаш, а выпіваеш, замінае вершы пісаць. І Антон табе сказаў, трэба нешта кідаць. Ці Бровар, ці вершы. Тое самае і цяпер. Трэба нешта кідаць. Нічога не змянілася, сыне. Толькі Антон памёр. Так, нічога ў свеце не змяняецца, толькі нехта памірае. Вось і Антона Лявіцкага, пісьменніка Ядвігі Наша, які любіў яго і якога ён любіў, не стала. Гэта ён, Антон, якому паказаў Купала свае першыя вершы, спытаў: «А чаму ты размаўляеш па-беларуску, а пішаш па-польску?» «Бо калі размаўляю, проста кажу». «Дык і калі пішаш, проста пішы». Антона ў Вільні хавалі. Ён хацеў з'ездзіць на пахаванне, але ў Вільню палякі яго не пусцілі. Яны ўвогуле, пасля таго,
як паміж Вільняй і Мінскам паклалася беларуска-польская мяжа, не давалі яму магчымасці пабываць у горадзе, які яму сніўся. Паўліна казала: «Помсціць за тое, што ты кінуў па-польску пісаць». Хто іх ведае, тых палякаў? Хутчэй за ўсё, яны лічылі яго чырвоным. Ды на іх месцы ён і сам бы чырвоным сябе лічыў. Гарэлка не суцяшала. Не ведаючы, што рабіць, ён пачаў вінаваціцца. Ва ўсім перад усімі, перад светам і сабой. І засумуецца патомак, калі дазнаецца аб нас, што нейкі з нас хоць быў не зломак, а плечы гнуў у крук не раз. Не ішоў з адкрытымі вачыма, у свет і сцежкі не прастаў, а ўсёй магчымасці магчымай таптаў сляды, сябе таптаў. За ўсё, што чалавек бярэ, ён плоціць сабой, уздыхнуў Горкі, і Маяковскі раптам сказаў рэзка: «Я браў сваё». Горкі паківаў. Кожны з нас гэтак думаў. А насамрэч, мы падаравалі сябе ўладзе. Самі сябе ўпакавалі, перавязалі чырвонай стужкай і падаравалі. Доўжыў ён, чакаючы, што на гэта скажа Маяковскі, але той нічога не сказаў. Адвярнуўся. Як пры жыцці паміж імі ладу не было. «Алексей Максимович, как помню, между нами что-то вышло, вроде драки или ссоры». Гэтак і па смерці. «Які лад», — казала яму Зоя Шамардзіна. «Калі б не Горкі, я нарадзіла б Маяковскаму сына. Але Горкі напляткарыў, нібы ў Маяковскага брыдотная хвароба. Я пабаялася, раптам перадасца. І выкінула з сябе ягонае дзіця». «Пайшлі да Шамардзіной», — прапанаваў Маяковскі, калі апошні раз яны сустрэліся ў Мінску. «Аднаму мне няёмка, у яе муж. А з вамі?» Мужам Зосі быў старшыня Савета народных камісараў Язэп Адамовіч. Купала з ім хай не блізка, але сябраваў, так што не надта яму утульна было выпіваць у кампаніі Зосінага мужа і яе каханка, які ўзняў кілішак за гаспадыню, сказаўшы гаспадару: «Я нікога так не кахаў, як вашу жонку». І Язэп чокнуўся з ім, выпіў. «Я вас разумею». «Які чалавек! Сапраўдны мужык!» — захапляўся Маяковскі Адамовічам ужо на вуліцы. «Добра, што ў вас такія ёсць. І добра, што ёсць у вас». Яны праходзілі паўз дом, дзе мясціўся ўрад. Цэнтральны выканаўчы камітэт Беларусі. Раней не было, а цяпер ёсць. «Пайшлі», — цягнуў ён купалу ў гатэль. «Яшчэ за гэта вып'ем. За Зосю, за Язэпа, за беларускі цэнтральны выканаўчы камітэт». Яны зайшлі ў Еўропу, гатэль, у якім жыў Маяковскі, замовілі ў нумар віна сыру з аліўкамі. Сыр з аліўкамі ўжо не Зося, Ліля мяне навучыла да віна браць, казаў, наліваючы Маяковскі. «Давайте за ўсіх іх, за вашых і за маіх, і за сапраўднага мужика Адамовіча». Хто мог тады падумаць, што абодва яны, і сапраўдны беларускі мужык Адамовіч, і сапраўдны рускі паэт Маяковскі застрэляцца, паверыўшы, як і Чарвякоў, які купалу пісталетам палохаў, Сталіну. А Зося, каханкамі якой былі і паэты, і чэкісты, і вайскоўцы, і партыйцы, будзе ўспамінаць пра іх у сібірскіх лагерах. Яна шмат чаго там пабачыла. Вярнулася сівая. Я, можа быць, і насамрэч кахаў яе больш за ўсіх, зусім іншым голасам,
Нібы нешта летуценнае ўспамінаючы, ціха сказаў Маяковскі. Ліля, жарсць, а Зося... Ёй было 19, мне 20. А вы, Алексей Максимович, каго? Муру? Закрэўскую? Гэта яна вас атруціла? Горкі паружавеў. Трохі. Як могуць паружавець нябожчыкі. Марыя Закрэўская, апошняя каханка Горкага, на руках якой ён памёр, незадоўга перад тым сустракалася са Сталіным, і хадзілі чуткі, нібы той сказаў ёй, развітваючыся: «Максіму Горкаму, каб застацца Максімам Горкім, трэба памерці цяпер, інакш будзе позна». Зоя мне ні атруту не падсыпала, ні даносы на мяне не пісала. Не стаў чакаць Маяковскі адказу Горкага. І спытаў Купалу: «А вы каго найбольш кахалі? Ганну ці Паўліну? Я помню яе ў Пецярбургу». Купалу здзівіла, што Маяковскі яе ўспомніў. Бачыў толькі аднойчы ў бадзяжным сабаку, кавярні паэтаў, дзе на вечарыне Ігара Севераніна, пра якога Маяковскі спытаў Зосю, якая на вечарыну яго зацягнула: «Гэта што за псаломшчык?», была даволі шумная кампанія. А вось запомнілася яму Паўліна. А Севераніну Шамардзіна. Ее глаза смелые и дики? Не без таго. Паўліна яе пабойвалася. Гэта не беларуская татарка. Праўду пра яе Северанін напісаў, дзікая нейкая, і цягнулася да яе. Паўліна, Паўліна. Праз усе 33 гады іх сустрэч і расстанняў, праз Вільню і Пецярбург, праз Мінск і Маскву яна прабегла, каб у апошнюю сустрэчу сказаць задыхана: «Я для цябе нарадзілася, а ты для мяне памёр». Вось пра што трэба было напісаць паэму. Калі ён п'есу пісаў, якую назваў «Паўлінка», пра Паўліну і думаць не думаў. А вось жа, як супала. І яму не магло не прымроіцца, што супала не выпадкова, не проста так, што лёс. У нечым яно так і выйшла. Нездарма ж яна прыдумала, што для яго нарадзілася. А можа, і не прыдумала. З часам яму ўсё болей здавалася, што тую Паўліну, якой яна была, ён так і не ўбачыў, не разгадаў, не зразумеў. Няхай не была яна такой, як Ганна, актрысай, і не была такой жанчынай, як Ганна, але ёй, калі яны пазнаёміліся ў Вільні, не споўнілася і 17, і яна магла такой, як ён хацеў стаць. «Калі б магла, дык стала б», казала яму княгіня Магдалена Радзівіл, гаспадыня маёнтка ў Кухцічах, дзе пасля спектакля «Паўлінка», на пастаноўку якога ўгаварыла яе Паўліна, раптам завяла размову пра іх адносіны. Прычым, як пра свае з ім, гэтак і пра ягоныя адносіны з Паўлінай, пра якія, бо размова даверлівай была, збольшага ён распавёў. Асабліва і распавядаць не было пра што. Так, яны былі блізкія, і якраз тады, калі сустрэліся пасля Вільні ў Пецярбургу, дзе ставіўся спектакль «Паўлінка», у якім Паўліна грала галоўную ролю, але нічога з таго не вынікла. Ні на сцэне, ні ў жыцці. Бо яна, казала на гэта княгіня, не тая актрыса, якая марыць пра ролю жонкі, і не тая жанчына, якая шукае сям'ю і дзяцей. Яна жанчына, якая шукае прыгодаў. І яны ў яе, павер мне, будуць. Магдалена казала так, нібы сама прыгодаў не шукала.
Яна моцна ўразіла яго, княгіня Марыя Ева Магдалена Завіша Красінская Радзівіл. У першую ж хвіліну іх знаёмства здзівіла: «Вы беларускі паэт? Я беларуская княгіня. Ведаеце, чаму беларуская? Не толькі таму, што польскіх ці рускіх княгінь хапае. Я паўсюль сядзела б у чырвоным куце. Але я адчуваю, што я не польская і не руская. Іншая, і ўсё тут. Вось і вы, іншы. І не па-польску», — падала яна газету з ягоным санетам «Przestańcie marzyć o sławnej przeszłości», гэта напісана. Калі глядзець, дык нібы па-польску, але не. Бо вы не паляк, мысленне ў вас іншае. Сэрцем поддайцеся лосу сваволі. Прыцягальным голасам у гэтай жанчыны, старэйшай за яго на 20 гадоў, быў прыцягальны, заманлівы голас, працытавала яна радок санету. Як гэта па-нашаму? Так, ён не паляк. Іншы. І ўсё тут. Чаму? Як яно сталася, што іншы? Скуль іншае ўзялося, калі хадзіў да касцёла, калі па-польску вучыўся, калі пісаць пачаў па-польску, нават не думаючы, што можна па-іншаму, калі маці па-польску размаўляла і казала палякаў трымацца. Але вось дзіва. Казала маці трымацца палякаў, а казку на польскай мове пра беларускую мову расказвала. Ён помніў тую казку і расказаў яе аднойчы у зімовую ноч беларускай княгіні. Казка была доўгая, але і зімовая ноч не кароткая. Жыла-была на белым свеце беларуская мова. Стройная, гнуткая, звонкагалосая, такая прыгожая, што ўсе толькі дзіву даваліся. Адкуль ты такая? І ўсім яна адно адказвала: ад Бога. Палюбілі яе людзі, што жылі на Нёмане, на Прыпяці, на Дняпры, якія называліся хто крывічамі, хто дайновічамі, хто ячвягамі, і сталі размаўляць, як яна. Спяваць пачалі, як яна, найпявучыя ў свеце песні, расказваць найчароўныя казкі. І тады ўзраўнавалі суседзі. «Естем лепшы од цебе», чуўся з захаду янзык польскі. «Я лучше тебя», чуўся з усходу рускі язык. Добра, добра, гледзячы, як у люстэрка то ў нарач, то ў асвею, то ў свіцесь, усміхалася беларуская мова. «Вы лепшыя з крайкоў, а я лепшая ў сярэдзіне». «Файна», прамовіла княгіня, але як бы не пра казку, пра нешта сваё. «Вы лепшыя з крайкоў, а я лепшая ў сярэдзіне». І далей ужо да самага канца слухала моўчкі. Суседзям бы ў адказ усміхнуцца, але яны не усміхнуліся. Кпіны над намі ўздумала строіць, усхадзіліся янзык польскі з рускім языком. «Дык адусюль знікнеш, а нідзе цябе не стане». Не пустой была пагроза. Навалу за навалай насылалі суседзі на беларускую мову з захаду і ўсходу. Але колькі стагоддзяў не нападалі, колькі не забіралі ў беларускай мовы зямлі, гарадоў і вёсак, яна не знікала. Сыходзіла ад навалы за палескую дрыгву, хавалася ў налібоцкай пушчы, жыла ў леснічоўках, начавала ў стагах, але адусюль чуўся яе голас, яе чароўныя песні. Калі сканчаліся нашэсці, яна выходзіла з пушчаў, вярталася з балотаў. Сядала на беразе ці нарачы, ці асвеі, ці свіцязі і глядзелася, як у люстэрка, у воды возера. Слухала сама сябе ў галасах людзей
якім была Богам дадзеная, і усміхалася. Так міналі стагоддзі, але не сканчаліся нашэсці. І калі хавалася ад іх беларуская мова ў пушчах ды балотах, прыходзілі да людзей, якія жылі на Нёмане, на Прыпяці, на Дняпры, іншыя мовы. «Як вам не сорамна жыць з ёю?» – пыталі. «Яе ж нельга свету паказаць, лясную ды балотную». І дзе сілай змушалі, дзе абяцанкамі спакушалі быць з імі. І змусілі, спакусілі. Здрадзілі беларусы мове сваёй, іншую назвалі лепшай. І аднойчы убачыў Бог, як сядзіць яна на беразе свіцязі ў белай сукні, вышытай чырвонымі кветкамі, ды плача. Гэтак слёзы лие, што вада ў возеры вышэй за берагі падымаецца. «Што з табой, дзіцятка маё?» – спытаў Бог. «Мінавалі ўсе навалы, скончыліся нашэсці, а ты сядзіш і плачаш. Чаму?» «А таму, што ўявіць не магла», – адказвае яна скрозь слёзы, «што калі скончацца нашэсці, мінуюць навалы, людзі з Нёмана, з Прыпяці, з Дняпра, якія спявалі некалі мае песні, прыйдуць і скажуць: мы цябе не ведаем. Ці ж магла я падумаць, што скажуць гэтак не чужынцы, якія заганялі мяне ў лясы і балоты, а свае?» Паслухаў яе і зажурыўся Божа. «Дзіва, — сказаў ён, — займець сваю мову. Але яшчэ большае дзіва — адрачыся яе. Што ж мне зрабіць з тымі, хто выракся? Наслаць на іх хваробы? Праклясці па 40-е калена? Спаліць агнём, громам пабіць? Што скажаш, тое зраблю», — супакойваў яе, каб не плакала Божа, а яна выцерла слёзы. «Не карай іх, Господі. Яны не ведаюць, што робяць. Потым ім сорамна будзе. А пакуль я ім не патрэбная, ці забяры мяне на неба, ці ператвары ў крыніцу, каб маглі яны напіцца, калі захочуць». Сказала яна так, і выступілі слёзы ў вачах Бога самога. «Святая моя», — прылашчыў ён дачку сваю. «Усё можа Бог, але не можа не пакараць тых, хто самім сабе здрадзіў. А табе не дам я памерці. Калі такіх прыгажунь на неба забіраць, хто ж на зямлі застанецца? Будь крыніцай, калі быць ёй хочаш», — сказаў Божа, і ператварыў яе ў крыніцу, у якую упала ягоная сляза. І стала вада ў крыніцы той жывой вадой, святой. А на зямлю, што назвалася Беларуссю, але жыла з мовай чужой, наслаў Гасподзь спякоту, сухмень. Там, дзе сінеў лён, красавалі сады і каласіла жыта, паслалася пустэча. Спёка такая стаяла, што пыльнымі шляхамі сталі Нёман, Прыпяць і Дняпро, перасохлі Нарач, Асвея, Свіцязь, і толькі адна крыніца бруіла чыстай празрыстай вадой. І калі б не яна, дык звяліся б са свету беларусы, і ніхто б пра іх не ўспомніў, як пра пыл на берагах высахлых рэк і азёр. Песні, казкі, легенды пра цудадзейную крыніцу па ўсім беларускім краі разляцеліся і рушылі да яе, каб выжыць беларусы. Прыпадалі да жывой вады, пілі яе, цалавалі і шапталі, цалуючы: «Святая наша, ты ўратавала нас, і мы не дадзім табе памерці». І вось цуд. Чым болей чэрпалі з глыбіняў яе, чым болей беларускага люду наталялася яе жывой вадой, тым глыбейшай, паўнейшай ставала крыніца. Нарэшце яна выйшла з берагоў і напоўніла Нёман, Прыпяць і Дняпро,
Нарач, Асвею і Свіцязь, усе рэкі і азёры, на берагах якіх зноў засінеў лён, закрасавалі сады, закаласіла жыта, загучала Богам дадзеная мова. І, пачуўшы яе, Бог усміхнуўся з нябёсаў. Купала расказваў гэтую казку, седзячы на крэсле каля каміна і неадрыўна гледзячы ў агонь, а Магдалена стаяла за ім і гладзіла плечы, як рабіла гэта маці, калі шкадавала. «Гэта не народная казка», — сказала княгіня, калі ён змоўк. «Такі народ не мог такую казку прыдумаць. Не таму, што няздольны, проста навошта яна яму? Ты сам яе напісаў і расказаў маці. А пасля прыдумаў, што гэта маці расказала табе. Так?» Ён не адказаў. Спытаў: «Які такі? Які такі народ? Сам ведаеш, які, калі такую казку пра яго прыдумаў?» Купала падняўся імкліва. «Не, ты скажы, які? Безнадзейны?» Пытанне было не да Магдалены, да сябе, і ён закрочыў па пакоі ад сцяны да сцяны, то ў адну, то ў другую упіраючыся. Што за свет вакол мяне? Што вакол мяне за свет? І пачаў біць у сцены кулакамі. Не скалануць, не праламаць, не прабіць. І, збіваючыся, паўтараючы некалькі разоў адно і тое, стаў казаць, што знясіліўся, спрабуючы зразумець, што гэта за свет такі беларускі, які цураецца самога сябе, і навошта беларускі паэт у гэтакім свеце? Чаму б яму ў гэтакім свеце не пісаць па-руску ці па-польску, на мове, на якой чытаюць, тым больш, што ад самага пачатку, калі раптам, нечакана для яго самога напісаліся першыя беларускія вершы, не было ў яго на іх, проста не магло быць ніякай надзеі, бо нават не ўяўлялася, што тут, на гэтай скамечанай, скалечанай зямлі можа быць Беларусь, што на яе з усіх бакоў не накінуцца, не парвуць на шматкі, і Магдалена спыніла яго, схапіла, страсянула за плечы. «Можа быць! Можа быць!» — пафасна ўсклікнула княгіня. «Можа быць, Беларусь! Але дзеля гэтага патрэбная ахвяра. Некаму трэба ўзысці на крыж. Не паляку і не рускаму. Беларусу, у якім будзе такая беларуская вера, што яго, як сына, прыме раскрыжаванага беларускі Бог. А без беларускага Бога не будзе тут нічога. Без беларускага Бога ўсё тут безнадзейна». Яна ўскліквала. Некаму трэба ўзысці на крыж, і глядзела на яго так, нібы ведала каму. Іншаму. Але чаму яму? Хоць чаму не? Вось жа яна, Магдалена, княгіня. Ёй, адной з найзнатнейшых і найбагацейшых жанчын ва ўсёй Польшчы, было што ў адрозненне ад яго губляць, і яна не баялася дзеля таго, чым жыла, страціць усё, што мела. Заявіўшы «Я беларуска», мой муж ніколі не пабраўся б з полькай, княгіня проста ўзвар'явала палякаў, наплявала на вышэйшы свет, на ягоныя салоны, кінула Варшаву, і ўсё гэта праз любоў да таго, што яна любіла, нават не надта ўсведамляючы, за што, чаму, апантана любіла, бо мела такую натуру, бо жарсці, якімі жыла, веравалі ў яе душы з такой сілай, якой не было ў жанчынах, якіх ведаў ён раней. Праз гэта і біла яму кулачкамі ў грудзі Паўліна, робячы выгляд, нібы раўнуе яго не да княгіні, а да Уладзіславы. З Уладзіславай ён ажаніўся у Маскве зімой 1916 года.
Пазней, праз гады, калі Паўліна будзе пісаць успаміны, яна не-не, ды і назаве Уладзіславу, старэйшую за яе ўсяго на 1,5 года, цёткай, а княгіню згадае бабуляй з доўгім прыгорбленым носам і шэра-вадзяністымі вачамі, з нядбайна зачэсанымі валасамі, што шэрымі ад свізны касмыкамі рассыпаліся ва ўсе бакі па чорнай, без аніякага станіка, маркізетавай блузцы, скрозь якую прасвечваў касцісты гарсет. Баба-яга. Ніхто гэтак не прагне помсты і не ўмее помсціць так, як жанчына, калі ў яе з'яўляецца суперніца. Няхай нават суперніца тая прэтэндуе на незанятае месца. Яно ўсё адно маё. Праз 3 гады пасля ягонага шлюбу Паўліна дашле яму паштоўку. Выйшла замуж. І следам, бо ён не адкажа, яшчэ адну. За Тамаша Грыба, калі ён у турме сядзеў. Мы дамовіліся, што я буду лічыць яго мужам, а ён мяне жонкай. Ён сустрэнецца з яе мужам у Празе. Двойчы. Першым разам Тамаш, які з'ехаў за мяжу і ствараў у Празе цэнтр беларускай эміграцыі, будзе ўгаворваць яго застацца. Ваша месца тут, там вас знішчаць. А другім разам спытае, хто падгаварыў Паўліну напісаць мне, каб я вяртаўся? Так спытае, нібы гэта ён, Купала, Паўліну падгаварыў. І дадасць, не сама ж яна такое прыдумала. Не сама. Пройдзе час, і Паўліна прызнаецца, што пісала на яго даносы. Скажа, змусілі, не сама. Магдалена казала, ты падмануў яе ў чаканнях. Прычым чаканні, калі даносы? Так, мы падманулі нашых жанчын у іх чаканнях, усклікнуў усё яшчэ ружавеючы Горкі. Што мы пра іх ведаем? Нічога. Яны казалі, мы не чулі. Маўляў, што жанчына можа сказаць? Мы нават трактаты пра іх пісалі, нічога пра іх не ведаючы. Гэта вы пісалі трактаты, перапыніў яго Маякоўскі. Я паэмы пісаў. Калі Маякоўскі застрэліўся, Горкі сказаў, знайшоў час. І ўсё, больш нічога. Дараваць яму гэта Маякоўскі не мог, як і плёткі пра ягоную хваробу. Горкі з цяжкасцю, але зрабіў выгляд, што не ўскрыўдаваў. Я не пра тое, што мы напісалі. Я пра тое, што мы дзеля іх зрабілі. Паэмы прысвяцілі. А толку? Жалябужская дзеля мяне дзяцей сваіх кінула, сцэну. А была актрыса, ды яшчэ якая. Нечага ж яна ад мяне чакала. І чаго дачакалася? Я сышоў ад яе да Муры, да Закрэўскай. Раман ёй прысвяціў. Ну, прысвяціў, і што? Калі б Уэлс, які ўсё замуж яе клікаў, а яна ўсё не ішла, грошы ёй не пакінуў, Мура ў манастыры жыццё скончыла б. Так што справядліва яна атруціла мяне, калі атруціла. І, можа быць, гэта і было яе чаканнем. Неяк бездапаможна, нібы самому сабе, не даючы веры і спадзяючыся, што Маякоўскі запярэчыць, скончыў Горкі, а Маякоўскі не запярэчыў. Магдалена Радзівіл скончыла жыццё ў манастыры. Напісала ў апошнім лісце: «Прашу ні на што ад мяне не спадзявацца. Больш нічога не магу даць». Не яму, не Купалу напісала, але не спраўдзіліся чаканні княгіні. Адпрэчыўшы ўсё, што звязвала яе з ранейшым жыццём, пасяліўшыся ў Кухцічах і зрабіўшы свой маёнтак цэнтрам беларускага нацыянальнага руху, яна адчыняла беларускія школы, у адну з якіх узяла настаўніцай Паўліну,
Стварала прытулкі для сірацінаў, ахвяравала на уніяцкую царкву. Грошай для маіх беларусаў я не пашкадую. Чакала з'яўлення беларускага бога, беларускіх святых, а з'явіліся рускія бальшавікі, ад якіх яна другім разам удава, бо муж загінуў на фронце ў першы год Першай сусветнай вайны, вырашыла ўцякаць да немцаў. Развітваючыся, Купала спытаў: чаму да немцаў, калі муж загінуў, ваюючы з немцамі за рускіх? І Магдалена сказала: так, за рускіх, але чырвоныя — гэта не рускія, чырвоныя — гэта чырвоныя. І яны, калі застанешся, жыць табе не дадуць. Яна сказала гэта раней за ўсіх, і раней за ўсіх прапанавала з'ехаць. Калі не хоча ў Нямецчыну, дык у Літву, у Коўна, куды яна збіралася спачатку, і калі ён адмовіўся, перахрысцілася на яго. Некаму трэба ўзысці на крыж. Яна перажыве яго на 3 гады. Памрэ ў Швейцарыі, выявіўшы апошнюю волю быць пахаванай у Беларусі. Значыць, Беларусь была ў ёй там, дзе жыццё і смерць. Гэтак глыбока. Я вінаваты перад маімі жанчынамі, не пакідаў сваё горкі. Вось ні перад кім не адчуваю віны, а перад імі адчуваю. Перад Кацярынай, Марыяй. А вы перад Зосяй. Зноў прычапіўся ён да Маяковскага, адчуваючы ўсё ж віну, мусі быць не толькі перад жанчынамі, але і некаторымі мужчынамі таксама. Перад Ліляй, Веранікай. Толькі не перад Ліляй, адрэзаў Маяковскі. І ўвогуле ні перад кім. Я нікога не змушаў мяне кахаць. Горкі усміхнуўся. Некалі я верш такі напісаў, у юнацтве. Спяваў, як раманс. Я не змушаў кахаць мяне нікога. Пасля страляўся. Ужо тады віну сваю, якая яшчэ паперадзе была, адчуваў. А вы? Спытаў ён Купалу, страціўшы надзею знайсці сумоўніка ў Маяковскім. Перад кім вы? І Купала адказаў, не чакаючы, пакуль Горкі дапытае, бо ён гэта сніў, гэта будзіла яго сярод ночы, мучыла, апошнім часам мучыла невыносна перад маці. І стаў гаварыць, не спыняючыся, каб выгаварыцца, ведаючы, што калі спыніцца, не скажа пра гэта ўжо ніколі і нікому. Яна мне сніцца. Будзіць мяне сярод ночы і пачынае то расказваць казкі, нібы я маленькі, то пытаць, чаму я жыву так, а не інакш, з гэтай жанчынай, а не з той, пішу такія вершы, а не іншыя. Яна мяне вымучвае, апошнім часам да спазмаў сэрца. Ці, можа, гэта я сам сябе вымучваю, а думаю, што яна... Я не ўзяў яе з сабой, кінуў яе, калі пачалася вайна ў Мінску, а Мінск ужо гарэў. І мне сніцца, што яна ўзлятае над горадам, як белая птушка, пад крыламі якой шугае полымя, і ляціць за мной, рассыпаючы іскры, гукаючы мяне: «Янка, Янка!» Падае ў мой сон клубам белага агню, я бягу, страсаючы агонь, да вады ратавацца, а па вадзе ў нашай рэчцы абгарэлая, скрываўленая скура плыве, скура маёй маці, якую я спрабую вылавіць, думаючы, што яе можна яшчэ неяк накінуць, нацягнуць на маці, якая стогне, енчыць. Я чую, так ёй балюча без скуры, якую я, збягаючы з Мінска, жыўцом з яе садраў і кінуў у машыну, бо скура такая рэч, што можа для нечага спатрэбіцца. І вось яна наплывае на мяне ў нашай рэчцы. Я не магу з-пад яе вынырнуць, захлёбваюся, а вада чырвоная, як кроў. І раптам я здагадваюся, што гэта кроў і ёсць, кроў маці, у якую я вяртаюся.
у якой і да якой плыву. Вунь яна на беразе крывавага мора пад высокай белай скалой, на якой стаяць людзі з цвікамі і малаткамі, і ляжыць крыж, а над ім лятае нешта трапяткое такое, як агеньчык свечкі, калі тая дагарае, і я разумею, што гэта мая душа, якая яшчэ не адляцела, але вось-вось адляціць, і трэба паспець, пакуль не адляцела, укленчыць, пакаяцца, павініцца перад маці, і я, захлёбваючыся крывёй, плыву, але агеньчык над крыжам гасне раней. Кожны раз я не паспяваю, а цяпер ужо не паспею ніколі. Маці памерла. Раздел 34. Першы сакратар Цэнтральнага камітэта камуністычнай партыі Беларусі Ціхан Кісель, які выглядаў такім стомленым, нібы ўсю ноч сек дровы і толькі 5 хвілін таму адклаў сякеру, сустрэў Віктара ў прыёмнай, што азначала, як сказаў пасля той памочнік, які званіў Віктару і запрашаў на сустрэчу, асаблівую павагу. Пачаў. Вы прадстаўлялі дастойны сын, гонар для рэспублікі. Але ўбачыўшы, што Віктар не ў тым стане, у якім можа ганарыцца сваім сынам рэспубліка, прапанаваў. Каву? Ці нешта мацнейшае? І калі Віктар папрасіў каньяка кілішак, учора хаўтуры па вераб'і спраўлялі. Кісель зрабіў выгляд, нібы гэта нармальна. Пахмяляцца пасля ўчарашняга ў першага сакратара. Спытаў толькі, па якім вераб'і я ведаю? Наўрад ці. Звычайны шэры беларускі верабей. Птушка. А, працягнуў Кісель, зноў зрабіўшы выгляд, што ўсё як мае быць, што хаўтуры па вераб'ях спраўляць беларуская народная традыцыя. Ну, калі ласка. У кабінеце першага сакратара ЦК на тым месцы, дзе звычайна ў такіх кабінетах вісяць партрэты Леніна ці Брэжнева, вісеў партрэт Машэрава, папярэдніка Кіселя ў гэтым кабінеце. Мінулай восенню Машэраў загінуў у аўтамабільнай катастрофе, і ўсе казалі, што не выпадкова. Што катастрофу падстроіла Масква, бо Машэраў, наймаладзейшы ў СССР партыйны функцыянер такога рангу, набіраў папулярнасць і мог замяніць састарэлага кіраўніка савецкага ўрада Ціханава. А пасля, можа быць, і састарэлага генеральнага сакратара Брэжнева. Кісель пра такія размовы не мог не ведаць. На тое, каб павесіць у сваім кабінеце партрэт чалавека, якога забіла, няхай нават па чутках, Масква, патрэбная была смеласць, якая ў рыхлаватым сакратары, колішнім настаўніку беларускай мовы, не праглядвалася. Але вось была, і Віктар адчуў, няхай маленькую, як верабей, але ўсё ж сімпатыю да гэтага ўжо з раніцы стомленага чалавека. «Ваша здароўе!» – падняў ён, кіўнуўшы на партрэт Машэрава кілішак, і нічога болей не сказаў. Выпіў. Хоць мог спытаць. Забілі? Ці выпадак? Бо хто пра гэта мог ведаць, калі не першая асоба рэспублікі, але першая асоба, як толькі ён на партрэт кіўнуў, да губ палец прыклала. Ва ўсіх кабінетах так. Ці Ленін, ці Брэжнеў, ці Машэраў у іх вісіць. Ва ўсіх. І пра што гаварыць? Я чытаў вашы артыкулы пра Купалу. Дапамог яму знайсці тэму для размовы былы настаўнік беларускай мовы.
Пытанне пра ягоную гібель важнае. Ад адказу на яго залежыць гістарычная ацэнка тых падзей і тых людзей, якія ў іх удзельнічалі. Вы схіляецеся да таго, што гэта быў не выпадак, што яго маглі знішчыць наўмысна. Вядома, гэта толькі адна з версій, але не выключаю. Павольна павярнуўся ён да партрэта свайго папярэдніка. Што маглі? Гэтым павольным паваротам ён сказаў тое, што думае пра смерць Машэрава. Адказаў Віктару, мяркуючы, што гэта яго, як і ўсіх, цікавіць, на незададзенае пытанне. Для такой адкрытасці, няхай нават гэты чалавек усю ноч дровы сек, не было падстаў. Яны не былі знаёмыя, упершыню бачыліся. Кісель ведаў, што Віктар учора з Масквы, і заўтра зноў у ёй можа быць. Не мог ён не ведаць. Мясцовыя гэбісты абавязкова даклалі пра Ганну, пра Грачына, да якога Віктар можа пайсці і сказаць: у Беларусі лічаць, што Машэрава забіў Брэжнеў, а Грачын можа пайсці да Брэжнева, і перастане беларускі першы сакратар быць першым сакратаром. Некалі даўно, калі настаўнікам быў, я вершы пісаў. Так нібы ўпершыню ўспомніў, што некалі вершы пісаў, сказаў Кісель. Цяпер не пішу, але да паэтаў, да паэзіі ў мяне асаблівае стаўленне. Як да нечага, што не спраўдзілася. Вам жа знаёмае гэтае адчуванне? Няспраўджанае каханне, няспраўджаная мара. Здаецца, толькі яны і былі сапраўднымі. Усё астатняе — падробка. І думаеш, што ў фальшу пражыў жыццё. Такіх размоў у такіх кабінетах з Віктарам дасюль не вялі. Так, сказаў ён, адчуванне знаёмае. Не ведаючы, што яшчэ можна сказаць партыйнаму сакратару, які прызнаецца, што пражыў жыццё ў фальшу. А той узяў паперку са стала. Віктар падумаў, што зараз вершы будзе чытаць. Танкевіч мне сказаў, што ў вас кватэры няма. Наймаеце. Мы падрыхтавалі ліст да гарадскіх уладаў. Падаў яму паперку Кісель. Думаю, вырашаць пытанне. Не адмовяць. І сакратар ЦК падняўся з-за стала, даўшы зразумець, што вершаў чытаць не будзе. Ёсць яшчэ пытанні? Віктар таксама падняўся. Просьба ёсць. Якая? На майго сябра напісалі данос, праз які яго звінавацілі ў антысаветчыне. Выгналі з працы. З акадэміі навук. Цяпер ён з'язджае за мяжу, а ён геніяльны вучоны. І застанецца геніяльным вучоным, але ўжо там, а не тут. Хіба гэта ў інтарэсах дзяржавы? У інтарэсах партыі? Кісель зірнуў на Віктара так, нібы вырашаў, пачуць ягоную просьбу ці не пачуць. Нарэшце ўзяў аловак. Прозвішча вашага сябра? Цапман. Марат Цапман. Вы адказваеце за яго? Такога пытання Віктар не чакаў. Але што ж цяпер? Адказваю. Добра. Гляну, што можна зрабіць. Глядзець няма калі, самалёт сёння ўвечары. Дык што ж я магу? Хай ляціць. Разбярэмся тут, а пасля не будзе пасля. Паляціць не вернецца. Кісель кінуў аловак на стол. Вы хочаце, каб мы яго затрымалі і разабраліся? Так. Я хачу, каб яго затрымалі і разабраліся. І я за яго адказваю. Відаць было, куды захацелася Кісялю паслаць Віктара з ягонай просьбай, і чыста партыйны функцыянер гэтак бы і зрабіў, але ў гэтым функцыянеры жыў савецкі інтэлігент, які насуперак партыйнаму функцыянеру сказаў: «Добра, давайте паспрабуем. Як і абяцалі, машына чакае. Завязем вас на вашую малую радзіму». Правёў Віктара да ліфта памочнік Кісяля і спытаў, калі Віктар у ліфт ступіў. «Вы ў Маскву перабіраецеся? Да жонкі?» «Да якой жонкі?» «Выбачайце, кажуць, вы з дачкой Грачына ажаніліся». Вось чаму кватэра, а не таму, што да паэтаў асаблівае стаўленне. Не было, і раптам з'явілася. Таму і сустрэча ў прыёмнай, і каньяк.
Вось толькі з Машэравым і з тым, што фальшывае жыццё пражыў, не зусім зразумела. Трэба Бура спытаць. Бур гэтага кісяля лепей ведае. Бур і Машэрава лепей ведаў. Гібель ягоную ўспрыняў як нацыянальную катастрофу. Яны былі землякі з Машэравым. Той спагадліва да яго ставіўся, дапамагаў рабіць кар'еру. Гэта важна для Бура было. Аднойчы Віктар спытаў яго: «Табе мала паэтам быць?» І Бур адказаў, імгнення не прамарудзіўшы: «Мала». Машэраў паставіў яго кіраваць радыё і тэлебачаннем, і раптам Віктар працаваў у той час на тэлебачанні, якім кіраваў Бур, якому ўдалося пераканаць Машэрава стварыць нацыянальны тэлеканал. «Вось за гэта, за тое, што нацыяналіст забілі», гарачачна казаў Бур пасля пахавання Машэрава. Былі іншыя варыянты, кампрамат рыхтавалі. Вось, глядзі, што ў французскай газеце. Галоўны апазіцыянер рэжыму Брэжнева Пётр Машэраў у Парыжы. Думалі спачатку проста зняць яго, а пасля перадумалі. Дык за што яго здымаць было? Які ён апазіцыянер? Для цябе ніякі, а для іх такі, што нанялі французскага журналіста, кампрамат праплацілі. Ты не ўяўляеш, якіх грошай не шкадуюць на такія рэчы. Разгледзець у Машэраве апазіцыянера было гэтак жа няпроста, як у кісялі героя. Ён быў прававерны камуніст. У якім апазіцыйнае было хіба тое, што калі ўсе савецкія начальнікі стаялі на трыбунах падчас парадаў у шэрых плашчах і капелюшах, ён стаяў з голай галавой. Але ў гэткім жа шэрым, як ва ўсіх астатніх, плашчы. А ўжо нацыяналістаў бачыць у ім можна было толькі ў наўмысна змайстраваных дзеля гэтага акулярах. Менавіта пры ім Беларусь пачала страчваць мову. Пры ім у Мінску зачыняліся беларускія школы. Пры ім быў паранены, пабураны ў сталіцы стары горад. А ўжо колькі было парушана па ўсёй Беларусі храмаў, столькі ворагі не парушылі ва ўсіх войнах. А Бур гэтага як бы не бачыў. Нібы наўмысна зробленыя акуляры меў. Бачыў тое, што хацеў бачыць. Пра што ўзнікала надзея? Чуў бы ты, што ён у размовах сам-насам кажа. Усё прагніло, усіх трэба мяняць, найперш Брэжнева. Можа, яго забілі, каб ён на 26-м з'ездзе партыі не выступіў. Нявесела падумалася Віктару, а кіроўца, які вёз яго ў Крэва, спытаў: «Можа, у Смаргоне да бацькоў вашых падвернем? Вы ж толькі учора прыехалі, не бачыліся». Не бачыліся. І не толькі учора. Амаль год маці з бацькам не бачыў. Думаў пасля Крэва да іх заехаць, але не лішне будзе і цяпер. «Падвярні», — сказаў кіроўцу. «І можаш ехаць у Мінск. Адсюль я сам дабяруся». «Не», — рэзка крутнуў стырно, бо ўжо праскоквалі паваротку кіроўца. «Куды загадана, туды дастаўлю». Бацька ў сваім вайсковым кіцелі, у якім з вайны вярнуўся, стаяў каля брамы і чытаў газету. Пад брамай, на якой вісела паштовая скрыня, ляжаў аднавокі, пакалечаны ў вясновай сабачай бойцы пірат. Па двары тапталіся, квохкаючы і гадзячы куры. «Я іх усіх пазасякаю! Скажы маці, што ўсіх пазасякаю!» Кот Кузя песціўся на вясновым сонейку ў калідорчыку, застаўленым расадай. Усё як заўсёды. Так як было, калі 100 разоў выпраўляўся з хаты і 100 разоў вяртаўся. Так як было, калі яшчэ і хата гэтая не стаяла, і вуліцы гэтай, і горада гэтага, і свету гэтага не існавала. Ян, малодшы брат, яшчэ малы быў. Бацька будаваў хату з Віктарам. Будавацца не хацеў. Маці, якая не ўяўляла, як можна без сваёй хаты жыццё пражыць, змусіла. Пачыналася ўсё так, як не гарыць і не тлее. Падмурак паўгода клалі, але паступова. Калі паўсталі сцены, і ўжо можна было назваць тое, што складвалі яны з абчэсаных бёрнаў, у чым праразалі вокны і дзверы хатай, бацька ўцягнуўся ў працу. Падганяў Віктара, а потым за вячэрай расказваў, як яны ў сваёй хаце будуць жыць. «Во тут
Паставім печ. А за печчу пакінем месца для праходу з кухні ў спальню, на чыстую палавіну, на ўсялякі выпадак. Што ён меў на ўвазе пад усялякім выпадкам, хто яго ведае. Але той праход за печчу з кухні ў спальню і на чыстую палавіну стаўся для Віктара ледзьве не марай пра іх шчаслівае сямейнае жыццё. Нечым такім, дзеля чаго і будавалася хата. Хоць ніхто ніколі па праходзе тым, завешаным вянкамі сплеценай цыбулі, закіданым трантамі, застаўленым мяшкамі з мукой, не хадзіў. Некалі вуліца, на якой паставілі яны хату, называлася Сабачай. Тут быў узмежак горада. Ён і цяпер тут, толькі забудаваны. Месца сабачых гульбішчаў. Бацька прыдумаў, што па гэтай прычыне ён і не хоча на гэтай вуліцы будавацца. Хоць і ні на якой іншай не хацеў. Юначыя гады, пражыўшы ў стэпах, маладыя на вайне, ён звык рухацца, вандраваць, качаваць. І ўсё, што не рухалася, лічыў нявартым таго, каб на яго зважаць. Лічыў нявартым марнаваць на нерухомыя час. Таму ўсё жыццё правёў на машынах, на танках, на самаходках, на камбайнах, на трактарах. І яшчэ ён любіў рэкі і не любіў азёры. Віктар азёры любіў. Не ўсё ад бацькоў дзецям перадаецца. Ды і сваю нерухомую сабачую вуліцу, якая цяпер называлася вуліцай Янкі Купалы, любіў. У цэнтры вуліцы Леніна, Калініна, Фрунзе, Горкага, Маяковскага. А тут, на ўзмежку свету, вуліца Янкі Купалы. «Пра цябе напісана», – падаў газету бацька. «На, пачытай». У раённай газеце «Светлы шлях» быў здымак Віктара ў абдымках Брэжнева з надпісам на ўсю першую паласу. «Наш зямляк вітае 26-й з'езд КПСС». Ян даўно быў? Вярнуўшы газету бацьку, спытаў Віктар пра брата. «Не, у мінулым годзе». Маці выбегла на парог. «Віцечка!» Так, нібы ён з вайны ў бацькавым кіцелі вярнуўся. А бацька стаяў і чытаў газету. Так, як заўсёды. Калі ты пакідаеш такое жыццё, то ўжо не ведаеш, як у яго вярнуцца. Калі б нават захацеў, не ведаеш як і для чаго. Пазасякаць усіх курэй? «Ну што ты?» – абдымаў ён маці. «Чаго ты расплакалася? Жывы я, здаровы, усё ў мяне добра». А маці ўсхліпнула. Баюся я за цябе. За Яна не, а за цябе баюся. Не па росту ты стаў, Віця. «Машына твая?» – кіўнуў бацька за браму, дзе стаяла чорная цэкоўская «Волга». «У нас на ўвесь раён адна такая». Маці кінулася смажыць яйкі, накрываць стол. Ты ж кіроўцу пакліч, што ён там сядзіць? Віктар паклікаў. Кіроўца ў хату ісці адмовіўся. «У мяне з сабой, Віктар Паўлавіч. Я ў машыне. Прывык, што ўсё на хаду». Яшчэ адзін качэўнік. «Тады едь, чаго стаяць будзеш? Я ж сказаў, што сам са Смаргоні дабяруся. 20 вёрст засталося. Маці ў маладосці пешшу сюды на працу хадзіла». «Не, Віктар Паўлавіч, дарога праз лес, ці мала што. А ў мяне загад даставіць». Загад у яго. Нагляд у цябе, а не загад. Селі за стол, на які бацька паставіў чацвярцінку. Чакушку, як гэтую маленькую пляшку называлі. «Выпіваць будзем? Ці ты простую ўжо не п'еш?» Наліў. «Што я табе сказаць хачу, Віця? Будь здароў. І ты будь. Я то буду, а маці вунь як знасілася. Але ж вам не да галавы». Што ты, стары, выдумляеш? Я не хворая. «Я не сказаў, што ты хворая. Я сказаў, што знасілася. І маглі б у санаторый які-небудзь, калі б да галавы». Ну вось што ты кажаш, абы казаць? Якія ў іх санаторыі? Кватэры няма, а ты пра санаторыі. Віця, ну як так? Ува ўсіх ёсць, а ў цябе. І ў мяне была. Не забіраць жа было пры разводзе. «Пэўна ж, не забіраць», – згадзіўся бацька.
Нахрана тая хата? Наша хата – чамадан. Віктор залез у кішэнь, дастаў паперу, якую даў яму кісель. Прачытаць, што тут напісана. Я сам чытаць умею. Узяў паперу бацька. Прачытаў, аддаў. Моцна ж ты лізнуў Брэжневу, раз кватэру даюць. Брэжнева бацька не любіў. Ён прыдумаў сябе на вайне. Хлопцы гінулі, а ён прыдумаў, што герой. Не любіў і Машэрава, бо партызан. Ведаем мы, як гэтыя партызаны ваявалі. Усю вайну на печы прасядзелі, дзевак ціскаючы, а як фронт падышоў, пабеглі масты падрываць, абазначыцца, і мы тут. Перад нашай калонай падарвалі. Давялося ў брод, а там рака нейкая бяздонная, хто ж ведаў. Думалі, маршам пройдзем. Адзін экіпаж патануў. З маім земляком з сухога логу. І мне твайго Машэрава любіць. Чакайце. Абсела з патэльняй у руках маці. Якая кватэра? Што ў гэтай паперы напісана? У паперы напісана, што твой сын сракаліз і вылезаў сабе кватэру. Тут так не напісана. Забраў Віктар у бацькі пісьмо кісяля. Тут, мама, напісана вось што. Просім разгледзець магчымасць выдзялення асобнай кватэры сябру Саюза пісьменнікаў Беларусі Маргеру В.П. Подпіс «Кісель Ц.Я» і ўсё. Ні пра задніцу, ні пра іншае месца, якое можна лізаць, тут ні слова. Хо-хо-хо! Заківаўся на зэдлі бацька. Не пра ўсё пішуць. Гэта які кісель? Махнула на яго рукой маці. Мінскі? Так, мінскі. А паслухаюць яго? Зараз жа гэтакі час. Ніхто нікога не слухае. У нас нават галоўнага бухгалтара і таго. Бацька стукнуў кулаком па стале. Патэльня з яечняй падскочыла. Ды яму кляп у рот, каб не раззяўляўся. Ведаеш, што на партсходзе сказаў? Што 26-й з'езд КПСС акрэсліў праграму дзейнасці смаргонскай МТС, уключна з бухгалтэрыяй. З'езд уключыў ягоную сраную бухгалтэрыю ў сваю праграму. І ўсе сядзяць, слухаюць. Ніхто ў дурдом не тэлефануе. Партай Геносе наш. У каго якія пытанні? Я кажу, у мяне. І спытаў. Маці, пэўна, неаднойчы чула, пра што спытаў бацька яе начальніка. Таму не стала яшчэ раз слухаць. Усур'ёз узлавала. Спытаў ён. Пасядзеў бы ціха. Так файна жылі з чалавекам, а цяпер насустрач ідзе, адварочваецца. Бацька таксама ўзлаваўся. Во! Чуў? Ён даносы на мяне пісаў. І мы файна жылі, а цяпер, калі я сказаў, хто ён такі, адварочваецца. Дык няхай, дасць Бог, шыю скруціць, сексот. Бацьку было на што злаваць. Праз усё жыццё на яго пісалі і пісалі даносы. Сядзеў бы ціха, не пісалі б, але ён не мог ціха сядзець. Праз усё жыццё шукаў справядлівасць у свеце. Свет гэты ён з аднолькавай сілай і любіў, і ненавідзеў. Маці казала, што нянавісць у ім ад вайны. Але Віктару, асабліва тады, калі быў малы, здавалася, што вайну бацька любіў. Там, у ёй, у вайне засталіся ўсе ягоныя сапраўдныя сябры. І засталася нейкая найвышэйшая, аднаму яму зразумелая справядлівасць. Хоць якраз у час вайны напісалі на бацьку данос, па якім яго забралі ў штрафную роту, і кантужанага, цяжка параненага, палічыўшы забітым, пахавалі. Ён выкараскаўся з магілы. І, магчыма, праз тое, што хоць быў пахаваны, але выжыў, пасялілася ў ім адчуванне справядлівасці. А праз тое, што мог не выжыць па даносе, увайшла ў яго найбольшая з усіх нянавісцяў, якія ў ім былі. Нянавісць да сексотаў. Усё дзяцінства Віктара было пазначанае меткамі той нянавісці. Крыкамі бацькі, падлюкі, сукі, стрэламі з пісталета, калі ён дазнаваўся, што зноў на яго нешта намалявалі. Праз бацьку нянавісць да сексотаў увайшла і ў Віктара. Даносы для яго сталі тым,
у чым выяўляецца чалавечая подласць. У дзяцінстве праз гэта было проста страшна. Нейкі час бацька быў старшынёй сельсавета, і на яго данеслі, нібы ён згнаіў жыта ў полі. А тады за адзін каласок садзілі. Бацька ведаў, хто данёс. Прыйшоў да таго сексота з пісталетам. Не застрэліць, папалохаць. А той напісаў, што забіць хацеў. І аднойчы прачнуўся Віктар ноччу ад грукату ў дзверы. «Маёр вырак!» Уварваўшыся ў хату, тыцнуў бацьку ў твар чырвонае пасведчанне з заціснутымі на ім мечам, сярпом і молатам, чалавек у ботах з ялавай скуры з хромавымі халявамі, у сініх з малінавым кантам галіфэ, у зелянковага колеру гімнасцёрцы пад перазанай скураной дзягай з кабурой на правым баку, з якой выхапіў ён пісталет. «Здаць зброю!» Бацька стаяў у споднім, у працёртых ззаду белых кальсонах і выглядаў перад хромава-бліскучым маёрам жаласна. Яшчэ жаласней за маці, якая таксама ў споднім, толькі хустка на плячах, глядзела на маёра з жахам. І з жахам малілася на яго. Гэтак глядзела і гэтак малілася, што Віктар заплакаў, калі болем кальнула ягонае спалоханае маленькае сэрца. І тут бацька выпрастаўся. «Не плач, сынок. Маглі б не ўночы, маёр, і без дзяцей. А той бабах у столь. Зброю здаць!» Зброя ў бацькі была імянная. Пісталет з гравіроўкай. «За подзвіг пры ўзяцці Кёнігсберга. Маршал Васілеўскі. 10.04.45». І калі бацька сказаў: «На вайне б страляў, пацук тылавы. Не ты мне зброю даваў, не табе забіраць». Маёр яму уруччам пісталета ў зубы. «Ах ты!» — кінуўся бацька да падпечча, дзе свой пісталет хаваў, але двое, што былі з маёрам, схапілі яго, скруцілі, зацягнулі ў варанок. Назаўтра да маці прыйшоў бацька ў франтавы сябрук, які сказаў, што бацьку павезлі ў Маладзечна, у абласны цэнтр. І калі яна хоча пабачыць мужа, што наўрад ці ўдасца, але раптам, дык трэба ў тое Маладзечна ехаць, бо там будзе суд, і да хаты бацька можа не вярнуцца. Маці ўзяла Віктара, якому каля 6 гадоў было, і яны паехалі. Судзілі бацьку не ў судзе, а ў абкаме партыі. І судзіў не суд, а так званая тройка: сакратар абкама, пракурор і старшыня КГБ. Бацькаў сябар папярэдзіў: калі ён выйдзе праз парадны ўваход, усё будзе добра, паедзеце да хаты, а калі не, дык развітаецеся, мусі быць, назаўсёды. Хутчэй за ўсё другое, таму, калі хочаце яго ўбачыць, ідзіце з двара. Маці стаяла на плошчы перад абкамам, не ведаючы, што рабіць. Потым пайшла да брамы ў двор, дзе чарнеў, чакаючы бацьку, варанок. Віктар паплёўся за ёй, але раптам не тое, што зразумеў нешта, якое ў ім разуменне было, дзіцячае, але пранізала яго не дзіцячая думка. Гэта ж калі я з двара іду, дык не веру ў тое, што бацька выйдзе і ўсё будзе добра, мы да хаты паедзем. І ён кінуўся да параднага ўвахода. Маці паглядзела ўслед і не стала яго вяртаць. Віктар стаў так, каб бачыць яе каля брамы, але стаяў ён не ў двары, на плошчы, каля параднага ўвахода. Ён не помніў, колькі яны чакалі: гадзіну, 2, 4. Ніхто ў парадныя дзверы не ўваходзіў, ніхто не выходзіў з іх. Нарэшце яны расчыніліся, выйшаў маёр, убачыў Віктара, пазнаў, падазваў пальцам. Віктар не зрушыўся з месца. Маёр рушыў да яго. «Зараз і мяне забярэ», — спуджана падумаў Віктар, але не пабег. Застаўся стаяць. Дзе стаяў? Дзе чакаў бацьку? Маёр ткнуў яму палец пад падбароддзе, задраў галаву. «Усё адно я твайго бацьку кончу. Так яму і перадай. Маёр вырак цябе, падла, кончыць. Ну, перадасі?» «Перадам», — балюча наткнуўшыся на прапахлы порахам палец, шчасліва матлянуў галавой Віктар, убачыўшы за кабурой, што вісела на скураным рамяні маёра,
як зноў расчыніліся парадныя дзверы, і на мармуровы ганак ступіў бацька. І як толькі Віктар убачыў яго, там прыступкі былі, ён іх не заўважыў. Ён не пабег, ён узляцеў. І ўзляцеў не толькі з радасці, што ўсё будзе добра, што яны паедуць да хаты, але і з адчування перамогі. Бацька выйшаў сюды, бо ягоны сын пастанавіў тут яго дачакацца. І маёра вырадка, як ён для сябе пераназваў яго, у якога пальцы пахнуць порахам, столькі гэты вырадак людзей настраляў. І тых вырадкаў, якія паставілі ў двары варанок, каб звесці бацьку немаведама куды, ягоны сын перамог. Бацька злавіў сына над прыступкамі. Віктар абхапіў яго за шыю. Тата, тата. І потым кожны раз з успамінам пра гэта, самым моцным успамінам дзяцінства, узнікала ў ім адчуванне палёту. Нават цяпер, праз гады. Ён падняўся з-за стала, пакуль лёгка, пакуль памяць лятае, а не цягне каменем на дно, пакуль не стаў іх шкадаваць. І сябе разам з імі. Дзякуй, пара мне. На зваротным шляху яшчэ заеду. Пабачымся. І праўда. Усхапілася маці. Мы тут сядзім, а чалавек там гадзіну чакае. Тое, што яна амаль год сына чакала, нічога. А вось тое, што нейкі чалавек гадзіну пачакаў, бяда. І яна пабегла ў куратнік, каб сабраць свежыя яйкі, каб недарма чакаў чалавек. Бацька наліў яшчэ па чарцы. Аглаблёвая. Год не быў, а пабыў гадзіну. Што ты забыўся там, дзе ўсе памерлі? Гэта ён пра Крэва, дзе няма ягоных магіл. Усе ягоныя магілы на Волзе. Папрацаваць хачу. Раман пачаў. У Крэве мне добра пішацца. Пра што раман? У 2 словах не скажаш. А ўсё ж. Пра Купалу. Пра якога? Пра таго, на вуліцы якога наша хата? Усе нашы хаты на ягонай вуліцы. Як гэта? Заразумна для мяне. Дык пра таго? Пра таго. Пра якога яшчэ? Ну, ці мала. Паганскі Купала ёсць. Не. Пра таго, на вуліцы якога наша хата. Пра сябе, значыць. Чаму пра сябе? Бо ты ў гэтай хаце жывеш. І ўвогуле ўсе паэты толькі пра сябе пішуць. Ніхто ім болей не цікавы. Табе таксама. Ні маці, ні я. У голасе ягоным прарывалася крыўда. Раней такога не было. Старэе. Бацька сам гэта адчуў. І, не любячы жаліцца, не стаў чакаць, што Віктар адкажа. Добра, гэта я так. Давай вып'ем аглаблёвую. Выпілі. Бацька паўчаркі глынуў і адставіў. Не той ён ужо піток, які быў, але ваяка яшчэ той. Выпіўшы падабрэў. Дык што, пра Купалу ты напісаць збіраешся? Пакуль не ведаю. Як гэта? Пішаш і не ведаеш што? Толькі пачаў. Такое ад пачатку трэба ведаць. А то некаторыя пішуць, не ведаючы што, а нехта жыве, не ведаючы навошта. Вось табе і падабрэў. Ты гэта да чаго? Да таго, што магу параіць. Што параіць? Што напісаць? Палез бацька ў падпечак, дзе ў яго схованка была, у якой некалі пісталет ляжаў. Дастаў цыгаркі без фільтра, удушлівы памір, дым якога можна было б пускаць у газавыя камеры. Закурыў, што апошнімі гадамі рабіў рэдка. Некалі я расказваў табе гэтую гісторыю, як казку. Ты яшчэ ў калысцы быў, немаўля, так што не можаш помніць. Маці тады ў сваім бухгалтарскім тэхнікуме вучылася. Завочна. Але то сесія ў яе, то практыка, то яшчэ нешта. Я шмат такіх гісторый табе распавёў, каб ты засынаў. Помню, ляжыш, слухаеш і глядзіш так, нібы ўсё разумееш. Палохаешся там, дзе страшна, усміхаешся, дзе смешна, а я расказваю, як на вайне быў, што там перажыў. Калышу люльку і думаю, хоць нехта мяне разумее.
Хоць нехта. Дык вось, схаваў бацька, бо ў сенях маці затупала памір у падпечак. Мяне ўлетку 42-го ў баявы разлік «Катюшы» залічылі. Кіроўцам на ЗІС-6. Слабаватая для таго, каб «Катюшу» з ракетамі цягаць была машына. І калі прыйшлі амерыканскія «Студебекер», паслалі мяне ў штаб арміі памяняць ЗІС на «Студебекер». Са мной яшчэ двое. Лейтенант, старшы машыны, не помню ягонага прозвішча, беларус з-пад Віцебска. І сяржант, якога дадалі нам, як сказалі, на ўсялякі выпадак. Ягонае прозвішча я памятаю. Дзіўнаватае такое. Муляны. І вось ужо на «Студебекеры» едзем назад. Лейтенант газету чытае, якую ў штабе ўзяў, і раптам кажа: «Купалы не стала. Усё ж яны забілі яго». Горка так з болем кажа. Ён да вайны ў Мінску ў акадэміі навук працаваў, ведаў Купалу. А Муляны пытае: «Хто забіў, таварыш лейтенант?» Я дык падумаў, што немцы, а гэты, бачыш, спытаў. Лейтенант не адказаў нічога. І як бы ўсё на тым. А праз дзень мяне асабіст выклікае і пытае, што казаў лейтенант пра смерць Купалы. Ясна, што Муляны данёс. А лейтенант той слаўны, вельмі слаўны быў, ды і смелы. За спіну салдата ніколі не хаваўся. І я асабісту дакладваю: «Таварыш капітан, таварыш лейтенант сказаў, што таварыш Купала памёр. Ён прачытаў пра гэта ў газеце. Але асабіст не адстае. Ён хіба не сказаў, што Купалу забілі?» З асабістам надта не пакруціш, тым больш, што ад Мулянага ён усё ведае. Таму адказваю, што так, сказаў, што забілі немцы. Капітан кулаком мне ў сківіцу. Якія немцы? Якія ў Маскве могуць быць немцы? Ты дапускаеш, што Чырвоная армія, што таварыш Сталін мог здаць Маскву, сталіцу нашай радзімы, немцам? Во куды закручвае. Як мінімум у штрафроту, калі не адразу пад расстрэл. Я руку да пілоткі. «Таварыш капітан, я лічыў, што таварыш Купала на фронте, таму падумаў, што немцы забілі». Капітан тут жа насеў. «Дык лейтенант не казаў, што забілі немцы?» «Не помню, мусіць, не казаў. Мусіць, гэта я так падумаў». Мусіць. А як ён сказаў?» «Сказаў, усё ж яны забілі яго, так?» Я зразумеў ужо, хто яны. Таму сказаць, што так, значыць здаць лейтенанта. І я зноў кажу, што не помню, як дакладна сказаў лейтенант. Зноў рапартую, што ён прачытаў пра гэта ў савецкай, надрукаванай у Маскве газеце і сказаў нам, мне і сяржанту, што Купалы не стала. Сяржант можа гэта пацвердзіць. А капітан мне ў зубы: «І ты пацвердзіш, што Цыркуновіч...» Во, даўно забыўся, а цяпер, глядзі ты, успомніў. Цыркуновіч, прозвішча таго лейтенанта. Дык вось, капітан мне ў зубы: «І ты пацвердзіш, што Цыркуновіч сказаў, што ворганы забілі Купалу». Ну, тут ужо ясна, што не толькі лейтенанту, але і мне капец, калі чуў такое і як сяржант не даклаў адразу. Пэўна, я з твару змяніўся, бо асабіст паклаў перада мной паперу. «Табе нічога не будзе. Напішы, падпішыся, і можаш ісці». А як такое можна напісаць і падпісаць? Я ж не сяржант, не сука тая Муляная. Таму пілотку падняў з падлогі, яна зляцела, калі капітан мне ў зубы садануў. І зноў, хоць з роту кроў, руку да пілоткі. «Таварыш капітан, таварыш лейтенант сказаў, што таварыша Купалы не стала. Ён прачытаў пра гэта ў газеце. Ён не казаў, што таварыша Купалу забілі ворганы». Капітан падскочыў: «Але ж ты так падумаў!» «Не, я падумаў, што таварыш Купала на фронте, што яго забілі немцы». І асабіст мне зноўку бац! Карацей, 2 зубоў каштаваў мне Купала. Добра, што не пярэдніх, асабіста збоку біў. А лейтенант прапаў. Не ведаю, ці немцы яго ў штрафбаце, ці ворганы.
Дакурыў бацька сваю памірану да цёмна-жоўтых, што ніяк не бялелі пазногцяў на вялікім і указальным пальцах, якімі трымаў цыгарку ўжо, здавалася, за агонь. Мяне ў штрафроту пазней упяклі, па іншым даносе. Але Купалу з лейтэнантам мне таксама прыпомнілі. Мы ўжо мелі з табой бяседу. На жаль, ты не зрабіў з яе належных высноў. І ў штрафроту. А там і закапалі яшчэ жывога. Ледзьве з магілы выкараскаўся. Заслінявіў бацька меншы за пазногаць на мезенцы недапалак. Так што цябе праз Купалу магло і не быць. Вось пра што я на тваім месцы напісаў бы. Замітусіўся ён з недапалкам, бо ўвайшла маці, якая, пачуўшы апошнія ягоныя словы, ніякай увагі не звярнула на тое, што ён закурыў. Праз іншае абурылася. Што ты кажаш, абы казаць? Як гэта праз Купалу ён мог не быць? А бацька міралюбіва, бо ўзлавалася яна не за памір, сказаў, разганяючы газ душагубак, якім задыміў хату. Ты ж не дачула. Ён раман піша пра Купалу. Дык няхай бы напісаў пра тое, колькі Купалаў праз такую свалату, як той муляны, не нарадзілася. А калі ўсё ж нарадзіліся, дык колькі іх не стала, колькі іх павесілася, атруцілася, сторч галавой з верхатуры кінулася, застрэлілася. Падымайцеся, Уздыхнула маці, якая хоць і занесла гасцінец кіроўцу, усё адно праз тое, што ён доўга чакае, вінавацілася. Яна не пайшла праводзіць сына, бо заўсёды, калі праводзіла, плакала. А плакаць пры кіроўцу, незнаёмым чалавеку, было няёмка. Таму праводзіў бацька, які ніколі не плакаў. Нават тады, калі застаў аднойчы сына з вяроўкай на шыі, не пашкадаваў яго, не заплакаў, а сказаў: «Калі зноў такое надумаеш, скажаш мне. Я пісталет дам. З ім самагубства будзе выглядаць больш па-мужчынску, чым з вяроўкай». Раздел 35. «Устаць! Суд ідзе!» — крыкнуў нехта, як здалося зверху, з-пад даху, дзе лятала на вянку спагада, і ў залу ўвайшлі пракурор Ляплеўскі, маршал Тухачэўскі і старшыня таварыства аматараў крэмацыі Кашкадамаў. У яго твар, нібы яму залаты зуб уставілі. Ці ён у карты ў маршала з пракурорам выйграў, голасам, якім прамаўляюць, калі не чакаюць нічога добрага, сказаў Маяковскі, але Купалу ўсё адно было, як выглядае, выйграў у маршала ці прайграў пракурору старшыня таварыства аматараў крэмацыі. Мне Паўліна, калі год таму ў Маскве сустрэліся, я ў Казань ад'язджаў, сказала: «Помні, Янка, за тое, што ты пакінуў у пылаючым доме матку, зямля родная не прыме праху твайго ў лона сваё». Вінаваціўся Купала, не зважаючы на тое, што робіцца ў зале, дзе нябожчыкі мітусліва пачалі ўставаць, і першай, бо сядзела тварам да залы ў прэзідыуме на месцы Кашкадамава, падхапілася таварыш Коган, а поўны важнасці Кашкадамаў кінуў ёй, падышоўшы да стала: «Брысь!» І таварыш Коган дробненька заківала: «Калі ласка», прапускаючы ў прэзідыум Ляплеўскага, які пачакаў, пакуль стануць поплеч Тухачэўскі з Кашкадамавым, дастаў паперы нустэчкі. Пратакол нумар 1 судовага паседжання тройкі маскоўскага крэматорыя імя таварыша Сталіна.
З Мінска ў Маскву, выпраўляючыся, я набраў, колькі ў машыну ўлезла барахла, якога за жыццём не надавалі, якім куплялі мяне, і я разумеў, што купляюць, але браў, а тую, якая само жыццё дала, пакінуў, ёй месца не хапіла, вось і мне не хапае месца, родная зямля прах мой не прымае, гаварыў і гаварыў Купала, не слухаючы Ляплеўскага, які за час, пакуль засядала тройка, гэтак набраў сталінскіх інтанацый і стаў такі падобны да правадыра, што зала не стрывала, крыкнула «Ура!», але нядружна, і Ляплеўскі паглядзеў пахмурна, незадаволены ці то тым, што нядружна крыкнулі, ці то тым, што ўвогуле закрычалі. Суд, маўляў, не сход. Слухалі, працягваў ён, справу Луцевіча, Купалы, Івана Дамінікавіча, 1882 года нараджэння, кіраўніка Саюза вызвалення Беларусі, контррэвалюцыйнай, нацыяналістычнай, антысавецкай арганізацыі, дзейнасць якой была скіраваная на аддзяленне БССР ад Саюза Савецкіх сацыялістычных рэспублік, на распад СССР, на ліквідацыю заваёў кастрычніцкай сацыялістычнай рэвалюцыі і аднаўленне ўлады памешчыкаў і капіталістаў. Пастанавілі Луцевіча, Купалу, Івана Дамінікавіча раскрыжаваць. Залу нібы хваляй хіснула. Таварыш Коган, хіснуўшыся, гэтак часта заміргала вейкамі, як крыльцамі страказа, і калі б вейкі былі ў яе большыя, яна магла б узляцець на вянок да спагады, якая закружыла пад дахам. Не слухайце вы Купалу, не слухайце, ён на сябе нагаворвае, наўмысна нагаворвае, каб яго пакаралі, бо маці ягоная ў Мінску памерла, і ён думае, што вінаваты, але якая ягоная віна, калі ён клікаў яе з сабой, а яна не захацела, не паехала, куды і чаго спытала, ехаць мне ў маім веку, сыне, на чужыне паміраць, дык лепш я ў хаце сваёй памру. Беларусы нічога гэтак не трымаюцца, як хаты сваёй. Вось і памерла яна ў сваёй хаце, бо час настаў. Ніхто ёй смерць не прыспешваў, а ён думае, што прыспешыў. Нават у тым сябе вінаваціць, што загінуў, а яна адчула, што загінуў, і сэрца яе не вытрывала, галасіла, лятаючы спагада, але ніхто яе не чуў. «Вот так!» — пераможна ўскінуў галаву Кашкадамаў. «А то пачалі тут па-бальшавіцку, не па-бальшавіцку, правільна, няправільна. Мы аднаго такога, калі яшчэ я старшынёй таварыства ваяўнічых бязбожнікаў быў, раскрыжавалі, дык навек!» Ляплеўскі глядзеў у залу, заклаўшы руку за борт кіцеля, як Сталін. Такога выраку ніхто не чакаў, і па тварах нябожчыкаў відаць было, што ім страшнавата. Вось і памерлі, і ніякага суда, апроч Божага, над імі быць не можа, а страшна. Савецкая ўлада так паўладарыла, што нават мёртвых запалохала. «Чакайце», ціха, нібы толькі што апрытомнеў, прамовіў нарэшце Горкі. «Ён Купала, народны паэт». І Ляплеўскі перапыніў яго. «Ён вораг народа, і народ патрабуе». А тут Маяковскі спытаў: «Які народ? Мёртвы?» Падняўся і прачытаў, гледзячы на Купалу. Цела на захад, а кроў выцякае на ўсход. Мёртвы народ сам сябе ўжо не помніць жывога. Гэта такая трагедыя, мёртвы народ. Гэта такая камедыя мёртвага Бога. «Гэта што? І пра што?» — уперыўся ў Маяковскага Кашкадамаў,
А пракурор Ляплеўскі павярнуўся да маршала Тухачэўскага, нібы прапануючы яму адказаць Маякоўскаму, але маршал не выявіў жадання ўступаць у спрэчку, не маршальская справа, маўляў, спрачацца з паэтамі, таму Ляплеўскі сам пачаў. Савецкі народ не можа быць мёртвы. Савецкі народ – будаўнік сацыялізму, ідэя якога несмяротная, таму і народ з несмяротнай ідэяй несмяротны, на што Кіраў, ступіўшы да прэзідыуму, узняў руку. Вось-вось, несмяротны. Вы Хрыста з купалы зрабіць вырашылі? Беларускага бога? І Кашкадамаў хапануў паветра. Якога яшчэ бога? Ды зашмат паветра хапануў, задыхнуўся, закашляўся, а Ляплеўскі, з якім, відаць, не ва ўсім Тухачэўскі быў згодны, развёў рукамі перад маршалам. Бачыце? А вы ў мяне пытаецеся, дзе доказы? Маўляў, вас без віны расстралялі, дык можа іх таксама? Не бывае невінаватых. Пралетарскі пісьменнік бароніць ідэолага мясцовага нацыяналізму, якога ўздымаюць на шчыт нашы ворагі, фашысты. Савецкі паэт заяўляе, што савецкі народ мёртвы. Кіраўнік правафланговага атрада камуністаў, галава горада, які носіць імя вялікага Леніна, прапагандуе не ленінскія ідэі, а біблейскія казкі пра Хрыста. Гэтага недастаткова? Так што ўсё правільна. Стукнуўшы па спіне Кашкадамаву, які ніяк адкашляцца не мог, узяў пракурор яшчэ адну паперчыну стэчкі. Пратакол нумар 2 судовага пасяджэння тройкі маскоўскага крэматорыя імя таварыша Сталіна. Слухалі справу сяброў Саюза вызвалення Беларусі Пешкава, Горкага Алексея Максимовича, 1868 года нараджэння, Маякоўскага Уладзіміра Уладзіміровича, 1893 года нараджэння, Кірова Сергея Мироновича, 1886 года нараджэння, Куйбышева, Кострыкова, Валяр'яна Уладзіміровича, 1888 года нараджэння, Несцярэнкі Пятра Івановича, 1892 года нараджэння, Машніна Прохара Ісідаровича, святога Серафіма Сароўскага, 1754 года нараджэння, Цвярской Ганны Дмітрыеўны, святой Ганны Кашынскай, 1280 года нараджэння, Коган Яўгеніі Саламонаўны, 1886 года нараджэння, дзейнасць якіх была скіраваная на... Далей па тэксце пратакола нумар 1 не стаў паўтараць пракурор, на што была скіраваная дзейнасць Саюза вызвалення Беларусі. І пастанавілі Пешкава Горкага Алексея Максимовича, Маякоўскага Уладзіміра Уладзіміровича, Кірова Сергея Мироновича, Куйбышева Кострыкова Валяр'яна Уладзіміровича, Несцярэнку Пятра Івановича, Машніна Сароўскага Прохара Ісідаровича, Цвярскую Кашынскую Ганну Дмітрыеўну, Коган Яўгенію Саламонаўну расстраляць. Старшыня судовага пасяджэння тройкі, намеснік пракурора СССР Г. Ляплеўскі, намеснік старшыні, маршал Савецкага Саюза М. Тухачэўскі, сакратар К. Кашкадамаў. Вот так. Гэтак жа, як нядаўна Кашкадамаў, ускінуў галаву Горкі і нахіліўся да Маякоўскага. А вы казалі, што тых, хто застрэліўся, яны не расстрэльваюць. Маякоўскага, пэўна, здзівіла не тое, што яго расстраляць пастанавілі, а тое, за што пастанавілі расстраляць. І ён пачаў: «Ды ніколі не быў я ні ў якім саюзе вызвалення», але не дагаварыў. У канцы залы зашумелі. Па лесвіцы, каля якой стаяў палкоўнік Несцярэнка, падымаліся, ззяючы німбамі, святы Серафім Сароўскі і святая Ганна Кашынская, якая спытала стомлена:
Пётр Иванович, куды тут на расстрэл? І палкоўнік дапамог ёй падняцца на апошнюю прыступку. Гэта са мной, я пакажу. Прычым выглядаў ён такім задаволеным. Маўляў, нарэшце і мяне ў неблагую кампанію запісалі. Разам з Горкім, Маяковскім і святымі расстраляюць. Што вайсковец, які стаяў побач з аднойчы ўжо расстраляным дырэктарам краматорыя, паціснуў яму віншуючы руку. Господі, перахрысцілася, убачыўшы святых з німбамі таварыш Коган, і святы Серафім са святой Ганнай падышлі да яе. Господь з табой. Ляплеўскі, склаўшы паперы ў тэчку, сеў за стол. Селі Тухачэўскі з Кашкадамавым. Зала стаяла. Нешта не зразумелі? Падаў нарэшце голас маршал Савецкага Саюза, і калі вайсковец, які паціснуў руку Несцярэнку, сказаў, што паколькі ў нас няма Бога, а значыць не можа быць святых, ён згодны з тым, што Сароўскага з Кашынскай трэба расстраляць, але не зусім разумее, за што таварыш Коган расстрэльваць. Дык тут жа Кашкадамаў, які аддыхаўся і адкашляўся, ускочыў. А хто выступаў за тое, каб зрабіць нацыяналіста ганаровым сябрам краматорыя імя таварыша Сталіна? Не таварыш Коган? Я ўвогуле спаліць яе прапаноўваў як ведьму. Дык таварыш маршал заўпарціўся. Маўляў, нейкае сярэднявечча. А нацыяналізм не сярэднявечча. Тым больш беларускі, які небяспечней за любы іншы. Бо хто? Беларусы. Рускія людзі! А прыдумалі нейкую сваю нацыю, мову. Калі ёсць тут адукаваныя нябожчыкі-партыйцы, доўжыў Кашкадамаў з інтанацыяй, з якой вынікала, што як мінімум адзін адукаваны нябожчык-партыец тут ёсць. Дык яны ведаюць, што не было і няма ніякай беларускай ці нейкай там украінскай мовы, культуры. Гэта прышчэпы дзічак, зробленыя нацыяналістамі на вялікім рускім дрэве. І каб дрэва рускае не змарнела, каб расло, шумела, каб з яго не выпілі, не высмакталі ўсе сокі, нельга чакаць, пакуль здзічэлыя галіны высахнуць, абламаюцца самі. Трэба абсекчы іх. І сякера павінна быць у бязлітасных сталёвых сталінскіх руках. Скончыў і сеў Кашкадамаў, пасунуўшыся бліжэй да Ляплеўскага, які спытаў, выступам старшыні таварыства аматараў крэмацыі відавочна задаволены. Спадзяюся, больш ні ў кога ніякіх пытанняў няма? Нябожчыкі маўчалі, стаялі, перамінаючыся з нагі на нагу, і, нібы нечага чакаючы, глядзелі на Купалу. Купала глядзеў у сябе і бачыў там, у сабе, маці. Так дзіўна бачыў, нібы яна жыла ў ім, як некалі ён жыў у ёй, каб нарадзіцца. І яму згадалася паданне, апошняе з усіх, якія яна распавядала. Нядаўна, незадоўга да вайны, незадоўга да таго, як ён яе ў вайне пакінуў. У адной жанчыны, вядзьмаркі, нарадзілася мёртвае дзіця, хлопчык. Ён быў гэтакі ладны, прыгожы, што ніхто веры даць не мог, што не жывы. Вядзьмарка грэла яго на сваіх грудях, карміла сваім вядзьмарскім малаком і неяк так начаравала, што мёртвы хлопчык рос, навучыўся хадзіць, чытаць, пісаць, а дарослым стаўшы, ажаніўся, дзяцей нарадзіў, шмат дзяцей, мёртвых ад мёртвага. І ягоныя мёртвыя дзеці нарадзілі сваіх мёртвых дзяцей, ніхто з якіх не паміраў, бо не паміраюць нежывыя, а жывыя паміралі. З часам іх зусім не стала, толькі мёртвыя жылі, якія ўжо і не ведалі, што яны мёртвыя, што гэты свет падмяніўся на той,
што даўно ўжо тут, а не там пекла, што тут, а не там грэшнікі, якія адзін аднаго прадаюць і купляюць, купляюць і прадаюць, страляюць, паляць, сякуць, не шкадуючы, бо пашкадаваць мёртвага можа толькі жывы, і гэтакі жах віраваў на зямлі, што жахнулася нават, бо жывая была вядзьмарка. Мёртвая янка, нават самае найблізкае, найдарагое, мусіць паміраць, а жыць павінна жывое, казала маці, распавядаючы далей, як збірала вядзьмарка на пагорках і ў лагчынах, па балотах і нізінах жывіцу траву, травінку да травінкі, як страсала купальскую расу, расінку да расінкі, як варажыла і зелле варыла, як плакала, калі сына паіла, бо ведала, што далей будзе, і падалі ў кубак слязінка за слязінкай, як ажыў, выпіўшы зелле, яе сын і стаў казаць мёртвым тое, чаго ніхто ім не казаў, што яны мёртвыя, і стаў іх вучыць, як ім ажыць, пакаяцца і палюбіць адно адное. Ды яны не слухалі, не чулі, і тады маці, калі прамаўляў сын да мёртвых на храмавай гары, укалола яго кончыкам нажа, якім адрэзала некалі пупавіну, і ён успомніў сябе ў маці, і той сон успомніў, які ў ёй сніў, як стаіць ён на храмавай гары і прамаўляе да мёртвых, вучыць іх, як ім ажыць, як палюбіць адно адное, а з-пад сэрца ягонага цячэ крывінка, і ўсе мёртвыя, унюхаўшы пах жывой плоці і крыві, накінуліся на яго як звяры, сталі рваць на шматкі, жэрці жывую плоть ягоную і смактаць жывую кроў, і пачалі ажываць ад жывога, і мусілі б жывыя пакаяцца ў тым, праз што змярцвелі, але не пакаяліся. Высмакталі кроў, крывінку да крывінкі і не пакаяліся. Усё пачынаецца з таго, чым сканчаецца, і сканчаецца тым, з чаго пачынаецца. Але навошта? Для чаго яны ажылі, калі і жывыя робяць тое самае, што рабілі мёртвыя? Прадаюць адзін аднаго і купляюць, купляюць і прадаюць, страляюць, паляць, сякуць, не шкадуючы. Дзеля чаго была ахвяра? Пытаўся ён у маці, але яна не магла адказаць, бо памерла. Жыла-была беларуская мова. Што ж, калі пытанняў няма, тады па працэдуры. Дастаў яшчэ адну паперу з тэчкі Тухачэўскі. Працэдура такая: спачатку раскрыжаванне, пасля расстрэл. Вырак суда па пратаколе нумар 1 выконваюць асуджаныя па пратаколе нумар 2. Вырак суда па пратаколе нумар 2 выконваюць. Выбачайце, ціха прамовіў святы Серафім, якому штосьці шаптала на вуха святая Ганна. Мы тут не зразумелі. Пра рускае дрэва таварыш Кашкадамаў правільна ўсё сказаў, хоць і бязбожнік. Але скуль ён узяў, што няма беларускай нацыі, беларускай мовы, калі таварыш Сталін сказаў, што ёсць? Пракурор Ляплеўскі паволі, абапіраючыся рукамі на стальніцу, пачаў падымацца з-за стала. Скуль вы ўзялі, што таварыш Сталін? І святая Ганна стала рукі ў бокі. А мы на 10-м з'ездзе партыі былі. Самі чулі, як ён казаў, што існуе беларуская нацыя, у якой ёсць свая мова, і што задача камуністаў беларускую нацыю на яе мове развіваць. На што Кашкадамаў зноў падхапіўся. Як вы маглі на партыйным з'ездзе быць, калі беспартыйныя? А святая Ганна дастала нешта з-пад сарафана. Вось, партбілеты. Мой і святога Серафіма.
і паклала на стол перад Тухачэўскім, якому, мусіць, найбольш давярала, 2 чырвоныя кніжачкі, якія той узяў, пагартаў. Так, партыйныя білеты, ветэраны партыі, Машнін Прохар Ісідаравіч з 1775 года, Цвярская Ганна Дмітрыеўна з 1301, партбілеты з пячаткамі, падпісаныя Леніным, і Кашкадамаў за галаву ухапіўся. «Вы памерлі ці звар'яцелі? Як такое можа быць?» А святая Ганна зноў рукі ў бокі. «А так, Ленін вечна жывы!» Кашкадамаў трымаўся за галаву, не ведаючы, што на гэта сказаць, бо Ленін насамрэч вечна жывы. І калі вечна жывы ўперад, дык вечна жывы і назад, ва ўсякім разе да 1301 года, так што з аднаго боку ставіць пад сумнеў тое, што ён ужо ў сярэднявеччы думаў пра стварэнне партыі, палітычна няправільна, але з іншага боку... «А скуль вы ўзялі?» Прыйшоў на дапамогу Кашкадамаву пракурор Ляплеўскі, паўтарыўшы раней прамоўленую фразу з гэткай інтанацыяй, нібы ад пачатку менавіта пра тое і хацеў сказаць. «Скуль вы ўзялі, таварыш святы Серафім?» — спытаў ён з'едліва. «Што таварыш Сталін такі замшэлы, заскарузлы ў сваіх поглядах, што не здольны іх памяняць. Вось таварыш Купала сустракаўся нядаўна з таварышам Сталіным. Няхай ён скажа. Таварыш Сталін, такі заскарузлы, замшэлы, няздольны памяняць свае погляды?» Падвысіў голас, бо Купала ніяк не адгукнуўся на ягоны зварот Ляплеўскі і, не дачакаўшыся адказу, вярнуўся да святога Серафіма. «Марксізм-ленінізм — живая, а не мертвая тэорыя, таварыш святы Серафім. А тым больш практыка марксізма-ленінізма геніяльна ўвасобленая ў таварышы Сталіне. Вось вы сказалі, што чулі, як на 10-м з'ездзе партыі ён выступіў з заключным словам па нацыянальным пытанні, стаў на бок, можна сказаць, нацыяналістаў. Так, але чаму? Бо таварыш Сталін стратэг і тактык. Тактык і стратэг. На пачатку 1920-х, каб ускрайкі Расіі падтрымалі савецкую ўладу, трэба было нешта ім паабяцаць, і таварыш Сталін паабяцаў аўтаномію, нацыянальнае развіццё, але цяпер пачатак 1940-х, і развіццё можа быць толькі адным — савецкім. Бо да чаго прывяло нацыянальнае развіццё? Але цяпер пачатак 1940-х, і развіццё можа быць толькі адным — савецкім. Бо да чаго прывяло нацыянальнае развіццё? Да таго, што на тых самых ускрайках Расіі хлебам-соллю сустракаюць фашыстаў, якія імёнамі нацыяналістаў вуліцы называюць. І вы хацелі б, каб таварыш Сталін гэтага не бачыў, каб ніяк на гэта не адказаў? Ды за каго вы таварыша Сталіна прымаеце? Тэатральна здзіраючы маску, усклікнуў пракурор Ляплеўскі. І перад нябожчыкамі прадстаў Сталін. Нехта ўжо раней здагадаўся, што гэта ён. Некаму яно адкрылася толькі зараз, але ўсе разгубіліся. Купала ўпершыню убачыў разгубленых нябожчыкаў. Нават таварыш Коган зніякавела, сутаргава ў далоні пляснула і застыла са сціснутымі адна ў адной далонямі, нібы яны ў яе склеіліся. «Як можа быць тое, чаго не можа быць?» — блукала на яе твары. «Калі ён тут, сярод нябожчыкаў, дык памёр? Але як неўміручы можа памерці?» «Сталін з намі!» — падскочыў вайсковец у сярэдзіне залы, якая ўслед за ім падхапілася хваляй. «Сталін з намі!
Слава товарышу Сталину! Слава, слава, слава! Ура, ура, ура! Як здароўе, Алексей Максимович. Пастаяўшы і палюбаваўшыся эфектам свайго з'яўлення, падышоў Сталін да Горкага. Той не прыдумаў, што ў такой сітуацыі на такое пытанне адказаць, і Сталін, па плячы яго паляпаўшы: «Вам шакаладу болей трэба есці, шакаладу», падаў руку Маяковскаму. «Ніводнага разу не рукаліся, шкада. И в пролет не брошусь, и не выпью яда, и курок не смогу над виском нажать. Скажите, вы правда хотели застрелиться? Ці так выпадкова выйшла? Гэтаксама, як у Сергея Мироновича, якога даўно не бачыў». Прыабняў ён Кірова і адразу павярнуўся да Куйбышева. «А ты, Валяр'ян, усё вершы пішаш? Прочитаў бы, даўно не чуў. Помню твое яшчэ дорэволюцыйнае. Слушайте, товарищи, песенку мою. Эту песнь сложил ведь я про судьбу свою». «Выпіваць трэба меней было, Валяр'ян, сэрца берагчы», пашкадаваў Сталін Кірова і падсеў да купалы. «Растуць крыжы, а под крыжами кто? Белорусские сыны. А вы мои верши ведаете? Не? Зрэшты, адкуль? Як яно там, зараз успомню. И грызли поэта, як зграя, крычали яму громадой, и песня твоя нам чужая, и правды не трэба твоей. У вас нешта падобнае ёсць, але я раней напісаў. Гадоў 17. Паэтам хацеў стаць, а маці хацела, каб стаў епіскапам. Уяўляеце? Сталін епіскап. І ў бурсу аддала. Калі мяне адтуль выгналі, у палітыку падаўся. Яна злавала. А калі я закахаўся ў актрысу адну, правінцыйную, няроўня Ганне, але ж каханню не загадаеш, дык маці сказала ёй, што я... Зрэшты, не важна, што яна сказала. Важна, Іван Дамінікавіч, што ў мяне таксама маці была. Смешна гучыць, праўда? Нібы ў некага магло не быць. Хоць якая, ды была ў кожнага, а ў мяне была такая, што... Як бы вам сказаць? Такая, што пра мяне казалі, што я не сын майго бацькі. І мой бацька называў мяне Набічвары, байструк, і біў, як не свайго, моцна, не шкадуючы. У мяне рука праз гэта скалечаная. І ўсе білі, зневажалі. Па вуліцы не прайсці было, каб нехта не зняважыў. Такі рос, да крыві губы закусваючы. Днём і ўночы думаючы, як адпомсціць. А як адпомсціць, калі паэт? Як адпомсціць, калі епіскап? Разумееце? Вось чаму я Сталін. І вось чаму, калі маці памерла, не паехаў на пахаванне. І на магіле ніводнага разу не быў. Бо праз яе Набічвары, байструк. Яна ў Тбілісі жыла. Я дапамагаў ёй. У грузінаў нельга бацькам не дапамагаць, а на пахаванне не паехаў. Сказаў Берыі, каб як-небудзь распарадзіўся. Ён распарадзіўся так, што яе пышна пахавалі. На Мтацміндзе, на Святой гары. І вось глядзіць яна цяпер на мяне з той гары. І што думае? Пры жыцці мне гэта ўсё адно было, але цяпер... Сталін прымоўк.
Купала спытаў: «Хіба ўжо 1953 год? 5 сакавіка? Так, даўно ўжо. І я нязвыкла сябе пачуваю. Пазачасава і пазасветна. Там, у тым свеце, які я пакінуў, быў час мінулы, цяперашні і будучы. Тут гэтага няма. Усе часы нібы ў адным часе. І нельга сказаць, што ў цяперашнім. Час гэты ўвогуле немагчыма вызначыць, яго як бы не існуе, гэтак не існуе, нібы ён не пачынаўся і не сканчаўся. І я думаю, што гэта вечнасць. Не тая, якую мне прарочылі, пакуль яшчэ я там быў, а вось гэтая. Разумееце? Сталін казаў пра тое самае, што адчуваў Купала, калі 1 ліпеня 1942 года ішоў па Маскве ў саюз пісьменнікаў, каб паглядзець, як яго хаваць будуць. Так што ўсё яму было зразумела. Спытаў толькі: «Вы самі ці Берыя?» І Сталін плячыма пацепнуў: «Можа быць, Берыя, а можа і сам. Вы ж таксама сказаць не можаце, ці самі, ці нехта. Ну, дапусцім, я загадаў. І хочаце, каб я ў тым прызнаўся? Навошта, калі любая таямніца большая за яе разгадку? У вялікіх людзей мусяць быць вялікія таямніцы, Іван Дамінікавіч. Чалавек вялікі, калі таямнічы, калі нават маці пра яго нічога не ведае. Вам сніцца ваша? Мне моя сніцца. Быццам я ўсё іду ўгару, ніяк узысці не магу, бо на мяне камяні коцяцца, яна плача. Гэта з душы маёй каменні». І пытае, плачучы: «Скажы мне, Сасо, няўжо ў той час, калі мяне не стала, табе так ужо трэба было расстраляць некага, што ты маці пахаваць не змог?» Я намагаюся ўспомніць, каго я ў той час расстраляў. Мне здаецца, калі ўспомню, лягчэй стане. Хоць разумею, што толькі горш, бо трэба прасіць будзе, каб ён дараваў, а гэтага я не магу, усё магу, а гэтага не. Ды і столькі іх расстраляных, што ніяк не ўспомніць паасобку. Ніяк, падняўся Сталін, і Купала сказаў: «Тухачэўскага вы ў той час расстралялі». Маршал Тухачэўскі, расстраляны ў тое ж лета, ў якое памерла маці Сталіна, пачуў сваё прозвішча, ускочыў: «Я!» І вочы ў яго былі такія ж, якія былі, пэўна, перад расстрэлам, калі ён не разумеў, што адбываецца, за што яго, чырвонага маршала, запісалі ў трацкісты, у ворагі народа, і такімі вачыма ён лыпаў на Сталіна, які па-сяброўску размаўляў з Купалам пра тое, пра што ні з кім не размаўляў. І гэтаксама глядзелі ўсе астатнія, нават Кашкадамаў, думаючы, што Сталін, калі ўжо яны з Купалам сябры, зараз адменіць раскрыжаванне, але той нічога не стаў адмяняць, павярнуўся да святога Серафіма: «Таварыш Серафім, калі тут страшны суд?»
Раздзел 36. Віктар стаяў у крэве на абкладзенай грамамі ярылавай, паганскай, якую хрысціяне называлі Юр'евай гары. І над ім, то выгінаючыся, скрыжоўваючыся, як лозы з чаратамі, то звіваючыся, як змеі, завязваючыся ў вогненныя, рознакаляровыя, блакітныя, барвова-чырвоныя, распалена-сінія вузлы, палалі, гарэлі, бліскалі, білі маланкі. І падала залева. Господі, як ён любіў навальніцу над крэвам, над ягонымі лагчынамі і пагоркамі, над гарадзішчам і замкам, над ягонымі храмамі, царквой, касцёлам, мячэццю, сінагогай. І няхай ад гарадзішча на паверхні крэўскай зямлі застаўся толькі курган, ад замка толькі пабураныя сцены, руіны, ад храмаў толькі касцёл з царквою, хоць некалі адных цэркваў у крэве было 6, яшчэ б адна і 7 цэркваў апакаліпсіса. Але ў зямлі пад курганам, дзе стаяла калісьці драўляная крэва, пад замкам, дзе яно паўстала каменным, пад храмамі на пагорках і яшчэ глыбей пад самімі пагоркамі, у сэрцавіне гэтай старажытнай зямлі блукала здратаваная, скрываўленая, жалезам бітая і агнём паленая, але жывая памяць стагоддзяў. І Віктар адчуваў, як яна блукае. Ускінуўшы рукі ў неба, стоячы голым пад залевай, пад грамамі з маланкамі на ярылавай гары, дзе было ў паганскія часы капішча, дзе вяршыў чалавечыя лёсы вярхоўны жрэц гэтай зямлі, крыва крывейта, ён адчуваў сябе валадаром залевы, грамоў і маланак, і рукамі, далонямі адчуваючы неба, падэшвамі ног адчуваў дрыжыкі зямлі, у якой, як падземная рака, сама сабе ў пясках і суглінках, прамываючы рэчышча, прабівалася да вусця, шукала выйсця, памяць вякоў. Ён быў пясчынкай гэтай зямлі, кропляй гэтай ракі, часцінкай гэтай памяці, але гэтай пясчынкі, кроплі, часцінкі хапала, каб напоўніць яго неверагоднай, якая нідзе яго так, як тут не напаўняла сілай, якой ён абрушваў нябёсы, ламаў як трэскі і кідаў за небасхіл блакітныя, барвова-чырвоныя, распалена-сінія маланкі. Любячы навальніцы ў крэве, ён любіў іх паўсюль, кідаўся пад залевы, пад грамы з маланкамі усюды, дзе мог. І залевы абмывалі яго, маланкі бліскалі ў вачах, грамы ў вушах грымелі. Але гэта былі не тыя залевы, не тыя грамы з маланкамі, пад якімі ён нарадзіўся. Пад імі не знаходзіў ён у сабе той сілы, якая ламала і кідала за небасхіл маланкі ў крэве, і не адчуваў дрыжыкаў зямлі. Не ў крэве адчуў ён такое толькі аднойчы, калі стаяў пад грамамі з маланкамі на крутым абрывістым беразе Волгі, ракі, на якой нарадзіўся ягоны бацька. Уявіў, як ён, бацька, малады, моцны, поўны сілы і веры ў сваю сілу, у тое, што возьме ў жыцці ўсё, што ў ім можна ўзяць, тут, на Волзе, і недзе там, дзе ён яшчэ будзе, на пакуль невядомай яму рачулцы крэўлянцы, дзе возьме ён пакуль невядомую яму жанчыну, якая народзіць яму пакуль невядомых дзяцей, і адзін з іх будзе ім, Віктарам. І уявіўшы яшчэ, колькі для гэтага на Волзе і крэўлянцы мусіла пабіцца і памірыцца, нарадзіцца і памерці людзей, іх продкаў, колькі павінна было прагрымець грамоў, запаліцца і пагаснуць маланак, ён адчуў пад крутым абрывістым берагам Волгі і глыбей, пад плынню вады, пад самой ракой дрыжыкі зямлі, дрыжыкі паволжскіх і крэўскіх пяскоў ды суглінкаў. Цяпер пад навальніцай на ярылавай гары была з ім жанчына. «Вазьмі мяне!» Голая, перамазаная сажай і вуголлем вогнішча, на якім смажылі яны перад навальніцай мяса, кінулася яна, поўнае жадання, на спіну ў размытую гліну, рукамі і нагамі месячы яе, сама змешваючыся з ёй, з зямлёй. «Вазьмі мяне!» крычала яна так, што крык яе прарываўся скрозь грамы да нябёсаў. І калі ён узяў яе груба, як плугам зямлю, раптам адчуў,
што сіла не ў ім, а ў ёй, у зямлі, якая яму аддаецца. Ты забыўся, што мы дамовіліся ў Індыю паехаць, дзяцей рабіць. Дагрызаючы мяса на костках, казала гэтая моцная, поўная сілы маладая самка, пра якую ніколі б не падумаў, што ў яе могуць быць праблемы з дзецьмі. Але што ж, можна і тут. Будуць не індусы, а беларусы. Яна знайшла яго ў крэве праз паўгода пасля таго, як ён з'ехаў з Масквы. Казала, што не шукала, але знайшла. За гэты час ён напісаў палову рамана. І не пра тое, што праз купалу яго магло не быць. Хоць нешта з таго, што казаў бацька і чаго спачатку Віктар не зразумеў, як бы само па сабе ўпляталася ў сюжэт, у час, пра які ён пісаў, у характары людзей, што жылі ў тым часе, маёраў, капітанаў, цыркуновічаў, муляных, як і ў характар купалы, адносіны з якім усё болей ускладняліся. Пытаць «чаму?» не выпадала, бо ён ужо ведаў адказ, несуцяшальны для яго. Калі б гэта было не ў крэве, адказ мог быць іншы. Недзе ў Маскве ці ў Мінску ён мог бы схітраваць, нават паспрабаваць самога сябе падмануць. А крэву ён не мог зманіць. Яно надта добра яго ведала. Таму раман тут пісаўся не так, як яно магло быць у Мінску ці ў Маскве. У старой дзедавай хаце ён не проста пісаў, а жыў тым, што праз купалу ў ім самім адкрывалася, і дзякаваў Богу, што менавіта цяпер ён прывёў яго сюды. Працаваў узахлёб, як нахбом крынічную ваду піў. Калі стамляўся пісаць, хадзіў па крэўскіх пагорках, на якіх ведаў кожны схіл, па Крывой, Ярылавай, Пярунавай гарах, па зарослым травой і кустоўем гарадзішчы, з якога пачыналася крэва. Плёхаў босым па змялелай крэўлянцы, у якой яшчэ вадзілася стронга, лазіў па бліндажах, збудаваных немцамі падчас Першай сусветнай, па сутарэннях, руінах замка, і паўсюль паперадзе яго бегла ягонае дзяцінства. Вунь яно бяжыць пастушком па выгане, грае на зробленай дзедам са старой яблыні жалейцы, грае гучна, жалейка з прыгожым чорна-белым каровіным рогам. І мелодыя цяцеркі, з якой ён пачынаў вучыцца граць, разліваецца па абодвух берагах крэўлянкі, цячэ па пагорках. Вось дабегла дзяцінства да ўзлеску, куды паклікаў маленькага Віктара дзед, каб дапамог састагаваць, бо дождж можа пайсці, падсушанае ў пракосах сена. І калі паставілі стагі, Віктар залез на адзін, лёг, глядзеў у неба, на якім высыпалі зоркі, а дзед, прываліўшыся спінай да стога, расказваў яму казку пра сатану і Яна. Жыў-быў хлопчык Ян, над панамі пан, і даў яму Бог. Як гэта над панамі пан? Ніяк, гэта так, для складу. І даў яму Бог талент. Што даў? Талер? Талент даў. Гэта здольнасць да нечага. Маляваць, штукі усялякія паказваць. А Ян меў талент на жалейцы граць, ды песні складаць, якія ўслаўлялі Бога. І гэтак ён файна граў, і такія пявучыя песні складаў, што анёлы Божыя прыляталі, каб яго паслухаць. А д'яблавыя анёлы? Якія? Д'яблавыя. Ты думаеш, толькі Божыя анёлы ёсць? Не, ёсць і д'яблавыя. Д'ябал сам анёлам быў, пакуль Бог яго з нябёсаў у пекла не скінуў. За што? За тое, што чалавеку, стварэнню Божаму, не захацеў пакланіцца, прызнаць вышэйшым над сабой. А ў святым пісанні я чытаў, што скінуў, бо той анёл, сатана, захацеў быць роўным Богу. Там так напісана. Віктар ведаў, што напісана ў святым пісанні. Бо дзед яшчэ да школы, якая стаяла вунь там, пад паўночнай сцяной замка, навучыў яго грамаце. І вучыў не так, як у школе. Аднойчы ўзяў за руку, павёў па садзе, па гародзе. Во, гэта агрэст, літара А. Гэта буракі, літара Б. Гэта вішня, літара В. Гуркі, літара Г. Кроп, маліна,
Парэчкі, рэпа, смуродзіна, таполя, хмель, цыбуля, часнок, чаўе, яблыня. Літары былі жывымі. Яны раслі адразу за парогам хаты, зелянелі, чырванелі і былі смачнымі. Таму засвоіў Віктар грамату. Чытаць навучыўся за тыдзень. «Цяпер ты будзеш маімі вачамі», – сказаў дзед, які ўжо не мог чытаць нават у акулярах. І Віктар чытаў яму святое пісанне. Кожны вечар. Чытаў, не надта разумеючы, што чытае, але яго заварожвала тое, як яно напісана. Слова так было звязанае са словам, сказ са сказам, што ў грудзях, а ён чытаў у голас, узнікала адчуванне вышыні, на якую ўздымаўся ён з тымі, пра каго чытаў. З апосталамі, са святымі, з вучнямі Хрыста, з Богам. І ўсе яны, нават Бог, жылі не ў Гефсіманскім ці райскім, а ў дзедавым садзе. Там, дзе маліна, літара М, парэчкі, літара П, смуродзіна. Круча казаў: «Калі ўсё ў цябе кепска, а ты ўмееш пісаць, пішы пра дзяцінства, і стане ўсё добра. Дык вось, д'яблавыя анёлы, чэрці, сталі Яна падгаворваць, каб ён для іх граў і спяваў. Сатану услаўляў, абяцалі горы залатыя, спакушалі. Сыграй нам, і будзе табе пернік, саспявай, і будзе цукерка, а Бог, якога ты услаўляеш, што табе дае?» Бог не даваў ні пернікаў, ні цукерак, і пачаў Ян граць для чарцей. Спачатку паціху, пасля ўсё гучней. Спяваў з імі, скакаў, весяліў, сам весяліўся, а яны пернікі з цукеркамі, якімі спакушалі, клалі ўсё бліжэй да краю прорвы, якая ў пекла абрывалася. Доўжыў казку дзед. А над стогам, над скошанай лугавінай, над крэўлянкай, над крэвам, над усёй зямлёй і вадой плыў месяц, на якім сядзеў сатана з вудай і лавіў зоркі. «Хочаш зорку?» – спакушаў. Хіба мог ён тады падумаць, што гэта пра яго расказвае казку дзед? Яму, маленькаму, пра яго дарослага. Ён знайшоў на гарышчы дзедавай хаты тую жалейку з чорна-белым каровіным рогам. Выйшаў на выган, зайграў. Жалейка гучала гэтаксама, як у дзяцінстве. Мелодыя цяцеркі разлівалася па абодвух берагах крэўлянкі, цякла па пагорках, і ўсё, чаго яму хацелася, было тут, на гэтых берагах, пагорках, дзе быў ён пастушком, і нікім болей быць яму не хацелася. Калі ён, ужо дарослы, успамінаў сябе маленькага, дык не бачыў асаблівай розніцы паміж сабой і тым, і цяперашнім. Бо што змянілася? Тое, што ён чытае лепш, чым чытаў у 5 гадоў. Але нават гэта яшчэ як сказаць, калі тады ўзнікала адчуванне вышыні, на якую ўздымаўся ён з тымі, пра каго чытаў, а цяпер не ўзнікае. Ці яго змяніла тое, што скончыў школу, тэхнікум, інстытут, што болей ведае? А што ён ведае? Пра што дазнаўся? Пра тое, што пісалі шумеры? Ці пра тое, што ў космасе ёсць чорныя дзіры? Дык яны і ў ім ёсць, і ў цяперашнім, і ў малым былі. Ён з жахам у іх глядзеў. У самім сабе ён заўсёды заставаўся гэткім самым, якім быў некалі. Само жыццё ў сабе адчуваў нязменным, змяняліся толькі ўмовы, абставіны жыцця, ягоныя дэкарацыі. Са стога сена пад Багушоўскім лесам жыццё перанесла яго на гару ў Балгарыі, на сцэну крамлёўскага палаца з'ездаў. Сам ён дзеля гэтага нічога не рабіў, толькі прымаў прапановы. Гульню ў прапанаваных дэкарацыях. І гуляўся ў іх той самы хлопчык са стога сена пад Багушоўскім лесам. Ён не падманваў сябе. Гэта ён сябе адчуваў. Але не так яго адчувала крэва. Ты не той хлопчык, калі ўлез не ў сваю гульню, калі, граючы на жалейцы для анёлаў, спакусіўся і стаў граць для чарцей. Я нават не ведаю, чый ты, можа і не мой. Гэтак крэва казала. Таму тут, у крэве, і пісаў ён раман. Ён мусіў давесці крэву,
што яно памыляецца, што ён той жа хлопчык, пастушок з жалейкай, толькі цяпер ён вырас і стаяў пераможцам на Юр'евай, колішняй Ярылавай гары, кідаючы за небасхіл грамы з маланкамі. І была з ім на гары такая, што на зайздрасць усім жанчына. Раздзел 37. Крыж быў цяжкі, васьміканцовы. Палкоўнік Несцярэнка, убачыўшы, як купала сагнуўся пад цяжарам, спачувальна спытаў: «Вы праваслаўны?» І, пачуўшы «не», падножжа, а заадно і малую папярочыну адарваў, але ўсё адно крыж было ледзь падняць. Свае крыжы ва ўсіх цяжкія, гэта чужыя лёгкія, сказаў святы Серафім, падабраўшы падножжа з малой папярочынай. А грахі наадварот. Пакладзі крыж на вянок, падляцела да купалы, калыхаючыся на вянку спагада, на якую святы Серафім замахнуўся адарванай папярочынай. Кыш! Кожнаму свой крыж самому несці! Пайшлі ўздоўж паўднёвай сцяны данскога манастыра, што падзяляла данскія могілкі на старыя і новыя. Паперадзе Сталін, Тухачэўскі і Кашкадамаў, следам купала з крыжам, за ім святы Серафім і святая Ганна, якім не дапамаглі пасведчанні найстарэйшых членаў партыі: Горкі, Маякоўскі, Куйбышаў, Кіраў, Коган, усе, каго прыгаварыла тройка да расстрэлу, а ўжо далей працэсія нябожчыкаў, нехта з якіх выходзіў з крэматорыя, нехта з калумбарыя, а хтосьці, як дачка Пушкіна Марыя, падымаўся з магілы. Хто гэта з крыжам? Збаўца? Прарок? Была ясная, зорная, месячная ноч. За манастырскай сцяной мігцелі крыжы вялікага і малога сабораў, у бок якіх Кашкадамаў ткнуў пальцам: «Мы зруйнуем іх! На гэтых могілках будзе новае жыццё!» І Купала ўспомніў апошнія словы патрыярха Тихана: «Ноч будзе цёмная, доўгая, доўгая». Тут, у малым саборы, вясной 1925 года на Дабравешчанне патрыярха пахавалі. Потым нехта казаў, што чэкісты выкапалі цела і перанеслі на нямецкія могілкі, а нехта, што спалілі ў крэматорыі. Маглі. У пачатку свайго патрыяршаства Тихан абрынуў на савецкую ўладу анафему: «Апамятайцеся, вар'яты! Спыніце вашы крывавыя расправы, уладаю, дадзеную нам ад Бога, анафемствуем вас!» Анафему, між іншым, ніхто не адмяняў. Ні ў пачатку патрыяршаства Тихана, ні ў канцы, калі пасля арышту і допытаў, на якіх яго катавалі, Тихан, каб уратавацца, як бы пакаяўся: «Я рашуча асуджаю усялякі замах на савецкую ўладу. Я савецкай уладзе не вораг. Я зразумеў усю няпраўду пра савецкую ўладу з боку яе ворагаў. Яны кажуць, быццам пры допытах чэкісты катавалі мяне электрычнасцю. Заяўляю, што гэта суцэльная хлусня і чарговы паклёп на савецкую ўладу». Гэта яго не ўратавала. Усё тое самае. Успомніліся Купалу ягоныя допыты, ягоныя пакаянні.
Паўсюль і з усімі ўсё тое самае. Патрыярха ён ведаў. Летам 1914 года, калі ўжо забілі эрцгерцага Фердынанда і пачалася сусветная вайна, у Вільні, дзе Ціхан быў архіепіскапам віленскім і літоўскім, Купалу пазнаёміў з ім Валерый Брусаў. Архіепіскап запрасіў іх у рэзідэнцыю на Вялікай вуліцы, частаваў гарбатай з пірагамі і ўсё адгаворваў Брусава ехаць на фронт. Такіх вояў, як вы, многа, а такіх паэтаў вы адзін. Заставайцеся ў Вільні, напішыце паэму пра віленскіх пакутнікаў, якія смерць прынялі за нашу рускую веру. Гэта ўздыме патрыятызм, а ён патрэбны. Выпрабаванні нас чакаюць цяжкія. Пра віленскіх пакутнікаў, якіх вялікі князь Альгерд нібыта катаваў і павесіў праз тое, што яны, паганцы Няжыла, Кумец і Круглец, прыняўшы святое хрышчэнне з імёнамі Антон, Ян і Астап, прайшлі праз усе пакуты, але не адракліся ад праваслаўнай веры, Брусаў не ведаў. «О, — сказаў Ціхан, — тут вялікі сюжэт, біблейскі. Адзін з іх, Ян, не вытрываў катаванняў, прадаў брата свайго Антона, выракся, здрадзіў Хрысту, а пасля смерці брата, павешанага паганцамі на дубе, пакаяўся і пакаяннем сваім, за якое таксама быў павешаны, паклікаў у веру Хрыстову мноства люду, у тым ліку сваяка свайго Кругляца, які лоўчым служыў пры князькім двары. Ён прыняў святое хрышчэнне з імем Астап і пасля катаванняў быў павешаны там жа, дзе браты Антон і Ян, стаўшы трэцім з віленскіх пакутнікаў, у памяць якіх на месцы шыбенічнага дуба ўзвялі праваслаўныя хрысціяне храм Святой Троіцы, з самога дуба вырабіўшы грабніцу, у якую паклалі нятленныя мошчы 3 віленскіх святых. Калі пасля Берасцейскай уніі Свята-Троіцкую царкву праваслаўных забралі ўніяты, мошчы перанеслі ў Свята-Духаў манастыр, які застаўся на гэтай зямлі адзіным апірышчам нашай веры. «Які сюжэт! Якая сіла духу!» захоплена выгукнуў поўны патрыятычнага ўздыму, пра што і падаўся на фронт ваенным карэспандэнтам Брусаў, і калі б не ягонае захапленне, Купала прамаўчаў бы, як не сказаў нічога учора ў бернардынскім садзе, дзе Брусаў чытаў яму натхнёна: «Покрыв столицы и деревни, взвелись, бушуя знамена. По пажитям Европы древней идет последняя война. Под топот армий, гром орудий, под днью паров гудящий лед. Все то, о чем мы, как о чуде, мечтали, может быть, встает». А пасля ў кавярні Шуман даводзіў, што Расія зноў, як у 1812 годзе, уратуе Еўропу. Таму гэтым разам Купала не стрываў. Віленскія пакутнікі, можа, і былі, ды наўрад ці праваслаўныя. Гэта, ваша вялебнасць, маскоўскі міф. Тут архіепіскап ці праз прамоўленую Купалам каталіцкую вашу вялебнасць, ці праз маскоўскі міт, ці праз тое і другое зірнуў на яго незадаволена, але Купала не спыніўся. І прыдуманы ён, каб паказаць, што ў Вялікім княстве літоўскім, з якім Масква ваявала, ворагі праваслаўя жывуць. Але ж яно не так. Каму, як не вам, ведаць, што ў часы Альгерда ўжо была літоўская мітраполія, і літоўскія мітрапаліты афіцыйна называліся мітрапалітамі літоўскімі, кіеўскімі і ўсяе Русі. Хрысціянству на гэтых землях было 300 гадоў. У князя Альгерда сястра была праваслаўная.
Падчас княжання ў Віцебску сам ён пахрысціўся як праваслаўны, жонку меў праваслаўную, дык з чаго раптам яму ў галаву ўзбрыло праваслаўных вешаць? Ёсць нават звесткі, што незадоўга да смерці ён пострыг манаскі прыняў, памёр з імем Алексій. А па іншых звестках яго пахавалі з 18 коньмі. Значыць, як нарадзіўся паганцам, гэтак паганцам і сканаў. Не стаў Тихон адказваць, навошта было праваслаўнаму вешаць праваслаўных. Ды няхай і не вешаў, і няхай нават прыняў манаскі пострыг, але міт іншы. І няма нічога больш трывалага, чым міт, які ўсвядомлены мільёнамі людзей як рэальнасць. Можна перайначыць гісторыю, але нельга перайначыць міт. Яго немагчыма пабурыць. Можна зруйнаваць храмы, але нельга парушыць веру. Можна зруйнаваць, спаліць Новгород, Москву, але нельга спаліць, парушыць святую Русь. Я ведаю вашы погляды, праглядаю вашу газету, падліў ён гарбаты купалу. І вось што скажу. Сам чалавек маленькі, дасягнуць вялікай мэты не можа без дапамогі Бога. Гэтак і народ. А ў выпадку з беларусамі яно проста немагчыма, бо вам няма ад каго чакаць дапамогі. Бог, вядома, спрыяе ўсім, хто моліць дапамагчы, хто ў малітвах яго ўслаўляе, але найперш дапамагае ён тым, хто нечым ахвяруе дзеля яго. Магчыма, я не ўсё ведаю, але нічым і нікім вы дзеля Бога не ахвяравалі. А калі ахвяравалі, дык ахвярамі вашымі скарысталіся іншыя, якія называліся не вамі. Хіба не так? Але ж Бог помніць, пачаў Купала, каб сказаць, што Бог памятае, чые насамрэч былі ахвяры, і архіепіскап паклаў сваю руку на ягоную. Не. Рука архіепіскапа была цёплая і мяккая, нават пульхная, як пірог, якім ён частаваў. Ён не сказаў, як сказала пазней княгіня Радзівіл, бо няма беларускага Бога. Але Купала, пачуўшы ягонае «не», менавіта так падумаў. І Брусаў, не зразумеўшы пачутае, спытаў: «Што вы маеце на ўвазе, уладыка?» Тихон не адказаў. Пазней, калі скончыцца вайна, выбухне рэвалюцыя, калі ў Мінску абвесціцца незалежная Беларуская Народная Рэспубліка, якую задушаць бальшавікі, патрыярх маскоўскі і ўсяе Расіі Тихон дазволіць служыць у праваслаўных храмах па-беларуску і блаславіць беларускі народ і ўрад БНР. Зробіць ён гэта дзеля пашырэння ўплыву праваслаўнай царквы, а не праз тое, што чытаў у Вільні нашу ніву і вёў размовы з Купалам, але, магчыма, згадае, падпісваючы сваё блаславенне, і пра гэта. На лета, на другім годзе Першай сусветнай вайны, калі ад патрыятычнага ўздыму Брусава нічога не засталося, а вайна па пажыццям Европы дакацілася да Вільні, вакол Свята-Духава манастыра прайшоў хросны ход. Праваслаўныя вернікі на чале з архіепіскапам Тихонам развіталіся з віленскімі пакутнікамі, мошчы якіх пераносіліся ў Маскву. Са Свята-Духава манастыра ў Данскі манастыр, у Малы сабор, каля якога і стаяў цяпер, гледзячы ў вялізны пралом з парушанай брамай у манастырскай сцяне, на крыжовы шлях Купалы, на хросны ход на чале са Сталіным, замардаваны ім патрыярх Тихон. Няхай сабе Альгерд пахрысціўся, каб ажаніцца з праваслаўнай віцебскай княжной, і няхай не збіраўся ён праваслаўных караць. Гэтакім голасам, нібы яны толькі учора развіталіся, сустрэў Купалу патрыярх. Дык і Пілат не хацеў караць Хрыста. Гэтага патрабавалі абставіны. І не толькі пасады вялікага князя
ці рымскага намесніка. Да гэтага змушала ідэя, носьбітамі якой яны былі. Ідэя, якая большая за любога чалавека. Бо сам чалавек, хай самы найвялікі. Што? Толькі чалавек. Альгерд стаў манахам, каб грэх замаліць. Пілат атруціўся. Утапіцца хацеў. Але вада, якой рукі ён вымыў, не прыняла яго. У кожнага свой грэх і ў кожнага свой крыж. Памаўчаўшы, доўжыў Ціхан, вакол якога збіралася ўсё болей нябожчыкаў са старых могілак, якія ў сваіх файна пашытых пахавальных строях, у парадных мундзірах адрозніваліся ад нябожчыкаў з могілкаў новых, як людзі таго свету ад людзей свету гэтага. Вось і таварыш Сталін, падышоў патрыярх бліжэй да парушанай брамы. Досыць, зірнуўшы на Сталіна, які насуплена маўчаў, павярнуўся да Несцярэнкі Тухачэўскі. Выконвайце абавязкі, палкоўнік. І Несцярэнка ступіў да купалы. Гэта тут. Кладзіце крыж і самі кладзіцеся. Купала паклаў крыж. Лёг на яго спінай, раскінуўшы рукі і заціснуўшы медальён у левай, каб бліжэй да сэрца руцэ. Над ім плыў месяц і роіліся зоркі. Ты не першы, хто, данёсшы свой крыж, адчувае палёгку, сказаў нехта глухаватым, як бы драўляным голасам. Голас чуўся знізу, ад зямлі. Але ж не зямля прамаўляе. Крыж, успомніўся купалу парабак пасляк, які распавядаў яму малому, паказваючы рубцы на руках і нагах, гісторыю пра тое, як пан Бокша, які быў гэтакім самадурам, якога свет не бачыў і ў якога служыў пасляк конюхам, раскрыжаваў яго за тое, што не дагледзеў ён любімага панскага жарабца Цымбала. Пасляк не быў у тым вінаваты. Нейкая невядомая хвароба Цымбала скасіла, але Бокша слухаць не хацеў нічога і нікога. Ён проста звар'яцеў, дазнаўшыся, што жарабца не стала, і, пахаваўшы Цымбала ў парку пад вокнамі маёнтка, паставіў на магілу крыж з раскрыжаваным конюхам. Пасляк і сканаў бы на тым крыжы, калі б назаўтра крыж не сказаў пану Бокшу, які прынёс кветкі на магілу жарабца. У смерці таго, хто тут пахаваны, ніхто не вінаваты, а вінаваты ў смерці таго, хто тут раскрыжаваны, будзе пакараны Богам. Праз гэта Бокша сам ледзь не сканаў са страху і загадаў зняць пасляка з крыжа. Крыжы — сімвалы нашай веры, знакі Бога, і яны заўсёды падаюць голас тым, каго без віны караюць і заступаюцца за іх. Пачуўшы голас крыжа, згадаў купала голас пасляка, неверагодныя ягоныя гісторыі, байкі ды казкі. На трэці дзень па смерці ён адчуў сябе шчаслівым. Такім шчаслівым, як аднойчы ў прудзішчы, куды перабраліся бацькі з сеніцы, калі было яму гадоў 9. У пойме рэчкі Вячы выкасілі яны з бацькам і парабкам пасляком лугавіну, высушылі сена, пад вечар другога дня склалі стог на ўзлеску, ён ускараскаўся наверх, лёг вачамі ў неба і слухаў пасляка, які сядзеў пад стогам і распавядаў яму казку пра Яна і сатану. Жыў-быў хлопчык Ян, над панамі пан, і даў яму Бог. Як гэта над панамі пан? Ніяк.
Гэта так, для складу. І даў яму Бог талент. Што даў? Талер? Парабак-пасляк гаваркі быў чалавек. Бацька, калі распавядаў нешта, казаў: «Слухай і маўчы», а з пасляком можна было размаўляць. Ён сам прыдумляў свае казкі, і калі тым, хто слухаў, штосьці не падабалася, тут жа распавядаў іначай. Ці прапаноўваў разам прыдумаць нешта іншае. Талент даў. Гэта здольнасць да нечага. Маляваць, штукі усялякія паказваць. А Ян меў талент на жалейцы граць ды песні складаць, якія ўслаўлялі Бога. І гэтак ён файна граў, і такія пявучыя песні складаў, што анёлы Божыя прыляталі, каб яго паслухаць. А д'яблавыя анёлы. Якія? Д'яблавыя. Ты думаеш, толькі Божыя анёлы ёсць? Не, ёсць і д'яблавыя. Д'ябал сам анёлам быў, пакуль Бог яго з нябёсаў у пекла не скінуў. За што? За тое, што чалавеку, стварэнню Божаму, не захацеў пакланіцца, прызнаць вышэйшым над сабой. А ў святым пісанні я чытаў, што скінуў, бо той анёл, сатана, захацеў быць роўным Богу. Там так напісана. Пасляк шморгнуў незадаволена. Чаго ж пытаеш, калі чытаў? Хітры такі. Ну, напісана і напісана. Там свая казка, а я табе сваю расказваю. Дык вось, д'яблавыя анёлы, чэрці, сталі Яна падгаворваць, каб ён для іх граў і спяваў. Сатану услаўляў. Абяцалі горы залатыя, спакушалі: «Сыграй нам, і будзе табе пернік. Заспявай, і будзе цукерка. А Бог, якога ты услаўляеш, што табе дае?» Бог не даваў ні пернікаў, ні цукерак. І пачаў Ян граць для чарцей. Спачатку паціху, пасля ўсё гучней. Спяваў з імі, скакаў, весяліў, сам весяліўся. А яны пернікі з цукеркамі, якімі спакушалі, клалі ўсё бліжэй да краю прорвы, якая ў пекла абрывалася. А хто пекла прыдумаў? Сатана? Не, усё Бог стварыў. Пекла таксама. А на што? Як на што? Некуды ж, трэба было сатану падзець. І сатана сядзеў у пекле, чакаў, пакуль Ян у прорву сарвецца. Божыя анёлы казаць Яну стаміліся, каб не хадзіў па адной дарозе з чарцямі, бо падмануць. Паабяцаюць рай, а зацягнуць у пекла. Ды Ян анёлаў не чуў. Схіліўся, каб цукерку ўзяць на крайку прорвы, і ў прорву паляцеў. Сатану услаўляць. Сатана зарагатаў і закрычаў з пекла да неба: «Божа, як я магу пакланяцца таму, каму ты талент даў, а ён гнецца, каб цукерку ўзяць? Як ён можа быць вышэйшы за мяне?» І Бог прамаўчаў, схаваўся за д'яблам. Як гэта? Бог схаваўся за д'яблам? Ну, як? Прамаўчаў, не адказаў д'яблу. А што значыць не адказаць? Значыць схавацца. Добра, адступіўся трохі пасляк, адчуўшы, як тое, што ён сказаў, напружыла ягонага суразмоўцу. Няхай не за ім самім схаваўся, за словамі ягонымі. Але гэта адно і тое. Купала добра помніў, як сказанае пасляком сапраўды яго напяла, і ён доўга ляжаў моўчкі, узіраючыся ў раенне зорак.
Я думал, что одно и то же — слово и Бог. Так написано. Ну так. Слово и Бог так само одно и то же. Бог ховается за дьяволом, дьявол за Богом. Один за одним. И мы? Что и мы? И мы з нашими словами одно и то же. А як інакш? Калі ў нас і дьявол, і Бог. Ці ў табе няма дьявола? Я не ведаю. Не ведае ён. Спакусы ж у табе ёсць? Пернікі з цукеркамі? Ёсць. Ёсць. Дык а хто спакушае? Сатана. Абяцае, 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 але абяцае толькі для падману. А ты верыш. І я. Усе вераць. Па голасе было чуваць, што парабак пасляк стаміўся. Але хацелася з ім дагаварыць. Таленавіты ён. Хто? Сатана. Бадай што. Абяцаць і падманваць так, каб усе верылі, гэта талент. Талент. Нездарма ён быў любімым анёлам Бога. Пасляк засоп. Заснуў пад стогам. Над стогам, над скошанай лугавінай, над вячай, над прудзішчамі, над усёй зямлёй і вадой плыў месяц, на якім сядзеў сатана з вудай і лавіў зоркі. Хочаш зорку? Спакушаў. Зоркі роіліся ўсё ясней. Вялікі воз, на якім можна было сесці і паехаць, пакаціўся па Божым шляху, і колькі пасля не спрабаваў Купала ўспомніць, адказаць сабе самому, што было далей, сон, трызненне, ці наяве ўбачыў ён недзе ў сярэдзіне Божага шляху дзіўнай прыгажосці твар, пра які і гадаць не трэба было, чый ён. Бо гэтакі твар мог быць толькі Божы, і ён наплываў, набліжаўся, усміхаўся ва ўсе нябёсы, нібы радуючыся таму, што бацька з Янкам і пасляком высушылі сена, склалі такі ладны стог, на якім можна ляжаць і глядзець на зоркі, мроева якіх ён раптам гэта адчуў, калі ўзняўся над сабой, было Божым целам, часцінкай якога былі месяц і зямля, і ён сам, лятучы хлопчык, самы маленькі з усяго, што мігцела і свяцілася, што было Божым шляхам, Божым светам, у якім самым дзіўным з усяго, што ён адчуваў, была роўнасць яго, наймаленькага, усяму найвялікаму, і ўсё гэтае найвялікае неверагодным чынам мясцілася ў ім. Мясціўся ў ім, маленькім, Бог, чаго, вядома, не магло быць, але адчуванне было менавіта такім, і яно напоўніла яго бязмежнай, здольнай спыняць і зноў пачынаць рух сусвету сілай, якая так працяла, што зрок замгліла, і ён спалохаўся, ускрыкнуў: «Божа!» А Бог усміхнуўся ў ім самім ва ўсе нябёсы і сказаў: «Не бойся, не бойся».
Раздзел 38. Я не шукала цябе. Сказала, з'явіўшыся Ганна, як быццам тое, што яна не шукала яго, нешта мяняла. Круча цябе шукаў. Тэлефанаваў у Мінск, у саюз пісьменнікаў. Там сказалі, што цябе ў горадзе няма, і яны не ведаюць, дзе ты. Ён падумаў, што ты ў мяне, што я цябе хаваю. Мы сустрэліся, ён пачаў вінаваціцца. Не перада мной, перад табой. Я не ўцяміла, у чым. Сказала, што таксама не ведаю, дзе ты ёсць. Гэта днём было. А вечарам Круча запрасіў мяне ў цырк. Я так здзівілася, што пайшла. А там дырэктар антыкварнай крамы, Вензель. Аказалася, ён і ў цырку дырэктар. І гэтак пад Кручу сцяліўся, проста пад ногі. Круча пра цябе не казаў яму нічога, ён сам спытаў: «Вы Мар'ера шукаеце?» Дык ён у крэве. Завёў у кабінет, стаў частаваць. Дарэчы, кабінет такі самы, як у краме. Нібы дырэктар гэты перайшоў з крамы ў цырк разам з кабінетам, з той жа карцінай, на якой Сталін глядзіць у тэлескоп. Вось як такое можа быць, калі карціна ў мяне дома? Я вярнулася, вісіць, фокус нейкі. А Вензель, калі праводзіў, зноў пра цябе: «Я думаю, вы да яго паедзеце. Перадайце прэзент». І даў пляшку. Дастала Ганна з сумкі зеленаватую бутэльку. «Прапаную выпіць за сустрэчу». З таго, што сказала Ганна, нельга было зразумець не толькі тое, як карціна магла быць адначасова і ў кабінеце дырэктара цырка, і ў яе дома. Ну няхай гэта фокус. Тады тое, што Круча раптам завінаваціўся, фокус таксама. Бо ў чым яму вінаваціцца, калі нехта з іх і вінаваты, дык не Круча перад Віктарам, наадварот. Праз гэта Віктар з'ехаў з Масквы. Уявіў, вось яны спаткаюцца, і Круча спытае. Ясна, пра што спытае, і што адказаць. Не толькі Кручы. Бычыку, Барадзе, Вышэнскаму, Кавалю, усім. Той жа Ганне, якая, не шукаючы, яго знайшла і прапануе выпіць за сустрэчу. «Што ты тут робіш?» – Спытала яна, калі выпілі. «Тут жа адны руіны ды міты пра іх». І слухаючы, як ён распавядае пра пастушка з жалейкай, глядзела на яго з жалем. Ён, як ніколі раней, адчуваў сябе моцным, а яна шкадавала яго як слабога, бо моцныя не там, дзе руіны. Яна прыехала, каб забраць яго з руінаў, з ягоных мітаў, з ягонай гісторыі і перанесці ў сваю. Яны сядзелі на Юр'евай гары, глядзелі на тое, што засталося ад замка, і бачылі рознае. Яна зусім не тое, што ён, а ён зусім не тое, што яна. «Ведаеш, чаго не хапае гэтым руінам?» – спытаў ён, і калі Ганна сказала «рэстаўрацыі», кіўнуў. Так, а чаму ім не хапае рэстаўрацыі? Бо не хапае мітаў. Нядаўніх, іх болей, чым гэтых сівых камянёў, а сучасных, якія можна было б звязаць з даўнімі ў адну жывую нітку і адчуць, як па ёй, жывой, з глыбіні вякоў пульсуючы прабягае час. Кроў гісторыі. Не чысці час чыёйсці гісторыі, польскай, рускай ці літоўскай, а час нашых продкаў, якія жылі на гэтай зямлі, і каб абараніць яе, збудавалі гэты замак. Няхай у тых сівых вяках яны не называліся беларусамі, але кроў у іх была тая самая, што і ў нас. І нельга адрачыся крыві. Нельга. Гэта здрада, ганьба. Але мы адракліся і не адчулі ганьбы. Чаму? Бо не разумелі, ад чаго адракаемся. Бо не ведалі, што гісторыя Вялікага княства Літоўскага гэта і ёсць наша гісторыя. Бо для нас прыдумалі міты, у якіх нашай гісторыі не было, а з нашай гісторыі, з нашай крыві стварылі свае міты суседзі. А міт – такая рэч, якую не забраць. Гэта не зямля, якую заваяваць можна, а тое, што над ёй, што і робіць яе тваёй зямлёй. Дык як быць? З руінаў замак падымаць? Так, але каб падняць гэтыя камяні, трэба падняць міты. У іх, у мітах
Мэта, дзеля якой варта падымаць камяні. І як толькі мы пачалі гэта рабіць, у купалаўскія часы пачалі. Цяпер зноў паспрабавалі, Каралевіч у сваіх раманах паспрабаваў. На міты нашы накінуліся, як сабакі на костку. І не толькі чужынцы, прыхадні, але і тутэйшыя. Тыя з іх, у кім як свае, пасяліліся чужыя міты. Гаўкаюць і грызуць, грызуць і гаўкаюць. Нічога так не грызуць і ні на што гэтак не гаўкаюць. Значыць, разумеюць, што схаванае ў мітах. Якая сіла, а ты кажаш, пыл над руінамі. Ганна слухала яго здзіўлена. І Віктар разумеў, чаму яна здзіўляецца. Ён ніколі з ёй пра гэта не гаварыў. Ніколі не быў з ёй такім. Хіба толькі аднойчы, калі вярнуўся з Даніі, куды ездзіў са студэнцкім тэатрам. У інстытуцкім самадзейным тэатры паставілі Гамлета. Люся Бурсіна, якая ў той час яшчэ не пісала піянерскіх вершаў, мела замежнага знаёмца, аташэ па культуры дацкай амбасады. Яна прывяла яго на спектакль, у якім грала ролю каралевы, і іх самапальны, як кальвадос з рагожскага рынку, тэатр запрасілі ў Данію на шекспіраўскі тэатральны фестываль. Праходзіў той фестываль у невялічкім гарадку Хельсінгёр, у замку Кронбарг, які Шекспір у сваёй п'есе назваў замкам Эльсінор і пасяліў у ім Гамлета. У каралеўскай бібліятэцы стаяў вялізны стол, і акцёрка студэнцкага тэатра з Капенгагена сказала Віктару, што за тым сталом і напісаў Шекспір трагедыю пра дацкага прынца. Сказала яна пра гэта без ніякага сумневу. І Віктару ўспомнілася сказанае Шекспірам. «Нашы сумненні, нашы здраднікі». Ён не стаў разбірацца, жартуе акцёрка ці не, бо ў суседняй зале распавядалі, што менавіта тут, перад спатканнем з Афеліяй, Гамлет задаўся пытаннем «быць ці не быць?». У наступнай зале казалі, што менавіта тут закалоў ён Палонія. У чарговай, якая ў Шекспіра проста зала ў замку, што ў ёй Гамлет біўся на рапірах з Лаэртам, што менавіта тут разыграўся крывавы фінал трагедыі. І ўсё гэта разам узятае падавалася так, нібы Шекспір, які напісаў гэтую трагедыю, дацкі драматург. У чым, калі не ва ўсёй Даніі, дык у Хельсінгёры, дзе турысты пытаюць не як прайсці ў замак Кронбарг, а як прайсці ў замак Гамлета, ніхто не мае ніякага сумневу. Усе ведаюць, што Шекспір ніколі не быў не толькі ў Хельсінгёры, а ўвогуле ў Даніі, што ніколі ў замку не жыў ніякі Гамлет. Але вось, што такое літаратура. Створаны ёй міт стаў гэткім жа рэальным, як рэальнасць. Нават большым за яе, бо ён вышэйшы. І хто б пасля не даводзіў, што напісаная Шекспірам трагедыя да гісторыі Даніі не мае ніякага дачынення, міт заставаўся непарушным. Не толькі ў вытоках дацкай гісторыі, у якой, між іншым, напісана, што той жа Хельсінгёр, дзе праходзіў фестываль, заснаваны ў 70-м годзе да новай эры, пра што нібыта сведчылі рымляне, хоць нічога такога рымляне не сведчылі, бо не было чаго сведчыць. Але і ў вытоках гісторыі Англіі, Францыі, з усімі іх войнамі і рэвалюцыямі, у вытоках гісторыі любой краіны свету міт. І ён тым глыбейшы, чым глыбейшая гісторыя, у падмурку якой ён ляжыць. І не ў галаве датчанам, ангельцам, французам, увогуле нікому ў свеце не ў галаве свой нацыянальны міт бурыць. Нікому, апроч беларусаў. Казаў ён, вярнуўшыся з каралеўскага замка ў Хельсінгёры у сваю качагарку ў Маскве Ганне. Не паспеў замацавацца міт пра літвінскую Беларусь, пра яе вялікіх князёў, самаахвярных герояў, легендарных ваяроў, як тут жа сабакамі накінуліся грызці гэты міт тыя, для каго Беларусь пачалася з вялікай кастрычніцкай рэвалюцыі. Чаму? Бо літвінская Беларусь з яе легендарнымі князямі, ваярамі, героямі – гэта гісторыя магутнай еўрапейскай краіны, глыбокая нацыянальная гісторыя, а такой, як лічаць гаспадары сабачай зграі, у беларусаў няма і не можа быць, бо на тле гістарычных мітаў пра вялікіх князёў, самаахвярных герояў, легендарных ваяроў цяперашнія
князі, героі, ваяры, блазны, карлікі і нават не сп'ес Шекспіра. Дарэчы, Шекспір таксама міт. І хто толькі не спрабаваў яго парушыць, давесці, што Шекспіра не было, але ўсе яны даводзілі гэта толькі самім сабе і больш нікому. Шекспір, як стаяў, гэтак і стаіць, непарушна. Бо ён даўно перарос міт Англіі, стаўшы мітам чалавецтва, у вытоках гісторыі якога суцэльныя міты. Ты хочаш стаць беларускім Шекспірам? Спытала Ганна ў качагарцы, і ён адказаў, бо спытала яна з'едліва. А чаму не? Ты ж стала дачкой Купалы. Цяпер яна пытае, Што ты тут робіш над руінамі? і глядзіць на яго з жалем. Пайшлі. Узяў ён яе за руку і павёў з Юр'евай гары да замка. Будзем лічыць, што ў нас шекспіраўскі фестываль. Увесь свет ведае гісторыю пра караля Ліра, які, састарэўшы і стаміўшыся быць каралём, вырашыў скінуць з плячэй сваіх цяжар улады і падзяліць каралеўства на 3 часткі паміж 3 дочкамі, адну з якіх, Кардэлію, у апошні момант абдзяліў. Увесь свет ведае, што было з каралём Лірам і ягоным каралеўствам далей. А вось гісторыя пра ўладара вялікага княства літоўскага Гедзіміна, які, састарэўшы, вырашыў падзяліць паміж 7 сынамі найбагацейшыя гарады сваёй дзяржавы, наймагутнейшай у тыя часы ва ўсёй Еўропе, не такая вядомая. Бо на Гедзіміна не было Шекспіра? Спытала яна, як у качагарцы, з'едліва. Але цяпер гэта не зачапіла яго. Так, бо Шекспіра на Гедзіміна не было. Падвёў ён Ганну да замкавай княскай вежы. Але жарсці тут веравалі не меншыя, чым у ягоных трагедыях. Па спадчыне Гедзімін перадаў вялікакняскі вянец старэйшаму сыну Яўнуту, а 2 сваіх сыноў вялікі князь абдзяліў, у тым ліку Альгерда, якому дасталося крэва, а той палічыў, што варты большага, і рушыў вайной на брата свайго Яўнута, адабраў у яго вялікакняскі вянец і з дапамогай яшчэ аднаго свайго брата, Кейстута, сам стаў вялікім князем. Амаль праз 40 гадоў Кейстут гэтаксама, як дапамог Альгерду, дапаможа стаць вялікім князем і сыну Альгердаву, свайму пляменніку Ягайлу. А Ягайла ў падзяку за гэта загадае яго забіць. І Кейстута забілі, задушылі. Вось тут, у сутарэннях гэтай вежы. Сюды ж быў кінуты Вітаўт, стрыечны брат Ягайлы, сын Кейстута. Ён меў прэтэнзіі на вялікакняскі вянец, і яго чакаў такі ж лёс, як і бацьку. Але Вітаўт цудам ацалеў, збег, перапрануўшыся ў жаночую апратку, падмануўшы варту. І як ты думаеш, хто яго, рызыкнуўшы сваім жыццём, уратаваў? Жонка? Так, жонка. І угадай, як яе звалі? Ганна? Інакш для чаго б ты распавядаў мне гэтую гісторыю? Яна ўгадала. Ён абняў яе. Ты мяне ўратуеш? Рызыкнеш? І Ганна выслізнула з ягоных рук. Рызыкну, калі ў цябе прэтэнзіі на вялікакняскі вянец будуць. Ён не пра тое пытаў. Зусім не пра тое. Ты ж клікала мяне з'ехаць з гэтай краіны, а цяпер зноў клічаш пад яе вянец? Мы з'ехалі і вярнуліся? Не, мы ў дарозе. У які бок, Ганя? Вось тут, дзе ты стаіш, за вянец забівалі адзін аднаго, прадавалі. Ягайла тут, забіўшы дзядзьку і брата, айчыну прадаў. Пергамен у гэтым замку падпісаў, унію, праз якую стаў польскім каралём, аддаўшы вялікае княства пад карону. Гісторыкі пішуць, што ў тым была гістарычная неабходнасць, але я ведаю, што не. Скуль ты ведаеш? Ты быў тут, калі ён унію падпісваў? Быў. Я быў тут да таго, як нарадзіўся. Быў заўсёды і заўсёды буду. Гэтая зямля я. І я гэтая зямля. Вось з яе я ўсё, што было на ёй, і ведаю. Калі яе прадалі, дык прадалі і мяне. І ў яе і ў мяне быў бы зусім іншы лёс, калі б нас не прадавалі. І каб толькі Ягайла. Усе. Усім ім, хто пад вянцом, пад каронай, пад аднагаловым ці двухгаловым арлом мала ўлады, якую маюць.
Прагнуць большай і большай і распухаюць ад пыхі. Ягайлу захацелася каралеўства не толькі таму, што яму мала было княства. Кароль Польшчы, хоць і не такі кароль, як кароль Брытаніі, але манарх. А князь Літвы, хоць ён і вялікі, дзікун. Кроў не блакітная і костка не белая. Дзікунам косткі пад стол кідаюць. Таму і закарцела яму з польскай каралевай шлюбам пабрацца, каб з манархамі за адным сталом сядзець, кінуўшы пад ногі ім як костку Літву. Вось і ўся гістарычная неабходнасць. Улада — вір, у які калі ўжо закруціць. Ты куды, Ганя? Ты што? Кінуўся ён за ёй у сутарэнні княскай вежы, схапіў за руку. Стой! Мы нават малымі лазіць сюды баяліся, бо камяні абвальваліся. Ты куды мяне цягнеш? У вір. Скінула яна з сябе сукенку. Больш на ёй нічога не было. Бяры маю апратку, ратуйся. Дзеля каго рызыкавала Ганна жыццём? Дзеля чаго? Што Вітаўт зрабіў? Кім стаў, уратаваўшыся? Ну, кажы. Ці я сама скажу, калі ты забыўся, што па маці ўва мне літвінская кроў. І ўсё гэта я не горш за цябе ведаю. Вітаўт скінуў намесніка Ягайлы ў Літве і сам стаў вялікім князем. Скінуў і стаў. І калі б ён гэтага не зрабіў, ніякай тваёй Літвы не засталося б. Ягайла б спалячыў яе ўшчэнт. Вось, дзеля чаго Ганна жыццём рызыкавала. Вось каго ратавала. А ты чаго хочаш? Стаць пастухом у крэве? На жалейцы каровам граць? І хочаш, каб дзеля гэтага я ратавала цябе? Жыццё на цябе паклала ў гэтым закінутым мястэчку? Дзеля чаго? О, Пяруне! Якая яна раз'ятраная, прыгожая была. І колькі ў ёй волі, сілы. Вось што значыць літвінская кроў. Калі яна яшчэ і ад купалы, дык чыста літвінская. Шкада, што ў яе дзяцей няма. Шкада. Адчуў ён жаданне, і Ганна яго адчула. Што ж, паспрабавалі на гары, давай і ў падзямеллі паспрабуем. Раскінулася яна перад ім. І калі ён узяў яе, калі яны, ледзь не задушваючы адно адное, зліліся, над крэвам пракаціўся, скалануўшы зямлю гэтакі гром, што два камяні, адзін звонку, другі знутры вежы, выпалі са сцяны, заваліўшы ўваход у падзямелле. Раздел 39. «Не бойся, не бойся», казала, кружляючы над купалам, над лугавінай у прудзішчы і над могілкамі ў Маскве спагада. «Балюча не будзе. На трэці дзень ужо не баліць. Паглядзі, што ў медальёне, а то рукі прыб'юць, не пабачыш». Трэба было б глянуць, ды не хацелася рухацца. Даўно так утульна нідзе яму не ляжалася, як на гэтым крыжы. Нібы пераклалі яго на крыж гэты са стога над Вячай. І нічога не змянілася. Той жа месяц, зоркі, той самы Божы шлях, па якім коціцца той жа вялікі воз. Вялікі воз нагружаны цвікамі, глухаватым голасам сказаў крыж, калі купала падумаў, колькі за прамінулыя з таго часу 50 гадоў застрэлена, павешана, пасечана, атручана, спалена, замарожана холадам, заморана голадам, раскрыжавана людзей. Па якой прычыне іх доля мусіла абысці яго?
Няма такой прычыны. Пачынайце, падаў Несцярэнка малаток з цвікамі Маякоўскаму, які стаяў каля крыжа, нібы прымяраючыся да яго, і адступіў назад. Я паэт, а не кат. Несцярэнка паглядзеў на Сталіна. Той падышоў, узяў цвікі і стаў раздаваць. Усе ўсё бралі. Прэміі, званні, ордэны. Дык і цвікі вазьміце. Трэба было раней не браць. А цяпер позна. Не выйдзе так, каб нехта не. Вялікі воз, нагружаны цвікамі. Ён паўтарыў тое, што хвіліну таму прамовіў крыж. Слова ў слова. Так, пачуўся голас знізу. На вялікім возе цвікі для ўсіх. Але гэты крыж не ягоны. Купала не зразумеў тое, што пачуў. Хацеў спытаць, што гэта значыць, але Кашкадамаў крыкнуў «Прыбівайце!» і штурхнуў у спіну Кірава. «Смялей, Сяргей Міронович!» Навошта воз цвікоў, калі патрэбныя ўсяго 4? Нават 3, узяўшы цвік, пакруціў яго ў пальцах Кіраў. Як у Хрыста, па адным у рукі і ў ногі адзін, а святы Серафім устрапянуўся. Калі ўжо як у Хрыста, дык 2 крыжы яшчэ трэба, для 2 разбойнікаў. Які Хрыстос? Якія разбойнікі? Выхапіў малаток з рук Несцярэнкі і замахаў ім Кашкадамаў. Вы тут казкі папоўскія не расказвайце, а рабіце, што суд пастанавіў. Вырак суда па пратаколе нумар 1 выконваюць асуджаныя па пратаколе нумар 2. Дык выконвайце. Куйбышаў, Горкі, Маякоўскі, усе, каго прыгаварылі да расстрэлу, моўчкі глядзелі на Кашкадамава, на Купалу, адзін на аднаго. Некаму трэба было ўзяць малаток і ўвагнаць першы цвік. Доўга стаялі. Як выконваць? Нарэшце плаксіва спытаў Горкі. Я нікога не прыбіваў да крыжа ніколі. Купала, успомніўшы пра ворага, якога знішчаюць, калі ён не здаецца, падумаў. Не, Аляксей Максімавіч, прыбіваў, але ў голас не сказаў гэтага. Хто першым быць хоча? Павярнуўся Кашкадамаў да старых могілак, да малога сабору, з якога выйшлі і наблізіліся да брамы на могілкі новыя 3 русявых, узрэбныя апранутых, шэра-блакітнымі вачамі моцных мужчын. Можа, нехта з вас? Русявыя спыніліся ў браме, пра нешта перагаварылі паміж сабой, адзін ступіў наперад. Нельга нам. Гэта Купала. Некалі жрацы казалі, што з'явіцца чалавек з іменем Бога і павядзе нас і ўратуе. Дык можа, ён гэта, з іменем Бога. Так што нам нельга. Кашкадамава як на спружыне падкінула. Якія яшчэ жрацы? Якога Бога? Я сам і жрэц, і жнец, і надутцы грэц. А вы хто? Падскокі ягоныя ні на аднаго з русявых ніяк не паўздзейнічалі. І той, які ступіў наперад, сказаў спакойна. Я круглец. Яны, паказаў на паплечнікаў, кумец і няжыла. Жрацы нашы, крывіцкія, а імя Бога Купала. Ён Бог сонца, праз якое жывем, агню, праз які ачышчаемся, і святла, праз якое не блукаем у цемры. І якраз на Купалу, у дзень Бога,
Нарадзіўся чалавек з ягоным іменем, якога вы збіраецеся раскрыжаваць. Але гэта без нас. Гэта ваш суд. Гэта вы самі. Ды што іх слухаць, не вытрываў маршал Тухачэўскі. Бог агню, бог сонца, бог святла. Мы ў якім часе? Давай, Кашкадамаў! Махнуў ён, як малатком ударыў правай рукой, і Кашкадамаў увагнаў цвік у правую руку Купалы. Спрытна, адным ударам, і кінуў малаток пад ногі Горкаму. На! Купала адчуў, як уздрыгнуў крыж пад ім. Уздрыгнуў і сказаў: «Трывай і не бойся». Дарма спагада супакойвала, што балець не будзе. Яшчэ як забалела. Купала міжволі ўскрыкнуў: «За што?» І ўсе, апроч Кашкадамава, адвярнуліся, а крыж спытаў: «Помніш легенду пра прарока?» Купала не помніў. Можа, і ведаў ён тую легенду, але цяпер на крыжы, чакаючы новага болю, успомніць не мог. «Ты ўваскрэснеш, калі спраўдзіцца тваё прароцтва», нагадаў крыж, і Купалу зноў пачуўся голас парабка пасляка. Пад тым жа стогам над вячай у прудзішчы. Ён успомніў легенду. Жыло-было на свеце племя сінявокіх людзей. Жылі яны не надта багата, але пад сваім небам на сваёй зямлі і чужой не хацелі. А па іхняй зямлі ў 4 бакі, на ўсход і на захад, на поўдзень і поўнач хадзілі і хадзілі заваёўнікі. Племя білася, змагалася за сваё, ды заваёўнікі насоўваліся і насоўваліся, як чорныя хмары, і не злічыць іх было. Прыходзілі адны і забіралі кавалак зямлі з усходу, прыходзілі другія і забіралі з захаду, ссоўваючы племя ў лясы ды балоты. Сінявокія людзі балоты асушвалі, лясы карчавалі, мазалямі і потам здабытую зямлю засявалі, а ворагі зноў па кавалках забіралі яе. І аднойчы прыйшлі, каб забраць усё, што засталося. Тады стаў падвысозны, векавечны дуб, што рос на месцы, з якога пачыналася зямля сінявокіх людзей, іхні прарок, і сказаў, што калі зараз яны адыдуць, дык адыдуць ужо не ў балота, а ў нябыт. А калі выстаяць, як выстаяў ва ўсіх бурах векавечны дуб, калі адстаяць сваю зямлю, дык з племені стануць народам. Сінявокія воі кінуліся ў бой, але ворагаў была процьма у некалькі разоў болей, чым людзей племені, якіх яны забівалі, а хаты іхнія бурылі. Апошніх з тых, хто застаўся жывы, сагналі пад векавечны дуб, нацягалі пад яго бярвенняў з пабураных хат і падпалілі. Дзень і ноч высока, ці не да самых зорак шугала полымя, попелам сталі бярвенні і прахам сталі людзі, а з дубам нічога не сталася. Толькі адзін лісток на найбольшым, вузлаватым суку абсмаліўся, сарваўся і зляцеў у рукі прарока. На адным баку лістка былі пісьмёны, але прарок не паспеў іх прачытаць. Ворагі схапіліся за сякеры ды пілы. Дзень і ноч секлі і пілавалі, пакуль вялізны дуб не рухнуў. Страсянуўшы пагоркі і горы,
Ён прабіў тым вузлаватым сукам, на якім абсмаліўся лісток, жарало ў глыб зямлі, скуль шугануў чырвоны струмень. Гэта быў струмень крыві, якую вякамі пралівалі продкі сінявокіх людзей, што баранілі свой край. Кроў ускідвалася да Божага святла, да сонца, што промнямі сваімі запаліла ва ўсё неба вясёлку, працякаючы скрозь якую чырвоны струмень падаў вясёлкавым дажджом. Там, дзе падала кропля гэтага дзіўнага дажджу на ссечанае дрэва, вырасталі два дрэвы. Там, дзе падала кропля на попел спаленай хаціны, паўставалі дзве хаты. А падала кропля на магілу загінулага воя, паўставалі два воі, а на месцы двух чатыры, і пагналі яны ворагаў з зямлі сваёй. Прах і попел уваскрэснуць, калі нявінная кроў зліецца з Божым святлом. Стаўшы на месцы, дзе стаяў дуб, прачытаў прарок тое, што напісана было на дубовым лістку. І пра гэтае спраўджанае прароцтва, пра магутны дуб, пра прабітае ўглыб зямлі жарало, з якога да неба шуганула кроў продкаў, пра сонца і вясёлкавы дождж распавядалі бацькі дзецям, а дзеці ўнукам племені сінявокіх людзей. І ўслаўлялі яны прарока, пакуль зноў не набралі сілы заваёўнікі, якія сталі прыходзіць, як свае, бо за стагоддзі, у якія яны прыходзілі, сінявокія людзі перанялі іх звычкі, прынялі іх мову. Некаторыя нават назваліся так, як называлі сябе прыхадні, і вінаватыя ў тым самі, не захацелі прызнаць віны, а звінавацілі ў гэтым прарока. Ты прарочыў, што адстаяўшы сваю зямлю, мы станем народам, а мы на сваёй зямлі сталі прыхаднямі. Ты лжывы прарок, сказалі яны, і раскрыжавалі яго на тым месцы, дзе ён прарочыў. Там, дзе стаяў некалі векавечны дуб, з якога яны зрабілі крыж, на якім напісалі: «Ты ўваскрэснеш, калі спраўдзіцца тваё прароцтва». І прыбілі да крыжа дубовы лісток. А навошта? Памаўчаўшы, бо яго ўразіла гэтая гісторыя, спытаў малы Янка. Пасляк не зразумеў. Што навошта? Навошта яны лісток да крыжа прыбілі? Ну, не ведаю. Можа, каб пазначыць, што гэта ягоны крыж, а не чыйсьці. Ці каб прарок напісаў на лістку што-небудзь. Што напісаў? Ды не ведаю, засердаваў пасляк. Я не прарок. Чаго ты прычапіўся? І ўсё ж сказаў, пакруціўшыся ў сене. Можа, каб напісаў, як народам стаць. Гэта можа быць, падумаў Янка. Але... І спытаў: а як ён напіша, калі раскрыжаваны? Пасляк не адказаў. Спаў. Заторгаўся, працадзіў Кашкадамаў, калі палкоўнік Несцярэнка насмешлівым позіркам, змераўшы ўсю расстрэльную кампанію, падняў з-пад ног горкага малаток, паклаў адну на адну, левую на правую, да крыві нацёртыя ступакі купалы. Што гэта ў вас, стыгматы? І, выбраўшы найдаўжэйшы цвік, увагнаў яго на чвэрць. А цяпер давайце кожны па чарзе, па адным разе. Гэтым разам болем працяла
як токам. Калі так, скрозь боль падумалася, патрыярха працінала, якога токам катавалі. Дык не дзіва, што не вытрываў. І падпісаў паперу, і пачалі маліцца ў храмах за тых, хто знішчаў храмы. За краіну нашу і ўлады яе. Перад раскрыжаваным Хрыстом за Сталіна. Як лёгка вінаваціць, яшчэ падумаў. І як няпроста павінаваціцца. Цяжэй, чым боль стрываць. Рубін на медальёне зноў горача кальнуў далонь. Давайте, давайте. Сергей Миронович, покажи прыклад. Ты ж ва ўсім першым хацеў быць. Узяў Сталін малаток у Несцярэнкі і падаў Кіраву. Давайте, усе давайте. Тюк, тюк. Ці ўсе вы думаеце, як трое гэтых паганцаў, што можна глядзець, як некага катуюць, забіваюць і заставацца чыстенькімі, праваслаўнымі святымі? Маўляў, мы тут ні пры чым. А хто пры чым, калі не вы? Калі вы тут? Яны пастаялі адзін перад адным, Сталін і Кіраў, вочы ў вочы, і апошні не стрываў, адвёў позірк, узяў малаток. Цюк, цюкнуў па цвіку Кіраў, хуценька падаўшы, нібы яму руку апякло, малаток Куйбышаву, той таксама хуценька цюкнуў, і горкі за імі, прамахнуўшыся і ударыўшы Купалу па пальцах, за што прабачыўся, а Купала кіўнуў: «Нічога, Аляксей Максимович, бывае, і Маяковскі, і таварыш Коган, і ўсе, хто быў асуджаны, і хто проста быў на судзе, адзін за адным падыходзілі, бралі адзін у аднаго малаток. Цюк, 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 цюк. Калі ты тут, дык ты тут. Вялікі воз нагружаны цвікамі. Яшчэ раз паўтарыў Сталін тое, што прамовіў Крыж, і што правадыру, мусі быць, спадабалася. Вось і ўся ідэя Бога. Але нават яе не варты чалавек. Святая Ганна ажно войкнула, гэтак абурылася. Святы Серафім нахіліўся да яе, што ён такое кажа. А яна падышла да патрыярха, нешта пашаптала яму на вуха, той паківаў. Так, так, і павярнуўся да пралому ў сцяне, каб яго чулі і на новых, і на старых могілках. Ён кажа тое самае, што казаў, што ідэя вышэй за чалавека. І з гэтай ідэяй ён бурыў храмы, у якіх маліўся чалавек. Бога адпрэчваў, а сам хрышчоны, і дачку пахрысціў на ўсялякі выпадак. У Данскім, у Потай. Цюк, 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 цюк. Як акампанемент да слоў патрыярха гукалася ў званах манастырскіх сабораў ціхае рэха над могілкамі. І Ціхан, нібы падстройваючыся пад рытм акампанементу, змяніў інтанацыю, тыцнуў пальцам у Кашкадамова. Гэты вырадак хрысціў. Святар з партыйным білетам, з пасведчаннем слугі д'ябла. Таму дачка ваша, перавёў патрыярх палец у бок Сталіна, калі вырасце і дазнаецца, якая нячыстая сіла далучала яе да вялікай таямніцы, новы хрост прыме. Тут, у вялікім саборы, разам з дзецьмі сваімі. Цюк, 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 цюк. Плылі і плылі ў зыркім месячным святле
Нахіляліся да ног купалы твары, людзі ў вайсковым і цывільным, і некаторых ён пазнаваў: маршал Блюхер, камандармы Убарэвіч і Якер, лётчык Чкалаў, рэжысёр Меерхольд, паэт Клычкоў, пісьменнік Бабель, але большасцю людзі былі незнаёмыя. Чук, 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 чук. Пра тое, што Сталін хрысціў дачку, Купала чуў. Ганна казала. Зацягнула яго сярод ночы ў данскі манастыр, да сабора прывяла. Мяне ў ім хрысцілі, разам з дачкой Сталіна, які сябраваў з маім бацькам. Я ўжо вялікая была, усё помню. А праз 10 гадоў Сталін бацьку майго расстраляў. І яна паўтарыла, але зусім інакш, чым толькі што сказала. Усё помню. У тое, што бацьку яе расстралялі, паверыць няцяжка было. А вось у тое, што Сталін дачку хрысціў, што Ганна разам з ёй хрысцілася, не верыш і не вер. Ні ў чым не стала пераконваць яго Ганна. Ідзі за мной. Улюбёнае месца на старых могілках пакажу. Яны прайшлі паўз малы сабор, амаль да жалезнай брамы ў сцяне паміж старымі і новымі могілкамі і звярнулі ўлева на зарослую дарожку, пасярэдзіне якой узвышалася над астатнімі помнікамі бронзавая постаць анёла. Крылаты геній. За руку падвяла Купала да анёла Ганна. Нават стоячы на каленях, схілены над магілай, ён узвышаецца над усім і ўсімі. Ведаеш чаму? Бо гатовы ўзляцець. Бачыш? Калі мая маці аднойчы, моцна раззлаваная на бацьку, сказала яму, пры мне сказала, што ён сябруе са Сталіным на каленях, бацька прывёў мяне сюды, каб я зразумела, што і на каленях стаяць можна па-рознаму, што нават з каленяў можна ўзляцець. І я зразумела, але не адразу. Зразумела пасля таго, як бацькі не стала. Яна пагладзіла анёла па крыле. Восень была, кастрычнік. Я той дзень запомніла. Пад вечар Сталін быў у нас у гасцях. Наўмысна, мусіць, прыйшоў, ведаючы, што брат нашай маці тыдзень таму расстраляны разам са старэйшай дачкой. Яшчэ адна дачка, малодшая, і сын на Лубянцы. А маці, таксама ўсё ведаючы, боршч Сталіну налівае, зубы сцяўшы. Той кажа: які чырвоны. Я люблю, калі такі чырвоны. У белай талерцы. Маці сабралася нешта адказаць. Бацька яе апярэдзіў. Іосіф, у тваёй талерцы кроў. Ты кроў хлябаеш. Смокчаш косткі людскія. Сталін не чакаў. Лыжку упусціў. Кітель запырскаў. Узяў сурвэтку, белую такую, на ёй чырвоныя плямы выступілі. Выцерся і боршч даеў. Смачны, сказаў. Падняўся і пайшоў. А ўночы прыйшлі па бацьку. Як ён глядзеў на мяне, калі яго выводзілі. Маўляў, ну, што я табе пра анёла казаў? У Ганны выступіла і бліснула пад месяцам сляза. Яна скінула яе на надмагілле. Дорага абыходзяцца палёты. Памаўчаўшы, падвяла Купалу да надпісу на пастаменце. Анёл гэты над грудком Ганны Трубяцкой. Мяне ў яе гонар назвалі. І маці мая з Трубяцкіх, якія род свой вядуць ад унука вялікага князя літоўскага Гедыміна.
і брат яе, якога разам з дзецьмі знішчыў Сталін, ведаючы, што яны наша радня. Потым і маці маю. Яна прасіць пайшла за бацьку. Сталін сказаў: «Правільна, што сама прыйшла». Купала уважліва угледзеўся ў яе напоўненыя месячным святлом вочы. «Дык ты літвінка?» «Як сказаць? Продкі збеглі з Літвы 5 стагоддзяў таму. Але...» Ганна прытулілася да яго, абняла. Моцна, парывіста, як не абдымала раней. «Не забывай, што ты крылаты, што крылатыя ўзлятаюць нават з каленяў». І пазней, па смерці, ён успомніў. На ўсё забыўся, а гэта ўсплыло. Успомніў, як тады, калі злятаў у лесвічны пралёт, мільганула думка, што, можа быць, і падаючы ўзлятаюць, але гэтак хутка думка мільганула, як водбліск далёкай маланкі, якая недзе там, за небасхілам, і пра якую нават не скажаш, ці маланка яна. «Дачку пахрысціў, а Хрыста адмяніў», не спыняўся патрыярх. «Двурушнік, а што замест? Рай на зямлі, на Калыме мільёны. Мільёны людзей дзеля раю на зямлі ў зямлю закапаў. Святароў, хоць сам у семінарыі вучыўся, выразаў пад корань. Мяне, патрыярха!» Перахапіла Ціхану горла. Успомніў, відаць, як яго на Лубянцы токам катавалі, прыніжалі, змушалі сваё дзярмо есці, каб ведаў, хто ёсць ён сам і што ёсць ягоная, Богам дадзеная яму ўлада перад уладай таварыша Сталіна, які раптам сказаў глуха: «Я сынам сваім ахвяраваў». Зрабіў тое самае, што Бог. І гэткага блюзнерства патрыярх ужо не стрываў. Руку скінуў, хіснуўшыся: «Анафему маю, самым пачатку вашай крыважэрнай улады ніхто не адмяняў. Не можа быць даравання бязбожнаму ўладару цемры часоў гэтых. Таму на крыж, як разбойніка, каб пакутаваў, каяўся, маліўся і прасіў Господа грахі дараваць». Патрыярх страшны быў. І Купала ўспомніў ягоную цёплую і мяккую, нават пульхную руку. Як пірог, якім частаваў Ціхан яго і Брусава ў Вільні. Як даўно яно было, яшчэ на той вайне. Хоць любая вайна адна і тая. Брусаў пасля вайны, расчараваўшыся ва ўсім, пра што з фронту ў рускія ведамасці пісаў, пайшоў савецкай уладзе служыць. Уступіў у партыю, займеў грамату з удзячнасцю рабоча-сялянскага ўрада. Таксама браў, што давалі. Але гэта не апраўданне. Тое, што грэх не на адным табе, на некім нават большы, цябе не апраўдвае. «Каго на крыж?» стаяў, вылупіўшы вочы на патрыярха Кашкадамаў. «Ты што? Ды мы цябе...» Не знаходзіў ён слоў, азіраючыся і не разумеючы, чаму ўсе стаяць і маўчаць, нічога не робяць, не падключаюць ток, не раздзіраюць Ціхана на кавалкі, а той уперыўся ў яго. «Што? Мы цябе? Хто мы? Ты вырадак. Калі святаром быў, ты не толькі ў храме служыў, яшчэ і ў ГПУ, у 6-м д'яблавым аддзяленні. Злыдню Тучкову, якому даручыла д'яблава ўлада ліквідацыю Бога, дапамагаў. А як толькі з'явіўся ўказ пра канфіскацыю царкоўных каштоўнасцяў, ты што зрабіў?
сваю ж царкву абрабаваў і здаў не ўсё нарабаванае, не ўсё. Грабніцу святой Ганны памятаеш? Зірнуўшы на святую Ганну, якая дробна заківала, ступіў Ціхан да Кашкадамава, і вочы ў яго гэтак гарэлі, што той адхіснуўся. Дзе медальён з рубінам? Дзе крыж залаты з алмазамі? Дзе ладанка з ніткай з плашчаніцы Хрыста? Наступаў і наступаў на Кашкадамава патрыярх. Злодзей, рабаўнік, веру прадаўшы, краў і прадаваў золата, праваслаўныя святыні. На крыжы твоё месца, разбойнік, праклінаю, на крыж цябе, на крыж! Вялікі воз нагружаны цвікамі. Паглядзеў у неба купала, і Сталін, які стаяў каля яго, сказаў голасам, які прагучаў нібы зверху: «Так, але я зрабіў тое самае, што Бог». Купалу здалося, што Сталін кажа не толькі пра сына, прынесенага ў ахвяру, пра нешта яшчэ, пра створаны ім свет. Гэта міт, нібы ён ахвяраваў сынам. Не вызваліў яго з палону, не памяняў на палоннага нямецкага фельдмаршала. Я салдата на фельдмаршала не мяняю. Але праўду казаў некалі ў Вільні Ціхан. Няма нічога больш трывалага, чым міт, які ўсвядомлены мільёнамі людзей як рэальнасць. Яго немагчыма пабурыць. Гэтакім самым мітам можа стаць створаны Сталіным свет, і Сталін не сам адзін яго ствараў. Вунь колькі памагатых. Гэта я, Господі. У мяне крыжоў няма, буркнуў у бок патрыярха палкоўнік Несцярэнка. Лётчык толькі адзін прынёс. Які лётчык? Ну, можа, не лётчык. Блазен нейкі ў лётным шлеме. Так што хіба з двух бакоў. Патрыярх не зразумеў, як гэта. І палкоўнік, рукі раскінуўшы, стаў з ім спінай да спіны. Вось так, спінай да спіны і прыбіць. Прапанова палкоўніка супярэчыла, мусі быць, уяўленням патрыярха пра раскрыжаванне, ён прамовіў няўпэўнена. Так, пэўна, нельга, да таго ж іх трое. Хіба зняць аднаго? Каго? Спытаў Несцярэнка. Купалу? А таварыш Коган плечыкамі пацепнула. Не разумею. Усе могілкі ў крыжах, у любога нябожчыка можна ўзяць. На што святая Ганна сказала строга: гэта іх крыжы. І святы Серафім дадаў: у кожнага свой. Раздзел 40. Іх абступіла цемра, і цемра сказала: «Цяпер у гэтай вежы на 2 смерці будзе болей». У голасе Ганны не было страху, бо яна не ведала легендаў крэўскага замка, у падзямелле якога прыйшла некалі, каб забраць Кейстута, паганская багіня смерці Мерцва, якая і засталася тут дыханнем сваім, змяртвяючы кожнага, хто спускаўся ў замкавыя лёхі.
Не чула Ганна і пра замураваных у сценах замка крыжакоў, якія сталі прывідамі, і нікога з тых, каго вырашыў замак забраць у вечнасць, з яго не выпускаюць. А ўцекачоў даганяе і згрызае замураваны ў кутняй вежы вогненны ваўкалак. Нічога гэтага не ведаючы, не помнячы, Ганна не спалохалася, а Віктару стала страшна. Не праз тое, што ён задыхнецца тут у абдымках мертвы, што застанецца недапісаным раман. Не. Ён спалохаўся сваімі дзіцячымі страхамі, з якімі, паслухаўшы якую-небудзь страшную гісторыю пра замак, пра прывіды, якія ў замку жывуць, сніў іх, прачынаўся сярод ночы і ўжо да раніцы заснуць не мог. Гэтак тыя прывіды тупалі ў садзе. Будзіў дзеда, які супакойваў яго. Гэта яблыкі падаюць. І Віктар не еў, хоць яны смачныя, спелыя былі, паданкі. Баяўся, што з'есць прывіда і сам прывідам стане. Страхі гэтыя ўваходзілі ў яго па начах, калі замак ажываў, калі чуліся ў ім галасы, тупат коней, бразганне жалеза, рыпы ланцугоў пад'ёмнага моста, калі з'яўляліся на ягоных парушаных сценах цені князёў, калі ў лёхах замка чуліся стогны, а ў байніцах свістаў ветер і енчылі праклятыя душы забойцаў Кейстута, калі позніх падарожнікаў клікала ў незваротныя госці мерцва. І Віктар баяўся яе, баяўся вогненнага ваўкалака, прывідаў, баяўся дачкі млынара, у якую закахаўся жахлівы дух падзямелляў замка, куды той дух, чорная хмара, дачку млынара зацягнуў. Баяўся чарадзейкі ў белай сукні, якая з'яўляецца ўночы на замкавых мурах, у якіх столькі камянёў, колькі людзей жыло і жыве ў крэве. У кожнага камень свой, і чарадзейка час ад часу камяні з муроў скідвае. З высокай сцяны скіне. Дарослы чалавек назаўтра ў крэве памрэ. З малой памрэ дзіця. І Віктар баяўся, каб тая чарадзейка ягоны камень не скінула, не пераблытала ў цемры з іншым. Паступова вочы прывыкалі да цемнаты. Нешта забялела перад ім, ён працягнуў руку, па ёй слізнула гладкае прахалоднае. Змяя. Ён лавіў у маленстве змей, мядзянак, хапаючы іх каля самай галавы. Але як у цемені ўбачыш, дзе ў гэтай змяі галава? Схапіў тое, што слізнула па руцэ, наўздагад. І Ганна сказала: «Бяры, бяры, самы час табе пераапранацца». Гэта быў пояс яе сукенкі. Ён падаў яго ёй на голас, адчуў, як дакрануўся пальцамі да яе рукі, і на момант дотыку ўсё ўбачыў так, нібы не было тут цёмна. Ганна стаяла перад ім, нацягваючы на сябе сукенку, адняла сваю руку ад ягонай, і ён зноў аслеп. Што гэта? І што з жонкай Вітаўта пасля было? Мутна бялеючы ў цемрадзі, спытала Ганна. А ён стаў навобмацак шукаць яе рукі. Што ты рукамі водзіш, як сляпы? Вазьмі мяне за руку. Яе, здаецца, жывой спалілі? Не, уцякла разам з мужам. Можаш за руку мяне ўзяць? Уцячы са мной хочаш? Тут лесвіца, бачыш? Узяла яна нарэшце ягоную руку, і ён убачыў каменныя прыступкі, лесвіцу, пра якую з дзяцінства ведаў, што нікуды яна не вядзе, абрываецца на першым паверсе, бо другога і трэцяга паверхаў не было. Ад іх засталіся толькі дзве парушаныя сцяны. Да вайны княская вежа амаль цэлая была, а ў вайну біла па замку руская артылерыя, страляючы па немцах, якія кутнюю паўднёвую вежу замка ператварылі ў дот. І шчасліва жыла? Ступіла Ганна на лесвіцу, і ён, баючыся яе адпусціць, ступіў за ёй. Туды, дзе нічога няма і быць не можа, бо там, паміж дзвюх парушаных сцен, пустата. Так, амаль да 100 гадоў. Але я помню, што некага спалілі. Служанку яе Ягайла жыўцом спаліў. Пакаёўку, якая Вітаўту сваю вопратку аддала, застаўшыся ў гэтым склепе. Ганна спынілася. Чаму? Што чаму? Чаму яна пайшла на смерць за яго? Не ведаю, бо пакаёўка. Гаспадыня загадала пераапрануцца і застацца.
пераапранулася і засталася. Так проста? А як? Ганна вызваліла руку, пайшла ўверх. Калі ўсё так проста, дык як ты раман пішаш? Без яе рукі Віктар зноў аслеп. Замёр, узіраючыся ў чарнату і не разумеючы, што адбываецца. Чаму Ганна ў цямрэчы ведушчая, а ён не? І нехта зверху, адтуль, дзе нікога быць не можа, бо там пустата ў парушаных сценах, сказаў: «Ёсць людзі, якія бачаць дарогу толькі тады, калі іх па ёй вядуць». Голас быў знаёмы, але чый? У падзямеллі ён гучаў глуха, быў не такім, якім чуў яго Віктар некалі. Дзе і калі? Нешта з гэтым голасам звязанае важнае. Ён сутаргава ўспамінаў, што, і не мог успомніць, пакуль зверху не пачулася. Са склепу на першы паверх 17 прыступак. Некалі вы іх, Віктар Паўлавіч, заплюшчыўшы вочы, прабягалі. Са склепу на першы паверх 17 прыступак. Гукнулася ў падзямеллі глуха, і ён успомніў. Гэта быў голас прывіду, які пераследаваў яго праз усё жыццё, з'явіўшыся ў дзяцінстве. Гэта быў ягоны прывід. У Крэвічаў, старых і малых, апроч сваіх камянёў у мурах замка, былі яшчэ і свае прывіды. У замку іх было столькі, што на ўсіх хапала. Не ўсе яны былі страшныя, ягоны таксама надта ўжо страшным не выглядаў. Але нікога Віктар гэтак не баяўся, як яго. Начныя страхі за клёнамі і зёлкамі выводзіла з маленькага Віктара вядзьмарка Багучыха. Але страхі не адпускалі, і тады Багучыха сказала, што іх трэба спалохаць. Гэтак спалохаць, каб яны, перапудзіўшыся, выскачылі з сэрца. Усе страхі чалавечыя ў сэрцы чалавечым жывуць. Узяўшы Віктара ад бацькоў, якім сказала, што бярэ на ноч да сябе, яна завяла яго апоўначы ў замак. «Адсюль», — шаптала на вуха, нібы сама баялася, «страхі ў цябе ноччу прыходзяць. Тут яны ноччу з цябе выйдуць, а каб ты не памёр ад іх, калі выходзіць будуць, на табе зёлкі». Чалавек звык жыць у страху, і калі раптам страх пакідае яго, чалавеку да смерці жудасна. Бо без страху жыццё адкрываецца яму зусім не такім, якім бачылася, калі баяўся. Вып'еш зёлкі, і ўсё ў свеце ўбачыш не гэтакім, якім яно табе здаецца, а такім, якім яно ўсё ёсць. І не разарвецца сэрца ад страху. Толькі да відна тут будзь, не ўздумай да хаты збегчы, ваўкалак дагоніць і загрызе. Калі Багучыха, прамармытаўшы яшчэ нейкі заклён з малітвай, у яе і для чыстай, і для нячыстай сілы адны і тыя заклёны з малітвамі былі, пайшла, пакінуўшы Віктара аднаго пасярод замкавага двара, ён спалохаўся адразу. Так што сэрца зайшлося ад страху, і каб яно не разарвалася, ён выпіў зёлкі. Лёг між камянёў, схаваўшыся за імі так, каб ваўкалак з кутняй вежы яго не заўважыў, і глядзеў у неба. Над замкам неба было зусім не такім, якім было над стогам каля Багушоўскага лесу. Там яно плыло велічна, было такое, нібы абяцала і яму, і дзеду, і ўсім, хто жыве і глядзіць у ягоную зорна-залатую плынь, цуд, свята ў Божым свеце, а тут, калі і быў цуд, дык не святочны. Нерухома стаяў, увагнаны ў нябёсы над кутняй вежай, зорны кол. А вакол яго шалёна круціліся, нібы ў віры, сузор'і. І кожная спрабавала зачапіць, раскідаць, скінуць з неба сузор'е іншае, быццам яно ці замінала яму, ці займала ягонае месца. Ва ўсім небе, колькі бачыў яго Віктар ад кутняй да княскай вежы, ішла вайна. Ваяр, развярнуўшыся, дзіду за дзідай кідаў у казла. Бык падымаў на рогі барана, змей перакульваў малы воз, вялікі і малы сабакі гналіся за аратым, адзін з касцоў біўся з аднарогам, двое другіх змагаліся з блізнятамі. Два браты палявалі на жорава, па Божым шляху ляцелі і скублі адно адное зорныя гусі, буслы, шпакі, ластаўкі.
Вогненнае пер'е разляталася ва ўсе бакі каметамі, астэроідамі, метэорамі, адны з якіх паглыналіся сонцамі, іншыя, выбухаючы, падалі на планеты, знішчаючы на іх жыццё. Неба грымела і палала. Бліжэй да небасхілу, наліваючыся крывёй, якой набракалі муры крэўскага замка, набіралі чырвані тыя камяні, паміж якімі ляжаў нерухома, гледзячы ў крывавы вір нябёсаў, маленькі хлопчык. На адзін з камянёў упаў месячны цень. І гэткім самым, як ягоны месячны цень, выглядаў прывід, што паўстаў перад Віктарам. Быў ён у ботах з ялавай скуры з хромавымі халявамі, у сініх з малінавым кантам галіфэ, у зеленковага колеру гімнасцёрцы, падпаясанай скураной дзягай з кабурой на правым баку і ў сіняга колеру з крапавым аколышкам фуражцы. Маёр Вырак, адной рукой дастаючы з кішэні гімнасцёркі чырвонае пасведчанне з адціснутымі на ім мечам, сярпом і молатам, другой рукой выхапіў прывід пісталет з кабуры. І па рухах ягоных відаць было, што гэта самае прыемнае з усяго, што даводзілася яму рабіць і тады, калі ён маёрам быў, і цяпер, калі стаў прывідам маёра. Устаць, не рухацца. У мяне загад расстраляць Віктара Маргера, сына ворага народа. Твар прывіда плыў у месячным святле, як у рацэ, калі глядзіш на ваду складкі, але Віктар пазнаў яго па ўчэпістых, якія глядзелі не міргаючы, рознакаляровых вачах і вузкім, як бы завостраным носе. Гэты прывід быў тым чалавекам у ботах з ялавай скуры з хромавымі халявамі, у сініх з малінавым кантам галіфэ, у зелянковага колеру гімнасцёрцы падпаясанай скураной дзягай з кабурой на правым баку і ў сіняга колеру з крапавым аколышкам фуражцы, які прыехаў у чорным варанку, каб арыштаваць і завесці на суд тройкі ў маладзечна бацьку Віктара. Да сцяны павёў пісталетам прывід. Да бліжэйшай, каб не хадзіць далёка. У яго бацькаў пісталет. Адкуль у яго бацькаў пісталет? Ён забіў бацьку і цяпер з'явіўся, каб з ягонага пісталета забіць мяне? Бліжэйшай сцяной была заходняя, на сутыку якой з паўночнай узвышалася княская вежа, а недалёка ад вежы пралом у сцяне, праз які Віктар па 10 разоў на дзень забягаў у двор замка. І можна было б паспрабаваць праз гэты пралом выскачыць, але ў ім стаялі, нібы чакаючы яго, прывіды крыжакоў. За спінай Віктара прагульвалася па паўднёвай сцяне, каб скінуць гэтай ноччу ягоны камень, чарадзейка ў белай сукні. Ва ўсходняй сцяне разгараўся прывід вогненнага ваўкалака. Неперакрыты шлях быў, калі не лічыць прывід маёра, які, расставіўшы ногі, стаяў перад Віктарам, толькі да паўночнай сцяны. Яна была вышэй за 3 астатнія, занадта высокая, каб на яе ўзабрацца. Хіба што па лесвіцы ў княскай вежы, якая абрушаная на другім паверсе, але па яе абломках можна і вышэй ускараскацца. Мітусліва шукаў Віктар шлях да паратунку, і пакуль ён выбіраў яго, прывід стрэліў. Віктар бачыў, як пырснуў з пісталета агеньчык, як вылецела куля і, падляцеўшы да яго, завісла, як залацістая пчала, нібы вырашаючы, куды ёй далей ляцець. І рэзка павярнуўшы ўлева, дзе стаялі ў праломе заходняй сцяны прывіды крыжакоў, паваліла аднаго з іх на цагляны друз. Гэта быў бацькаў пісталет. Імянны пісталет бацькі, якім яго ўзнагародзілі за тое, што ваяваў з ворагамі, а не страляў сваіх. Вось і стрэліў пісталет так, як бацька б стрэліў, а прывід маёра Вырака, убачыўшы, што Віктар стаіць, як стаяў, падумаў, пэўна, што ўпершыню ў жыцці прамахнуўся. Яшчэ шырэй расставіў ногі, каб лепш прыцэліцца. І Віктар нырнуў пад ягонае галіфэ, слізгануў між ног, пракаціўся па траве да княскай вежы і скочыў у яе падзямелле. «Лаві яго! Лаві!» Кінуліся да вежы следам за ім усе прывіды, што жылі ў замку. Крыжакі, чарадзейка, вогненны ваўкалак, душы забойцаў Кейстута.
А ён у цемры нічога не бачыў і ніяк не мог знайсці лесвіцу, што вяла наверх. Абдзіраў, шукаючы яе далоні аб шурпатыя камяні сцен. Нарэшце намацаў прыступкі і пабег па іх усляпую, памятаючы, як лесвіца ў сцяне закругляецца і колькі ў ёй прыступак. Вось тут яны павінны былі б скончыцца, бо далей лесвіца абваленая, а прыступкі ўсё не сканчаліся. І ён бег, дабег да сваёй школы, у падворку якой стаяў п'едэстал, з якога скінулі помнік Сталіну, да тэхнікума, насупраць якога стаяў помнік Леніну, да інстытута, у двары якога зелянеў пад зялёнымі дрэвамі помнік Герцыну, справа ад якога чарнеў, нібы вёў у пекла уваход у качагарку, дзе Ганна сказала яму, што яна дачка ці купалы Тіберыі, пры якім служыў маёр Вырак, які арыштаваў бацьку Віктара і стаў прывідам. Самым страшным з усіх, якія сніліся Віктару і якіх ён мог уявіць. Прывідам дзяцінства, школы, тэхнікума, інстытута, прывідам усяго ягонага жыцця, якое вярнула яго туды, дзе пачалося. У Крэўскі замак, дзе яму зноў трэба бегчы ў цемры па лесвіцы, у якой няма прыступак, хіба толькі ў самым пачатку, толькі на першы паверх, але ён не мог успомніць, колькі іх, пакуль зверху не пачулася. Са склепу на першы паверх 17 прыступак. Некалі вы іх, Віктар Паўлавіч, заплюшчыўшы вочы, прабягалі. Так, прабягаў. Ён пасунуўся да сцяны, паклаў на яе далонь, адчуў знаёмую, незабытую праз гады шурпатасць камянёў і, кранаючы іх пальцамі, пабег. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тут праз адну можна пераскочыць 12, 13, 14, 15, 16, 17. Тут, дзе некалі былі дзверы на першы паверх, павінен быць праём, але яго няма. А пад нагой яшчэ адна прыступка. Як гэта? Ён добра памятаў, што лесвіца тут, абваленая разам са сцяной, канчалася. Вышэй трэба было караскацца па яе абломках. Можа, ён 11-ю прыступку не пераскочыў? Яшчэ раз 17, але праёму няма. І пад нагой зноў прыступка. 18, 19, 20. На 30 ён перастаў лічыць. Проста бег і бег, не ведаючы, бо не бачыў куды, усведамляючы толькі тое, што бяжыць уверх па лесвіцы без прыступак, што лесвіца ў замку, бо пад пальцамі шурпатая сцяна. Ці гэта неба такое шурпатае? Пабіла яго громам з маланкамі. Ткнуўся ён у спіну задыханай Ганны, схапіў яе за руку і цераз плячо Ганны ўбачыў дырэктара антыкварнай крамы, які ў вялізнай зале з карцінамі і габеленамі на сценах сядзеў на крэсле, што нагадвала трон.